Так, усім прывітанне, з вами Вова Гайдукоў з Кракава. Хто там ужо далучыўся, калі такія ёсць, напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Усім прывітанне, з вами Вова Гайдукоў з Кракава. Так, ну нібыта чуваць. Зараз параскідваю спасылку. Так, пачынаем. Everyone. Пачынаем стрым. Так. Раз. І сюди яшчэ. Так. Блять, дата неправильная на стриме. Сука. Давайте адредагуем адразу. Так, сегодня у нас же 8 сегодня. Так. Угу. И сюда. Так, посылку jeszcze. Так, посылка у X загруженная, у Telegram так само загруженная. На стриме пакуль што, наколькі я бачу, нікога няма. Але калі ўсё ж таки хтосьці прысутнічае, напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Я сёння пачаў на гадзіну раней, чым звычайна. У прынцыпе, сёння планаваў распачаць трансляцыю значна раней, але, на жаль, узніклі іншыя абставіны, якія вымусілі мяне ўсё ж таки пачаць стрым больш-менш вось так бліжэй нашых класычных гадзінаў, о якіх мы з вами спатыкаемся часцей за ўсё. Так. Ну што ж, паколькі людзей пакуль што на стрыме няма, я буду чакаць вашых паведамленняў. У гэтым часе, пакуль нікога няма, я пастаўлю відэа, якое у нас было замоўлена яшчэ у мінулы раз. Так, дарэчы, з навінаў хутка павінен выйсці відос інтэрв'ю на канале Наскавец, дзе мы са Зміцерам правялі невялічкую размову. Так.
Так. Где видосик, наш видосик? YouTube. Вось. Вось оно наше родное. Так. Так и так. Нагадываю, что актуальная чарга у нас зараз другая. И у нас замовлено видео по другой с каналу «О чем шепчут улицы». Называется «О чем шепчут улицы» / Янка Дорошенко / Звездный путь / ссоры / конфликты / комментарии / скупка Який там тайм-код у нас був? 3.27. На ім ми спинилися. Зараз протягнем. Так, я собі яшчэ выведу чат асобна. Тут у нас текст. Я спадзяюся, трансляция не будет тормозить, потому что траблы з интернетом усё яшчэ не направленные. И я сяджу з Wi-Fi стрымлю. Так. Да, блядь. Вітаю, прывітанне. Реаліте. Ну что ж, пачынаем глядзець відэа. Вось яно. Дакладней працягваем. Мы там пачалі, і пачатак быў просто ахуительны, таму што Дорошенко паспеў раз'ебаць усю сваю кватэру, просто няўдала павярнуўшыся на 90 градусаў у бок. І вось гэтаму чалавеку з прычоскай так бы мовіць, адлюстраванай ад таго месца, дзе яна звычайна прынята знаходзіцца. Ён бараніў рэчы Дорошэнкі, асабліва гэтую хуйню круцілку, як она называецца, спіннер, каб Дорошенко не звар'яцеў і просто не пачаў зубамі грызці, у тым ліку яго. Ой, выбачаюся, тут гук трэба ўключыць. Все, питання нема. Хотел спросить, откуда это у тебя пошло? Ну, виховувала мене бабуля, ось, яшчэ з ранніх гадоў. А пайшло яно, ну, бабуля чытала вельмі шмат па-беларуску, я чытаў вельмі шмат па-беларуску, а потым настаўніца бабуля вельмі шмат чытала рэпу па-беларуску. Показала, ось, ну, як настаўнікі зараз І укладаюць. гэта быў момант, калі я ўпершыню пачуў ейны водар. Большая колькасць настаўнікаў, гэта настаўніца па-беларуску, размаўляе па-беларуску толькі на уроках беларускай мовы. А яна выйшла з урока з усімі настаўнікамі па-беларуску. На вуліцы па тэлефоне па-беларуску. Я такі вау. Гэта так мажліва. Ну і неяк захацелася адрознівацца ад усіх. Не буду я гэта скрываць, што шмат рускамоўных... Так, то бок ты просто хацеў быць палескім не так усікам. Таму што, ну, усялякага роду фізычныя адхіленні развіцця, яны вас, палешукоў, звычайна не здзіўляюць. Гэта прырода вашага існавання. А вось быць беларускамоўным рэперам, гэта ўжо такая сур'ёзная параза апарату нервовай сістэмы. Рэпераў там у горадзе, у Беларусі, у обласці, а хочацца, каб беларускі рэп гучаў. Ён існаваў да гэтага і да мяне. І... Маргінез зайздросціць поспеху нашага караля.
Не, поспеху нашага караля наўродскага я не зайздрошчу, толькі магу парадавацца. Пісалі шмат людзей, але тыя людзі, на жаль, такія, ведаеш, з пярчынкай, скажем так. І ось, і Хуінкай. хочацца паказаць, што рэп можа быць асэнсаваным, па-першае, па-другое, па-беларуску. Мгм. Ну, расскажи вообще про семью, может, семья, ты говоришь, бабушка по-белорусски Ну, говорила. яна не то, што размовляе, яна Больш сям'і няма. 40 гадоў Усіх чальцоў сям'і, што не размаўлялі па-беларуску, Янка Дарашенко просто скруціў у барані рог, выціснуў з іх усе сокі і выкінуў, патапіў у бліжэйшым балоце. працавала ў педагагічным каледжы Мгм. настаўнікам біялогіі з біялогіі. Вешаў у іх на слупах там, ну ведаеце, як пазняк Зянон хацеў у 90-е гады правесці. І не склалася. Дарэчы, у мяне ніяк, я з дакладнымі навукамі не сябрую, гэта не маё. Я такі гуманітарый больш. Там мовы, гісторыя, там грамадазнаўства. Ось. А яна просто чытала па-беларуску шмат і з такім дыялектам размаўляла, і я неяк захапіўся вось гэтым. Яна ў вёсцы жыла шмат гадоў. Яна дзіцяці вайны, бо яна нарадзілася ў 40-м годзе і прайшла вось за свае 5 год жыцця Вялікую Адчынную вайну. Понятно. Дарашенко павыкалваў ім трэцяе вока. Так, ён спачатку выкалаў сабе адно, потым ім павыкалваў, і адно з гэтых вокаў, якое яму найбольш спадабалася, ён уставіў сабе, але, на жаль, яно не да канца пасавала пад ягоныя чарапныя характарыстыкі, і гэта таксама дае пра сябе ведаць. Давай про соцсети твои поговорим. У тебя есть 2 YouTube канала. Один на 517 подписчиков. Популярны, да. Второй на... Бля, мне падабаецца, як гэты чал прыйшоў да Дарашэнкі рабіць інтэрв'ю і чытаю просто пра яго інфу з чату ГПТ, якую ён толькі што нагугліў, такі тыпу, ну, так, я бачу, у тебе тут 2 канала, Янка Дарашенко і Дарашенко Янка. Які з гэтых каналаў твой сапраўдны? Ці мне трэба арыентавацца на юзернейм Ігор Макар? 3 и 11. Да, там так склалася, што вось той першы, які 517, быў спачатку прызначан для музыкі. Угу. А потым у 19 А потым для рэпа. годзе я завёў канал пра тэхналогіі, у 20-м манетызацыя была, і до 22-го года была манетызацыя, можна было, ну, нават не 17-гадоваму хлопцу, 18-гадоваму, блин, тебе там $100 капнула, сидзіш такі, здымаеш відосы, там потым рэкляма, а потым манетызацыю абрубілі, ну, я падумаў, паставлю ўсё на кон. Дарашенко, калі $100 капае, трэба абраціцца да венеролага. Поставлю все на музыку, все распрадам, там відэа, фото, абсталяванне, і буду займацца тым, што мне і зараз вось моя творчасць у музыцы прыносіць грошы, не мае аўтарскія песні, а тое, што я пишу на заказ людям. Ну да, я хотел сказать, вот ТикТок, Инстаграм, как бы я так немного полазил, посмотрел, у тебя как-то... Вось гэты лысы гак выглядае як бацька, які хоча надаваць піздоў свайму сыну аўтысту. Дарашенко і ёсць ягоны сын. Але паколькі гэты чал сам аўтыст, ён пра свайго сына нічога не ведае і чытае ўсю інфу з тэлефону. Ну, карацей кажучы, вось гэтую хуйню нам даслалі ўзамен Эту хуйню нам даслалі ўзамен на Мікіту Мелказёрова. Прывыкаеце цяпер гэта наш дуть. Тут пакуль што, канешне, не шмат падпісчыкаў, аўдыторыя невялікая, але з цягам часу сітуацыя зменіцца. Захуёвы рэп. Так. Прывітанне з вёскі Калішкі. Калішкі. В Ютубе одно. А это большие калишки ці малые? ТикТоке там песни, в Инстаграме там вплоть до того, что ты у людей на клип деньги просишь.
Ну, разнообразие. Ну тогда трэба ж, ну слухай, калі на тебе подписывается чалавек, ён жадае слідкаваць. Блін, а што якія дзеянні вы б прадпрынялі, калі б да вас на вуліцы падышоў Дарашенко і пачаў вымагаць у вас грошы на хлеб? Мелказёраў зайшоў з другога аккаунту. Ідзі нахуй. з табой. І калі ты прапануеш ему перайсці на іншую сацыяльную сетку сваю, ты павінен сказаць, чаму на гэту сетку ён павінен пісацца. У інстаграме там такое жыццёвае, тэлеграм там максімальна жыццёвае, там просто кружочак я прачнуўся, кружочак я паеў, кружочак я там вучуся ў каледжу, кружочак я на працы. І іншая справа кружочак на канале Янкі Дарашэнкі, дзе ён такі просто глядзіць у камеру. Работаем. О, блин, Пінск, рэп круто, беларуская мова. Гэта нашмат цікавей глядзець. Я думаю, вы пагадзіцеся. А на Ютубе там чисто вось, ну, тое, што па творчасці канкрэтна па музыцы. Новы трек, там новы кліп, што-небудзь такое. Ну, А TikTok гэта вось аўтарскі блог пра ўсё па-беларуску, не толькі там пра музыку, пра ўсё па-беларуску. Ты еще учишься, Да. работаешь, Да. и как хватает времени на все это? Ну, слухай, выгаранне ва ўсіх людзей ёсць, я просто... Але я не чалавек, таму не ведаю, што гэта такое. Такі, я люблю цішыню. Я вельмі странно для мяне, што я у культуру пайшоў, там, дзе кожны дзень свята, кожнае свята ты ў цэнтры ўвагі, а я вось люблю у цішыні паработаць. Але, ну, хочацца не... А калі прыехала Скаймэра і пачала гучна чытаць сваю рэпчыну, Янка Дарашенко не стаў з гэтым мірыцца, і пасля іхняга сумеснага стрыму Скаймэру ніхто больш не бачыў. Ну, ты вучышся, а хочацца нейкую змену абстаноўкі, што ты там прыйшоў кожны дзень, вучоба, вось, адкаваўся на падпрацоўку. Как в колледже к тебе относятся? Да, нормально. Я скажу честно, не рву дупу за адзнакі, і я лічу, што лічбы... Ну яшчэ б ты яе рваў. Каб твою дупу парваць за адзнакі, трэба, блядь, заінвеставаць у некалькі якіх-небудзь беларускіх скіноў ці проста у мясцовых губазікаўцаў, мянтоў, каб яны прыходзілі і проста цэлай камандай браліся з двух бакоў вось так і цягнулі як рэпку. Толькі тады гэтую рэпку можна разарваць за адзнакі. Так-то самому сабе я лічу гэта мала праўдападобна. Хаця вось з іншага боку, магчыма, Дарашенко мацуецца. Паглядзіце на ягоныя рукі. То бок, магчыма, ён і быў бы ў стане так самастойна self-penetration такі здзейсніць. Як вы думаеце? Ну, галоўнае, што чалавек умее. Ты можаш знаць тэорыю там вось так, просто быць тэарэтыкам, а на практыцы ты можаш быць вось такі нулік. Пагэтуль я больш практык. Так, на практыцы ты можаш быць ого-го, а на справе ты вось, як бы ведаеце. Ну, у каго не было. Пакуль я не паспрабую сам, паспрабаваў, не атрымалася, тады я пайду там чытаць нейкі мануал ці нейкі там артыкул пра гэтую справу, якая не атрымалася. Гэтуль, ну, пад знакам там я не стараюся асоба, я больш там па конкурсам, па песенкам, па удзелу ў канцэртах, то бок больш практыкі. Ты ж еще, по-моему, если не ошибаюсь, подкасты вел. Блин, паглядзіце. То бок Дарашенко ўжо яго паспеў пакусаць, ці гэта ён яму з лакціны проста уебаў. Таму Дарашенко сядзіць зараз ціха так інтэлігентна гутарыць. Я думаю, што Дарашенко вось у баявых умовах ён быў бы проста машынай па забойстве расейскамоўных. Ты ж еще... Я думаю, ён яшчэ сябе пакажа у новай Беларусі будучыні. Если не ошибаюсь, подкаст. Прикиньте, вы проронили расійскае слово ці русізм на вуліцах Менску. І тут падыходзіць камісар Дарашенко, і наступныя некалькі гадзінаў ён просто вас катуе, блядь, у сваім пакойчыку, у сваёй студыі, дзе вас ніхто не пачуе, таму што там працуе добрая
гукаізаляцыя вось гэтай пірамідкі, і ён пачынае вам просто ламаць пальцы, блядь, адзін за другім, раз, блядь, за Купалу, 2, сука, блядь, за Коласа, 3, нахуй, за Караткевіча, 4, блядь, за Богдановича, 5 за Васіля Быкова, нахуй, і потым пачынае вас ебаць, блядь, а гэта, блядь, гэта за... Гэта табе за, блядь, Дастаеўскага, таму што гэта таксама беларускі пісьменнік, і пачынаецца гэтая хуйня цэлы дзень, пакуль ты просто фізычна, фізіялагічна не забудзеш, як карыстацца як карыстацца расійскай мовай. Кола, я покакал, Кола, я извиняюсь перед сотрудниками, бла-бла-бла. Я спадзяюся, гэта нейкія рэальныя кампазіцыі музыкальныя. Мелказёраў нават з другога аккаунту атрымоўвае піздоў, але ўжо ад палескіх мутантаў. Ну, вось глядзі, яны на канапе зараз сядзяць. І у седзячым стане складана ацаніць памеры, габарыты проста. Але мы бачылі іх на вуліцы. Дарашенко мог бы проста яго нагой пнуць, і на гэтым кар'ера чарговага мелказёра бы просто скончылася. За Богдаўныча і за Ясеніна, так, за Ясеніна ён будзе трахаць, блядь, усіх у задніцу, усіх расійскамоўных. Вось гэта добрая была праграма БНФ, а не гэта вось у нас дзяржаўная мова, гэта азначае, што чыноўнікі могуць размаўляць па-беларуску, павінны размаўляць па-беларуску, але калі да іх звяртаюцца на іншай мове, то яны павінны перастроіцца, спецыяльна адаптавацца, што гэта не рэгулюе канкрэтна, на якой мове павінны размаўляць людзі на вуліцы. Гэта ўсё хуйня. Вось для Дарашэнкі зараз у Беларусі 2 дзяржаўныя мовы, і гэта азначае, што толькі на гэтых 2 мовах можна размаўляць. Але калі станецца так, што ў новай Беларусі будучыні беларуская мова зробіцца адзінай афіцыйнай, то я б не хацеў на вашым месцы, спадары масквароты, сустрэцца з нашым палескім геніем рэчытатыву на якой-небудзь з вашых правінцыйных ці сталічных вуліцаў. Ставіў раньше. Я веду зараз, просто няма гасцей на падкаст. Скончыліся госці. Давай я прыйду на твой падкаст. Спачатку там былі... Ты што, не чуў пра мяне ніколі? Гэта ж я, Вова Гайдукоў, фрык-стрымер з Кракова, Маргінез. Прыемна пазнаёміцца, Янка. Запісана Вось было... прыкіньце, ён зараз зойдзе на стрым, а тут я сяджу і піяру яго. І ён скажа дзякуй, як на тым стыкеры, і мы правядзем сумесны эфір, Внутрі магчыма. падкаста яны выходзілі, а потым госці скончыліся. Что вы там, о чым вас? Я завёў падкаст, калі я беларусы па-беларуску размаўляю, захацелася распавесці пра такіх жа беларусаў, якія размаўляюць і нейкую творчую дзейнасць вядуць. Там вось той перакладае фільмы на беларускую мову сам, за свае грошы сам, нейкі мае там акторскі талент перагучкі. Перакладае. Тая піша песні для фільмаў. Папулярны саундтрэк фільм, яна перакладае на беларускую мову. Там той мемы перакладае, там нейкія смешныя гісторыі. Вось пра гэта хочацца распавесці людзям, паказаць, што беларуская мова гэта не толькі там гісторыя Беларусі, беларуская мова. Там прадмет у школе. Гэта, людзі гэтым жывуць. Понятненько. Давай пройдемся по таким каверзным вопросам. Давай, я гэта... Людзі гэтым жывуць, але калі вы размаўляеце па-расейску, то вы будзеце беларускай культурай паміраць. Блять, суки, ёпта. Я гэта вельмі люблю, я прям гару жаданнем, да. Ніхто просто не... Вы будете гарэць маім жаданнем. Ты сам сказал, что будешь затрагивать эту тему, и я решил первую. Давай по поводу кедов. Кого? Кедов моих. Сейчас процитирую твой комментарий. Янка, ты промазал, ты хотел яму поебали дать плеуху. Цікава, ці пагадзіцца Дарашенко позвать на подкаст Фрэна.
Я думаю, Фрэн не ў стане будзе утрымацца ад таго, каб пачаць распавядаць пра хлопчыкаў у трусіках, якіх кідалі на кулямёты з паловай дзелдана, або пра смаленскую мову. І Дарашэнку такое не цікава. Ён палітыкай не інтарэсуецца. О, я чакаў. Трек без смысла, да и Мгм. клип тоже. Во-первых, Мгм. ошибок очень много. Мгм. Так, трек без смысла, да и клип тоже. Лично я пишу совсем другую музыку. Не позорь Пинск. Даже тон в ноту не попал. Я писал специально с ошибками, как и там. Мгм. Кто сводил, бит режет уши, не позорь Пинск. Мгм. Блять, ён замест того, каб заскрыніць каментары, ён іх перапісваў, блять, спецыяльна сабе ў нататнік. Каб перад Дарашэнкай, блять, сядзець пяліцца ў тэлефон і чытаць. Мабыць, гэта ўсё ж такі баця Фрэна. И Из іншага было боку. время, да, ну, до последнего, наверное, ты с моих соцсетей вообще не слазил, где я только выкидываю какой-то пост, ты вечно что-то комментируешь, что-то лезешь куда-то. Пайшоў ты Я- нахуй, блять, Люблю Дарашэнка. слідкаваць за тымі людзьмі, якія развіваюцца. Ну, для мяне, ну я не ведаю, як у тваёй задуме творчай гэта кеды павінны былі стрэльнуць, але для мяне, ну гэта да, гэта крынжовенька атрымалася. Я зноўку ж, я слухаю толькі олдскул рэп. Я выказаў сваё меркаванне. Наконт пазорыш Пінск, ну я там быў не адзін. Па-першае, да. І ну рэальна, А што за кеды, я нейкі мем прапусціў? Калі гэты відос выйшаў? Год таму. Літаральна, мы глядзім яго год пасля таго, як ён выйшаў. Ну, амаль што. Гэта інтэрв'ю то алегорыя на цесака. Ну, тут пакуль што не ясна, хто да каго прыйшоў, так бы мовіць, і замала персанажаў у кадры. То бок пакуль выглядае на тое, што Дарашэнка гэта, як гэта называецца, нажыўка, на якую злавілі вось гэтага лысага інтэрв'юера беларускага у вышыванцы. І потым вось з гэтай канапы вылезе труп Скаймеры і пачне проста дапытваць гэтага персанажа, вось о чом шэпчуць уліцы, навошта ён прыйшоў да хлопчыка, якому 32 гады, ён чытае рэп. па фактах, пра што песня, вось я ў цябе спытаю. Песня? Блять, а вот чаму ты не спытаў Скаймеры пра тое, пра што ейная песня, пра вялікую задніцу? Написано Вось за гэта было б цікавей паслухаць. 15 минут. Так, Простебать просто все нахер. так. Похожее, которое на тот момент как раз вот и были сучки, деньги, Мгм. про что Там люди и кросы, писали. бургер. Да. Так, усё тое, чаго мне, як беларусу, сапраўднаму ніколі не даставалася. Всякая фигня такая. Расскажу, никому не рассказывал. Пацаны приехали раньше, сейчас не знаю, ведут они, не ведут, топовый Пинск. Ну ведаю, яны зараз там не актыўнічаюць. Да, Бля, мне здаецца, у Пінску неяк занадта шмат культурнай актыўнасці вось для Пінску. Колькі там людзей ты жыве ў прынцыпе? Там же, па-мойму, 2,5 калейкі. Адкуль іх столькі, блядь, арганізацый у нейкі топавы Пінск? Як можа ўзнікнуць топавы Пінск у горадзе на 2,5 чалавекі? Тыпу, які там топ? Вось это адзін чалавек, блядь, ці што? Пра што гаворку весці-то? Получается, я их пригласил. Ну, тыпу, каб знайшоўся нейкі топавы Пінск, павінен быць пінскавы маргінез. І мне цікава, Дарашэнка належыць да гэтага маргінезу? Ці мы за ўвесь час нашых праглядаў ягонага контенту так і не дабраліся яшчэ да дна, да самага нізкага ўзроўню культуры Пінска гости, мы сидели, і палезся наогул. пили чай, и я говорю, типа, пацаны, вот вы как более молодежно, что, типа, можно было бы сделать? Я сидел, включал минусовки, они такие, типа, вот этот минус, типа, крутой, Мгм. под него можно. Я такой, типа, ну, можно что-то попробовать, типа, для меня тоже новенькое. И, короче, что, они мы попили чай, разошлись, они говорят, типа, все, если еще и клип снимешь, типа, мы поможем пропиарить его. Ну, у них же там 500 Ну, да, там, тысяч или да, лям да, что-то да. подписчиков был. Говорит, мы все поможем сделать.
Я такой, окей, в этот же вечер за 15 минут я написываю этот беспонтовый, бессмысленный текст, как ты сказал. Еду к Андрею, мы записываемся, и он говорит, надо снимать клип. Я сажусь, придумываю за вечер полностью сюжет, что я хочу в этом видеть. Езжу, договариваюсь с байкерами, байкеры предоставляют еще и лимузин. З байкінами? Байкіни гэта як барбоскіни, типу. Езжу, договариваюсь с байкерами. Байкіни плюс у чат. Байкеры предоставляют еще и лимузин в придачу. С корешем, у кореша на студии, у него тату-студия своя, у него снимаем. И подтягиваю людей, там еще операторов. Клип стоил $100, не больше. Типа... А гэта ты самыя $100, якія капнулі з хуя Янкі Дарашэнкі. Вось прямо ў рот. С куфа справа. Я показал хорошую картинку бессмысленным треком, и типа у нас в городе такое никто не сделал. И может... Так, добрая картинка, бессэнсоўны трек. Хто б гэта яшчэ мог быць у Пінску і аколіцах? Нават нічога ў галаву не прыходзіць. І нават я не магу зарыентавацца, які з элементаў на экране мог бы дапасавацца да такога апісання. Пока еще не сделаю. Ну, значит, слухай, я ставлюся сур'ёзна до музыкі, і я Так, гэта заслугоўвае павагі. Там, наверное, все не зразумелі. Я ставлюся сур'ёзна да музыкі, а вось да рэпу. Ну, поржали мы тогда все знатно. Да рэпу я ставлюся гіперсур'ёзна. Плюс закинули еще, как типа на самон там вяжет. Сказать честно, мне реально подгорело, потому что я ведал шмат... Ну, Ён, паглядзіце, нават прыўстаў, таму што тэмпература анусу паднялася і трэба было трошки рух здзейсніць, каб ахалодзіць шмат таких выканаўцаў сваё ачко. Пішуць там рэпы нідзе не гэта, я таки бачу. Так, текст говно, біт говно, аўтатюн не ў ноту. Это так было задумано? Паглядзіце, як ён апусціў вочы, робіць выгляд, быццам бы ён чытае нешта, пакуль яго папускае гігачэт паляшук злева. Просто ён нават пра свае акуляры яго не бачыць, таму што ён настолькі мелкі підарасік. Так, ці ведаюць яны такую філазофію, што жыда-бальшавікі камуністы кідалі маленькіх мальчыкаў па 16 годзікаў на нямецкія кулямёты з чакушкай хлеба. Так, гэта яны і ёсць тыя самыя мальчыкі. Там, дарэчы, загінуў дзед Дарашэнка. Дзед Дарашэнка загінуў на Валыні. Ё-маё, гэтая гутарка вельмі нішавая. Да ладно, 580 праглядаў гэта больш, чым на любым маім стрыме. А мае стрымы яны ніяк не нішавыя, яны самыя папулярныя у беларускім сегменце Ютубу. Человека может спросить. Ну, там яго шмат, значыць. Ось, я таки думаю, 4000 праглядаў. А у таго таленавітага чалавека, майго сябра, там 101 прогляд, и то это все мои слова. Так, оно же всегда так. Чем ты говно это выкидываешь, они же все это испортят. А я ставлю все серьезно. Ну, а серьез люди не разумеют. Никому зараз. Это не надо. Мы тоже... Зараз усе хочуть там постыбаться. Ну, такое поколение зараз. Мы снимали сейчас клип, недавно у меня вышел. Вот. Бля, есть адчуванне, что Дарашэнку 500 год, и ён сапраўды ведае, пра што кажа. А, я бачу. Ён прыйшоў до нас з вялікага княства літоўскага. Ой. З Галицко-Волынского княства. Мы тоже заморачивались, мы вечер потратили, там до часу ночи снимали. Я говорю, надо делать попроще. А Андрей заморачивается, говорит, нет, нам по пару раз переписывали. Типа, я говорю, вот будешь стараться. Янка Дарашенко – это той человек, у якога у кватэры знаходзіцца крыж і ў фрасінні полацкай. Никому это нахер не надо. Сделаешь на этот и будет... У меня есть такой приклад, когда мы сняли самый первый там клип. Мы зняли, як я сказал, сябра, фотик ёсць, он кажа, да. Давай походим по ленке, поздымаем, ты по я рэп читаю. Угу. Блять, Дарашэнку было сорамна прызнацца свайму сябру, што ён здымае рэп-кліп, таму ён
наебаў яго, сказаў яму проста яго здымаць, тыпу ён чытае рэп, а насамрэч ён не чытае рэп, каб ніхто нічога не заподозрыў. Праз паўгады ён на дзяржаўным тэлебачанні на Беларусь 4 Брэст. Я гляджу 10 000 праглядаў за паўгады, я гляджу, думаю, блин, мне неяк сорамна. Дарэчы, алоэ, прывітанне, я цябе даўненька нібыта не бачыў на канале. Як твае справы? Блядь, як же шкада Мелказёрова. Вось уявіце сабе, вы ў мінулы жыцці бралі інтэрв'ю ў Ціханаўскай, Латушка ды іншых дзеячоў з псіхічным адхіленнем, а зараз ён змушаны рабіць тое ж самае, але без грошаў і праглядаў. Я лічу, што наадварот ён зараз пражывае сваё найлепшае другое жыццё, і ў яго ў запасе ёсць яшчэ 7, таму што ён коцік. Цікава, колькі бульбашоў здольныя пагутарыць з Дарашэнкам па-беларуску. Ну, на экране мы бачым літаральна беларуса, сапраўднага мужика духа злева, які гатовы просто ламаць косці за беларускую мову, просто разгрызаць глоткі, блядь, просто своими руками задницу разрывать за адзнакі, але не сабе, а просто, блядь, любому человеку, які на вуліцы сустрэнецца і будзе на неправільным дыялекце пиздзець. І вось Вірджина нейкага у вышыванках, блядь, абклеенага, як Наста Базар прыйшоў, блядь, паказаць, што ён беларус, ніхуя беларускай мовы не ведае, просто нейкі, блядь, таджык, нахуй, з петлічкай і тэлефонам у руках. У якім там інфа пра Янку Дарашэнку з Джиміні, як у Олега. Вось мы бачым сутыкненне упершыню, блядь, у каляровым, так бы мовіць, выглядзе просто. Сапраўдны беларусы злева Палішук і Гігачэт, і справа нейкая хуйня, блядь, размазаная, з пабітым локцем да таго ж. Дароўкі, та складаны час перажываю, працу часова страціў, з дзяўчынай разышліся, 7 год разам былі. Праз некалькі месяцаў трэба пераехаць на хату іншую або ў горад іншы, ад фінансаў залежыць. Ну што ж, спачуваю табе, спадзяюся, выйдзеш з гэтай вады як гусь, яна з цябе проста сцячэ. І таксама цекчы по табе будуць іншыя дзяўчыны, больш вартыя цябе, да якога полу ты б не належыў слэш-ла. Таму так. Жадаю паспяховага пераезду. Але ўжо знайшоў новую дзеўчу. О, вось, ахуенна. Так гэта і трэба вырашаць заўсёды. Праўды мы разам бедныя, што гамон, але шчаслівыя. Усё будзе ок, не дэпрэсу. Цудоўна, рады гэта цябе чуць, чытаць. Самому стало. Мы там зняли гэта за гадзіну. Я там намонтировал вось так, неяк так, все націснув, готово. А потым іншы кліпы, які там сцэнарый, давай там придумаем то. 2000 праглядаў. Блядь, Янка Дарашэнка здымаў кліп у Пацука, кажучы свайму сябру здымаць тыпу ён чытае рэп, на відэа забылі захаваць. Або іншы варыянт, націснулі на кнопку, а яна не націснулася, і яны цэлы дзень так прахадзілі, здымаючы кліп, а скончылася гэта нічым. Таму Дарашэнка вырашыў скласці кліп са сваіх кружочкаў у тэлеграме, дзе ён сядзіць без майкі, ці рабіць свае валосікі на галаве і глядзіць на Езуса. Як ты, маргінезік, як вучоба, што чуваць? Добра ў мяне ўсё. Паціхонечку расцем. Дыплём свой атрымаў літаральна на днях. Засталося толькі падацца на магістратуру туды ж. І у мензычасе, як то кажуць, стрыміць
Вось у нас цэлае лета з вами ёсць на тое, каб сядзець, праглядаць відэа Дарашэнкі, каб лутаць данаты вашы, весяліцца, падрубаць конфы. Часу цяпер трошкі больш у мяне ёсць. Ну, У прынцыпе, нейкая ратацыя аўдыторыі нават адбываецца, таму што я гляджу зараз у чаце сядзяць часта людзі, якіх ніколі на маіх стрымах раней не было. То бок новая аўдыторыя прыходзіць, старая адвальваецца паціхоньку, але перыядычна некаторыя са старых гледачоў, залдоў таксама завітваюць, і гэта прыемна. Віншую выдатна, дзякуй, дзякуй. Але я, так бы мовіць, за адзнакі дупу рываць не люблю. Я люблю толькі рваць дупу камусьці іншаму. Таму давайце далей будзем глядзець відэа чалавека, які са мной у гэтай справе салідарны. Гэта падпісота Петрухіна. Да ты сам, блядь, галоўная падпісота Петрухіна. Ніхто, блядь, на маім канале не вымаўляе нават такога слова, як Петрухін. Людзям скажаш Петрухін, яны скажуць, што, блядь, хто, што гэта такое? Што Петрушка, блядь, мабыць, прыправа такая, я не ебу, хто такі Петрухін. І толькі ты вылазіш, блядь, высіраешся ў чаце, пачынаеш, блядь, усіх называць Петрухінамі. Мабыць, гэта таксама фейкі, блядь, Петрухіна. Магчыма, цяпер такая ў нас мейнстрым-тэорыя пра мой канал. У мяне ў чаце сядзяць фейкі Петрухіна, і палова з гэтых фейкаў Петрухіна гэта мае фейкі Петрухіна, таму што Петрухін гэта таксама мой фейк. Хуй ведае, што ў вас зараз у галаве адбываецца. Аматары Петрухіна асабліва на маім канале не затрымліваюцца, таму што Петрухіна глядзяць людзі ў гадах. Ім не падабаецца фармат стрымоў, звычайна. Прытым я не маю абсалютна ніякіх прэтэнзіяў да Петрухіна, у нас проста контент розны, блядь, у нас аўдыторыя розная. Абсалютна ніяк звычайна не перасякаючыся. Я больш скажу, блядь, людзі аматары пазняка, гэта далёка не мая аўдыторыя. Нягледзячы на тое, што я сяджу і падсмоктваю ў любой зручнай і нязручнай сітуацыі. У мяне аўдыторыя унікальная. Вось вы на ніводным стрыме, нідзе больш у інтэрнэце, канкрэтны гэты набор юзераў не сустрэнеце. Гэта унікальныя людзі, якія прыходзяць канкрэтна глядзець на мяне. Таму што я, блядь, фрык-стрымер Вова Гайдукоў з Кракава. Прывучыцеся ўжо. Дарэчы, а колькі выстаўлення адзнакаў у Польшчы чакаюць? Я ў сваёй краіне ажно 5 месяцаў чакаў. А што такое выстаўленне адзнакаў? Што гэта такое? Ты менавіта пра сам дакумент, дыплом, ці што? Таму што адзнакі свае ты ў любы момант можаш паглядзець на сайце. Я не ведаю, ці ты пра адзнакі за прадметы у ходзе навучання, ці адзнакі за абарону дыплому. Ну, пра свае адзнакі за абарону дыплому я ведаў адразу пасля абароны. І іх таксама ўжо выставілі. Не магу сказаць, што гэта нейкая праблема. Ці ты маеш на ўвазе нешта іншае? Может реально не заморачиваться? Ну, давай по технике там немножко отойдем от этого. Ты там технику какую-то... Давай, надушні, напярдзі яшчэ больш. Зрабі вашу гутарку яшчэ душнейшай, каб мы просто пачыналі дохнуць у чаце. Адзін за адным, блядь, геноцид, ёпта. Газовые камеры. Что-то обзоры какие-то делаешь. Да. Ты себе что-то покупаешь, либо тебя кто-то просит? Ты себе что ты хочаш даказаць, Дарашенко, сваімі відосамі пра тэхніку, якія глядзяць, блядь, два землякопы? Навошта ты гэта робіш? Навошта, блядь, містер Сміт, вы стараецеся? Вы намагаецеся рабіць беларускамоўны контент, на які ўсім насраць, блядь, асабліва ў Беларусі, ёпта, блядь. За што вы змагаецеся, містер Дарашенко? Ну, на ютубе у мяне пра тэхналогіі. Была магчымасць... Янка Техник называется. Не, гэта зараз... Янка Техник. Не, Рома Механік.
По-руску канала. Да. Этого был The Sounder. Там были недрэнныя прагляды, там на кожнае відэа по 100 тысяч, по 200 тысяч, ну, на кожнае відэа по 100 тысяч, по 200 тысяч. Вось, і ты такі думаеш так, неяк трэба з кімсьці закарышыцца, каб тебе давалі тэхніку, а ты там якую спасылачку, ну, давалі тэхніку, нейкую прыдбаваў сам, потым прадаваў. Там перакупаў айфоны на пуфары, а на яго гляд зняў, той жа дзень прадаў. Вось, муцілася гэта ўсё. А зараз Янка Тэхнік гэта вось такі канал, які зажадаецца, і ў той час, калі я здымаў пра тэхналогіі, я пісаў. Усе мы адзіны калектыўны Пятрухін. Безумоўна, безумоўна. Напішыце ў чат, хто памятае у прынцыпе такога інтэрнэт-дзеяча Рому Механіка. Паглядзім, колькі нас варыятаў дзядоў тарпяткоў. Пісаў па-беларуску рэп, беларускамоўны, вёў сацыяльныя сеткі па-беларуску, але здымаў пра тэхналогіі на рускай мове. Вось такі чалавек, да, сёння ён рускамоўны блогер, у якога там 100 тысяч праглядаў пра той жа iPhone, заўтра ён патрыятычны беларус, які піша беларускамоўны рэп. Вось, і потым я такі, так, манетызацыю абрубілі, дзе зарабіць грошай? Так, я магу пісаць. Выбачаюся, толькі прыйшоў, што за гамон адбываецца на экране? Хто гэтая тлустая лесбіянка? Гэта Наста Базар. Блять, Наста Базар, что это такое? Пиздец, я осуждаю нацизм. Людям Блять, тексты, спынися, опусти руку. Так. Ну, опусти руку. Все распродавал. Все, сядзі, не падымай яе больш, калі ласка. Я пра тое, пакуль правераць усе экзамены і ўпішуць у дыплом. Не, у мяне у дыплом, ну у дыплому як такога у мяне пакуль няма. Ён будзе гатовы там пад канец месяцу, але ўсе адзнакі яны ў сістэме ўпісаныя ў электронным варыянце. Та там жа няма чаго лічыць. Экзамены ўсе прайшлі, сесія, дыплом я абараніў, усё, цяпер толькі застаецца чакаць саму паперку дыплому, і ўсё. Калі ты пра гэта, то вось у канцы месяцу павінен атрымаць. Валынскі Пятрушкін, так. Прыправа такая, валынская пятрушка. Прыдбаў то, што трэба зараз. Ну і зараз прыносіць гэта мізерны, але прыносіць доход. Я не ганюся за грошамі, калі да мяне прыходзяць там нейкія людзі. Блін, за чым жа ты тады гонішся? За адзнакамі не гонішся, за доходам не гонішся. Пісаць. Мабыць, ён гоніцца па начах за самотнымі жанчынамі. Я просто... Ну, хоць за чымсьці кожны з нас павінен гнацца ў гэтым жыцці. Сама дзе я кайфую, я готов працаваць за бескоштоўна. Магчыма, ён гоніцца за нашим прызнаннем у інтэрнэце. Ты помнишь первое наше знакомство? С комментара на ютубе. Нет. Я тады подписался на теле... Не, почекай. Я почему про технику спросил? Потому что в 2018 году... Бля, паглядзіце, які ён маленькі, у яго нават ногі не дастаюць да падлогі. Ён сядзіць просто ногі звесіўшы на гэтай канапе. І ён там ледзь носочками дастае, як ён стараецца, просто тягнецца і тягнецца. Ты мне пытался втюхать ZTE, блядь. Табе хадулі трэба утюхаць, блядь. И у меня еще до сих пор осталась переписка. Было 10 часов вечера, я говорю, давай я приеду, ты такой, типа, нет. Будуць экза на магістратуру, ці ў рамках аднае ВНУ такога няма. Я пераношуся ў іншую вучэльню і буду мусіць здаваць. У нас будзе рэкрутацыйная размова у магістратуру, наколькі я ведаю. Тупо сармат. Ну так, толькі трэба, каб вось гэтая калавая барада была толькі вакол рта, каб яна сведчыла аб гаўнаедстве. Меня уже не выпустят. Почекай, в 18-м году? Да. Почекай, ZTE-шка. Может быть, 14 годов было. Меня не выпустили, да. Да. Такой, я говорю, так я на машине, типа, давай подъеду под падик. Ты такой, нет, типа, меня все дома закрыли. А ты ZTE скупал в 18-м году, да? А я тоже, типа, там, перепродажи, мобилы, планшеты. А, ты камеру хотел. Я не ведаю, что такое ZTE. Я памятаю, ZTE называліся роутары старыя. Ну, або, мабыць, яны і зараз так называюцца. Калі ты бачыў ZTE-шку сярод Wi-Fi у сябе дома, ты ведаў, што хутчэй за ўсё вельмі высокая верагоднасць таго, што пароль
гаспадары гэтага роутару на свой Wi-Fi не змянялі, і ён просто там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Такім чынам я ў дзяцінстве пиздзіў суседскі інтэрнэт, суседскі Wi-Fi. У меня была камера, такая Ага, слайдер, типа. Ну, И ты говоришь, давай, типа, на мобилу поменяемся. Я Мгм. такой, типа, ну давай, все, я готов, типа, давай. Потому что потом я в Польшу уезжал. ніфіга. Што за узбек з правага боку? Я папрашу трошкі павагі. Можна трошкі павагі да рэінкарнацыі Мікіты Мелказёрава. У мяне мабіла ZTE была. А што за мабіла такая? Гэта марка тыпу як Lenovo, як Samsung? Не, у мяне ніколі такой не было. Ніфіга собі. Да. И уже потом... Один айфонами, другий ZTE. Я с тобой переписываюсь по поводу телефона, ты мне такой, а ты что, рэпер? А где ты А як я записываешься? довідався, почекай, а як я довідався? Ты што, рэпер? Дай мне свой адрес. Так мы ВКонтакт перешли, мы ВКонтакте переписывали. А, Ну. Ты такой, а где ты записываешься, сколько стоит, а там это, ну да, туда-сюда. я тоді тільки почав. Так, Ну, я окей. таки шукав. Я не шару абсолютно. Я ніколі не шарыў у тэхніцы. У тэлефонах, у ноутбуках, у персанальных камп'ютарах стацыянарных. Я не шарыў ніколі ні ў чым, блядь, звязаным з такой тэхнікай падручнай, з гаджетамі. І мне заўсёды, калі трэба абіраць якую-небудзь тэхніку, нармальную, адэкватную, якой я хачу карыстацца, у якую я хачу заінвеставаць грошы, магчыма, немалыя, і карыстацца ёй наступныя некалькі год. Я прашу просто сваіх сяброў, якія шараць, каб мне падабралі пад мае патрэбы. І толькі так гэта і працуе. Кітайская марка, здаецца. Не, я з такой хуйні карыстаўся Xiaomi. І, по-моему, у мяне зараз таксама тэлефон Xiaomi. Poco. Коко. Бля, як же я не розумію людей, які цікавляться характарыстыкамі тэхнічнай хуйні. Не, ну гэта практычныя веды насамрэч, яны досыць патрэбныя ў жыцці, асабліва калі ў цябе праца звязаная з тэхналогіямі. Але мне рэальна складана гэтым усім цікавіцца. Просто я не разумею фішку. Гэта вось як людзі пачынаюць размаўляць пра які-небудзь футбол, блядь, у мяне мазгі адразу адключаюцца. Хаця зараз гэта мне перашкаджае, таму што некаторыя рэчы прыдалося б ведаць, напрыклад, у маёй навуковай працы, і мне прыходзіцца іх літаральна з нуля для сябе адкрываць. І мне гэта часткова мне гэта падабаецца, таму што ўсё ж такі некаторыя аспекты, там, скажем, электронікі, у прынцыпе электрадынамікі і тэхналогіі, звязаных з гэтымі галінамі, яны забаўляльныя і займальныя. Цікава з гэтымі правадкамі сядзець аўтычна, круціць там нешта, блядь, спалучаць, і потым на выніку мець нейкую працуючую тэхналогію, нейкі працуючы алгарытм, які там часткова абапіраецца на твой код, які ты напісаў на кампе, і вось на гэтую электрычную сістэму, не ведаю, як па-беларуску сказаць, уквад, вось гэты электрычны, які ты сам сваімі рукамі сабраў з усялякіх кабелькоў, кнопачак і гэтых пласцінак Arduino. Я працую на пласцінках Arduino у сваіх эксперыментах. Вось. Ну, у гэтым сэнсе цікава, але вось разбірацца канкрэтна ў марках, блядь, у нейкіх прашыўках тэлефонных, фу, блядь, просто ажно ванітаваць цягне. Просто адразу, я калі чую абрэвіатуру МИУИ, у мяне, блядь, задніца такі ж самы гук выдае, таму што сраць хочацца. А так-то не, вось канкрэтна тэхніка, як тэхнікай цікавіцца для хлопцаў, гэта наадварот характарыстычна. І, магчыма, мае зацікаўленасці біялогіяй таксама маюць прыроду менавіта зацікаўленасцю ў такіх нейкіх алгарытмах, у тэхніцы, у канкрэтных механізмах. Таму што калі ты
калі ты біёлог і тым больш фізіёлог, табе трэба развіць фізіялагічнае мысленне, а яно менавіта што такое у нейкай ступені механістычнае. То бок тут можна сказаць, што мы са спадарамі тэхнікамі на адной ступені знаходзімся або ў адным полі зацікаўленасцяў. Была такая китайская танная марка, яе шкалаце куплялі, каб не шкада было пабіць. Блин, я памятаю, у мяне першыя тэлефоны былі самы першы, я вось не памятаю, ці то быў Siemens нейкі, ці яшчэ нейкая старэйшая хуйня. Я памятаю канкрэтна доўгі час у мяне быў Siemens такі шэранькі. У яго быў джойстык у цэнтры, ну ён кнопачны быў тэлефон. Там былі ўсе кнопкі, там лічбы, былі кнопкі там выкліку, скасавання выкліку, пасярэдзіне быў джойстык. І ім там можна было неяк круціць, не памятаю, ці былі гульні на гэтым тэлефоне. Памятаю, што камера была. І камера гэтая записывала відос максімум на 30 секунд, таму што памяці ў тэлефоне не хапала на больш. Але пры гэтым у тэлефоне прысутнічаў ікпорт. Хто не памятае, ікпорт гэта такая даблютузная метода перадачы інфармацыі паміж тэлефонамі. Гэта выглядала так, што ў тэлефону збоку вось на тарцы была такая не ведаю, пласціначка, такая невялічкая плашчыня на гэтым тэлефоне. Не ведаю, яна была ці то плястыкавая, ці то шкляная. І гэтую вось хуйнюшку трэба было прыкласці да такой жа самай хуйнюшкі на другім тэлефоне, уключыць перадачу інфармацыі, то бок літаральна тэлефон побач з тэлефонам ляжаць на стале, і перадаецца інфа з аднаго на другі. І калі ты рассунеш тэлефоны, то інфа перастане перадавацца. Я не ведаю, як гэта працуе канкрэтна, але я яшчэ, калі ў школе вучыўся, у мяне такое было, і ў маіх аднакляснікаў, што характэрна, таксама такія тэлефоны з такой тэхналогіяй былі. То бок гэта не выключэнне было нейкае для мяне. Іншыя дзеці таксама такой вось тэхналогіяй карысталіся. І толькі потым пачалі з'яўляцца тэлефоны ў масавым абароце з функцыяй Bluetooth. І ў мяне таксама такі быў. У мяне другі, здаецца, тэлефон быў, гэта такі сэнсорны, яшчэ не Android, я не ведаю, якая гэта канкрэтна аперацыйная сістэма, але там было толькі 3 кнопкі на самым тэлефоне. Гэта зноў ж такі выклік, скасаванне выкліку, і па цэнтры такая кнопка, якая выконвала функцыю бэкспейсу, то бок назад. Але ўсё астатняе было на сэнсары. І там ужо быў Bluetooth. Ікпорту, па-мойму, ніякага не было ўжо. Ну, ікпорт гэта сапраўды досыць старая тэхналогія. Ну, асабліва датычна сучасных тэхналогіяў. Рэчы про футбол для навуковай роботы з нейробіялогіі. Не про футбол, про тэхналогіі. Футбол-то, блядь, я ў рот ебаў. Я ў дзяцінстве цярпець не мог, блядь, футбол і ўсё, што з ім звязана. А не кажучы ўжо пра, блядь, цяперашні мой стасунак да гэтай хуйні. Я ніколі не быў зацікаўлены у тым, каб гуляцца ў футбол, блядь, там у двары, блядь, з хлопцамі, ці на стадыёне на фізры. У нас у школе быў стадыён, нармальны такі, дарэчы, па памерах. Ён, праўда, быў ніхуя не засеяны травой. Ну, маецца на ўвазе, што калі школу будавалі, там засеялі поле травой, і там вакол была такая яшчэ бегавая сцежка, там усё услалі гэтымі такімі гумовымі камушкамі. Нармальная была бегавая дорожка. Ну, в сэнсе, дорожка не аўтаматычная, а просто па якой трэба хуярыць вакол стадыёну. І стадыён там засеялі траву, але з цягам часу гэтая трава з відавочных прычынаў пачала знікаць, таму што людзі гуляюць у футбол, блядь, і просто паступова гэтае самае поле з травянога ператвараецца ў звычайнае, блядь, поле пяску.
А тое ж самае здарылася з цягам часу з гэтай бегавой дарожкай, таму што гэтыя гумавыя камушкі яны пачалі выпадаць з яе, і з цягам часу яна ператварылася ў звычайную, блядь, бегавую дарожку без гумы, без ніхуя, таму што просто яна была зацёртая, блядь, да дзірак ужо да таго часу. Дык і вось я ніколі там не гуляў, блядь, футбол. Мне было цікавей там на турніках пакруціцца, або просто ходить пиздеть со своими сябрами там, со своими, блядь, дружочками, пирожочками, одноклассниками, рофлить там, хуйнёй всялякой страдать, маяться. Да девок так само лезть, псовать им жыццё, тягать их за ихние косишки, блядь, ебаные. Динозаври помнять. Так. Якщо не Android, може Symbian. А я не ведаю, як гэта называлася. Я ў тыя часы яшчэ просто не ведаў пра тое, што існуюць нейкія апарацыйныя сістэмы, што ёсць там андроіды, ёсць айфоны. Мне было да пізды. Я ведаў толькі одну катэгорыю, блядь, одну катэгорыю апарацыйнай сістэмы, гэта телефон. я ніколі, я дарэчы і па сённяшні дзень не адрозніваю гэта, таму што з цягам часу просто людзі пачалі выкарыстоўваць у дачыненні такіх сэнсарных тэлефонаў тэрмін смартфон. Я гэта ўсё жыццё называю телефон просто. Мне похуй, што телефон гэта трубка, блядь, у якой ёсць такое кола з лічбамі, і там трэба пальцам, вось засунуўшы, блядь, гэты свой палюшак у дзірку, хуярыць просто кожную лічбу вось так па коле, і потым чакаць, пакуль бабка срака на іншым баку лініі возьме гэтую трубку і прыкладзе да свайго ебальніка, каб папиздзець. Вось гэта тыпу тэлефоны, па ідэі, але каму не похуй. Я заўсёды назваў гэта тэлефонамі, я пра ніякія андроіды і айфоны не ведаў нічога, ну, хутчэй за ўсё да гадоў 12, блядь. Магчыма, і пазней. Пішуць Symbian. Ну, магчыма, Symbian. Вы ж, блядь, задроты ебаныя тэхнафілы. Павінны ведаць. Я памятаю, на гэтым тэлефоне былі выключна дэма-версіі гульняў. Там была такая гульня ў гонкі, якая скончвалася на другім узроўні. І каб далей у яе гуляць, трэба было нейкі нумар, блядь, па смс-цы даслаць і заплаціць за гэтую прывілегію. Яшчэ там нейкая хуйня была. Я потым яшчэ пераключаўся на іншыя тэлефоны. У мяне пэўны час была Nokia, таксама кнопачная, звычайная. Але я недоўгі час ёй карыстаўся, таму не памятаю нават, як выглядала канкрэтна. Памятаю, што там былі гульні. Па-першае, там была гульня ў будаўніка. Там трэба было просто будаваць вялікі слуп з кубікаў. І там просто ты гуляў за кранаўшчыка, у якога гэты самы куб вісеў на нітачках і вось так хістаўся з боку ў бок. І трэба было просто ў адпаведны момант націснуць, каб ён скідваў гэты блок. І калі ты неправільна яго скінуў, ён там у бок кудысьці паляцеў, то ўвесь твой слуп абвальваецца ў пізду. І, ну, майстэрства гульні заключалася ў тым, каб кінуць яго менавіта вертыкальна, просто паралельна росту гэтага самага слупу. А ён яшчэ сам па сабе хістаўся, блядь. Флэшбэкі, блядь, з дзяцінства таго, як мне моцна вымарожвалі нервы гэтыя, блядь, гэтыя выкрутасы будаўнічых аб'ектаў. Таму я так зненавідзеў фізычную працу яшчэ з самага дзяцінства. Яшчэ там была змейка, прычым незвычайная змейка, як у Тэтрасы, а такая змейка, якая поўзала па полі, таксама нейкім спартыўным.
там былі нейкія трыбуны нават гукі там тыпу апладысментаў і так далей тыпу эй змейка давай хуяр далей і там трэба было хадзіць ну ползаць і есці усялякія яблыкі усялякія там з'ясціўныя ці як гэта сказаць аб'екты і абмінаць труючыя тыя што не можна кушаць але я ўжо не памятаю што там канкрэтна было і калі ты упіраўся ў сцяну гэтай самай змейкай то яна білася галавой аб яе і там вакол галавы былі такія зорачкі якія лёталі ўкола ну ось ну то бок звычайная тэтрысная змейка толькі трошки мадыфікаваная і чым больш ты гэтых яблыкаў ці іншых там грушаў нейкіх яшчэ чагосьці з'ядаў тым больш у цябе было ачкоў кранаўшчыка я тоже памятаю у мяне яшчэ гольф быў на раскладной матароле матаролы у мяне раскладных у мяне не было по-мойму ніколі раскладных тэлефонаў я памятаю у маіх знаёмых быў тэлефон слайдер які вось так выязджаў просто ну то бок экран выязджаў над кнопкамі гэта быў кнопачны тэлефон але экран ён тыпу выязджаў вось так даверху а яшчэ былі менавіта раскладушкі такія дзе трубка падымаецца вось так экран тыпу і гэта як не ведаю кашалёк які-небудзь але у мяне такіх ніколі не было яшчэ на Nokia была гульня на інтэлект тыпу і там трэба было праходзіць тэсты усялякія на памяць на логіку яшчэ на нейкую хуйню тыпу такая развіваючая гульня ну за неіменнем альтэрнатываў калі мяне заёбвала будаўніцтва і змейка ебаная я хуяру у гэта таксама і ў гэтым я знаходжу адшукваю крыніцы маёй акадэмічнай кар'еры безумоўна з гэтага ўсё і пачалося я не памятаю ўжо як яна называлася забаўна было тое што інтэрнэт тады яшчэ не зрабіўся часткай нашага паўсядзённага жыцця і ўсе гэтыя гульні яны перадаваліся такім сарафанным радыё то бок мы проста адзін адному па ланцуговай такой рэакцыі перадавалі гэтыя гульні або па экпорце або па блютузе і потым хуярыліся ўсёй клясай і у нас былі цэлыя хвалі такіх модаў на пэўныя гульні таму што адзін хтосьці ўсталёўваў сабе у аднаго кагосьці быў не ведаю інтэрнэт ці ён там ад старэйшых братоў сабе гэтыя гульні таксама перакінуў і потым гэта распаўсюджвалася на ўсю клясу потым на ўсю паралель усе хадзілі хуярыліся асабліва гэта датычыла людзей якія сядзелі на задніх партах і я пэўны час таксама сядзеў на задніх партах мы проста сядзелі са сваімі кумплямі і хуярыліся у якую-небудзь Tower Defense чарговую ці не ведаю іншую якую хуйню шмат гэтых гульняў было быў перыяд калі ўсе хуярылі ў Майнкрафт на тэлефоне таксама была такая мода людзі яшчэ нават падлучаліся да нейкіх лякальных сетак і гулялі разам хто там з планшета, хто з тэлефона. Была у нас такая мода. А вось гольфа на тэлефоне ў мяне, здаецца, не было. З такіх цікавых яшчэ рэчаў на тэлефоне, проста рандомна, што можна было знайсці на старых абразцах. Гэта тое, што ў мяне на тым самым Сімансе шэрым з джойстикам былі відосы, дзе падстаўлялі музыку пад нейкія смешнявыя відэа. І тыпу гэта было ахуенна смешна. Там вось гэтыя папсовыя песенкі з 2000-х падстаўляліся пад нейкія мемы, пад смешнявыя відосікі. І такіх некалькі відосаў у мяне было на тэлефоне. Я не ведаю, адкуль яны там узяліся. І яшчэ быў, блядь, кліп гэты на фрыстайлы ебаны.
з якім я таксама ўпершыню сутыкнуўся менавіта на сваім Сіменсе, таму што там была кароткая відюшка нейкая. Па-мойму, гэта была рэкляма. Гэта была рэкляма з нейкага хуя спампаваная на тэлефон з песняй фрыстайла, дзе рэклямілася машына, і машына гэтая была трансформерам. І яна, карацей, разбіралася, і гэты трансформер пачынаў танчыць пад музыку Рэка Макафо Бічу, вось гэта усім нам вядомую. Яшчэ нешта хацеў сказаць. Гэта вось падобна на тое, як людзі ў сваіх старых тэлефонах знаходзілі легендарную песню пра кратоў і хамякоў, крыніца якой таксама засталася невысветленай па сённяшні дзень. Вось, ладно, давайте відосик далей глядзець. Блин, потому что першы трек я записал на диктофон телефона и потом перекидывал гэтыя файлики по проводу, подставлял. Ну и все так писались, мне сдается. Угу. Там, Вот, кто на палочку, вот на такое телефон. первое наше знакомство Капец, было. А потом начал, блядь, срать меня во всех комментариях. На под одним видео. Под одним. Ну запомни, но все. Тебе Инстаграм открыть, блядь, ты меня заебывал там в край. Вось менавіта так будзе выглядаць наша сустрэча з Міхасём Ільіном. Просто. Я не успею что-то выкинуть, у тебя уже пошло. А что там это? А можно было лучше? А Да, можно и так было? я хочу, как ты рос. Дарашенко таксама пісаў яму з усіх сваіх фейкавых аккаунтаў, каб той толькі звярнуў увагу на андэграунд дзеяча, фрик-рэпера з Пінска. Типа, блядь. Я с добрыми намерами. Ладно, давай, коль пошли дальше. Со мной все понятно, я не обидчивый. Тупо зараз за все 7 гадоў пролічыў, што я яму зрабіў, на куфары ЗТЕ не прадаў. Так, а камеру ён забыў пачысціць. Вось Дарашэнкі ўсе правіны ён запомніў. А камеру пачысціць ад усялякіх, блядь, смарчкоў ён забыў, паглядзіце на Я гэта. не обидчивый, нормально все. Збоку, злева, вон там. Ты не видел, Прямо. что я в молодости творил, так что пока живи. Пока живой, да? И давай дальше. Заходил я как-то, по-моему, к Витьку на стрим антибиотику. Вітёк, Арыстаў. Беляшек. И, короче, что-то ты там прям в жопу рвал что-то на нем. Блять, яшчэ раз. По-моему, к Витьку на стрим антибиотику. Беляшек. И, короче, что-то ты там прям в жопу рвал что-то на нем. Что-то тебя там так бомбило. Я заходжу на стрім його. І пачынаю рываць яму жопу, І блядь. його, ну, ось, гортаю TikTok, бачу стрім, натискаю. І він бачить у чаті, що я зайшов, і починає мені хуями посилати. Типа я такий, я зайшов, я Я яму адказаў тым жа самым. нічого не пишу в Гоголі, просто нуль коментарів. Я ось Короче, включив, ты до него доебаться решил. Да? на фоні лежить телефон, не-не-не, на фоні лежить телефон, ні одного комента не пишу, і він починає. Зайшов великий рэпер, у которого один там глядач у ГДК. Я такі сиджу, думаю, ну давай далей. ГДК, гэта што? Гэта гомельскі добраахвотніцкі корпус? Я цікаво, що буде. Я потім пишу комент. Привітання. І він, закрой свой рот, быдло, скотина. Блин, я хочу гэта выразаць і паставіць на алерт. Пишу комент. Привітання. І він, закрой свой рот, быдло, скотина. Я не успел. Блин, Блять, я сапраўды гэта выражу. Я успел только тогда, когда он тебя... у вас же прямой эфир. Да, один, ну, И ты что-то там ему и он тебя такой, иди нахуй, типа, иди. ну слухай, я не разумею, что у гэтага чалавека ў галаве. Мы все со своими приколами. Ось ты збираешь переписки все там, ЗТЕ мне не продал. Комментарі читаешь под своим. Конечно, я сижу. Ну, бачиш, ну. А я гляджу за гэтымі людьми просто порофлить. А ён думае, что я приходжу забирать его псевдопопулярность. Ну, Витек у нас, да, такой. Ну, великий рэпер, ну... Я послухал... Ну, так у вас конфликта никакого ранее не было, ничего, Не, просто что ты зашел и он до начал меня тебя- доколупался, что я сиджу на его эфиры.
типа сядзець мне нельга, таму што Мгм. я збіраю аўдыторыю на яго эфіры, хаця я нічога там не раблю, просто вось уключыў как стендап, знаешь, вось Мгм. просыпаешься там Гарык Харламов, вось гэта Гарык Харламов у мінус 100 левеле, такі яшчэ Стендап ось як у Міхася Ільїна, геніальнага коміка. такі Гарык Харламчык. Мгм. Вось. Ну, паслухаў, ён пачаў там нейкія бочкі каціць, я кажу, слухай, я тебе чапаю. Ну, каментар тебе пакінуў, прывітанне напісаў у чаце. Ты пачынаеш мяне класць хуямі. Ну, ён напісаў, і я напісаў каментар. Я думаю, ну, чалавек. Гэта гісторыя майго жыцця. Я паслухаў трэкі, я паслухаў яго, паглядзеў, думаю, чалавеку 35, колькі тебе год? Мне 30. Ну, гэта ясна было. Пиздец, ёбаны цягнік спазніўся і наступны з'ехаў без мяне. Сидзім на вакзале, глядзім Дарашэнку. Неверагодна. Прыемнага вам прагляду. У тебе сям'я, дзіцяці, Да. ты займаешься сваёй справай, ты ведаеш, чаго хочаш ад жыцця. Ён- Падумай 2 разы перад тым, як каціць на мяне бочку. У цябе сям'я, дзеці. Я люблю працаваць з сямейнымі. У іх так шмат у іх так шмат сваякоў, як казаў Тука у вядомым серыяле Breaking Bad. 35 год ходить там по городу, а я ем сосиску в тесте. И сосиску в тесте с целлофаном ту жрет. Ну, я гангстер-рэпер, театр кукол, лялек, немецко-белорусский, немецкий рэпер и актер. Я таки слухаю, ну, человече. Чалавеча, ідзі далей вандруй па сваіх краінах, блядь, пан ебаны. Ну, может, ты за мозги возьмешься. Потом снимая видео, я... Мабыць, ты за касу, за саху, блядь, і касу возьмешся ўжо, як нармальны чалавек. Хватаю тикток, меня выгнали с працы в Пинску. Пинск дрянный город, я больше вас продвигать не буду. Я такие, слава! Ой, блядь, продвигать Пінск, нахуй, ёб твою мать. Мне здаецца, у беларускім стрімінгу я галоўны, блядь, продвигатель гэтага гораду. Я, правда, не ведаю, куды мы яго продвигаем, і як гэта адаб'ецца на ім. Магчыма, у пэўны момант проста улады зарыентуюцца і пачнуць масава перасяляць пенчукоў у Сібір куды-небудзь ці ў Чарнобыль на іхнюю гістарычную радзіму. Мяне пачулі. Потому что, ну, калі ты бачыш вось гэтага чалавека, ну, мяне трасе. Да ты не думаешь, что это может Чым быть выклікана? образ просто такой? Не, я ўпэўнены, што гэта не вобраз. Мне вось як ты капаў на мяне, я падкапаў пад яго. Шмат ёсць інфармацыі, Блин, што страшныя людзі, блядь. чалавек, ну, тут трохі не сябруе з галавой. На жаль. И ты продолжаешь что-то с ним Не, еще... я просто приходжу на эфир и порофлить. Поглядеть, может, что изменилось. И что скажешь Мы по поводу нашего еще одного звездного гостя Никита Форева Голден? Фу. И он станет дорослым, может, зразумее что-нибудь. Ну, ему сколько, 20, наверное? Ему, я не ведаю, хтосьці кажа, ему 16, хтосьці 18. І он стане Разумею. дорослым, ён можа пачне рабіць музыку. Зараз нейкія зачаткі ёсць там папулярнай музыкі. Але сябру трэба просто працаваць. У мяне таксама такія же былі трэкі ў 12 гадоў. Іх там 10 можна знайсці ва ВКонтакце. Яны ляжаць там. Вось. Таксама такое было ў 12 гадоў. Зараз мне 20, амаль 21. Яму ўжо можа 20, можа 21, не ведаю. Ну, падрасце, зразумее. А людзі ж, вось, яны ж любяць такое, ведаеш, каб можна было з чаго парофліць. Ну да. Выклікае эмоцыю Нікіта Форева. Вось, ты гартаеш тикток, як разбавядаю. Сябры, прывітанне, Мініенка, нікому гэта не цікава. Ты гартаеш... Ну, не скажи. Знаходзяцца свае цэнителі, свае аматары і ў твайго контенту, Янка, Іванушка. Так, у мяне скончыўся напой, моя гарбатка у кубку. Пойду сабе вадзічкі наліў, пасядзіце пакуль. Папішыце што-небудзь у чат цікавае, каб папіздзець яшчэ. Так, перапынак.
Так, я зноў з вами. Дарэчы, гэта заўважаць толькі прафесійныя дарашкіністы, дарашэнкісты, але яму на стрымы у ТТ прыходзіць гэты антыбіётык дагэтуль. Рады, што ты заўважыў. І піша абразы. Я думаў, ты пра інтэрв'юера. Окей. Ну, мы павінны... Блять, выбачаюся, у мяне стрым знік, хуя на тэлефоне запусціўся. Пиздец, я думаў, хтосьці... Якісьці агент ужо прабраўся у мою кватэру. Так... Так, мы павінны пакончыць, пакласці канец гэтым абразам у інтэрнэце, колькі можна абражаць. Гэта некультурна. Абразы гэта ўсё расійскія прыдумкі. У беларусаў ніколі абразаў ніякіх не было. Бля, яму толькі 20 год, а рэальна быў упэўнены... я рэальна быў упэўнены, што яму недзе па 30-35 па выглядзе. Не, ну на 30-35 ён не выглядае. Ён проста пухляш. Таму у цябе адразу ўзнікаюць асацыяцыі са скуфамі. Але ён не выглядае на 30 год, канешне. Паглядзі, якія ў яго шчочкі чырвоненькія. Гэта сама маладосць. Кроў з малаком. ТикТок чуешь, девочка со двора. Такие, бля, девочка со двора, реально. И вот и тебе эмоции. Ты там коммент поставил, подобайку, ты просто поглядел 20 секунд, а уже ТикТок залечил, что это видео тебе цікаво. И будет тебе эту жушнягу постоянно показывать. Да, в этом справа, что люди любят порофлить. Ну, и людям гэта, ось ён гэта, може ён разумее, что ён гэта робіць, а стане дарослым, хотя уже дарослый хлопец, да, може штосьці змініцца ў яго жыцці. Я ему казаў, давай, я тебе нормально... Вы общались с ним? Да, я ему прапанаваў, там, прыходзь до мяне, сядем, я тебе бит беспашкоўна зроблю там. Текстик по-руску напишу. Прыходь до мяне, я табе тэкстик напишу. У мяне тут за вуглом ёсць цудоўнае месца. Ты зачитай. І тут ён падымае просто гэты люк, ці як яго назваць, драўляны, і там пад зямлёй цэлая каморка з забітымі дзяцьмі. Неяк там дапамагу со свайго боку, там дистрибьюция, там реклама куда-нибудь, что-нибудь. Я с такими не работаю, я звезда. Я таким, ну ты пизда. Серьезные люди у нас в Пинске. Да. Что вообще за пинский рэп скажешь? Ты начитанный, смотрю, на... Кого еще? Все пожыццёвая крыўда. Выделить. Вось ты брал интервью у Джоди, да, я бачил первый клип их на ютубе, там, где они читали ось тут на центральной, ведаешь, там, где гаражи, там некие, прикольно. У 2000, який это был третий, чи перший, чи четвертый год, робить так. Блин, это прикольно. Про пинский рэп тебе ведаю. Кросы твои ведаю. Ну и больше я пинску... Микрокли. Андрей Микро. Прикольный чел. Ось. Он таки тоже, так само олдскул. Был калісьці Рефлекс, Илья, ён з моей школы. Ён браў сваёй хуткай чыткай. Ён прям читал. Потым кого? Ось здесь была такая дзяўчынка, Яна, не памятаю нікнейм. Суэми. Читала. Кирилка? Да. Яна брала сваімі вуснамі. Не веду зараз, дзе яна, ось читала прикольно так само. Я там допомагав їй трек вигружати на пляцовці. Ну, такая, А так, что? І он ёсць, просто я ім не вельмі цікавлюсь. Я кажу, я живу у свеце, там, вось, Эминема вышла новая песня. Там, я не веду, Доктор Дре, там, 10 там, музыка это... Вельмі актуальна, так. Просто трымаешь руку на пульсе. Что расскажешь про свой звезд? Блин, складана неяк сёння размаўляць. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Стыдно. Просто мы учора
увесь вечар сядзелі ў канфе, гулялі ў Warhammer, і нешта сёння мне складана просто сядзець і прамаўляць. Рэальна прыходзіцца напружвацца. Так, донат прыйшоў, донат. Ідон Рігул заданаціў $1 на розвиток беларускага футболу ў Польшчы. Так. З цягам часу мы заменім увесь польскі футбол на беларускі. Вы яшчэ пабачыце. Дзякуй за $1. Ты неверагодны. Неверагодны. Не ведаю, з голасам нейкая хуйня сёння. Магчыма, застудзіўся зноў. Забыў сёння ноччу акно зачыніць. І голас неяк скача, блядь, увесь стрым. Хуйня. Так, ну што ж, працягваем. Путь. И он скончился. Да. Почему нет ни видосов, ничего? Не, Ну, одно твое выступление. Сезон скончился, и все. Я шел на кастинг, пока прогулять две пары. Я прогулял две пары доволі пастухова. Трапіў у каманду А Евгений. вы ведаеце, на каго Дарашенко навучаецца на сваіх парах? На Олейніка, які там піша вельмі шмат прыгожых песень. Які ён у нас спецыяліст? Ён жа на адпрацоўцы сядзіць там у сябе у Доме культуры. І сумясцілі мяне з Галькай. Галя не знесе воду. Ну, Галя воду не донесла, на жаль. Галя! Там что-то где-то я видел, что она очень сильно возмущалась, что ты ее заебывал Галя жрать! белорусским языком. Я? Ось, гляди, ми до інтерв'ю з тобою на якій мові розмовляли? Ну, на русской. Ну, я тебе Да, звоню. то бок Дарашенко, ён толькі на камеру беларус. Вось яно што, блядь, вось яно як атрымліваецца, Дарашенко. І так ты з намі са сваімі аматарамі абыходзішся. Ты, блядь. А, сука. Крывадушная ты, блин, свинушечка. Янка, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Вось я нават з палякамі па-беларуску размаўляю. Хто не верыць, дасылайце мне свае грошы, я вам дам усе доказы. Усе патрэбныя вам доказы будуць прадстаўленыя. Так, на шкільнага вчыталя я нешта сумняюся, што ён працуе школьным настаўнікам у Доме культуры. Ён жа там нейкі діджэй, як наш Зміцер Наскавец. Не, ён там вучыўся на нейкага іншага пастуха. Мова беларускай мовай. Ну, І на іншага свінапаса ён там карацей вучыўся. ее Ось слова. толькі зараз заебываю. Не на Скажи наставника. честно уже, заебал. Что там вообще Я не случилось? заебывал. Почему? Что-то вы Потому там что какие-то я проблемы? приехал на проект, я пришел Почему? показать, что вот у Пинску есть талановитые люди. Бля, перебью тебя. Ну вот как ты с цветами к ней поехал. Блин, это хто памятае мем «Почему» з Курэйчыкам? А фрэн толькі па-руску з палякамі. Ну, гэта таксама патрабуе вытрымкі. вообще пиздец. Это Кто это зашквар. придумал, блядь? Это придумали продюсеры АНТ. И Ебануться. мне сказали, что проби пропонував. Я кажу, ну ладно. Я ж тоді, блин, на А эмоциях. что, отказаться нельзя было? И она могла бы отказаться. Я думаю, блин, ну откажись. Я лепей сам пойду далі, і ти откажись. Все, не треба мені. Тому що я її ведав, ну так, давно. Вона у педколеджі вчилася. Ось. І як це отрималося? Я, коли там брали інтерв'ю, я кажу, ну я прийшов на проект показати. Просто я, ну, для мене було кайфово то, що ось моя авторська пісня, записана там 3 годи тому, наприклад, 2 годи тому, на свой текст, на свой біт, буде гучати, ну, біт там переробили. Блін, а Дарашенко, ён па Тарашкевіцы жыве, па фене ўсё, так як трэба, па-нашаму, з мяккімі знакамі, у рандомных месцах.
Спадзяюся, што так. Дзіва. Дзіва. З вамі. Вось я ўпэўнены, што кожны з вас калісьці сустракаўся з такімі людзьмі кончанымі ў інтэрнэце, якія літаральна вырашылі, што пісаць Тарашкевіцы гэта калі ты карацей пасля кожнай літары з ставіш мяккі знак у незалежнасці перад якой літарай яна стаіць. Просто заўсёды з. Ці вось два гучыць неяк занадта па-расейску, так? Па-расейску 2 і па-беларуску 2. Што за хуйня? Давайте будзем казаць дзіва спецыяльна, каб яшчэ больш збеларусізаваць нашу беларускую мову. А іначай неяк не па-вышыванску атрымліваецца, не па-нашаму. Чаць на дзяржаўным тэлебачанні, гэта прикольна. А яна, ён забірае мою папулярнасць. Ён! А чаму не я? Я такі, слухай, у тебе прыпеў. З табой спявае хор Цітовіча. Хор Цітовіча гэта не хухры-мухры, гэта акадэмічны хор Беларусі. Што тебе не падабаецца? Тебе прывет... Блин, вось, дарэчы, гэта перформанс. Ён забірае мою папулярнасць. Ён! А чаму не я? Акторская гульня геніальная. Насамрэч, гэта мне нагадала фільм «Абсесія», які я нядаўна паглядзеў. Менавіта так адыгрывала там галоўная гераіня. Тут не паважаюць Тарашкевіцу. Тут паважаюць Тарашкевіцу, тут не паважаюць, блядь, людзей, якія думаюць, што яны карыстаюцца Тарашкевіцай, і пры гэтым яны проста у рандомных месцах ставяць мяккія знакі, абсалютна без прычыны. Тыпу, у Тарашкевіцы ёсць канкрэтнае правіла таго, у якіх месцах выкарыстоўваецца мяккі знак. Мяккі знак ён выкарыстоўваецца або перад галоснай, ці правільна я кажу, ёсць літары зычныя і галосныя, так, перад галоснай або, напрыклад, у слове з'ява, ці не ведаю. Ну, перад зусім там такімі галоснымі, якія з аднаго гуку складаюцца. Не ведаю, як гэта правільна казаць, я не лінгвіст, проста на такім абывацельскім узроўні зараз тлумачу. Що вось перад такімі, як не веду, зелебоба, там не трэба відавочна мяккага знаку, але з'ява у акадэміцкім правапісе, вось гэтым наркамаўскім, правільна было б напісаць праз апостраф з'ява, з, такая коска зверху, апостраф ява. У Тарашкевіцы гэта было б з'ява праз мяккі знак. Яшчэ мяккі знак ставіцца, калі наступны зычны гук мяккі, напрыклад, з мяне. З мяне. Таму што М наступная будзе мяккая, бо пасля М ідзе я, мяне, з мяне. У наркамаўцы гэта было проста з мяне, а людзі, якія думаюць, што карыстаюцца Тарашкевіцай і проста ў рандомных месцах ставяць гэтыя мяккія знакі, яны напішуць, напрыклад, зівамі. Зівамі проста. Там в, яно цвёрдае, похуй, блядь, усё роўна ставім мяккі знак, таму што нам вельмі хочацца карыстацца класычным дарэфармацыйным правапісам. Я сам такім правапісам карыстаюся, і я хутчэй прапушчу, блядь, гэты ебаны мяккі знак, чым напішу яго ў рандомным месцы, дзе ён не належыць. Вось так. Слухай, у тебе... Ці вось гэтая дзіва. Нема некага дзіва, блядь, 2 нахуй, і ўсё тут. Пеў, з табой спеў. Дзі там з'яўляецца толькі калі мы кажам пра жаночы род. 2 жанчыны. 2 рэчы. Але 2 гарбузы. 2 пенісы. 2 мужыкі. Вось. Спявае хор Цітовіча. Хор Цітовіча... Мяне з гэтага гарыць, таму што не таму, што вось людзі неграмотна пішуць ці вымаўляюць нешта, а таму што гэта, ну, настолькі элементарна. І ну, ты калі карыстаешся ўжо, калі ты ўжо пераходзіш на Тарашкевіцу, то, ну, патрудзіся прачытаць адно ебанае правіла, якое датычыць гэтых сраных мяккіх знакаў. Навошта яны там патрэбныя?
І чаму з мяне гучыць натуральна, не прыходзіцца гвалціць свой моўны апарат, потому что, на мой погляд, что з мяне, что з вами гучыць аднолькава по-уебанску, прыходзіцца спецыяльна неяк наладжваць свой ротавы, блядь, апарат, свой язык, каб у цябе ён мог так павярнуцца, каб сказаць, блядь, з вами ці з мяне. Я калі толькі пачынаў, дарэчы, на беларускую мову пераходзіць, у мяне была праблема з тым, што я сапраўды цвёрда вымаўляў усе гэтыя гукі. З'ява, з'явіцца, з'есці. І пасля таго, як я перыядычна размаўляў па-беларуску, я там на такія кароткія адмежкі часу спрабаваў цалкам перайсці, у мяне просто балеў рот, блядь, у мяне балеў язык, балелі вусны, балелі мышцы твару, таму што прыходзілася рэальна напружвацца, каб так размаўляць. Але так беларуская мова, яна не гучыць аўтэнтычна. І Тарашкевіца, яна гэтую мяккасць беларускай мовы перадае. То бок, я ведаю, што нават у наркамаўскім правапісе ёсць правілы па тым, як гэты правапіс правільна чытаць. То бок там таксама ёсць змякчэнне, там не снег, а снег. Але гэта на пісьме не адлюстраваны, калі ты канкрэтных правілаў не ведаеш, што канкрэтна ў гэтых месцах, блядь, канкрэтна гэтыя гукі павінны быць мяккімі, ты, блядь, будзеш чытаць іх цвёрдымі. Вось. І лепш за ўсё карыстацца Тарашкевіцай, таму што калі б беларуская мова канчаткова знікла просто з абіходу вуснага, і ў наступных пакаленнях людзям прыйшлося б думаць і гадаць, як яна гучала аўтэнтычна, Тарашкевіца для гэтай функцыі надалася б лепей, таму што яна лепш за ўсё адлюстроўвае фанетычныя асаблівасці беларускай мовы. Вось. У гэтым сэнс Тарашкевіцы, на мой погляд. Але перад тым, як перайсці на Тарашкевіцу, трэба трошкі азнаёміцца, блядь, з асноўнымі яе правіламі, таму што літаральна самае галоўнае, што мы ведаем пра Тарашкевіцу, гэта, блядь, гэтыя мяккія знакі. Галоўнае адрозненне, якое адразу кідаецца ў вочы. Вось у слове адрозненне. Просто яго калі напісаць на Тарашкевіцы, то адразу робіцца ясна, што гэта яна. Таму што там будзе не «не» на канцы, а «не», адрозненне. Што, дарэчы, бачна на прыкладзе, калі сутыкаешся з польскай мовай, і там ёсць словы, якія таксама скончваюцца на «не». Які прыклад прывесці? Не ведаю, адразу мне ў галаву неяк не прыходзіць. Хто ў чаце можа накінуць адразу нейкае польскае слово, якое скончваецца на «не». Не, я не ўзгадаю. Але фішка ў тым, што палякі прамаўляюць менавіта цвёрда гэтую першую «н». Яны яе не змякчаюць. Магчыма, ёсць там нейкія дыялектныя асаблівасці, але ў сярэднім палякі кажуць «не». А беларусы, у незалежнасці ад таго, карыстаюцца яны Тарашкевіцай ці не, кажуць «не». Рабацінне. Ніхто не кажа «рабацінне». Рабацінне. Не рабацінне, рабацінне. А палякі так кажуць. Ну, правда, у іх няма слова такога рабаціння, наколькі мне вядома. Ну, я зараз не магу карацей узгадаць нейкае слово польскае, якое скончвалася б на «не». Але я думаю, сутнасць вы улавілі маіх словаў. Дзенне, вось, дзенне. Яны не кажуць дзенне. Дзенне. Яны кажуць дзенне. Дзенне. Вось гэтая цвёрдасць, яна падкрэсліваецца.
Это не хухры-мухры, это академічны хор Беларусі. Што тебе не падабаецца? Тебе ты проживаешь бескаштоўна. Тебе машина привезла, машина завезла. Питание бескаштоўнае. Живи, кайфуй. И, ну... Это там в Минске, когда Да, в да, лагере да, уже живи, кайфуй. Бескаштовно привезли, бескаштовно завезли. Покормили, на костер сходили, на море сходили, туда съездили. Костюм тебе придбали за гроши телеканала задержавные. Тебе все дали. Ты просто, ну, как это, працуй на этих людей, скажем так. Все, а тебе ничего не потребуется. Пачал... Еще раз, нахуй. Это у меня в шуфлядке зато я кашляю. Я не знаю, что такое. Теперь ты меня за ТЕ будешь заебать? Ну, Які панчлайн-то, блядь. и чё? Так, Михась Ильин, вучися жартовать. все, просто проект закончился. Мы выступили на чвертьфинале. Ага. Я человек, який любить бороться за свои авторские И заебывают людей тоже. Да, да, ось я боровся за ТЕ. Ляжись там. Ось. Ну, я... Терміновые навіны. Дорошенко змагаецца за Z. ТЕ. Я кажу, як будем там гэта ўсё? Ну, ніяк. Карацей, з ёй мы пасварыліся яшчэ да пачатку самого сезону, тому што ёй колькі там гадоў 20. Яна там фотомадэль, ну, паводзіць сябе як дзіцяць. Ну, не ведаю. Капризничает. Ну, гэта ж жанчына, але приехать в Менск, мы ехали туда в студию, там пробную демо-версию родить, приехать в Менск, у тебя там полгодины до студийной сессии, убачить у парке Чулюскинцев карусели. Ваня, пошли покатаемся! Я такие, слухай, вон, у Пинск пришла, покатайся. Там та самая ось ромашка, якая у нас у Пинску. Иди покатайся. Ну я такий, я серйозний чоловік, може вона така теж так само, як Пишуть, Вітюша що Народу. дження так само. Ну, это от слова дження так само. Так само. У прынцыпе, не тое, каб гэта частае спалучэнне гэтых самых дзвюх N. Ну, гэтае адлюстраванне мяккасці ў доўгізычных у Тарашкевіцы, мне здаецца, лішкам. Мне здаецца, не. Ну, вось толькі што прадэманстраваў на прыкладзе польскага правапісу, што ў іх цвёрдае N, яно рэальна азначае цвёрдую N. І рэальна, калі ты чытаеш гэта па-польску, ты павінен прамаўляць першы гук N цвёрдым, а ў беларускай мове не. Вось будзе, напрыклад, паляк вывучаць беларускую мову, і ён будзе чытаць адлюстраванне, а не адлюстраванне, як яно правільна было б. То бок ты павінен будзеш замежніку, які хацеў бы вывучыць твою мову, скажем, гэта паляк, спецыяльна тлумачыць, што вось глядзі, гэтая літара N, яна нічым не адрозніваецца ад суседняй, але з нейкага хуя ты павінен чытаць яе іначай, ты павінен прамаўляць яе мякка. То бок, такім чынам на пісьме у нас атрымліваецца досыць сур'ёзнае разыходжанне. Я разумею, што і ў польскай мове ёсць там выключэнні, калі пісьмо не адлюстроўвае фанетыкі. І нават у Тарашкевіцы ёсць выключэнне, ну, такія асобныя выпадкі, калі на пісьме складана зразумець, як гэта слова сапраўды павінна было б чытацца. Але іх менш проста, чым у наркамаўскім ці акадэмічным правапісе, таму што гэта таксама розныя рэчы. Наркамаўскі правапіс, ён быў рэфармаваны там ці то ў 90-х, ці то ў 2000-х, ці то яшчэ ў Саўку, не памятаю. У польскай мове ёсць усялякія словы такія хітрыя па тыпу марзнонч. Яно пішацца як M-A-R-Z N-O-Ч. Так? Так. І там ёсць спалучэнне вось гэтых RZ. А RZ, яно звычайна чытаецца ў польскай мове як Ж, як у слове жека, рака. R-Z-E-K-A. А ў слове марзнонч, нягледзячы на тое, што там R і Z выступаюць, яны побач стаяць, яны не азначаюць гуку Ж. І пра гэтае выключэнне трэба ведаць, каб не сказаць мажнонч, а марзнонч. Але гэта асобныя выпадкі такія.
Яны асабліва ні пра што не кажуць. Ну, у сэнсе, яны асабліва не ўплываюць на нейкае неправільнае прачытанне таго ці іншага слова. Некаторыя замежныя словы так чытаюцца, напрыклад, назвы краінаў. Правільна сказаць, там не Сінгапур, а Сінгапур. Нягледзячы на тое, што звычайна ў польскай мове мяккая «с» гучыць як «щ». Правільна сказаць Сінгапур. Ён са смерцю Сраліна быў рэфармаваны. Ну окей. Значыць, я не арыентуюся тут у датах. Але я памятаю, што ён дакладна яшчэ змяняўся. Магчыма, нават і пасля смерці Сраліна нейкія там адбываліся перапіхоны. Что? Ебанешься, говорю, Да. серьезный. Да. Не мог, блядь, девочку на качелю сводить, нахуй, серьезный, блядь. Зажал 5 рублей. Зажал, а вдруг это 5 рублей перетворится в 500 рублей просто 10 год. Перспектива очень. Почему удалили вообще выпуски эти? А у НТ там по авторским правам возникло питание. Это я постарался. Кинул страйк, не, я жартую. Еще и он ты заебал. Пиздец. Ну, Я так- спадзяюся, на гэты стрым ніхто не кіне страйк. И усих. Мы паважаем Мікіту Мілказёрова. Так, это мой Или текст, что? вы его спиздили. Все, это мои. Ты типа подал... Не, их по авторским правам за іншие песни протиснули, и канал выдали, но я поспел скачать, я ж такие хакер. Вам Павел, был бы я в Америке, уже сидел бы давно за скачку на Ютуба. Так что я в Беларуси, все нормально. Ну, В тюрьму, да, все, меня закатовали. Краіна для жыцця. стрелять. Да, кабели. Я стаўлюся ахуенна сур'ёзна да свайго аўтарскага права, але сам перачу любую хуйню. Гэта паслядоўная пазіцыя, канешне. Тут аксавары і вся ты разумееш. Я, до речі, Цікава, чаму беларускія рэперы гэта нішчыя нейкія уебаны, якія ніколі ў жыцці не стануць зарабляць на сваёй творчасці. Ці гэта неяк звязана з статусам, з палажэннем, скажем, аўтарскага права ў гэтай краіне. Цікава. Не можа такога быць, не. калісьці хацеў на гукарэжысёра паступаць, але понял, што зразумеў. Навошта творцам медыакантэнту ахова аўтарскага права? Ну, сапраўды. Тут не любляць Мілказёрова. Ты не тое, каб не любяць. Мілказёраў проста... Я да яго дзейнасці ставіўся досыць скептычна, калі ён яшчэ быў з намі. Але пасля няма ніякага сэнсу пра яго высірацца неяк. Я не з'яўляюся ягоным хейтарам. Не ведаю, просто перыядычна ён узнікае як персанаж у нашых гутарках, быццам бы ён яшчэ жывы. Не ведаю, да Мілказёрова ў мяне асабліва нейкіх эмоцыяў моцных няма, ані пазітыўных, ані негатыўных. То бок, калі вам падаецца, што я неяк злараднічаю, калі пра яго ўзгадваю, то вам падаецца. Мяне кранаюць, напрыклад, моманты, калі ягоная жанчына прыходзіць на нейкія ток-шоу і распавядае, як яе два італьянцы ебалі у тройнічку, і тое, што яна прайшла беларуса да канца, маючы на ўвазе Мілказёрова. А яна сама онліфаншыцца там, ужо знайшла сабе 10 мужикоў, блядь, пасля таго, як ён памёр. То бок, зноў ж такі, ну вось Мілказёраў, ён проста кукіч. Вось у мяне ён не выклікае павагі, таму што ён кукіч, блядь, быў па жыцці, і вось пасля смерці нават ён пакінуў пасля сябе рэпутацыю кукіча. Чаму? Таму што звязаўся з неправільнай жанчынай. Я пра гэта напісаў цэлы пост у Тэлеграме. Вельмі важна для мужчыны ў ягоным жыцці. Нават калі гэта можа падацца другасным, так, у сваёй, напрыклад, кар'еры. Вось якая сувязь здавалася паміж кар'ерай інтэрв'юера і таго, што ў цябе вось жонка
онліфаншыца. Ну, нібыта ніякай, а потым ты паміраеш, і твая жонка онліфаншыца робіцца галоўнай крыніцай памяці пра цябе ў прынцыпе. І кожны раз, калі пра цябе будуць узгадваць, будуць звяртаць увагу на твою жонушку, якая ходзіць на стендапы нейкі і распавядае, як яе ебалі, блядь. І што беларускія мужчыны гэта нейкая хуйня з гаўна і палак, не вартая ўвагі. Бля, нахуя я спытав? Ну, хто ж табе лекар? Хто ж табе доктар? Таму, ну, персанаж Мелказёрава, ён у некаторай ступені застаецца камічным. Павагі да яго не ўзнікае асабліва, але і негатыўных эмоцыяў таксама. Я думаю, ён не заслужыў дакладна таго, каб, ну, сядзець там злараднічаць неяк, зубы скаліць. Гэта трагедыя, што такі малады чалавек, які рабіў, ствараў некаторую такую нішу на беларускім ютубе, што ён памёр заўчасна. Прычым пры досыць дзіўных абставінах, якія да гэтай пары яшчэ не былі выкрытыя. Але павагі ніякай я да Мелказёрава не адчуваю абсалютна. Хотя понял. Я понял. Во, ён понял, я зразумел. Зразумел, што для мяне гукарэжысура... Просто на кантрасце з іншымі людзьмі, якія вось такім чынам ставяцца да памяці Мелказёрава, можа падацца, што мяне клапоціць рэальна ягоны вобраз, які застанецца ў гісторыі, там, аўтарытэт. Але гэта проста нейтральная такая пазіцыя, якая на кантрасце выглядае вышэйшай, чым яна ёсць на самой справе. Ой. Это вось мой опыт. По типу, блин, тэорыю вучыць я лепш вон відэурокі пагляджу. Дарэчы, што я знайшоў? Першая гукавая картка, на якой пісаўся Янка. USB, що тут, мікрафон, навушнікі. А куды ты сабе яе ўстаўляў? Распавядзі, калі ласка. Стоп, плей, пауза. Ось, пісаўся на гэта колькі? Ну, год мінімум. 20 рублёў. Так што пачынайце... Что за фирма? Какая-то Китай. Алиэкспресс какой-то, да? Да, 21 век, дарэчы. Ось. Что тут можна сказаць? Гэта працоўны стол. Я планую пераязджаць, просто зараз вось як... Гэта iMac. Основной працоўны... Тоже на куфре? Гэта я абмяняў на ZTE. Чаму, у тым ліку, да дзейнасці Мелказёрава як ютубера ў мяне няма асаблівай павагі? Ну, окей, я магу падзякаваць за інтэрв'ю некаторыя з некаторымі персанажамі. Напрыклад, з Пазняком было цэлых 2 інтэрв'ю, і хаця Мелказёраў на іх выставіў сябе дурашком, напрыклад, у пытанні КДБ і таго, наколькі гэтая арганізацыя ўплывае на палітыку Расійскай Федэрацыі і Беларусі. Ён там сядзеў такі, ха-ха-ха, агентура, пуху-ху-ху-ху, ну ты, Пазняк, канешне, даеш. Чаму ты паўсюль бачыш гэтых агентаў КДБ? Ну ты, канешне, дзе звар'яцеў. Так, але другое інтэрв'ю, дзе ён Пазняка распытваў пра БНР, гэта быў выпуск на Дзень волі 25 сакавіка. 2 гады, па-мойму, таму, ці год таму быў відос. Дарэчы, я нагадваю, што ў нас ляжыць $6 на банку Пазняка. Можаце замаўляць відосы з Яноном Станіславовичам. За гэта можна быць удзячным, але пасля выходзілі відосы па тыпу на ягоным канале быў відос. Канал гэты называўся «Загляне сонца», па-мойму, дзе Мелказёраў кранаўся усялякіх гістарычных тэмаў і распавядаючы пра аднаго з прэм'ер-міністраў Беларускай Народнай Рэспублікі, пра Романа Скірмунта, які так там некалькі дзён быў гэтым прэм'ер-міністрам, але так ці іначай з'яўляўся прадстаўніком правакансерватыўнага полюсу у гэтым усім БНРаўскім варушняку. Ён, распавядаючы пра Романа Скірмунта, параўноўваў яго з Віктарам Бабарыкай.
І гэта просто вынесла мне мозги, блядь. Я просто цэлымі месяцамі сядзеў на стрымах і жартаваў пра гэтую хуйню, блядь, пра нашага сучаснага Скірмунта. То бок узяць просто беларускага дзеяча, які сваім целам закрываў танкі, ідучыя на беларускае сялянства. По-мойму, савецкія гэта былі танкі. Чалавек, які, будучы польскім сенатарам у міжваеннай Польшчы, прасоўваў вырашэнне усялякіх беларускіх праблемаў, ён параўноўваецца з дырэктарам Белгаспромбанку Віктарам Бабарыкай, які казаў, што калі Беларусь далучыць да Расіі, то ўсе скажуць дзякуй. І што Каліноўскі не мог змагацца за Беларусь, таму што Беларусі ніякай не існавала ў 19 стагоддзі. І што масавыя рэпрэсіі ў Беларусі гэта міт. І што выбары можна выйграць, блядь, просто прыйсці прагаласаваць і перамагчы Лукашэнку. Вось гэта вось наш Віктар Бабарыка. Дакладней, наш сучасны Роман Скірмунт. Ну, ён жа банкір, правільна. Значыць, правы, значыць, Скірмунт. Там такая логіка хутчэй за ўсё была. То бок у нас людзі, якія любяць грошы і шмат зарабляюць, яны усе правых поглядаў прытрымліваюцца. А значыць, ну, літаральна паралель, блядь, дакладная паміж Романам Скірмунтам і Віктарам Бабарыкай. Адзін у адзін просто, розніцы няма. Ахаха, бля, адзінае, за што можна аддаць павагу Дарашэнцы, бо гэта чалавек без сораму. Я быў у такі клапоўнік, нават зайсці пабаяўся, а ён наўпрост ходзіць там і спакойна паказвае. Да ладно, хутчэй за ўсё гэта кватэра, якая яму дасталася там ад якой-небудзь бабкі ці дзеткі. Якщо Скірмунт Бабарыку, то Тыхановскі Войніловіч, ну, походу. Я, правда, не шару за Войніловіча асабліва. Тихановскі гэта брат, адзін з братоў Луцкевічаў. Вось, Антон які-небудзь Луцкевіч. 100%. Я так яго бачу. А Тихановская гэта літаральна Магдалена Радзівіл. Сучасная. Чаму б і не? Чаму б і не? То бок таких тейкаў, таких, блядь, слова забылася. Таких праёбаў хапала у Мелказёрова. І менавіта таму я ягоны контент асабліва і не глядзеў. То бок, ну, звычайны такі левацкі тусовачны блогер быў. Без яек. Гэта абмен совершыўся. Было фотоапарат, які там каштаваў больш за 1000 рублёў, і абменяў, таму што, ну, сидзеў я на ноуце, там нейкі Core 2 Duo, вось, і ўсё ў гэтым родзе. 2 Дула? Ну, для мяне гэта мем мой лакальны. Core 2 Duo, у яго 2 Duo, 2 ядра. Пасасі дуло. Вось. iMac. Нахуй ламбо. Прыгнул самолет і тупало. Пасасі дуло. Гэта працоўная станцыя, тут все робіцца, відосы монтирую, біты пішу, аранжировки, ну гэта одно і тое ж. Вокал зводжу, анал разводжу. Анал? Да? Что? iMac, гэта працоўная станцыя, тут все робіцца, відосы монтирую, біты пішу, аранжировки, ну гэта одно і тое ж. Вокал зводжу, анал разводжу. Біты пішу, аранжировки, ну гэта одно і тое ж. Вокал зводжу, анал разводжу. Біты пішу, аранжировки, ну гэта одно і тое ж. Вокал зводжу, анал разводжу. Не, гэта не можа быць праўдай. Секунду. Біты пішу, аранжировки, ну гэта одно і тое ж. Вокал зводжу, анал разводжу. Не, я нешта неправільна чую. Секунду ж, яшчэ раз, з самага пачатку. Там нейкі Core 2 Duo,
Вось, і ўсё ў гэтым родзе. Два дула? Ну, для мяне гэта мем мой лакальны. Кор, 2 дула, у яго 2 дула. Двойныя пенісы, так, усё па Олегу Фрэну. Вось. iMac — гэта працоўная станцыя, тут все робіцца, відосы манцірую, біты пішу, аранжыроўкі, ну гэта адно і тое ж. Вакал зводжу, анал разводжу. Анал? Да. Вось, усё раблю. Не, ты тут ён так і хацеў сказаць, аналы разводжу. То бок я не жартаваў увесь гэты час. І ён сапраўды гэтым займаецца. По всем пунктам по звуковой карте. Так, гукавая картка. Я за адзнакі асабліва анал не разводжу. Я буду цяпер так такой фразеалегемай карыстацца карацей. Да. Focusrite Scarlett 2.2, Такую стойку для навушнікаў я яшчэ не бачыў. Second Generation 24 Я біта, такіх навушнікаў яшчэ не бачыў. 192 ГГц, 2 XO. Тут нешта пісалі ў чаце яшчэ. Маянез, ці ты чытаў Basic Neurochemistry? Ці мог бы ты яе парэкамендаваць для чытання студэнтам, які хацеў бы пісаць курсаж па неўрахіміі? Якую яшчэ можаш парэкамендаваць літаратуру па неўрахіміі? Блін, я асабліва за неўрахімію не шару, на жаль. Нягледзячы на тое, што я некаторы час збіраўся гэтай самай неўрахіміяй займацца, але потым, калі я дапетрыў, што такое насамрэч неўрахімія, я зразумеў, што гэта не маё. Я памятаю, на расейскай мове быў падручнік Ашмарына па неўрахіміі. Па-ангельску быў падручнік, блядь, як жа ён называўся? Пу-пу-пу-пу-пу. Я нават сумняюся, што я зараз змагу яго знайсці, таму што мне хутчэй за ўсё гэта ўсё дасылалі у ВК якім-небудзь. А што за Basic Neurochemistry? Давайте паглядзім. Так, секунду, я відос пакуль схаваю. У нас неўрахіміі як курсу цэлага не было пакуль што на бакалаўрыяце. Не, канкрэтна гэты падручнік я, здаецца, не чытаў. Не магу нічога пра яго сказаць. Я фрагментамі чытаў нейкі іншы. Але назву я не памятаю. І гэта было яшчэ, калі я ў Беларусі вучыўся на біяхіміі. Ой, блядь. Не, я наўрад ці ўзгадаю. Не ведаю, пасля стрыму, мабыць, пошукаю нешта з таго, што ў мяне калісьці было у файлах, і дам знаць на канале ў Тэледзе. Але не. Не, чыста па неўрахіміі я даўненька нічога не чытаў. То бок, акрамя аспектаў там неўраэндакрыналогіі, неўрафармакалогіі, неўратаксікалогіі, вось акрамя гэтай хуйні я нічога не чытаў. Калі па фармакалогіі цікавая літаратура, магу штосьці параіць, асабліва улічваючы, што часта падручнікі па фармакалогіі гэта літаральна падручнікі, якія ў значнай ступені пакрываюць неўрахімію. Прынамсі тое, што тычыцца усялякіх там рэцэптараў, іхняй актывацыі, дынамікі, фармакадынамікі, ці потым метабалізму гэтых якіх-небудзь неўрамедыятараў, гэтак далей. Таго, як у прынцыпе перадаецца сігнал з адной клеткі на другую у рамках нервовай сістэмы, што з'яўляецца адной з галоўных у прынцыпе тэмаў у неўрахіміі, тое, як працуе сінаптычная перадача і як працуе
экзацытоз гэтых самых неўрамедыятараў. У падручніках па фармакалогіі можна знайсці такую інфармацыю. Праўда, зараз я не ўпэўнены, што змагу канкрэтна штосьці даць. Давай паспрабуем зайсці на сілябус Ягелонскага універсітэту. Таму што я чытаў гэтыя падручнікі канкрэтна ў гэтым семестры, таму што я здаваў гэтыя прадметы, але я не памятаю, што там канкрэтна былі за пазіцыі. Фармакалогія. Вось, ёсць добрая кніжка Сталя. Правильно ж? Гэта тая кніжка, пра якую я зараз думаю. Так, кніжка Сталя па псіхафармакалогіі. Тут карацей пра неўрахімічныя асновы усялякіх псіхічных хваробаў, там дэпрэсіі, шизофрэніі. Вось так ён выглядае. Падручнік Сталя на ангельскай мове. Essential Psychopharmacology. Яго мне раілі, і я яго фрагментамі таксама чытаў. Хаця, не той, каб прама шмат. Больш я чытаў падручнік, які быў перакладзены ў нас на польскую мову. Клінічная фармакалогія. Аўтара Ранга і Дейла. Давайте паспрабуем па-ангельску знайсці. Я не ведаю, ці ты валодаеш польскай мовай. Clinical Pharmacology. Неяк так ён павінен выглядаць па-ангельску. Там таксама па раздзелах, там спачатку ідзе пра медыятары, пра рэцэптары, пра аўтаномную нервовую сістэму, і потым па раздзелах там розныя лекі, на якія сістэмы яны дзейнічаюць, у тым ліку раздзелы датычныя канкрэтных разладаў ці хваробаў, там нейкіх станаў паталагічных, скажем, асобны раздзел пра усялякага роду седатыўныя сродкі, там якія-небудзь гэтыя бензадыазепіны і іншыя, якія дапамагаюць змагацца з якім-небудзь, як гэта называецца, anxiety disorder, разлад трывожнасці, з трывожнасцю, вось. І там, карацей, па раздзелах пра антыдэпрэсанты, пра антыпсіхатычныя лекі, там шмат такога. То бок, калі цікавы менавіты аспект фармакалогіі, то раю чытаць падручнікі, звязаныя з гэтым, таму што там з аднаго боку ёсць асновы паталогіі гэтых хваробаў розных, і з іншага аналіз лекаў розных іхніх групаў. А канкрэтна фундаментальная неўрахімія, яна пакуль што па-за маім полем зроку застаецца, і я не магу чагосьці канкрэтнага параіць. У нас, зноў ж такі, калі паглядзець на сілябус Ягелонскага універсітэту, тут можна знайсці шмат цікавага. Вось заходзіш на галоўную старонку, глядзіш факультэт біялогіі. У нас, по-моему, на другім стопні на магістратуры у нейкім семестры была неўрахімія. Але я не ўпэўнены. Во, тут ёсць увядзенне ў неўрахімію. І тут з літаратуры, тут нейкі польскі пераклад. Так, это нешта спасылка на Ежы Мая. Нет, тут канкрэтнай літаратуры не дадзена, на жаль. Акрамя перакладу нейкага вось неўрабіялогіі, але там шмат з неўрахіміі ты не начерпаеш. Падазраю, што гэта курс лекцый, які не абапіраецца на канкрэтны нейкі падручнік. А нават калі абапіраецца, то тут у спісе літаратуры я не магу знайсці. Не ведаю, пацікаўся у каго-небудзь, хто шарыць
Вось. Тикс. Жесть, він крутий свій такую стойку для навушників. Гэта я читав, жесть, він крутий. Яго треба з брестським палтусом познайомить. Хто такий брестський палтус? Товар комбинированных ухода, 2 джека. А кому это нахер цікаво? Просто Нормально, гуковая нормально. Гуковая Шарик. Да, вельми цікаво. Что є? До гуковой картки умацняльник для наушников, тому что наушники у меня раз, два, три, и яшчэ вось гэтыя колонки постсоветские, разумацняльник китайский подоўчаны. Ну, я помешан на гуку, я люблю працаваць на тым абсталяванні, якое будзе прям дырмовае, щит. Тому что придбаць мониторы сюды, гэта бессэнсова. Памяшканне не готово. Вось. Каленки, свен якія-небудзь, у якой уже один канал отваливается, трэба перапаяць там уваход. 145 рублёў. Працуюць его. И бескаштоўная постсоветская акустика. Бескаштоўная. Умацняльник 70 рублёў. Все. А что это за сверху? Вы гэта? Умацняльник для гэтых вось старых. Да, у іх там пины такие. Что расповести? Блин, ну все. Микрофон, моя золото. Микрофон, поп-фильтр от Малона, и сам микрофон Малона. Был колісьці Роде прыйшлося. А ёсць яшчэ канал у Тэлеграме, называется MedSchool Lib. Зараз MedSchool назву напишу у чаце. Вось на гэтым канале ёсць раздзел, по-мойму, асобны пра неўрахімію і электрафізіялогію. І тут ёсць вось нейкі падручнік Брэйдзі, Ашмарын, пра які я казаў, але ён старэнькі 96-го году. Болдырыў нейкі па-расейску таксама. Ну і далей тут па электрафізіялогіі. Мне здаецца, у значнай ступені, у прынцыпе, падручнікі па неўрахіміі, яны так ці іначай будуць датычыць менавіта аспектаў электрафізіялогіі, таго, як працуюць там ённыя каналы, як адбываецца патэнцыял дзеяння, як усталёўваецца пакаёвы патэнцыял. І фактычна гэтыя ўсе тэмы яны разбіраюцца ў рамках падручнікаў па неўрафізіялогіі. І чаму, напрыклад, мяне перастала цікавіць неўрахімія свайго часу? Гэта таму, што на ўзроўні хіміі, на жаль, і біяхіміі немагчыма патлумачыць працу нервовай сістэмы. То бок можна хутчэй разбіраць яе нейкія асобныя дэталі, якія-небудзь ферменты, бялкі, структурныя ці энзімы, можна разбіраць, не ведаю, працу асобных каналаў, канфігурацыю бялкоў, усялякую дынаміку працы ферментаў, тых жа самых ці каналаў, канкрэтна вось паглыбляцца ў аналіз фізычнага вось гэтага ўзаемадзеяння, не ведаю таго, як канкрэтныя нейкія функцыянальныя групы ці функцыянальныя рэгіёны на бялках выконваюць якія функцыі і чаму, то бок з выкарыстаннем там якой-небудзь там гэтай крыштальнай, як гэта называецца, крыштальная рэнтгенаграфія, по-мойму, калі мы бярэм просто рэцэптар, вылучаем яго з мембраны, замарожваем і потым аналізуем структуру, ці там з ужыццём усялякіх, з выкарыстаннем усялякіх метадаў мадэлявання кампутарнага. Такое ёсць, але з майго пункту гледжання гэтым усім можна было б займацца ў рамках любой іншай дысцыпліны, не абавязкова неўрабіялогіі. То бок неўрахімія, яна нашмат бліжэй да біяхіміі якой-небудзь, чым непасрэдна да неўрабіялогіі. А калі хочаш быць неўрабіёлегам, то трэба вывучаць менавіта што электрафізіялогію і неўрафізіялогію як такую, чым разбірацца там у якіх-небудзь медыятарах, іхнім метабалізме, таму што медыятары самі па сабе ні пра што не сведчаць. Усялякія молекулярныя маркеры, яны у адарванні ад фізіялогіі таксама ніхуя звычайна не азначаюць.
Калі хочаш менавіта разабрацца ў тым, як працуюць хаця б асобныя неўроны, то прыходзіцца выходзіць на фізіялагічны ўзровень, які інтэгруе і неўрахімію, і фармакалогію, і фізіку, там, электрафізіялогію, і анатомію, усе гэтыя галіны. Ну, таму не ведаю, можаш напісаць канкрэтна, чым ты займаешься, і тады штосьці яшчэ здолею табе падказаць па літаратуры. Але, ну, па-мойму, неўрахімія досыць куцая дысцыпліна, там, вось, акрамя асаблівасцяў метабалізму нервовай сістэмы якога-небудзь гамк-шунту, то бок мадыфікацыі цыклу Крэбса, нічога я асабліва так і не памятаю істотнага. То бок там разбіраць асаблівасці прапорцыяў ліпідаў, бялкоў і ліпідаў, бялкоў і вугляводаў у нервовай сістэме, там склад міеліну якога-небудзь. Ну, тыпу, ці гэта сапраўды настолькі цікава? Ну, для мяне, напрыклад, не. Пачытаць пра гэта ў рамках аднаго курсу, так, але займацца гэтым працяглы час я б не стаў. Продать жыццё прыціснула так, щоб прыйшлось продать. Расскажи про Мулана Шумана. Ці, магчыма, цябе цікавяць працы па тыпу таго, чым свайго часу займаўся Эрык Кандель, нобелеўскі лаўрэат, які выкрываў малекулярныя механізмы памяці. То бок малекулярная неўрабіялогія і неўрахімія гэта розныя рэчы, зноў ж такі. Вось малекулярная неўрабіялогія гэта ахуенны кірунак, і па гэтым кірунку існуе дохуя цікавай літаратуры. Але гэта ўжо насамрэч не біяхімія. Мікросы, калі мець гукавую карту нармальную, на яго падаеш 48 вольт, і он піша гук. Гэта акустычны экран, ён ужо хутка ляжа спаць. Ну, Свою функцию выполняет? спаць ложится. Да, ну, раз, два. Ну, эха няма і нормально. Типу, ніхто тут не кричить. Галя кричала, правда, иногда. Галя жрать! Приходила до меня все ж таки, да, помириться. Покрикивала в микрофон. Ну, и все, в принципе. Клавиатура, вот, ну, это самое дорогое. Вот это самое дорогое. Клава оригинальная. Я думал, ты у нас такие прыгожи, пухленькие. Самая дорогая зорочка на нашей трансляции. Мышка сенсорная и iMac 21 дюйм. У им что? Core i5, 32 оперативы, 250 SSD, 1 терабайт жесткий диск и все. А як iMac до меня пришел, я полюбил Apple, коли поступил в колледж, у меня было потребно ноутбук придбать, там MacBook, там конспектики писать. И такие, ну, за 400 рублей придбав. Я еще лох, я вечер пытался винду поставить, я думаю, да нахер не та macOS, винду сюда, окна, где мои окенцы, пуск. Потом не ставится, ну, думаю, ладно, macOS привык. На Logic з Reaper перейшов, тому що я мазохіст, у Reaper писав аранжировки, там такая залупа. Logic простей. Ну, а на Reaper до сих пор не злез з Reaper, он мяне имея на зведенні вакансій. Reaper гэта, калі хто не ведаў, рэпер па-украінску. Найбільшая коштовність сучасної білоруської культури. Ну так. Ну, калі мы кажам пра беларускую культуру, якая існуе ў рамках Рэспублікі Беларусь, то Дарашенко гэта найвыбітнейшы яе прадстаўнік. Так. Не іранічна абсалютна. Ну а хто яшчэ, як бы, акрамя яго? Ось працуе. Новый проектик. Ось новая песня ёсць. Новая песня, якая недавно заняла призовое место на гарадскім конкурсе. Зараз гэта шмара ёбіна уключыцца. Михаил. Бля, ён так і не ўстаў з канапы. Так. Майнкрафт, вы бачылі? Дарашенко гуляе ў Майнкрафт. Што тут яшчэ цікавае ёсць на ягоным працоўным стале? Тэлеграм, ой-ой-ой. Streamlabs, дарэчы, хе-хе. OBS таксама ёсць, ніхуя сабе. Ты ж, блядь, не карыстаешся гэтым усім, Іван. Навошта яно табе?
Ты ж стрыміш, блядь, у TikTok. Ці там таксама можна праз OBS выводзіцца. Так, проектик, да? Проектик тебе показать. Вось, проектик песні. Беларусь зазначае 80 год перамоги. Можа, кого-небудзь задолбала, скажем так, такая ідэалогія, там, перамаглі, але, блин, я у рэп-стылі напісаў песенку, думаю, блин, трэба моладзі распавесці. Якая тэма? Проектик тебе показать. Вось, проектик песні. Беларусь зазначае 80 год перамоги. Ага, ахуенна, так, перамаглі уже. Гэта не адно і тое ж, я просто чуў, што сама малекулярная біялогія гэта частка біяхіміі, то бок гэта біяхімія бялкоў і нуклеінавых кіслот. Не, гэта больш копіум біяхімікаў, што малекулярная біялогія гэта вось частка іхняй дысцыпліны. Па сутнасці тое, чым займаюцца біяхімікі, гэта менавіта што аналіз метабалізму, метабалому таксама, то бок вось як ёсць геном, то бок сукупнасць генаў клеткі, таксама ёсць паняцце метабалому, сукупнасць метабалітаў клеткі. Я калісьці таксама планаваў такімі даследаваннямі займацца, то бок у цябе ёсць даныя, якія ты атрымліваеш там з дапамогай, здаецца, храматаграфіі плюс мас-спектраметрыі. То бок у цябе ёсць даныя пра ўсе малекулы, якія знаходзяцца ў тваёй клетцы і ў якой яны там былі канцэнтрацыі. І потым гэта аналізуецца з мэтай пошуку маркераў метабалічных, якія маглі б сведчыць пра, напрыклад, нейкую хваробу. Маркеры хваробы метабалічныя. Не там бялковыя, скажем, якія-небудзь ці генавыя, а метабалічныя, то бок такіх адносна малых малекулаў, якія можна ў клетцы сустрэць. Гэта вось асноўнае, чым займаюцца біяхімікі. Аналіз працы ферментаў, аналіз іхняй дынамікі малекулярнай. Гэта можна сказаць яшчэ біяхімія. І тое, калі там гаворка ідзе пра ферменты, якія ўдзельнічаюць у экспрэсіі генаў, то там ужо ўсё акупавана даўно было малекулярнымі генетыкамі. І гэта дысцыпліны, якія разышліся досыць істотна. То бок там малекулярныя гэтыя генетыкі, яны ў асноўным там глядзяць усялякія паслядоўнасці, іх параўноўваюць, шукаюць нейкія функцыянальныя адзінкі, у тым ліку структурныя. А біяхімікі, яны дрочаць актыўнасць ферментаў, там канцэнтрацыі усялякія. Вось як я гэта называў, калі вучыўся на біяхіміка, асноўныя, блядь, метады эксперыментаў у біяхіміі гэта памерыць якое-небудзь гаўно ў якой-небудзь мачы, блядь, гаўно ў мачы. Просто бясконца хуярыш, блядь, эксперыменты на якой-небудзь спектрафотаметрыі, калі ты просто разводзіш свой абразец эксперыментальны і потым у ім штосьці мерыш, у ім штосьці аналізуеш, там канцэнтрацыю, блядь, бялку, канцэнтрацыю ліпідаў, яшчэ там гемаглабіну якога-небудзь, яшчэ чагосьці, мерыш там актыўнасць акісляльных працэсаў, вось гэтых там актыўнасць паўставання свабодных радыкалаў, якія падвышаюць акісляльную актыўнасць у клетцы. Вось гэта ўсё біяхімія. Аналіз метабалічных шляхоў. Праўда, з іншага боку, большасць метабалічных шляхоў была ўжо раскрытая ў 20 стагоддзі. Зараз хутчэй гаворка ідзе пра тое, каб нейкую мадэль збудаваць і зразумець, якая ёсць дынаміка паміж гэтымі метабалічнымі шляхамі, як яны ураўнаважаныя паміж сабой. Гэта неўрахімія менавіта. А тое, чым займаўся Эрык Кандель у сваіх эксперыментах на аплізі, то бок даследаваннем неасацыятыўных формаў навучання. Я, дарэчы, зараз чытаю ягоную кніжку «У пошуках памяці». Таксама раю, калі цікавая гэтая тэматыка. У Канделя, дарэчы, ёсць і падручнік цэлы. То бок калі табе цікавы менавіта гэты кірунак даследаванняў Канделя, то гэта падручнік ягоны ёсць класычны. По-моему, называется Basic Neuroscience ці Basic Neurobiology.
Карацей, ён адзін такі. Таксама можаш яго знайсці на канале, які я даслаў у чат. Чым ён займаўся, гэта, ну, можна сказаць, такая молекулярная біялогія плюс неўрафізіялогія, таму што ён даследаваў молекулярныя механізмы каротка- і доўгатэрміновай памяці вось у рамках неасацыятыўнага навучання, то бок габітуацыі і сенсітызацыі. Ён аналізаваў тое, як змяняюцца рэцэптары, як змяняюцца патэнцыялы, таму што там у значнай ступені кароткатэрміновая памяць, і яна заснаваная на дынаміцы працы рэцэптара НМДА для глутамату. Таму што там ёсць іон магнію, который адлучаецца ад рэцэптару і такім чынам пашырае гэты прасвет каналу, каб магло ўваходзіць яшчэ больш іонаў у клетку, яшчэ больш яе дэпалярызаваць. І гэты іон адключаецца толькі калі дасягнецца пэўны парог патэнцыялу гэтай самай клеткі. Такім чынам, як бы калі адну і тую ж клетку з аднаго і таго ж боку стымуляваць часта, то гэты самы магнівы іон, ён адклеіцца, і сігнал будзе прахадзіць у гэтым месцы хутчэй. Гэта вось механізм кароткатэрміновай памяці. Вось тут ужо прыходзілася задзейнічаць элементы электрафізіялогіі, якія трэба разумець. І гэта ўсё адбываецца на ўзроўні на ўзроўні фізіялагічным, молекулярным, там, не біяхімічным, там не адбываюцца асабліва нейкія метабалічныя зрухі, наколькі мне вядома. А доўгатэрміновая памяць гэта калі з рэцэптараў інфармацыя праз каскад рэакцыяў дасягае генаў клеткі. І гэтыя самыя гены пачынаюць актывавацца, якія спрычыняюцца да росту новых сінапсаў. Каб зноў ж такі інфармацыя ў гэтым канкрэтным месцы, якой адказвае там за канкрэтны навык, скажам, працякала хутчэй. Бо гэта і структурныя змены. Гэта такая гісталогія, неўраанатомія. Зноў ж такі ў гэты кірунак трэба ісці. Гэта тое, чым займаўся Кандаль у сваіх даследаваннях на аплізіі, на молекулярна-клетачным узроўні. Біяхіміі, наколькі мне вядома, там асабліва не было, менавіта класычнай біяхіміі. Не сказаў бы, што метабалічныя працэсы ў неўронах моцна спрычыняюцца да памяці, да механізмаў памяці. Не сказаў бы. Кого-небудзь задолбала, скажем так, такая ідэалогія там перамаглі, але, блин, я у рэп-стылі напісаў песенку, думаю, блин, трэба моладзі распавесці. Ось, працую так, трэба моладзі распавесці пра 16гадовых хлопцаў, якіх кідалі на кулямёты з паловай дзелдана. Ім жа ў школе, блядь, не праелі яшчэ мазгі гэтай хуйнёй. 24/7 пра дзядоў чырвоных. Вось, працую рэперы, то бок сюды сцяжыны з лоджыка пераганяюцца, біточка. Біточак даволі просты, то бок можна яго зараз бітрэйт выставім. Я спадзяюся, ён у гэтай песні распавядаў, што 2 мільёны савецкіх грамадзянаў пасля пачатку так званага ВОВ просто здавалася ў палон, блядь, не збіраючыся ваяваць у прынцыпе, не тое, што там за Савецкі Саюз, а наогул, таму што гэта былі людзі, блядь, даведзеныя да стану ската. Ось, біточак даволі просты, там інструментаў няшмат. Дзесьці на сэмплах, дзесьці барабаны сам настукваю, а ўсё астатняе сэмпламі. Блядь, які ты мудак, Іван. Здохнет, наверное. Дискрет поменяем. Блядь, які ты мудак, нахуй, просто пиздец, Дорошенко, ты просто мудаёб сраный. Ой, блядь.
ладно, похуй. Гэта гучыць настолькі смешна, што складваецца адчуванне, што Дорошенко так троллить. Ой, блядь. Блядь, это просто трэп-ремикс на поветранную тревогу. Ой, сука. Йому тяжко. А, мастеринг, он же ж на мастершині. Так, вось без мастерингу тут, конечно, не обыдешься. Став на алерт, на великий донат. Да ладно, не, я поставлю там, где ён... Там яшчэ штосьці смешнае было, я уже забыл. Трэба вось тое будзе поставить. Всякая фигня. Тубок тут такі простенький, там максимально просто. Ой, так. Просто як вось беларускую вёску у другой сусветнай вайне спаліць, будучы супрацоўнікам НКУС. Синтик невялічкі такі по типу скрипочки. Шо тут? Ну, яшчэ один синтик. Толькі ў галаве маэстра магло зарадзіцца такое. Мне здаецца, у яго, ведаеце, калі гаворка заходзіць пра кішэчную нервовую сістэму, пра тое, што яна настолькі развітая, што часамі вось у расійскай, напрыклад, традыцыі прынята называць яе, як яе прынята называць? Метанервовая сістэма, неяк так. Тыпу ёсць у нас саматычная, ёсць аўтанамічная, а ёсць метанервовая сістэма, і гэта вось нервовая сістэма кішэчніку, якая вельмі разбудаваная і на якой будуюцца усялякія гэтыя тэорыі наконт уплыву мікрабіёты кішэчніку на нашы паводзіны. І я думаю, што ў Дорошэнкі гэтая самая метасістэма, гэты вось другі мозг, ужываць ён просто настолькі развіты, што там літаральна больш шэрага рэчыва, чым у ягоных мазгах. І ён, карацей, гэтую песню згенераваў сваім, блядь, пузам. Іначай патлумачыць немагчыма. Яму зрабілі перасадку калу, і так нарадзілася песня пра ветэранаў ВОВ. В основном на сэмплах у тебя. Да, это медишки такие, да. Это А где где-то на порталах свободно? бросочек. Это все с библиотек Apple. Там у меня 50 гигов библиотек бескоштовных. Барабанчики так само. И все, и вокал сюда упихнулся. И пошла песенка. Да, душа рейсом, беша облаки, а ты ходишь, Да, блядь, почему? Тут битрейт подбирать треба, потому что все в 192 килогерца. Лаки отдыходить. Это, блядь, фит с Дашкевичем, ти что? У меня проект, это проект гигабайт 30 весить. Имеет ли смысл? А колькі ты важыш, Іван? Мая. Дарэчы, так, хто не ведаў, сапраўднае імя Янкі Дорошенко гэта Іван. А Янка гэта ягоны творчы псеўданім. Вокал Вось сюда. ведаеце, як ёсць Янка Купала, Янка Маур. Вось ён вырашыў сябе паставіць у адзін шэраг з гэтымі вядомымі дзеячамі беларускай культуры, беларускай літаратуры. Ну, таму што калі ты проста звычайны Іван Підарас з Пінску, то гучыць неяк непрывабліва для беларускай аўдыторыі. Адразу ў рай, так, пасля такіх трэкаў толькі, блядь, на унітаз ў рай адразу. Я цюню яго не аўтацюнам, а канкрэтна кожную нотку. Меньше грэхаў вылазіць з кожнага... А гэта і ёсць той самы трэк, дзе ён разводзіць аналы, ці магчыма, мы яшчэ яго не пачулі. Кожнай капы. Вось, напрыклад, тут же чутно, што цюнна, але меньше грэхаў. Вышэй нам здавацца яшчэ рана, усміхнись.
Усмехнись, дядок, блядь, бабку твою спалили, нахуй. Мужик приехал, муж приехал, блядь, усмехнись, ёпта. Жид твоих детей спалили у пизду, усмехнись. Эй, это белорусский рэп. О, йоу, эй, як там, о, бабка, твой дед сгорел у печи. Ну, нічога, усміхніся. Заўтра прыйдзе новы беларускі дзень. І кірпічы будуць поўныя ў тваіх хлопцаў, якіх кідаюць на кулямёты. Бабка, блядь, тваіх дзяцей накалолі на вілы бандераўцы. Нічога. Усміхніся. Гэта моладцы, якія будуць усхвалены ва ўкраінскім пантэоне. А вы подпішыцеся на мае патрыёны. Вось так трэба нарэпіць, нахуярыць пра бабку. Пра бабку, блядь, вось просто зварот да хлопца з фільму «Ідзі і глядзі». Эй, блядь, твою сям'ю выразали немцы, усмехнися, долбоёб. Блядь, какая хуйня. Ну ён же сказал усмяхнуться, вось ты и усмяхнулся. Что тебе не подобается? Это мета-ирония. Ну, круто. Я шарю. Вишей нам ставати яши рано, усміхнись. Тут будут жить наши дети, прав тысячи, сотни, десятки. Наши дети будут гореть яшчэ. Наши дети будут ляжать в этой землі. Яшчэ сотни год, потому что усім насрать на ахвяраў другой сусветнай войны ў Беларусі. Буду сведать про подвиг своего народа. Поглядь мне пес, важишь отлетать пушки. Небо скело не доебать. Так, тут пеўні адлятаюць, паглядзі. Гэта цюні таксама лоджыку, тут просто зваджу. Ну не хапае, канешне, пакуль што мастарынгу, але я спадзяюся, ён яго дапіліць калісьці гэты трек. Я не ведаю, ці ён яго выпусціў ужо ці не за гэты год. Зводзіць тут... Замоўце, калі ён яго выпусціў, сапраўды можна паслухаць, замоўце, але мы не паглядзім на ютубе, на жаль. Прыйдзецца пераходзіць на кік або на твіч. Не, тады не замаўляйце. Ну, калі вам не лянотна чакаць стрыму на кіку або твічы, то можаце, але на ютубе музыку не будзем слухаць. Я спадзяюся, нам за гэта па аўтарскім праве клейм не прыляціць. Што мне тут вісіць? CLA кампрэсар Procure... Выпусціў, ну, потым калісьці паслухаем. Майбутні гімн незалежнай Беларусі. Так. Гэта нет, гэта на сцяжыну лід-вакала. Procure 3, кампрэсар яшчэ адзін паралельны, Вальхала і лімітар. Всё, то бок, ну, і аналагічна... Усміхніся, бабка, дзед твой у акопе, а малыя дзеткі какаюць толькі кроўю. На Spotify круто. На гэта яшчэ аўтарскія правы, ну ён же сказаў, што ён абараняе сваё аўтарскае права як сваё ўласнае ачко. Ну, там... Ён разводзіць аналы. Мастеры Озон, як і заўжды, Озон наша ўсё. Валберес тоже нормально. Ну, можна і на Валбересе, в прынцыпе, выехаць. Озон так, цікавы блогер і кніжкі ў яго топавыя. Лепш. Вось. Усё гэта на Озоне. На пресетиках. Пресет выбираешь, напрыклад, а потом уже крутишь, вось як тебе трэба. Тут есть и сатуратор, и эквалайзер, и можно расширить, скажем так, анал. Некоторые частоты, низкие, средние, высокие. Красиво. Усё гэта цяжка, никому гэта не цікава, тут просто я меркую, что у траўні выйдзе песня, ось, и будзе ўсё прышпільна. Ну, таких проектов у меня шмат. Люблю я ковыраться, никому не доверяю записывать свой вокал, сводить я все сам. Я больше разумею, что мне треба самому. Все. Бит так само сам, все, никому я не доверяю. Никто мне не потребен. Ну, ось так выглядає стандартный проект. Бит. Лиды вокала, даблы, беки, эйры, еще лиды, 2 дабла, 2 бека и какая-нибудь там эйры, либо все.
так звычайна выглядае самы такі Я спадзяюся, тут на біце, карацей, у фінальнай версіі будуць вось гэтыя сабакі гаўкаць, тыпу ву, ву, ву. І там і так усміхніся, бабка. Усміхніся, бабка. Фашыстаў пабедзілі, там ву, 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 ву. Who burned our kids out? Who? Ну, вось такое нешта. менш праект не цяжкі. Ну 3 месяцы над ім працаваць, да. Who burned the kids out? Без нікога. Кто твои слушатели? Ты Что расскажешь у них? мяне не слухаў, ні аднаго трека не слухаў. Ну вот, пока готовился к интервью, пришлось... Паслухаць моё гаўно. І як Ну я тебе? не сказал, ну не знаю. Who let the Jews out? Who? Осуджаю. Своеобразно, Ось. для любителей. Я люблю, калі кажуць не гаўно, а своеобразна. Чтоб уже сильно не говорить. У яго цяпер з'явіўся шанец на тое, каб адпомсціць за каментары Дарашэнкі. Да. Хто мой слухач? Людзі, беларусы і беларускамоўнае асяроддзе. Мяне 5 там з чымсьці падпісантаў у тиктоку. Усе гэтыя людзі, якія альбо жывуць у Беларусі і па-беларуску размаўляюць, альбо жывуць не ў Беларусі і па-беларуску размаўляюць. Ну і для рускамоўных прикольна паслухаць, паглядзець. Людзі, якія просто любяць нешта такое, как ты сказал? Своеобразно? Во, своеобразна. Ну вось. Гэта праўда. Белорусская будет. Своеасаблівая. Своеасаблівая люди. Да. Ну, беларуская мова гэта, блин, ну капец. Блин, ну прыдумаюць яшчэ своеасаблівая. Якая яшчэ аса, блядь. Что ты там ржешь, вы такая Асаблявая. Ой, блядь. Бля. Как вообще... так, это я уже спрашивал. Что, к чему больше? А прыкіньце, калі ўвесь гэты час чалавек, які бярэ інтэрв'ю, ён ніхуя не разумее з таго, што кажа Дарашэнка, яго просто забаўляе сам факт таго, што ён здольны выдаваць нейкія гукі са свайго роту. Почтение даешь к Ютубу снимать. Вось паспрабуйце глядзець гэта інтэрв'ю з думкай у галаве, што насамрэч Дарашэнку ніхто ў пакоі, акрамя нас, ну але мы не знаходзімся з імі ў адным пакоі, што акрамя нас ніхто яго ў гэтым пакоі не разумее. Паспрабуйце, вось засталося нам тут 2 хвіліны, паспрабуйце вось у гэтыя 2 хвіліны паглядзець так, быццам бы. Ну гэта так яно і ёсць, але вось просто уявіце сабе. Прызнайцеся сабе, што Дарашэнку ніхто не разумее, што ён кажа. Какие-то, либо по музыке. Зараз музыка. Мой хлеб, Больше- скажем так, больше ужо да. Хлеба. Ютуб перагарэў. Калі, ну, все, толькі тикток, там якія рэклямкі паступаюць. Прапановваю. Вось Бургер Ну, Кінг тыкток было знаёмае слово. у Пінску адкрыўся. Бургер Кінг таксама. А Пінск гэта ўжо нешта такое экзатычнае. Яны бачаць, што я такі пузатенькі, думаюць, надо яго рекламу. Написываюць 3-й месяц. Прыйдзіце, здыміце нам відосик у тикток про Бургер Кінг. Назревающий вопрос для нас. Блять, я хочу, каб гэтая рэкляма выйшла. Я хочу. Я буду гэта лябіяваць ва ўсіх дзяржаўных структурах Пінску. От налоговой. Ты же записываешь людей? Да, Приходят к тебе? да. За деньги? Тихенько живи 20 с рублёв думками в в годину. голове. Нет, сколько налога платишь? Ніколькі, тому што да 9 Таму што я ухіляюся ад падаткаў, я лібертарыянец, антыстейт, Лёва. антыстейт экшн. на год налогам не облагаецца. Бля. М? Пизделся, короче, как всегда. Не, по фактах. Понятно. В общем, как бы такой вот у нас был гость, человек, человечище. Спасибо, что хоть не затаешник. Человек, не хейтер, не за... Ты будзеш здзіўлены, але гэта чалавек. Сранец малолетний. Заебывают только людей. Ну что, так надо же таким быть. Ну что, пивка на брудершафт и все. Да, и погнали. Что ты, может, расскажешь своим слушателям, подписчикам, что-нибудь посоветуешь, что-нибудь там? Я модное, скажу, слабое? что не глядите больше. Вось я хацеў проста Янку спаймаць вось так паміж двума відэа, каб было бачна яго, уласна кажучы. Клип Кеды. Гони. Мгм. А я вы глядите новый клип Ниной.
Ён лепш. Блин, Однозначно. блин, Дорошенко закрыли, Спасибо. блять. Дорошенко некая чуба, блять, накрыла. Да? Жесть. Ну гэта падабайка і подпіска. Я буду 82-м подписчикам гэтага каналу. Спаймаў з думкамі ў галаве. Так. Я думаю, у ягонай галаве думак шмат. А ў пузе яшчэ больш. Текс, ну што ж, дзякуй за відэа. У нас другая чарга пустая. Таму магу вам прапанаваць замовіць штосьці ў яе. У другую чаргу. Яшчэ 6 да круглай лічбы. 6, чаго 6? А, подписчиков? Не, 8 подписчиков атрымліваецца. Ці вы таксама ўжо нападпісваліся? Не, 8 трэба. Вось, у нас другая чарга свабодная. Дарэчы, спіс на чэргі, ён знаходзіцца ў апісанні стрыму, каму цікава. І мы зараз будзем або пераходзіць у першую, або чакаць, пакуль хтосьці задоніць у другую. Нагадваю, ёсць 6 даляраў слэш еўра на банку Пазняка, але таксама у нас ёсць банкі біялогіі, банк відэа, які я сам бы паглядзеў, і банк Віцебска. Ну, вось можаце ў іх штосьці кідаць. Так, а я пакуль пастаўлю відэа з першай чаргі. Бьемся на фронте. Так. Карацей, пачакаем давайце яшчэ пару хвілінаў, мабыць, хтосьці захоча па другой замовіць відэа, бо па першай там, ну, шансаў няма сёння паглядзець, я думаю. Хаця хуй яго ведае, мабыць, дойдзем, але там некалькі відосаў у першай, і яны ўсе велізарныя. Дарэчы, калі хтосьці з нашых неўраманархаў зараз глядзіць трансляцыю, у вас там таксама на рахунках паназбіралася, вы можете просто закінуць любы відос, калі глядзіце трансляцыю, і я пастаўлю па другой, або нават па трэцяй, у залежнасці ад таго, што гэта за відэа. Так. Ладно, давайте зробім яшчэ перапыначак. Мабыць, хтосьці задоніць, хтосьці штосьці замовіць. Калі не, то будзем глядзець відосы з першай. Так. Так, чакайце. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно.
Я з вами зноў. Так, я там, здаецца, бачыў донат. Донат прылятаў на стрімлэпсе. Так. Сасен заданаціў $2.20 і піша у шлёпак па другой. Так. Батя твой. Вось, але дзякуй за $2.20. 20 центаў. Ты неверагодны. О, охуенный контент пайшоў. Так. Давайте занясем яго таксама сюды. Бац, бац. Колькі гэта замоўлена, гэта атрымліваецца. Вітаю, дорогі друзі. Польща 3 роки тому відкрила двері. Тихо. Чакай. Гэта 11 хвілінаў замоўлена у нас. Ці гэта у нас увесь відос? Не. Без 1 хвіліны замоўлена 11. Так. Грошы 2 і 2. Добра. Занесена. Так. І гэта у нас чарговы хахласрач. Чарговы хахласрач. Што я люблю. Так, где видос? Відео з каналу Валентин. Називається «Як за 3 роки тепло Польщі до українців обернулось ворожістю». Так, ну давайте послухаем, як же поляки дійшли до життя такого, чому яны так опустилися морально, каб почати цькавати бідних українців. Вітаю, дорогі друзі. Польща 3 роки тому відкрила двері мільйонам українців без питань, без умов. Так. Люди ділилися Було такое. квартирами, возили незнайомців на машинах, збирали речі. А зараз настрій розвернувся так, що стало моторошно. Сьогодні розберемось. Цікаво, чому ж настрої поляків так розвернулися в дочиненні до українців? Давайте послухаємо українську версію подій. Чому тепло скінчилось, хто на цьому гріє руки і що насправді за цим всім стоїть. Навесні 22-го прийняти українців були готові 9 поляків із 10, майже всі. Тепер ця підтримка впала нижче половини і зупинилась на позначці 48%, а тих, хто відверто проти, вже набралось 46%. Вперше за всі роки спостережень поляків з неприязнью майже зрівнялось стільки, скільки ставляться нас з симпатією. А то навіть якщо говорити про саме настрої, то навіть ще гірша ситуація. За даними грудневого опитування CBOS, опозиція до прийому... Блядь, гэта школа останнього капіталіста. Блядь, по-моєму, я глядзеў нешта ад гэтага аўтара. Я штосьці ўжо бачыў. Мы абавязкова пачытаем каментары тут. Я вельмі хачу пачытаць каментары. Тут іх 458. Я думаю, найлепшае мы зачытаем сёння і пракаментуем. Пракаментуем каментары. Так. У біженців сягнуло 46%, найвищий рівень за всю 10-річну, по суті, вимірювання спостережень. Автори звіту самі написали, що гірших результатів ще не бачили з часів анексії Криму. Загальне тепло до нас, як до народу, теж просіло. Якщо в 23-му році його відчував кожен другий поляк, то зараз лише близько третини. За 3 роки настрій просто розвернувся в іншу сторону. За 3,5 роки один на одного наклалося кілька процесів. Перший – це звичайна втома від війни, якій кінця не видно. Зрозуміло, що вона не порівняна з нашою, але у поляків своє сприйняття. Другий – гроші, бо цей фактор сильно мотивує. Третій і найцинічніший – політики, які зрозуміли, що на роздратуванні можна вигравати вибори. Все разом і дало той обвал підтримки. Так, а як же варыянт того, што украінцы, калі прыязджаюць у Польшчу, пачынаюць думаць, што
палякі павінныя ім выдаваць сацыялку, даваць прывілеі, напрыклад, у дачыненні да медыцынскай страхоўкі. Чаму пытанне грошай не закранула гэтую тэму? Магчыма, непрыязень да ўкраінцаў звязана з тым, што палякі яны ўпершыню сутыкнуліся з украінцамі масава. Магчыма, негатыў з боку палякаў ён выкліканы нянавісцю, зайздрасцю і рэсентыментам з боку украінцаў, якія прыязджаюць да Польшчы на ўсё гатовае і потым плююць у руку, якая іх корміць. Мабыць, гэта неяк звязана з тым, што украінская дзяржава працягвае, нягледзячы на падтрымку з боку Польшчы, прымаць рашэнне па гларыфікацыі украінскай паўстанчай арміі, арганізацыі украінскіх нацыяналістаў і нават такіх адзінак, як СС Галічына. Магчыма, гэта неяк звязана ўсё ж такі. Я не кажу, што гэта асноўныя прычыны такога рэверсу стасунку палякаў да украінцаў, але нешта мне падказвае, што гэта магло спрычыніцца да пераменаў настрояў. Ну, давайте азнаёмімся з глыбейшым аналізам канфлікту. Правильно, хай плацяць сацыялку МОКЭБе. А як наконт нікому, блядь, не платіць сацыялку? Які ми бачимо. Прискорили обвал минулорічні президентські вибори. Ось Навроцький підписав закон про нові правила допомоги беженцям з України. Президент Польщі Кароль Навроцький у четвер затвердив припинення дії спецзакону від 2022 року про допомогу громадянам України, які прибули до РП після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відповідно до підписаного документа, найважливіші інструменти спецзакону буде перенесено до закону про надання захисту іноземцям, передає Укрінформ з посиланням на РАР. ЦІПАП, не ведаю. То бок, Навроцкі просто прираўняў украінцаў да ўсіх іншых замежнікаў. По-моему, у гэтым законе гаворка ішла пра атрыманне сацыяльных пасведчанняў 800+. Калі украінцы маглі атрымліваць гэтае пасведчанне на такіх жа умовах, як і польскія грамадзяне, нават лепей, таму што не прыходзілася. Хаця не, фактычна так, фактычна гэта працавала як для палякаў. То бок праграма, якая мела на мэце падвысіць, палепшыць дэмаграфічную сітуацыю ў Польшчы, зрабіць больш палякаў для польскай дзяржавы, працавала на тое, каб рабілася больш украінцаў у польскай дзяржаве і на тое, каб украінскія сем'і мелі нейкую фінансавую падтрымку пасля пераезду. Тое, што зрабіў Навроцкі, наколькі я памятаю, датычыла таго, каб гэтыя пасведчанні выдаваліся толькі сем'ям, бацькі которых працуюць. То бок, калі ты не працуеш, ты не можаш атрымліваць 800+. Але на сённяшні дзень украінцы ўсё яшчэ атрымліваюць 800+, калі яны займаюць нейкае працоўнае месца. Вось гэта тое, што зрабіў Навроцкі. У гэтым артыкуле і на словах персанажа на відэа такая інфармацыя не прагучала. А що не так з СС Галичина? Це ж не УПА. Калі не УПА, то ладно, тады похуй. Тады ладно. Українські гасла раптом стали робочим інструментом кампанії. Додати, що вимагали урізати права українців, зупинити допомогу. Так, урезаць права українців, які былі вышэйшыя за правы палякаў. Вось гэта, канешне, урызанне, вось гэта прыгнёт, блядь. Зачинити. Як можна-то нахуй? Перед нами двері до євроатлантичних структур разом зібрали понад 20. Як можна вымушаць украінцаў плаціць за медыцынскую страхоўку, як любы грамадзянін Польшчы? 5% уже в першому турі. Менсен будував усю кампанію на одному меседжі «Українців забагато», вони невдячні.
а поляки годують їх за свій рахунок. Брав Так. власноруч А што з гэтага неправда? зривав синьо-жовті прапори з ратуш і при цьому отримав 1 мільйон голосів. Навроцький Пиздец, палітык, які ставіць інтарэсы ўласнага народу па-над інтарэсамі любога іншага народу, блядь, набірае мільёны галасоў на выбарах. Ебать, блядь, Польшча ператвараецца ў фашысцкую дзяржаву, пиздец. переміг 1 червня з результатом трохи більше 50%, при рекордній явці 71%. Найбільше виборців прийшло на президентські вибори за польську незалежність. Майже всі виборці Менсена у другому турі віддали голоси саме за нього. Антиукраїнський настрій вийшов з маргінесу Блін, і зробив а чому яны не хотіли голосувати за Часковського? Ён же за Україну. президента. Після виборів риторика перетворилась на конкретні рішення. Навроцький в серпні Так, вось асабліва гэтае рашэнне яно было прынятае Навроцкім, каб у Польшчы пабылы украінцы в трамваі за українську мову. Так, гэта рашэнне Навроцкага. ветував урядовий закон про продовження допомоги, а у вересні Сейм ухвалив новий варіант, де виплату на дитину і доступ до медицини прив'язали до офіційного працевлаштування. Працаўлаштування, ёб твою мать, блядь. Лепш бы, блядь, голодомор адразу объявили на польской территории, ну ёб вашу мать, блядь. Працаўлаштування, блядь. Гэта немагчыма перажыць, гэта геноцид, гэта пацыфікацыя украінскага народу. Зноў палякі прыгадваюць гэтыя практыкі санацыйнай Польшчы. Сукі. Яны геноцидяць нас працай на складах. Половину мінімальної зарплати щомісяця. Тобто отримуєш гроші на дитину тільки тоді, коли сам платиш в касу. Навроцький публічно Як любы іншы грамадзянін Польшчы. Што, блядь? Як гэта... Што? заявив, що підписав це продовження востаннє. Паралельно з минулого літа дітей зобов'язали ходити до польських шкіл, щоб... Блядь, дзяцей прымушаюць хадзіць у польскія школы у Польшчы. Блядь. Чаму ў Польшчы няма украінамоўных школаў, блядь? Блядь, это літаральна, вось мы ўжо на 4-й хвіліны відэа дайшлі да рыторыкі ўзроўню русні, блядь. Чаму ва Ўкраіне, блядь? Чаму дзяржаўныя школы ва Ўкраіне на украінскай мове? Чаму не стварылі асобны бімбас у Польшчы для украінцаў, каб іх туды звозіць і вывучаць па-украінску? Людина взагалі мала право на ту виплату, а весь особливий пільговий режим поступово згортають і переводять людей під загальні правила для іноземців. Жахліва. Украінцаў і беларусаў паставілі на адзін узровень? Не адпавядае неяк гэта нашаму статусу усходнееўрапейскага Ізраілю. Так, хок не спрацаваў. У выпадку з Навроцкім нешта забуксавала, павярнула не туди. Навроцький запропонував криміналізувати пропаганду бандеризму до 5 років ув'язнення на рівні з нацизмом. За менш ніж рік на посаді він поставив рекорд президентське вето. За менш ніж рік він поставив... Ну, а што ў гэтым дрэннага-то? То бок я вядома, як абаронца свабоды слова таксама асуджаю падобнае рашэнне. Але ролик, блядь, называецца «Як за 3 роки тепло Польщі до українців обернулось ворожістю». Яким чынам забарона бандерызму гэта ворожасць супраць украінцаў? То бок украінцы, яны ўжо гатовыя прызнаць адкрыта, што любая атака на ідэалогію Степана Бандеры гэта атака на ўсю Украіну, на ўсіх украінцаў.
Другі прапуцінскі тэйк знаходзіць сваё месца на 4-й хвіліне відэа. Рекорд президентських вето понад 37, тоді як попередній рекорд тримався 10 років. Найтривожніше навіть не опитування і не закон, а те, що... Вось гэта таксама, хто не ведаў, гэта Караль Наўроцкі. І гэта літаральна, ну, фотаздымак з аднаго з ягоных інтэрв'ю ці прамоваў, не ведаю. Ну, больш падобна на прамову, канешне, тут мікрафону не хапае, гэта, паходу, быў выпадак, калі яму прыходзілася проста крычаць да натоўпу, да сваіх выбаршчыкаў, без нейкай аўдыоапаратуры, і яго ў гэты момант менавіта і знялі на камеру. Гэта яно. Ну так, це буквально так позиціонується. Ну, я так, я зауважив, що гэта так позиціонується. Причым, ну, не поляками, якби, а українцями. Ну, да ладно. Відбувається на вулиці. Поліція зафіксувала за перші 7 місяців 25-го року 543 злочини на ґрунті ненависті проти українців. На 41% більше, ніж за той самий час минулого року. Фізичні напади з тілесними ушкодженнями третій рік зростають підряд. Українці розповідають, що бояться говорити рідною мовою в транспорті, бо це може спровокувати агресію. Це вже породило мем, відомий як «Спірдаля на Україну». У вересень Білоленка у Варшаві групу молодих українців побили з криками «Їдьте додому» і на фронт бандерівці. У Слупську старшокласники побили українських хлопців із тими ж вигуками. У Катовіце дісталось кур'єру тільки тому, що він говорив по-своєму. Палять машини з українськими номерами, зривають прапори, замальовують антивоєнні мурали. Варто зупинитись на тому, що коїться з дітьми, бо це найболючіше. Што з гэтага з'яўляецца мэтанакіраванай дзяржаўнай палітыкай Польшчы? Можна прывесці прыклад, калі Караль Наўроцкі загадаў камусьці замазаць антываенны мурал, блядь, адпіздзіць хлопца якога-небудзь ці кур'ера за украінскую мову, спаліць машыну, падарваць пукан вашай мамашы. Ось хоць адзін такі дакумент можна, калі ласка, ў студыю? Частка всієї картини. Перед цим я скажу, Ці магчыма, Наўроцкі ён калісьці заклікаў да такіх дзеянняў? Ці наогул хоць адзін палітык у Польшчы заклікаў да падобных дзеянняў? Коли я казав там більше 500 за 7 місяців, то буквально там на 30-40% щороку збільшується от якраз випадки агресії в сторону українців саме за національною. О ні, українців б'ють за мову. А що ви хотіли? Ви в чужій країні. Там мають право вас бити за маргінезом. Ні, яны не мають права вас біць, але я не розумію, яким чынам гэта датычыць дзяржаўнай палітыкі Польшчы. Ознакою. Тобто це не просто там 500 Яким чынам палякі на сістэматычным узроўні прыгнятаюць украінцаў? Кожний рік більше, до 26 рік взагалі я уявляю, що там буде, так? Отже, наприкінці 25-го року на всю Польщу прогримів випадок Прыниження, булінг дітей у школах. У Польщі зростають антиукраїнські настрої. Випадків багато. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Так, я ось, блядь, буду гэтую морду свинячую слухаць, блядь, про антиукраїнські настрої у Польшчы. Чалавек, які адкрыта падтрымлівае, блядь, УПА і гларыфікацыю масавых забойцаў, аўтараў геноциду польскага народу. у престижному Варшавському ліцеї. 15-річну Дар'ю Гладер містяни цькували однокласники, надсилали погрозу і рахували, скільки людей її ненавидить. Ліцей у відповідь відрахував саму жертву. Міністр закордонних справ... Так навпаки, зріст популярності таких політиків є наслідком зросту антиукраїнських настроїв. Ну, так калі менавіта антиукраінскія настроі прывялі да ўлады Караля Наўроцкага, то пакажы мне хоць адзін выпад Наўроцкага ў стылі вось адпіздзіць таго хлопца за украінскую мову. Якім чынам мы звязваем антыукраінскія настроі з
тым, што на выбарах перамог Караль Наўроцкі. Вось нам прыводзяцца прыклады таго, што там дзяцей цкуюць у школах, кур'ераў могуць пабіць, падлеткаў б'юць за украінскую мову. Што з гэтага калісьці хаця б на словах падтрымаў Караль Наўроцкі? Ці нават, скажам, палітыкі тыпу Мэнсона, Брауна, Босака, Берковіча, там, Корвіна. Вось хтосьці з іх калісьці нешта такое падтрымліваў хаця б на словах, блядь. Біга відреагував офіційно і зажадав покарання кривдників шляхетства прям зашибісь. Цей випадок вибухнув у новинах лише тому, що батько, відомий спортсмен, у тисячі схожих ситуацій лишаються, по суті, тихими і не такими публічними. Кожна 7-ма українська дитина в польській школі стикається з цькуванням від однолітків, а в сільській місцевості майже половина підлітків взагалі ніколи не спілкується з польськими ровесниками. Живе за невидимою стіною. Частина дітей через це міняє школи, частина переходить на дистанційку, а дехто Ну, повертається. мабыць, гэта неяк звязана з тым, што ўкраінцы, калі прыязджаюць у Польшчу, адмаўляюцца вывучаць польскую мову, таму што яны зайздросцяць палякам, і гэта спараджае ў іхніх галовах рэсентымент. Ну, не буквально так, звісно, це ж ніколи так не працює, ніхто не буде це буквально промовляти таке. А чому ні? У гісторыі дохуя прыкладаў. Ёсць антыгабрэйскія настроі ў грамадстве. Яны рэалізуюцца ў тым, што палітыкі, калі прыходзяць да ўлады, таксама пачынаюць выказваць антыгабрэйскія ідэі, прасоўваць антыгабрэйскія полісіс. Прыкладаў дохуя. Ну я нават не бачу сэнсу узгадваць пра іх. Калі ёсць антыкамуністычныя настроі там у якім-небудзь ЗША часоў макартызму, то прыходзяць палітыкі і кажуць, блядь, мы будзем пераследаваць камуністаў. Камуністы підарасы. Яны рэальна пераследуюць камуністаў. Ну, вядома, гэта пераслед не на ўзроўні саўку, але так ці іначай людзей за іхнія камуністычныя погляды маглі абдарыць нейкай падвышанай увагай, як мінімум. Тут антыукраінскія настроі ў грамадстве, якія адбываюцца досыць хаатычна, не на сістэмным узроўні. І гэта выліваецца ўсё ў тое, што абіраюць прэзідэнта Караля Наўроцкага, які прымае ахуець які антыукраінскі закон, які проста вымушае украінцаў, каб атрымліваць 800+, 800 злотых на дзіцяці кожны месяц, блядь, проста за тое, што гэтае дзіцяці існуе, толькі ў выпадку, калі бацькі працуюць. Гэта антыукраінскі закон. Вось тое, як выліліся гэтыя антыукраінскія настроі ў польскім грамадстве на ўзровень рашэнняў польскай дзяржавы. Гэта вось яно. Нешта не аб'ецца. Не аб'ецца. А є статистика по українцям, які свідомо відмовляються вчити польську мову, бо просто не хочуть. На чому це засновано? Це засновано на асабістым досвідзе і досвідзе маіх знаёмых, якія з гэтымі самымі украінцамі навучаліся, напрыклад, на вядомай зырúвцы. Ёсць такая хуйня ў Польшчы, называецца зырúвка. Гэта калі у Польшчу прыязджаюць вучні з Беларусі і Украіны. Часта гэта маладыя людзі з картамі паляка, то бок з нейкімі польскімі каранямі нават. То бок гэта не проста сярэднія украінцы ці беларусы. Гэта людзі, у якіх ёсць польскія карані. І нават гэтыя людзі, калі паступаюць на зырúўку, за якую іхнія бацькі аддаюць велізарныя грошы, яны, блядь, мову польскую не хочуць вывучаць, таму што яны, блядь, ненавідзяць палякаў. Чаму? Просто таму што. У мене теж багато особистого досвіду з полякамі. Рады за цябе. На гэтым стрыме я, галоўны аўтарытэт. Асабісты досвід лічыцца толькі мой. Свой можаш засунуць сабе ў задніцу. В Україну, бо витримати щоденну ворожість в класі важче, ніж здається дорослим.
Тут треба бути чесними і не малювати поляків якимось особливо жорстокими. Булінг в польських школах системна біда, від якої потерпають і самі польські. У вышэйшых навучальных установах я сустракаўся з украінцамі, якія просто ў рандомных сітуацыях пачынаюць піздзець на палякаў. Там выбары, калі праходзілі ў Польшчы прэзідэнцкія, я літаральна сутыкаўся з украінцамі, якія піздзелі на Наўроцкага як на антыукраінскага прэзідэнта і падтрымлівалі грамадзянскую платформу чыста праз тое, што на словах яны заўкраінскія. Нахуй я гэта ўсё распавядаю, блядь? Мы зараз будзем глядзець каментары пад гэтым відэа. Усё там пабачыце, блядь, што украінцы думаюць пра палякаў. Ну і адпаведна пра польскую мову. Колькасць украінцаў, якія прыязджаюць ва Ўкраіну і працуюць тут у кол-цэнтрах, каб наёбваць сваіх суайчыннікаў, я нават не буду абмяркоўваць, блядь. Дык ёсць статыстыка афіцыйная, што ўзровень польскай мовы ў украінцаў ніжэйшы за беларусаў тых жа. Ну вось. Цэны сур'ёзна. Ну, прабач, я не нашу з сабой, блядь, канспекты нахуй са статыстыкай, якая пацвердзіла нізкі ўзровень польскай мовы сярод украінцаў. Мне прыходзіцца абапірацца, блядь, на свой досвед жыцця ў Польшчы 4 гады амаль што. І камунікацыі з украінцамі з розных узроставых катэгорыяў, розных адукацыйных катэгорыяў. Гэта на ўзроўні зэрукі, на ўзроўні... Ну, зэрука гэта фактычна школьнікі там, блядь, ебаныя. На ўзроўні вышэйшых навучальных установаў і на ўзроўні таго, што я вось зараз чытаю ў сеціве пра палякаў ад украінцаў, якія ў тым ліку жывуць у Польшчы. Ну гэта ладно, гэта пра стасунак да палякаў. Пра польскую мову гэта, ну не ведаю, я зноў ж такі статыстыкай не валодаю. З майго досведу на працы, скажам, я працаваў на складзе тут у Польшчы. Украінцы польскай мовы не ведаюць наогул, да таго, што украінцы, блядь, украінцы з палякамі размаўляюць па-украінску, і палякі, дастасоўваючыся да украінцаў, разумеюць некаторыя іхнія словы. У крамах польскіх, блядь, у якой-небудзь бедронцы ты можаш сустрэцца з сітуацыяй, калі на касе сядзіць украінка, якая польскай мовы не ведае. Яна будзе з табой піздзець па-украінску. Пры тым, што яна, блядь, украінка, якая працуе ў польскай краме, абслугоўвае палякаў. Яна па-польску ні бэ, ні мэ, блядь. Калі украінцы прыходзяць ва ўжонды і вырашаюць свае бюракратычныя праблемы, яны таксама, блядь, з працаўнікамі ўжэндаў размаўляюць па-украінску або па-расейску. І пры гэтым яшчэ псіхуюць, як підарасы, блядь, апошнія мудакі. Таму што іх, блядь, па-украінску не разумеюць. Емігранти білоруси здебільшого економічні та політичні мігранти. З емігрантів-українців багато біженців. І... Як гэта падтрымлівае твой тейк? Можа, яны і хочуць вывучаць, але па факту бачым, што не выходзіць. Ну, вось неяк не выходзіць, блядь. Найбольш падобныя мовы паміж сабой, у прынцыпе, ну, скажем, со славянскіх, з усходнеславянскіх, беларуская і украінская, найбольш падобныя да польскай. Тым не менш, беларусам неяк атрымліваецца вывучыць польскую мову, украінцы... Дапаможыць. Блядь, я памятаю, просто літаральна падыходзіць да цябе на вуліцу украінка, нейкая бабка-срака, і пачынае прасіць цябе, каб ты, блядь, у яе ў тэлефоне знайшоў нейкі сайт, блядь, з рэчамі і дапамог ёй купіць нейкую рэч, таму што яна мала таго, што не валодае польскай мовы, яна не валодае інтэрнэтам, нахуй, і... Яна бесіцца, калі ты спрабуеш ёй дапамагчы, там задаваць наводзячыя пытанні, таму што яна не ведае польскай мовы і бесіцца з таго, што ты не разумееш яе па-украінску.
Гэта гісторыя з жыцця, блядь. Літаральна, вось да мяне сябрам з палякам падышла такая бабка і пачала выёбвацца. Пачала патрабаваць, каб мы ёй там дапамаглі, блядь, у тэлефоне купіць ёй нейкую хуйню. Пры тым, што нібы не мы па-польску, блядь, і інтэрнэтам таксама не ўмеем карыстацца. Вось гэта ўзровень украінцаў. Каб нешта падобнае здарылася з беларусам, блядь, на маім досведзе, гэта просто немагчыма. Я не ведаю ніводнага беларуса, які... Ён, калі польскай мовы не ведае, ён будзе пиздзець па-ангельску хаця б. Украінец гэта просто тьма. Цемра, блядь. 0. Гэта ўзровень польскай мовы А0, той самы. Спадзяюся, украінцы, мігранты ўжо прыдумалі, як наёбваць іншых украінцаў, прапануючы ім тэсты, блядь, па польскай мове на ўзроўні А0. Я думаю, што гэта павінна з'явіцца калісьці. У мяне мноства досведа з палякамі. Ці ты сапраўды не лічыш, што амаль заўсёды канфлікты правацуюць палякі? Не, у мяне няма абсалютна ніякага досведу канфліктаў справакаваных палякамі. Просто 0 выпадкаў. Жыву ў Польшчы 10 год. Бачыў да халеры украінцаў, якія нават па 5-6 год жывучы ў Польшчы не ведаюць ані слова па-польску. Макс, чэсць, дзякуе, до відзення. Ну вось табе яшчэ адзін чалавек з досведам 10 год жыцця ў Польшчы. Ну і поляки по дефолту гірше ставляться до українців, ніж до білорусів. Очевидно, що у українців буде гірше відповідне ставлення до поляків. Так, а ти спробував собі задатися ось питанням, чому поляки до українців по дефолту ставляться горш, чим до білорусів? При тим, що нібито з Україною яны падтрымліваюць саюзніцкія стасункі, блядь, перадаюць зброю, грошы, прымаюць бежанцаў, а Беларусь гэта тыпу геапалітычны вораг зараз, які дасылае дахуя мігрантаў, чурасаў ебаных на мяжу, каб яны яе штурмавалі. Нават аднаго памежніка ўдалося забіць. Ось ты задумваўся, чаму палякі на бытавым узроўні да украінцаў ставяцца горш, чым да беларусаў? Пры тым, што з апошнімі яны нібыта павінны, блядь, пиздец як срацца. Таму што Лукашенко, блядь, падсірае палякам. Чаму ж так атрымліваецца-то, блядь? Цікава, адкуль гэтае стаўленне? Вось, сапраўды. Узровень А0, 1943. Так, прыязджаюць, блядь, нядаўна прыехала дзяўчына. Дзяўчына прыехала на нейкую канферэнцыю, гэта на марцыпанавым лікёры было, тыпу выстаўлена як ха, тупыя палякі, блядь, загрыліся на надпіс на цішотцы. Дзяўчына прыехала з надпісам Азов, які быў надрукаваны як, па-мойму, 1943, не, там 4308, 4308. А 4308 гэта 43 год, 8 месяц, тыпу пік. Ну, хаця пік лічыцца ў ліпені, але так ці іначай. Адзін з этапаў валынскай рызаніны, дакананай украінскімі нацыяналістамі УПА. І там пачалі пісаць: блядь, гэта не 4308, гэта надпіс Азов. Вы, тупыя палякі, ніхуя не разабраліся ў сітуацыі. Даебаліся да беднай жанчыны, дзяўчыны. Яна проста прыехала на канферэнцыю па адбудове Украіны. Але ўзнікае заканамернае пытанне, з якога хуя Азов, блядь, пішацца лічбамі? Чаму Азов, блядь, вось гэты надпіс вырашылі напісаць лічбамі? Якое гэта мае значэнне сімвалічнае? Якая такая істотная важная падзея адбылася ў 43-м годзе ў 8-м месяцы, у жніўні? Што вырашылі зрабіць цэлы мерч з надпісам Азов у стылі 4308. Чаму так? Проста эстэтыка цікавая? Ці гэта ўсё ж такі спасылка на даты?
Дарэчы, цікавы яшчэ выпадак нядаўна адбываўся, ну як нядаўна, ён на працягу некаторага часу адбываўся ва ўкраіне, калі польская фірма, якая займаецца утылізацыяй смецця і хацела займацца гэтай бізнес-дзейнасцю ў Львове, была посланая нахуй. Яны будавалі аб'ект у Львове, і ў пэўны момант мэрыя Львова вырашыла проста гэты аб'ект забраць. Польская кампанія прайшла праз некалькі украінскіх судоў, праз некалькі міжнародных судоў. Усе іх выйграла, і пры гэтым да гэтай пары не атрымала доступ да сваёй прыватнай уласнасці. Просто таму, што, блядь, львоўская мэрыя вырашыла аджаць будоўлю ў польскай фірмы. І гэтая справа да гэтай пары не вырашаная. У гэтым кантэксце, блядь, адбываюцца нейкія перамовы аб тым, каб адбудоўваць, развіваць бізнес ва ўкраіне пасля вайны. Так. Гэта вельмі сур'ёзныя размовы. Вельмі гэта ўсё рэалістычна, блядь, з узроўнем карупцыі і адсутнасцю інстытуту прыватнай уласнасці ва ўкраіне. Асабліва ўлічваючы, што звычайна, калі малююць гэтыя мапы адбудовы ўкраіны пасляваеннай, то ў Польшчы, блядь, аддаюць Бімбас. Едьце, палякі, адбудоўвайце Бімбас, карацей. Вось вам падзяка за ўсе ваши зброі, блядь, усе ваши міжнародныя падтрымкі, усе ваши прыняцці бежанцаў. Давайте вы нам адбудуеце Бімбас. Так. Гэта вось акурат месца для палякаў. Яно будзе там, у Парашы. Ой, блядь. Чаму палякі ставяцца хуёва да украінцаў-то? Я не ебу абсалютна. Прыязджаюць украінцы на канцэрт Макса Каржа са сцягам УПА. Пиздец, ну як можна да гэтых людзей ставіцца-то хуёва? А потым, калі іх дэпартуюць, усе верашчаць, блядь, пра нашых мальчыкаў у трусіках. Як можна? Свабода слова попраная была. Дарэчы, я нават не ўпэўнены, што Наўроцкі нейкае новае слово сказаў у юрыдычным стасунку Польшчы да сімволікі УПА. Таму што гэтая хуйня і раней была забароненая для дэманстрацыі. Гэта акурат можна было б Наўроцкаму прыдавіць такую прэтэнзію да ягонага папулізму, што ён прымае законы, падпісвае законы, якія ўжо дэ-факта існуюць, просто ён іх называе неяк па-іншаму. Вось там забаранілі сімволіку УПА канкрэтна. Не проста нацысцкую сімволіку, а менавіта УПА. І ўсё, гэта нібыта павінна змяніць сітуацыю у дужках. Не, ніхуя, просто гэта такі папулістычны мув для выбаршчыкаў польскіх. Для падняцця рэйтынгаў. Такую прэтэнзію можна было б кінуць Наўроцкаму ў папулізме. Гэта праўда. Але, бля, це все хуйня. Українцям треба зрозуміти, що в чужій країні, особливо якщо вони представники імміграційної групи, до них завжди будуть ставитися хуйово. Тому потрібно жити у власній країні. Ну так, в чому проблема? Живіть. І будувати власну країну, а не чужу, якщо є така можливість. Ну так, будуйте. У чим проблема? Стилізація цифрами буквенного напису. А нахуя? Які символічны сэнс ёсць у тым, каб напісаць Азов лічбамі? Камон, блядь. Калі гэта не азначае спасылку на валынскую рызаніну, то што гэта азначае тады ў прынцыпе? Не, ну вы, канешне, можаце рабіць сябе дурашкоў,
казаць, што гэта проста такая стылістыка, окей, окей. Даказаць гэта або абвергнуць немагчыма. Я з месяц таму жыў у Кракаве, і адзіны раз, калі я бачыў з парушэння дарожнага руху, гэта было Бэнтлі на укрнумарах, которая прыгналася на сотцы па спальным раёне. Цікава, і чаму ж такое стаўленне? А гэта таму, што палякі фашысты, літаральна. Няма больш прычынаў. Гэта вось як Пузацік на відэа сказаў, гэта вось стаміліся ад вайны, блядь, грошай шкада для украінцаў і папулізм. Палітыкам хочацца выязджаць на тэме Валыні. А больш прычынаў ніякіх няма. Діти за квітневими дослідженнями 62% польських старшокласників були жертвами цькування, принаймні зрідка, але українська дитина отримає подвійний удар до звичайної підліткової. Так, гэта ўсё таму, што школы, блядь, для уебанаў. Школаў дзяржаўных не павінны існаваць. Школа гэта, блядь, турма народаў, у тым ліку украінскага. Підліткової жорстокості додається ще й національна ознака. Жорсткасць у школах ёсць, у тым ліку да палякаў. Мовні бар'єри, вся доросла балаканина про Палякаў да палякаў. хабніків, Так. У школах, блядь, усе ўсіх скуюць. Гэта называецца дзяржаўная школа. На жаль, дзяржаўная школа ў Польшчы не моцна адрозніваецца па сваёй канфігурацыі ад любой іншай постсавецкай школы. Такое стаўленне, бо мігранты. Ну ты літаральна толькі што пісаў, што да беларусаў ставяцца лепей, хаця яны таксама мігранты. Чаму так? У тваім светапоглядзе, у тваёй сістэме каардынат. Чаму да беларусаў ставяцца лепей, нягледзячы на тое, што яны таксама мігранты. До масавых мігранців заўжды хуёвае стаўленне, от і все. Гэта праўда. Фактор таксама сур'ёзны таго, што украінцы масава заехалі менавіта ў Польшчу. Гэта праўда. Беларусаў занадта мало. Гэта праўда. Гэта першы тэйк, блядь, ад цябе, які мае хоць некаторы сэнс. Так. Гэта важная прычына. Але не адзіная. Так, гэта адна з прычын, але не адзіная. І, на мой погляд, нават не галоўная. Я б яшчэ да гэтага тэйку, каб ён гучаў лепей, дадаў бы, што мігранты украінскія, дэмаграфіка мігрантаў з Украіны, гэта у значнай ступені людзі, якія беглі не толькі ад вайны, але і ад Украіны як такой. То бок гэта не патрыёты, гэта людзі, якім насраць на сваю краіну. А улічваючы гэта, чакаць ад такіх людзей, што ім будзе не насраць на новую краіну, у якой яны будуць жыць, досыць наіўна. Так, гэта спецыфічная дынаміка, гэта усялякія донбасяўны, гэта жыхары расійскамоўных рэгіёнаў Украіны. Я гатовы пагадзіцца з гэтым тэйкам, што гэта сапраўды нерэпрэзентатыўная выбарка. Не можна судзіць украінцаў па іхняй міграцыі. Але апошнім часам рэакцыя шырокай украінскай грамадскасці паказала нам, што прынамсі ў некаторых аспектах украінцы, што за мяжой, што ўнутры вашай краіны, падзяляюць досыць шмат ідэалагічных асноваў такіх. Досыць шмат каштоўнасцяў яны падзяляюць. Польская школа гэта турма, дзе цябе замыкаюць з украінцам. Так, дарэчы, яшчэ адзін элемент прыгнёту украінцаў у польскіх школах заключаецца ў тым, што украінцам можна вывучаць другую замежную мову украінскую. То бок першую замежную мову яны могуць сабе абраць расейскую, а другую украінскую. Ну, сапраўды, для палякаў уже расійская і украінская мова яны замежныя, правільна? Правільна. Вось.
І украінцы такім чынам могуць не ведаць ніводнай замежнай, ну, другой замежнай мовы. Хаця там ангельская, здаецца, так ці іначай застаецца абавязковая. Але ў польскіх школах палякі вывучаюць дзве замежныя. Вось там расейская, дарэчы, адзін з гэтых варыянтаў. Вось, і украінцы могуць другой гэтай мовай паставіць украінскую. Яны будуць вывучаць украінскую і ангельскую мовы. Це не єдиний фактор, звісно, але один із найважливіших. Я не лічу яго асноўным. Можна было б гэтую сітуацыю павярнуць іначай. Значная частка, у тым ліку польскай інтэлігенцыі, я ўжо ўзгадваў на стрымах, што галоўныя праўкраінскія тэйкі, яны паўстаюць у шэрагах польскай інтэлігенцыі, польскай эліты. І вось гэтая самая польская эліта магла б абараніць украінцаў, калі б яны сябе паводзілі адпаведна сваім статусе. Не выёбваліся, не гларыфікавалі УПА масава, не стваралі эканоміку наёбу, блядь, у Польшчы, махлярства. Калі б, блядь, вывучалі польскую мову, можна было б дохуя чаго зрабіць для інтэграцыі гэтых украінцаў, або прынамсі, ну, на некаторы час іх ператрымання ў Польшчы. Таму што палякі, яны самі гатовыя былі б вас прыняць, абласкаць, блядь, ну як яны ў прынцыпе і рабілі на самым пачатку. Просто трэба было не праебаць стасункі з Польшчай. Цяпер ужо ўсё, цягнік сышоў. Ну, больш уносьце ў свой нацыянальны пантэён, у пантэён свайго нацыянальнага міту людзей тыпу Бандеры і Шухевіча. То бок тут спрычынілася як украінскае грамадства само па сабе на нізавым узроўні, так і украінская дзяржава, так. Адбудовай на польскія грошы музею Шухевіча якое-небудзь. Усе рэальныя полісы з польскай дзяржавы, прычым што ад адной найвялікшай партыі, блядь, права і справядлівасць, што другой найвялікшай партыі грамадзянская платформа, сведчыць аб добрых намерах палякаў да украінцаў. У тым ліку гэта праяўлялася і на нізавым узроўні, калі звычайныя палякі дапамагалі украінцам на пачатку вайны. І зараз шмат з іх працягвае дапамагаць. Было дахуя усялякіх розных шляхоў вырашыць гэтыя міжнацыянальныя канфлікты у такім русле, каб украінцы ўспрымаліся як братні народ. Гэтага зроблена не было. Частковая віна за гэта ляжыць у тым ліку на польскім эстаблішменце. Але не польскі эстаблішмент павінен быць зацікаўлены ў тым, каб ахоўваць правы украінцаў, іх бараніць. Гэта задача украінцаў. Таму як бы хацелася б мне аднаўлення чацвёртай рэчы паспалітай, блядь, у межах першай. Але паходу гэтага ніхуя не будзе. Таму што украінцы хочуць будаваць свой ебаны туран нейкі, блядь, з вождзём Зеленскім. Ну ок, білоруські іммігранти часто політичні в широкому сенсі, а отже вони втекли, бо їм якраз було не насрати на свою країну. Гэта праўда, я з гэтым ужо пагадзіўся, так, фактычна я выказаў, я дапоўніў твой тэйк гэтым.
Я, магчыма, не прамовіў напрамую, што беларусы з гэтага пункту гледжання наадварот, хутчэй вось гэтая выбарка з'яўляецца найбольш патрыятычнай, таму яна добра прэзентуе сябе у польскім грамадстве. З майго пункту гледжання ніхуя не добра, як бы беларусы прыязджаюць у Польшу і ў значнай ступені яны праяўляюць тыя ж самыя савецкія звычкі сваё і нясуць з сабой, вязуць, блядь, сюды савецкае ныццё сваё ебанае. Але яны на фоне украінцаў проста ідэальныя мігранты. Так, і ў значнай ступені таму, што яны з'яўляюцца патрыётамі, шмат хто з іх. Ім не похуй было на краіну сваю. Гэта ў іх праявілася не самым інтэлектуальным чынам, вось удзелам у пратэстах 20-го году, сам грашыў такой хуйнёй, то бок гэты спіш мяне таксама тычыцца. Але гэта людзі, якія свайго часу зрабілі, як ім здавалася, найлепшае, што яны маглі для сваёй краіны, для яе квітнення, для яе будучыні. А украінцы, якія з'язджаюць з Украіны, яны матываваныя хутчэй зусім іншымі, я б сказаў, нават супрацьлеглымі меркаваннямі. Я, дарэчы, ахуеў, якую, блядь, гойду разагналі ў Марліку ў дачыненні да палякаў. Прытым тэйкі адзін у адзін, як у Русні ў дачыненні да Ўкраіны ці Беларусі. Так, гэта галоўным чынам, дарэчы, зноў ж такі, не трэба прама ўвесь Марлік гэтай хуйнёй мазаць. Там канкрэтна пара адмінаў сядзіць, у якіх проста нейкае памяшальніцтва здарылася на фоне канфлікту з палякамі. Асабліва гэта вось Вялікі, той самы кінааглядчык. Вось у яго там проста кожны пост быў пра палякаў, пра тое, якія яны смешныя, пра тое, што яны яшчэ не ведаюць пра мем Хок, што ім ніхто не патлумачыў, што трэба, блядь, смактаць хуй украінца, які знішчыў, блядь, магчыма, тваю бабку ці дзеда. Так. Там ледзь не да рэсентыменту даходзіла, што ў палякаў вось рэсентымент да украінцаў. Пра знешнасць некаторых польскіх актывістаў, якія выступілі у падтрымку Наўроцкага. Тыпу, іхнія нацыяналісты, яны такія ж самыя крываёблыя, як рускія. Так, пры тым, што, як бы... Польскі прэзідэнт, які выглядае як польскі прэзідэнт, ён проста існуе, нахуй. Хто бачыў, у прынцыпе, як выглядае Караль Наўроцкі, ён, як бы, павінен разумець, што, тэндэнцыі, якія мы назіраем у руху рускіх нацыяналістаў, яны не вельмі стасуюцца да польскіх. То бок сярэдні польскі нацыяналіст, які памятае пра Валынь, ён, тыпу, выглядае як Наўроцкі, тыпу. Гэта зноў ж такі адбываецца нейкі копіум, як у дэмакратаў у стасунку да рэспубліканцаў, калі рэспубліканцы выстаўляюцца як сойджыкі нейкія гарадскія, якія ніхуя пра жыццё не ведаюць. Так, тым часам, блядь, сярэдні выбаршчык Трампа, просто зататуяваны нейкі агромны кабан ебаны. Тое ж самае ў Польшчы. От ты саркастычна кажаш, цікаво, чаму такае стаўленне да укр, очевидно, нацякаючы на різню. Не толькі на різню. Не на різню, хутчэй на тое, як украінцы сучасныя гэтую самую рызню рэфлексуюць, як яны яе ацэньваюць гістарычна, як яны прапрацоўваюць гэты фрагмент сваёй гісторыі. Гэта найважнейшае, таму што палякі, яны хрысціяне, яны гатовыя вам усю хуйню прабачыць. Ім дастаткова пабачыць, што вы таксама гатовыя на гэтую супрацу. А вы ніхуя не гатовыя. Вы гатовыя толькі падсіраць далей. І выдаваць тэйкі па тыпу, блядь, палякі гэта такія ж акупанты, як рускія. Але
ти ніколи не задумувався про самі причини різні, я не кажу про виправдання. Причины резаніны заключаліся ў тым, што дарэчы, шмат у чым гэта знаходзіць свае паралелі ў бальшавіцкім руху. Валынская резаніна вынікала з таго, што ебаная быдла, блядь, не ўмела нічога ў сваім жыцці, акрамя як рэзаць нявінных людзей. І на зайздрасці проста расхуярыла 100 000 польскага мірняку. Вось асноўная прычына валынскай резаніны. Такая ж самая прычына, якая абумоўлівае чырвоны тэрор у расійскай імперыі і ў прынцыпе бальшавіцкую рэвалюцыю, бальшавіцкі пераварот, калі карэктней выражацца, захоп улады. І тое, што далей адбывалася там у рамках раскулачвання, калектывізацыі, індустрыялізацыі. Просто, блядь, нейкае быдла набегла і пачало рэзаць мірных людзей, таму што, ну, на жаль, у гэтых мірных людзей не знайшлося апекі ў адным выпадку з боку імперскіх расійскіх уладаў, а ў другім выпадку, ну, просто акупацыя была, таксама Польшча праебала. Можна, канешне, сказаць, што гэта ў некаторай ступені адказнасць палякаў была не даць сябе захапіць саветам і немцам, але, ну, камон. Гаворка ідзе пра мірняк польскі, які, ну так ужо здарылася, не было магчымасці масава абараняць. У чым заключаецца прычына таго, што украінскія нацыяналісты для таго, каб падымаць украінцаў на паўстанне у міжваеннай Польшчы, хадзілі летам у спякоту і палілі стогі сена, снапы сена іхнія, якія проста спальваліся як спічка, як запалка. Там літаральна была ідэалогія, як, блядь, у бальшавікоў, што нельга ісці на супрацу з сацыял-дэмакратамі, таму што сацыял-дэмакраты яны падтрымліваюць прафсаюзы, а прафсаюзы паляпшаюць умовы працы працоўных. Не, нам трэба, карацей, працоўных стымуляваць на пралетарскую рэвалюцыю, каб усталяваць дыктатуру пралетарыята. Ніякіх прафсаюзаў, ніякіх паляпшэнняў умоваў для працоўных. Той жа самай логікай карысталіся ўкраінскія нацыяналісты, калі пагаршалі жыццё украінскім сялянам, псуючы вынікі іхняй працы і пабуджаючы іх на нейкія выступы супраць польскай, выбачаюся, дзяржавы. Гэта літаральна рыторыка арганізацыі украінскіх нацыяналістаў, якая паўстала ў міжваеннай Польшчы, у другой Рэчы Паспалітай. То бок фактычна украінская вось гэтая арганізацыя, яна галоўным чынам змагалася з самімі украінцамі і з тымі палякамі, якія спрабавалі пайсці на кампраміс. Таму што кампраміс гэта неправільна з пункту гледжання украінскага нацыяналіста. Трэба, каб была украінская дзяржава. А калі няма украінскай дзяржавы, то любыя спробы пайсці на кампраміс з польскай адміністрацыяй успрымаюцца як калабарацыя, як здрада. Ну і хуярылі прадстаўнікоў, вось, по-моему, захуярылі аўтара валынскага эксперыменту, які пад кіраўніцтвам якога, блядь, будаваліся украінскія школы і дзеці украінцы навучаліся па-украінску, будучы пры гэтым грамадзянамі Польшчы. Забіваліся міністры, якія спрабавалі пайсці на кампраміс з украінскай часткай грамадства. То бок гэта проста тэрарыстычная арганізацыя была, і потым яна вылілася ў УПА. Ну, ОУН гэта проста крыніца УПА. Тэрарыстычная арганізацыя, мэтай якой было стварэнне таталітарнай дзяржавы, монаэтнічнай, украінскай, праект, якой быў апісаны ў Сцыборскага, ў Канстытуцыі і ў Данцова.
І гэты праект не прадугледжваў палякаў на сваёй тэрыторыі. Адпаведна, з палякамі трэба было нешта зрабіць. Гэта прамая. Можна знайсці прамыя цытаты я ўжо, праўда, не памятаю, ці то было ў Данцова ці ў Сцыборскага, пра народы, якія не спрыяюць паўставанню нацыянальнай украінскай дзяржавы. Гэта былі маскалі, габрэі і палякі. Вось табе крыніцы валынскай рызаніны. Яны выцякаюць з гэтага ўсяго. З фізіялагічных чыста прычынаў пакрыўджанасці, няздольнасці на нармальную працу, толькі каб людзей рэзаць. І ідэалагічнага кампаненту, якія вось прадстаўнікі такога варушняку развівалі ў сваёй літаратуры. Я нагадаю, што з майго пункту гледжання і з пункту гледжання мейнстрымнай гісторыі валынская рызаніна гэта не хаатычнае нейкае забіццё суседа суседам, так як гэта перыядычна спрабуюць выставіць украінскія спікеры. Гэта была мэтанакіраваная акцыя па вынішчэнні польскага насельніцтва на тэрыторыі канкрэтнай, каб стварыць на ёй сваю дзяржаву па праектах Сцыборскага і Данцова. Кідышка выглядае як беларускі прэзідэнт. Не, блядь, ты сур'ёзна? Хаця не, з іншага боку, так, калі мы беларускі народ уяўляем, блядь, абосранымі, зачуханымі уебанамі, то без негатыву да кідышкі. Зноў ж такі. А больш за ўсё мяне смяшыць, калі ўкраінцы кажуць пра польскую каланізацыю, пры гэтым заяўляюць сябе правымі лоў. Яны могуць не заяўляць сябе правымі, але тэйкі пра польскую каланізацыю гэта просто бздура вялікая, таму што каланізацыі яны называюць палітыку асадніцтва, калі польскім афіцэрам давалі магчымасць льготна купляць сабе землю на тэрыторыі сучаснай Украіны. Але калі вы паглядзіце, якія лічбы гэтых перасяленцаў польскіх былі на той же там Валыні якой-небудзь ці на Галічыне, то вы ахуееце, блядь, гэта некалькі тысяч чалавек максімум. Пры тым, што там жылі мільёны украінцаў, і яны складалі там большасць. Пры гэтым колькасць пераселеных палякаў на гэтай тэрыторыі была не ебацца якая малая, нават у параўнанні з польскай папуляцыяй, якая ўжо да гэтага моманту там жыла. То бок галоўная лічба палякаў, якая жыла на Валыні, складалася не з перасяленцаў польскіх. Перасяленцы польскія гэта некалькі тысяч чалавек максімум. Палякі там просто заўсёды жылі. Таму што там мяжы, блядь, не было нармальнай, сур'ёзнай нейкай. Гэта ж там абшары, яны былі акупаваны аўстра-венгерскай імперыяй, наколькі я памятаю. Там мяжы, блядь, не было. Я ўжо не кажу пра першую рэч паспалітую. Гэта была частка польскай кароны. Там не было мяжы, блядь. Там людзі просто, асабліва улічваючы характар нашага прыгоннага права, што селянін мог просто, калі яго заебаў адзін пан, сабраць рэчы, манаткі, блядь, і уебаць да іншага пана, які яго бы з задавальненнем прыняў. Вось так людзі вандравалі, блядь. Украінцы ездзілі, русіны там якія-небудзь украінцы, неважна, як вы іх назавеце, ездзілі ў Польшчу, палякі ездзілі ва Украіну. Гэта натуральны працэс быў, блядь. Блізкія народы, культурна, генетычна, на ўсіх узроўнях. Палякі там просто жылі заўсёды, блядь. Каланізацыі ніякай не было ніколі.
Слухай, ну якщо в тебе не іронічно таке ставлення до українців, бидло, яке нічого не вміло, в чому тоді сенс для тебе підтримувати Україну проти Росії? Я не називав українців бидлом, якое нічого не вміло. Я по-моєму, досить виразно пералічыў злачынствы украінскіх нацыяналістаў супраць украінцаў. Не ўсе украінскія дзеячы падтрымлівалі, блядь, ОУН. Не ўсе падтрымлівалі УПА. Калі я кажу пра крыніцы валынскай рызаніны, я не кажу пра, блядь, тое, што украінцы гэта быдла народ, які спарадзіў вось такія арганізацыі. І гэта ягоная правіна. Мой тэйк заключаецца ў тым, што часткай украінскага народу было вось гэтае быдла ебанае, якое і стварыла арганізацыю украінскіх нацыяналістаў і УПА ў далейшым. Так жа сама, як частка рускага, частка габрэйскага, блядь, грузінскага і іншых народаў, там латышы нейкія ебаныя, яны аб'ядналіся сваім маргінезам і пачалі хуярыць добрых людзей. Выбітных прадстаўнікоў свайго народу, сваёй нацыі. Калі мы можам выкарыстаць тэрмін нацыя ў дачыненні да расійскай імперыі. Вось гэта не азначае, што ўвесь рускі народ, ну, на той момант прынамсі, гэта неацёсанае быдла, якое хоча рэзаць людзей. Не, проста гэтага неацёсанага быдла было шмат, і вось яно пераважыла у пэўны гістарычны момент. Потым карысталася сваім палажэннем і працягвала на працягу ўсёй гісторыі Савецкага Саюзу гэтых самых найлепшых людзей хуярыць. Не, я не называў украінскі народ быдлом. Украінцы, якім падціралі нацыяналісты, блядь, украінскія ў міжваеннай Польшчы, гэта бузюкі, яны хацелі працаваць і будаваць сваё наваколле. Яны хацелі жыць шчасліва ў краіне, якая была здольная забяспечыць ім абарону у адрозненні ад Украінскай Народнай Рэспублікі, напрыклад. Вядома, таксама гэты дзяржаўны праект міжваеннай Польшчы таксама пацярпеў паразу, але гэта ні ў якае параўнанне не ідзе з праектам УНР. Людзі проста хацелі будаваць сваё жыццё. Скончылася гэта тым, што прыходзілі украінскія нацыяналісты і казалі, што, ну, карацей, вось вы тут спрабуеце знайсці сабе месца ў новай дзяржаве. Забылі, блядь, Украіну. Вось мы вам зараз нагадаем пра Украіну. Я ўжо маўчу аб тым, што рабілі упашнікі з украінцамі, якія хавалі палякаў у часе Другой сусветнай вайны. Якія, дарэчы, заслугоўваюць помніка насамрэч. Таксама. Але гэты помнік, ён не паўстане ва ўкраіне. Ён, блядь, паўстане максімум у Польшчы. Таму што пра украінскі дыскурс ён існуе толькі ў Польшчы. У рамках польскага дыскурсу. Вось. Хаця, адказваючы на твоё пытанне, навошта падтрымліваць Украіну супраць Расіі, то, ну, можна сказаць, што нават калі б я сапраўды лічыў украінскі народ быдлам, у маіх інтарэсах было б падтрымліваць Украіну супраць Расіі, таму што расійскі народ гэта яшчэ горшае быдла. І карысна мець некаторы быдла-буфер з усім оркамі ебанамі. Вось праз такі паўорачны стан. Гэта, дарэчы, у значнай ступені мая рацыяналізацыя падтрымкі незалежнасці сучаснай Рэспублікі Беларусь. Па-за усялякімі эмацыйнымі маімі стасункамі, маімі сентыментамі да Беларусі, дапусцім, я б ненавідзеў, блядь, Беларусь. Я б хацеў яе знішчыць любымі метадамі. Так ці іначай, існаванне Беларусі на гэтай тэрыторыі паміж Рашкай і Польшчай было б карысна для Польшчы. А я жыву ў Польшчы.
Гэта было б карысна мне таксама. Нават калі б, блядь, у Беларусі быў бы які-небудзь страшны антысеміцкі нацызм, які я асуджаў бы. Можа таму, што мы ненавідзім русню і хочам, каб Расія распалася ў пізду, ну, таксама варыянт, але ён не выключае мае. А кідышка мусіць быць маім ко-спікерам на выступе адносна Грунвальду. Дароўкі ўсім, прывітанне, Смоуш. Кідышка праебаў дэбаты Насты Базар. Вось што я хачу сказаць. Таму як бы... Там яшчэ смяшней, там тэйкі аб каланізацыі нават не пра другую РП, а пра першую. Ну, яшчэ лепей. Так, гэтая каланізацыя ажыццяўлялася такім чынам, што русіны пераймалі польскую культуру, таму што яна выглядала ў іхніх вачах лепей. І спрабавала гэтую самую культуру польскую распаўсюдзіць сярод іншых русінаў, што выклікала канфлікты. Вось гэта каланізацыя, вось гэта я разумею, блядь. Вось гэта паланізацыя. Вось гэта фашызм. Імперства. Ярэма, князь, гэта вядомы паляк, канешне. Куды падзецца? Вішнявецкі. Паслухайце добрую песню Яцка Кашмарскага пра Ярэму. Ты назваў украінскі народ быдлам, Мас. Я не называў украінскі народ быдлам. Бля, ведаю, адзін быдла бухвар на ўсходзе, сук. Ну, блядь, ну так, як бы, так. Ёсць маса прычынаў быць беларускім незалежнікам. Не абавязкова быць беларускім нацыяналістам, блядь, слухаць Дзянона Пазняка, каб разумець, што незалежная Беларусь, якой бы яна не была, у інтарэсах краінаў захаду. У тым ліку краіны, вось, Польшчы, такой краіны, як Польшча. І суседніх, якія мяжуюць з РБ. Бля, за што? Да ладно. Иди нахуй, блядь. Текс. Да, відэа, мы ж відэа глядзелі. Блядь, мы ж толькі пачалі яго глядзець. Толькі палову праглядзелі гэтай хуйні. Ой, пиздец, ладно. Діти приносять в школу від батьків із телевізора. Дорослі рідко б'ють за те, часто ранять словом, а дитина копіює і несе це все в клас уже без галь. Дзяржаўная школа – гэта поўная хуйня, іх быць не павінна. А зростання ворожості стоїть аж ніяк не лише втома звичайних поляків. Польські військові та урядовці прямим так... Gross domestic product grows past with and without Ukrainian refugees. Конечно, розниця єбанута, так. Там кажуть, що Мордор веде цілеспрямовану кампанію з розпалювання ненависті. Що це показує, блядь? Gross domestic product grows past with and without Ukrainian refugees. Я не розумію. Двома народами. От вам приклад фейку, як типа зростає будівництво елітного житла для українців, так? Після... Окей, мой узровень ангельської мови, ён не дазволив мені зрозуміти гэты графік. Окей, я не економіст, я не ебу. Зростає
будівництво елітного житла для українців. Так. Після залізничної диверсії під Дембленом восени 25-го московська дезінформація намагалась перекласти провину на українців. Прем'єр Туск і глава МЗС Сікорський особисто виступили з попередженнями про це. Працюють тролеферми, Без коментарів. клонують відомі польські сайти і вкидають фейки про українців-нахлібників, українців-злочинців. Кремлівський мудак чудово розуміє, що поки Польща і Україна гризуться між собою через виплати історичні рани, він отримує... Ну, то бок асноўны аргумент, я так разумею, відосу будзе пра тое, што гэта проста Путін усё. Вось Путін, ён вымушае палякаў памятаць пра валынскую рызаніну. Пры тым, што канфлікт пра валынскую рызаніну ён пачаўся з таго, ну вось апошні, самы галосны, з таго, што украінцы вырашылі назваць адну са сваіх адзінак імем УПА. Я, дарэчы, нядаўна глядзеў яшчэ відос на канале польскага інстытуту народнай памяці пра расстрэл польскіх, львоўскіх прафесароў немцамі у часы акупацыі. Я просто ахуеваю, блядь, ён распавядае пра месца дзеяння, дзе адбываліся расстрэлы, дзе адбываліся допыты львоўскіх прафесароў. І там просто, блядь, суседнія вуліцы. То бок ён акрэслівае гэтую тэрыторыю і называе просто вуліцы, якія яе атачаюць. Вуліца герояў УПА, вуліца, блядь, Бандеры, там Шухевіча, я думаю, блядь. Як жа ахуенна, як жа гэта добра кладзецца ў кантэкст. Украінцы не прыгадалі. Так, ні, польская колонізація якраз проявлялася в деурбанізації, кріпацтві, безправ'ї і безграмотності. В той час, як німецька колонізація, розбудова міст, грамотності, економічне зростання. А, блядь, можаш якія-небудзь прыклады вось гэтай польскай каланізацыі паказаць? Ці ты будзеш казаць мне, што шляхецкія вольнасці гэта польская каланізацыя такая? Распаўсюд каталіцтва гэта польская каланізацыя, ці што? Каланізацыя гэта калі прыязджае, блядь, імперскі народ, прыгнятальнік, і пачынае сабе вось займаць тэрыторыі і уладарыць над мясцовым насельніцтвам. Пры гэтым адбывацца гэта можа ў розных фарматах, вядома, або як у брытанскай імперыі, або як у іспанскай імперыі, гэта дзве розныя каланізацыі. Але ну агулам можна сказаць, што каланізацыя гэта калі на некую тэрыторыю прыязджаюць прадстаўнікі іншага народу, іншай дзяржавы і пачынаюць валадарыць над мясцовым насельніцтвам, прасоўваючы гвалтоўна свае ўласныя інтарэсы, ставячы іх вышэй за інтарэсы мясцовага насельніцтва. Які перыяд гісторыі Польшчы адпавядае такому акрэсленню? Або дай якое-небудзь іншае акрэсленне каланізацыі, якое табе падабаецца. Я буду гатовы яго прыняць. Проста дай мне яго. Подарунок задарма. Гучними гаслами про нахлібників ховається цифра, яку пропагандисти дуже не люблять згадувати. Українці в 2024 році згенерували 2,7% ВВП Польщі. Це майже 100 мільярдів злотих за один рік. Тили близько 15 мільярдів злотих у вигляді податків і внесків. А виплат на дітей отримали менш як на 3 мільярди. Тобто на кожен злотий, який держава дала родинам, вони повернули їй понад 5. Так, толькі ў такіх размовах звычайна забываецца пра тое, што падаткі яны тыпу плоцяцца не для таго, каб потым яны вярталіся да цябе ў выглядзе сацыялкі. Блядь,
Инфраструктура, просто дороги покласти нахуй. Адукация. Бесплатная для украинцев часто. Просто увесь державный механизм, з якого користаються як поляки, так і українці. Оборонка. Поліція. Спецслужби. Гэтым усім карыстаюцца як палякі, так і украінцы. Мы не можам просто палічыць колькасць падаткаў, якія украінцы заплацілі ў бюджэт, і колькасць сацыялкі, якую яны атрымалі назад, і сказаць, што вось розніца, паглядзіце, наколькі украінцы спрычыніліся да бюджэту Польшчы. Ну гэта так не працуе, блядь. Ну ёб вашу мать. Зайнятість серед українських біженців 69%, що не спричинило ані зростання безробіття, ані падіння зарплат поляків. За 3 роки українці відкрили майже 80 тисяч Гэта ўсё просто міма, нахуя гэта ўсё абмяркоўваецца? Канфлікта ўзнік на якой глебе, блядь? Ну ён жа нават не ўзгадаў, што прычынай з'явілася, блядь, хуйня, якую зрабіў Зеленскі просто з ніхуя на роўным месцы, блядь, узяў, высраў сваю, блядь, хуйню гэтую пра УПА, блядь. Блять, як можна зрабіць аналіз сітуацыі? Відос выйшаў, блять, 1 дзень таму, нахуй. 7 ліпеня. Як можна зрабіць разбор канфліктнай сітуацыі, не ўзгадаўшы, блять, першапрычыну, нахуй? приватних бізнесів. Хтось починає з нуля, а хтось купує готове, і це окрема розмова. Бо поки одні сперечаються, хто кому скільки винен, інші просто будують. І от для таких других є угода, платформа, де зібрані готові бізнеси на продаж з цінами, прибутками і ключовими показниками від малого за $15 тисяч бізнесу до проєктів, що приносять понад 8 тисяч на місяць. Повні описи і нові пропозиції в телеграм-каналі Угода платформ, посилання. Перыядычна ўзнікае адчуванне, нібыта украінцы, яны думаюць, што самого факта таго, што іх прынялі у Польшчу, недастаткова, каб быць удзячнымі. То бок пачынаецца гэтая хуйня, вось вы нас прынялі, а мы спрычыніліся да вашай эканомікі. Значыць, вы нас прынялі не на хрысціянскіх каштоўнасцях. Вы нас прынялі з карыснымі нейкімі ўласнымі матывамі. Ну так, нібыта гэта нармальна, калі людзі, якія робяць добрыя справы, яны хочуць некаторую карысць ад гэтых самых добрых справаў таксама атрымаць пазней. Не, блядь, гэта павінна было быць бескарысна. Гэта просто вы павінны былі даць і не забіраць. То бок, ну так, украінцы спрычыніліся да польскай эканомікі. Далі ёй таксама своеасаблівы імпульс. Але галоўнае, за што павінны быць удзячныя украінцы, гэта за ратаванне сваіх жыццяў. Польшча магла вас не ўпусціць у сваю краіну. І шмат украінцаў, якія сёння жывуць і працуюць у Польшчы, проста даўно ляжалі б у зямлі. В описі. Страшилки про криміналітет розбиваються об суху статистику з понад 1,5 мільйона. Я, напрыклад, абсалютна дакладна разумею, што калі б мяне Польшча не прыняла па палітычных матывах і не дала мне магчымасць тут жыць, атрымліваць адукацыю, то я б, блядь, здох нахуй у Беларуси. Або сядзеў у турме. Людей у проблеми з поліцією потрапляє менше 1%. І це менше, ніж серед самих поляків, дорогі глядачі, розумієте? Тобто народ, який нібито об'їдає Польщу, насправді її годує. До речі, Який неудячний підарас просто. ось ця світлина з елітними будинками, то якраз то була світлинка росту ВВП. От, якщо порівняти її з українськими біженцями і не з українськими. От, трошки я тут поплутав. Ну, нічого. У польському суспільстві
Росте українофобія. Давайте визнаємо це. Буквально зараз я теж показував цю світлину, ще раз вивів. Причиною цьому є власні комплекси поляків і побутова ксенофобія. Це деякі індивіди, які дають ґрунт для українофобії, є окремо. Гэта, ну окей, гэта першая ўзгадка сапраўды антыукраінскага выказвання з боку польскіх палітыкаў. Але хацелася б усё ж такі пабачыць дату яго таксама. Системна робота Москви, яку польські військові самі документують і про яку попереджають публічно. Так, сістэмная праца Масквы, якую вы бусціце сваімі дзяржаўнымі рашэннямі. Ну. Ніхто не адмаўляе сістэмную працу па паляках з боку Масквы. Вы гэтую працу спрошчваеце. Нахуя? Нахуя вы гэта робіце? Дружба між народами. А яшчэ, давайте мы гэта загуглім. Януш Кавальскі. З якой ён партыі? Секунду. Украінафобія у польскім грамадстве. Ён, блядь, выйшаў з партыі «Права і справядлівасць» нядаўна, ён беспартыйны. Да гэтага належаў да ПіС. Ну окей, ПіС гэта сапраўды буйная партыя палітычная, хаця ну ён з яе ўжо выйшаў, таму як бы асацыяваць яго з ёй не прыходзіцца. На жаль, не напісана ў Вікіпедыі дата, калі ён выйшаў з гэтай партыі. Хаця вось тут, калі паглядзець на ягоныя выбарчыя вынікі, то бачна, што ён так... Ён качаваў, карацей, паміж партыйнымі народамі, тут і ў грамадзянскай платформе ён засвяціўся, і ў нейкай яшчэ хуйні, якую я не ведаю. Ну окей, добра. Польскі дэпутат, у прынцыпе, сапраўды выказаў нейкую антыукраінскую хуйню. Можна залічыць у антыукраінскасць, але зноў ж такі гэта, блядь, адзін дэпутат, і ён ужо беспартыйны. Ці ён рэпрэзентуе меркаванне сваёй партыі, якую ён пакінуў? Ну, не. Ды і прытым польская эканоміка расце не ад аксанак, якія працуюць у бедронцы, а ад вялікага бізнесу і кваліфікаванага труду. А з майго досведу за ўвесь час майго стажу я не меў адніводнага калегі украінца. Ага. Ну окей. Мені самому не подобається термін колонізація в даному контексті. Власне, тому і взяв його в лапки. Але німецька колонізація, британська колонізація в Індії і т.д. принесла більше блага імхо. Так а що ти називаєш польською колонізацією так званої? Ці ти мені зараз спробуєш довести, що німецька что германификация была б больш на карысць русінам, чым паланізацыя. Я з гэтым тэйкам зараз спрачаюся. Таму што, ну, магчыма, гэта і праўда. Як бы, просто, на мой погляд, нямецкая каланізацыя, калі яе ўзяць у двухкосці, яна не адпавядае каштоўнасцям характэрным народам усходнееўрапейскага кластару, а адной з которых з'яўляецца каштоўнасць свабоды. У Нямецчыне свабода ніколі не была сур'ёзнай нейкай каштоўнасцю. Ну, у прынцыпе, у заходняй і паўночнай Еўропе. А для палякаў і для нас, русінаў /ліцвіноў, была. Я ўжо не кажу там пра украінскіх казакаў. Украінскіх казакаў было б немагчыма прымусіць трымацца германскай культуры нямецкай.
Гэта быў бы нонсенс. PIS 24-26. Ну я ўжо паглядзеў. Але так, это я ўжо прачытаў. Адкуль у іхных галовах увогуле складаецца думка, што іх павінныя усе любіць? Чаму суседняі народ увогуле павінныя на іх хоць неяк канцэнтравацца? Глобус Украіны гучыць ужо не так абстрактна. Ну так, карацей перашкаджаюць вольнаму народу капаць Чорнае мора. Не ведаю, чым гэта выклікана. Давайте вось у кантэксце польскіх дэпутатаў з украінафобскай рыторыкай прааналізуем выказванне украінскіх дыпламатаў. Не тое, што дэпутатаў, а канкрэтна чальцоў кабінету міністраў Украіны. Што мы там знойдзем у дачыненні да палякаў і Польшчы? Я думаю, вынікі вас не абрадуюць, блядь. Подарунок, який видають один раз назавжди, і доводиться захищати і підтримувати щодня і від відвертих ворогів, від власної втоми, і від цифр у платіжках, що перетворюють співчуття на роздратування. Окрема відповідальність лежить на дорослих, бо коли вони дозволяють собі зневагу до сусіда, діти переносяться в школи і там уже без жодних гальм. Польща і Україна зараз стоять у точці, де старі рани і нова економічна напруга зведені докупи чужою рукою. Який вигідно одне, щоб ми бачили ворога в сусідові замість того, хто реально запускає по нас дрони і ракети. І поки польські військові самі попереджають про роботу московських операцій, а цифри показують, що українці приносять польській економіці більше, ніж збирають, у нас лишається шанс уберегти два народи від штучної сварки. Питання тільки в тому, чи вистачить обом народам тверезості. Але, як ми бачимо, поляків, політиків і частину суспільства прям вже чи не половина. Так, у українців, звісно, хапає тверезості. Так. Прямо розкручуються вони на ненависть. Так, тільки поляки розкручують. Гэта ж не так, што чарговы віток канфлікту быў выкліканы літаральна дзеяннямі ўкраінцаў. Американська розвідка кажуть про те, що проти поляків можуть бути серйозні провокації щодо війни. І на цьому фоні вони цей бред розводять, да? А ще більше мене от особисто хвилює. Так, і гэтай правакацыі з'явілася рашэнне Зяленскага па прызнанні імяў па адной з вайсковых адзінак. Я б сказав би. Дарэчы, цалкам верагодна, што на запад з Нямецчыны. Як приклад, да? Канцелярія Польщі, так? От ну що це таке взагалі? Зараз я покажу це відео. Так, давай. Ну, як це так? Як це? Давай. Абсолютно неадекватна позиція. Держави, вони мають суверенітет, мають свободу приймати рішення. Питання в тому, чи ці рішення добрі. Ні, на мою думку, на думку передусім пана президента, але я думаю, що і переважної більшості поляків, уславлення Бандери, уславлення злочинців, які вчинили нелюдські злочини геноциду на Волині та у східній Малопольщі, це не той шлях, який веде до західного світу. Поглядели. Вы хочаце яшчэ хвіліну працягнуць гэтай шызы, ці вам хапіла? Па-другой, гэта будзе колькі? 20 центаў, але там 20 центаў вы не задонеце, як мінімум трэба даляр закінуць. Пасылаем нахуй ці не? Ну, пакуль што вось на відосе, які я вам паказаў, Чарльз канцелярыі прэзідэнта кажа ўсё правільна. Так, з бандерызмам і праслаўленнем УПА вы ніколі не ўсталюеце добрасуседскіх стасункаў з палякамі. Гэтага не будзе. Пакуль існуюць палякі, блядь. Можна, канешне, палякаў замяніць на карычневых людзей і на украінцаў. І тады сапраўды можна ўсталяваць добрасуседскія стасункі, але ўжо не з Польшчай, а з нейкім ебаным Чуркастанам. Можна так зрабіць, так. Але гэтага не будзе.
Ну что, протягиваем, ці вам похуй, ці вы уже наслухаліся Хохлосра шоу. Человек на відео хохол. Все, что я могу сказать. Тикс. Давайте зробім перапынак зноў ж таки. Колькі мы стрымім-то? 4,5 гадзіны. Хочаце канфу? Канфу хочаце? Ці будзем відэа далей глядзець? Карацей, або замаўляйце нешта по другой чарзе, або паспрабуем канфу падняць. Вось, я пакуль адыйду на хвілінку, можете падумаць, чаго вам больш хочацца. Ой, блядь. Ой, ебать, ой. Так, давайте. Так, я з вами. Я зноў з вами. Донатаў не было, я так гляджу, таму давайте паспрабуем сабраць канфу. Так, что вы тут писали?
Щодо німецької колонізації, подивися на Естонію та Латвію. Найрозвинутіші країни постсовка. Думаю, ти погодишся, бо їх колонізували німці. Ну, гаворка-то не ідзе пра нейкае абстрактнае развіццё. Мне похуй на развіццё. Мне галоўнае, каб дзяржаўныя праекты, якія існуюць на тых ці іншых тэрыторыях, адпавядалі каштоўнасцям, якія былі характэрныя для гэтых самых тэрыторыяў стагоддзямі. І калі, напрыклад, для якой-небудзь Латвіі ці Эстоніі, хаця, ну, Латвію не ведаю, навошта ты прыцягнуў, у Літуве значна лепей жывецца, чым у Латвіі. Але вось Латвія і Эстонія, яны стагоддзямі знаходзіліся пад уплывам нямецкага праекту дзяржаўнага, нямецкай культуры. Таму для іх сапраўды чалецтва ў еўразвязе ў форме нямецкай імперыі, такой на мінімалках, ім акурат жывецца заебумба. Але гэта не азначае, што палякам жывецца так жа ахуенна, ці што беларусам ці украінцам трэба пераймаць нямецкія каштоўнасці, якія ім не характэрныя. Па-мойму, найцікавейшая краіна на постсаўку гэта Грузія наогул. Як наслідок вже на кінець 19 століття вони були майже поголовно грамотні та фермерами-землевласниками, а не кріпаками безграмотними. Да гэта хутчэй вынік адсутнасці зямельнай рэформы у Рэчы Паспалітай і палітычнага крызісу. Я б гэта не звязваў канкрэтна з нямецкай акупацыяй ці каланізацыяй. Не, ну тое, што эстонцам і латвійцам лепей жывецца пад немцамі, я не спрачаюся. Гэта малыя народы, якія не могуць фармаваць сваіх цэнтраў сілы. У значнай ступені гэта, дарэчы, праявілася ў тым, што балты, калі захаплялі славянскія землі, яны не распаўсюджвалі сярод мясцовага насельніцтва сваю культуру, а наадварот яе пераймалі. Вось. У гэтым сэнсе беларусы, украінцы, палякі, яны здольныя ствараць свае цывілізацыйныя цэнтры, а латышы, эстонцы не. Прынамсі, мы гэтага гістарычна не ўбачылі. Літува ў некаторай ступені на гэта здольная, але наўрад ці гэта тычыцца сучаснай Літувы. Давай канфу, ну зараз паспрабуем. Німці давали ім права. Європейська західна цивілізація – це передусім про права. А які прави маються на увазі, то не ясно. По-моему, шляхецкія вольнасці – гэта найлепшыя правы, якія можна даць чалавеку. А ўсё іншая хуйня. З-пад коня. Так, давайте попробуем собрать конфу. Текс.
Тут инвайты пораскидываем. Инвайт. Инвайт, инвайт. Инвайт, инвайт, инвайт. Инвайт. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Не, ну здаецца, усім інвайты параскідваў. Вось што са мной зробіш. Я багемствуючы інтэлектуал шляхецкага украінскага бандерызму. Не шляхецкага, а казацкага. Абірай выражэнне. Так. Ну, карацей, я канфу завёў, так бы мовіць. Так бы мовіць. Пачакаем. Пра Літву не пагаджуся, яны также бралі культуру і рэлігію найперш ад тэўтонцаў, як латышы, прост немцаў адтуль выпіздзілі раней, нават першую кнігу на іх мове выдаў нямецкі монах у Кёнігсберно у 17 стагоддзі. Ну, мы-то параўноўваем іх з латышамі і эстонцамі. На латышоў і эстонцаў немцы больш уплыву культурнага праявілі. Гэта, дарэчы, наколькі я ведаю, адлюстравана і ў тым ліку ў архітэктуры, якая нясе такі германскі характар у Латвіі і Эстоніі, а у Літве гэта ўсё наша віленская барока, якое-небудзь мясцовыя інтэрпрэтацыі усялякія, архітэктурныя адаптацыі. Олег Алерт. Не. Так, а я кинул деду дизайну инвайт-то? Чи не кинул? Бля, а я забыл, які аккаунт у яго. А, вось гэта ён. Так, давайте яго таксама заінвайцім. Стоп, а я яго у шляхту занес ці не? Давайте проверим. Members. Бля, я его не занес у шляхту, ёб твою мать. Выбачай. Во, цяпер занесли. Цяпер можна яго закидывать. Так. А, ён толькі зайшоў, вось у чым прычына. Так, ну карацей. О, алло. Да. Здоров. Да, вітаю. Блядь, я уже на стриме? Так. Я на стриме или где? Так, ты меня чуешь? Так, ты на стриме. Да, все отлично, на удивление, потому что у меня обычно любой созвон начинается с какой-то дрочки, то что там не слышно, сям не слышно, ну сейчас и заебись. Чё, привет, типа зрители стрима, я Дед Дизайн. Мне кинули приглашение зайти в конфу, а как бы я человек на подъем легкий, и впервые, я не знаю, за какое количество я приглашений просрал, я решил зайти.
Так, сейчас я тебя тоже выведу, чтобы все по чесноку было, потому что у меня тоже стрим идет, и себя тоже Да. выведу. Ну, круто. О, смотрю, у тебя будто вебка лучше стала. Не, вебка не стала лепей. Гэта просто вебка у ноутбуку маім. Бывает, да. Бывает. Так. Вітаю глядачоў дзеда дызайна ўсіх двух чалавек. Зато честно. Так, у цябе вебка не працуе. Так, ну потому что ты ее пиздит Streamlabs. Сейчас ее беру со Streamlabs. Так. Так. Ну, из хороших новостей граф Монте-Кристо был добит. Я так понимаю, у несчастного донатера кончились деньги. В общем-то, и глобальные проекты пришлось прикрывать. О, все, теперь меня тоже видят. Так, всем привет. Так. Вот два потлача, которые забыли, за что воевали их деды. Как бы их деды воевали, они потлачами выросли, и теперь сидят и беседуют в вашей замечательной конфе. Давай я сейчас тоже твой чат открою, чтобы видеть. Окей. Как там. Окей. Але тут пакуль што пытанняў не было. Не, вось тут мы просто абмяркоўваем каланізацыю польскую і нямецкую, якая была лепей, у якой каланізацыі давалася больш правоў. Вось пішуць права, які ім далі німці, права власнасці та права выбору прафесіі. Так, шляхецкія права, це і є громадянські права, право власності, політичні права. Тільки у РП ці права мала меншість населення. Гэта та акурат база, я не розумію претензії. А більшість населення хлопи, 80% населення, ніяких прав не мали. Ну ти описав базову Україну, яка ведає, що робить. Якби. Да, действительно. Так, из таких вообще пространств обсуждения древних войн и колонизации Восточной Европы, под кем вообще в Восточной Европе бывает лучше, под кем хуже, для меня стало интересно, потому что я учу чешский в последнее время и типа всякий контент смотрю. И самый лучший контент для продвижения языка, типа на русском это могло меня бесить, но когда в целом типа язык не такой многочисленный, как русский, и надо любой контент черпать, нейрослоп очень хорошо заходит. Типа нейрослоп про историю, там, блядь, какая-то такая хуйня. И я удивился, почему-то чехи очень дрочат на 30-летнюю войну, типа. Прям дохуя. Я видел, там очень схожего сценария, но типа 30-40 минут хронометража, постоянно на куче нулевых каналов заходят, блядь. К сожалению, на большинстве я засыпал по итогу, потому что это тоже какая-то странная тема, при том, что ну, типа все картинки и так не генерированы нейронкой, на какой-то момент забивают хуй, просто картинка перестает меняться, блядь. Это бесит. Но в целом, да, ивент действительно интересный. Беларусь, я так понимаю, под Польшей была на тот момент. Ну, так. Я, правда, не шару за 30-гадовую войну. Ну, это где Хмельницкий был. Ну так, гэта ну як пад Польшчай, там же была Рэч Паспалітая двух народаў, то бок гэта была канфедэрацыя кароны польскай і вялікага княства літоўскага. І беларусы яны былі ў рамках вялікага княства літоўскага. Хаця ну на той момант ужо была падпісаная унія, Люблінская унія у 1569 годзе, так. І гэта нібыта паменшала самастойнасць ВКЛ. Любопытно, действительно. Ты чуў, што ты чуў, што Базілевіча мобнули? Да, конечно, блять, я реально охуел. Просто. Я до последнего верил, что это какой-то просто рофл, он там едет такие грибочки собирать, ну, блять. Увы.
Типа... Ну, я хоть постримить им поспел. Я тоже, не надо, блядь. Типа, я даже когда его представлял, по-моему, у меня была идея из того, как его вообще показать аудиторию у нас. Ну, типа, не смежная она вообще нихуя. Показать его как такого вот лидера украинского ущелянского движения. Потому что, ну, типа, я его, ну, знаю по его мемному каналу, я его стримов не очень много смотрел, но в этом я видел его суть. Ну, вот как заканчивают лидеры ущелянского движения. Как бы, что сказать, блядь. Печально, печально. Типа. Ну, я так разумею, хтосьці з-за яго ягоны канал вядзе. Вот это тоже странная херня. Потому что он никогда не палил то, что у него есть какие-то другие модераторы. Угу. Либо он настолько разумистый, что типа предполагал, что его когда-то мопнут, блядь. І зарані поставив просто так. Поставив, да. Ён навучыў нейронку, каб яна шукала мемы і посціла іх на канал. Рандомныя просто абсалютна. Вот да, блядь. Ну або ягоны мадэратар цяпер гэта Буданов там ці хто там у іх за бяспеку адказвае за мабілізацыю. Ну какой-нибудь, блядь, да, тамошний пахан теперь просто, блядь. За него постит. Цяпер канал Базілевіча гэта канал сеткі Зяленскага. Все. Ну. Вообще жесть. Что интересно, я помню, по-моему, на стриме с рандомов ЛВ тоже такая вот тема прогонялась про то, что, ну, в целом, начиная с 22 года, часто каких-то новых там ярких или не особо ярких звезд такого вот нижнего украинского околополита таким вот незаметным образом сливают. Можно сказать, даже обнуляют. То, что типа, то, что вот этот Платон из третьего ОШБ там внезапно куда-то пропал. Еще кого-то они перечисляли, тоже внезапно пропадали с инфополя. Ну, я так понимаю, Базилевич как бы закинул такое вот самосбывающееся пророчество на свою дальнейшую судьбу. Где-то трагично, блядь. Не, сумнавата. Спадзяюся, у яго ўсё будзе добра. Там. Або атрымаецца неяк заліняць. Я помню, у него же были на стримах какие-то ВСУшники тоже на стримах. В целом, может быть, его годам уже оброс хоть какими-то связями. Потому что, ну, обычно же мобы, типа, каких-то совсем типа пиздюков. Там со скольки лет? С 24 лет? По-моему, так, с 23 кз. Ну, типа, не то чтобы это, а Базилевичу, ему же, по-моему, по 35 уже, типа, он, ну, не молодой. Бля, он настолько старый, ебать. Да, серьезно, ну ты его лор, в принципе, знаешь про то, что сколько там он уже в маргинальной конфе сидит? Ну так. Не, мне здавалася, гэта было 10 гадоў таму, ён казаў. І што яму тады было зусім мало год. Ну, ну, по-моему, ему тогда уже было типа 22-23 года. И уже 12 лет прошло. Типа. Ну так, дядок, можно сказать. Ну, как бы... Базилевич в целом, типа, очень интересный человек. Типа, честно, даже вне каких-то его компетенций, у него просто лор пиздец богатый. Ну, я толькі пачаў пазнаваць лор про Слаўка, там, про мурашек. Гэта ўсе бясконцыя лекцыі. Ну, я рады, што я, прынамсі, паспеў пазнаёміцца асабіста. Гэта, канешне, вельмі дрэнна гучыць, тыпу, мы пра Базілевіча кажам ужо як пра чалавека, якога даўно з намі няма. На поминках, короче, собралась конфа. Особенно я прикидываю, если каким-то образом ему, когда он сейчас там, блядь, он уже, наверное, учебку прошел, блядь, на фронте, он там протащил телефон, блядь, внезапно нашел наш стрим. И его, блядь, как мертвого обсуждают уже. Базилевич, коли ты глядишь наш стрим, то напиши у чат плюс. Не ведаю. Да, и мы тебя сразу сдадим, блядь. Ну так. Сдадим тебе уладам Казахстану.
Ну так вот, типа, когда я еще, по-моему, планировал совместку с Базилевичем, просто как-то это где-то афишировал, и помню, мне заказывали. А, нет. Короче, нас с Базилевичем, типа, я про него просто где-то слышал, знал, и нас прям настоятельно сводили. Какой-то определенный круг лиц, которому это было интересно. В том числе Сацки Жмас, он типа начал пилить хайлайты, что-то там, типа, Базилевич смотрит Деда Дазайна. Потом, блядь, ко мне просто в чат телеграммовский залетали, то что, а почему ты с Базилевичем бы, типа, не застримил и так далее. И как-то так вот свелись. И вот на этом моменте мне заказывали Славка на стримы, типа, видосы. И я прикол нихуя не понял, я типа просто как знаешь, как прям как школьник начал бомбить, типа, чё он нахуй несет, какая Северная Корея, чё, он бредит, блядь, чё, пенсионер, ёпта нахуй, чё он по телеку показывает, блядь. Хули он ОБС не Як мне патлумачыў Базилевич, гэта нейкі пабрацім гэтага Карчынскага, стары, яшчэ з тых А часоў. он тебе не рассказывал? Нет, историю про Корчинского? А конкретно якую? То, что у него бабушка это подруга Корчинского. Не, такого И, я не типа, памятаю. И Корчинский это типа друг их семьи, и он, ну, с самого детства. Так, пачакай, як там называлася гэта адзінка вайсковая Карчынскага? Там братства нейкае. Блять, мабыць, Базилевич цяпер служыць у братстве. Ну, кстати, ну типа да. Блять, я ж сам начал про его связи, типа. Блять, он нахуй Корчинский с детства, блять, и нянчил как бы. О чем речь, блять? Так, Да, ён яго паіў украінскім малаком такога маладога жытка. Малого. Хотя, типа, и Корчинский, он же тоже не особо старый, смотря то, что седой муж, типа, ему 50 нет, по-моему, Корчинскому. Я не шару. Ну, по рассказам Базилевича, потому что, типа, Корчинский, как друг их семьи, он всегда был на роли такого вот странноватого какого-то вот фрика, такого вот молоденького, который там что-то выкидывал постоянно. Вот, то, что у него не было статуса какого-то такого вот пожилого седомудового человека. И снова закидываю про Базилевича, про прошедшую эпоху. В целом, типа, лор семьи Базилевич какая-то очень интересная срань, блядь. Типа, я слушал пару стримов и вот прям, типа, охуевал. Типа, для меня это, ну, казалось чем-то немного отдаленным, но интересным про то, как, например, типа, его родители обменяли какое-то собрание сочинений то ли Пушкина, блядь, то ли Достоевского на, типа, на бутылке водки, нахуй, типа, пробухали их, блядь. Какую-то историю про то, как, короче... Нават я готов был бы обменять Пушкина и Достоевского на водку, про тым, что я не пью. Просто для протесту. Я понимаю. Ну, типа, если их даже посмотреть на этих маркетплейсах, они реально стоят дешевле водки, как правило. Типа, водка это очень хорошая цена, по сути. Если ты, даже будучи не пьющим, его расперепродашь, блядь. Ну так вот, блядь. И то, что там еще какая-то история про то, как сестра Базилевича приводила к себе домой парня, и, ну, там, буквально там на семейном застолье они сидели, и после этого они разошлись, и они просто оккупировали кухню для того, чтобы ебаться, и там, типа, у него батя не мог просто зайти себе чая, блядь, заварить, и приходил там стучаться, там что-то, блядь, говорит, охладить свое трахание, я там, типа, чая хочу, блядь. Это было интересно слушать. Как бы вот. Ясно, украинский озон. Жду стрим Базилевича со Штроха, там, где он будет косплеить Ванамас Петух. А что, вось я здзіўлены, што Штроха яшчэ не падалася ў добраахвотнікі украінскія. Яны маглі б служыць разам, адстрэльваць Эрслоу. Ну, по словам Штрохи, у нее проблемы с документами, а так у нее, ну, обычная риторика, что как только, так сразу. Ну, я такая бицуха, яна могла б там покласти просто нават без зброі. Просто рукопашную, блядь, разъебать. Ну... Ловить гранаты руками и кидать назад, короче, просто. Хотя вот, конечно, Штроха не всегда с этого ультра бомбит, ну, по сути, ну, типа, Штроха она накачанная, определенно накачанная, но... Объективно, если замерять какие-то силовые, ну,
Они буквально как у школьника, блядь. Типа там что-то жим лежа 50 килограмм, там. Типа подъем на бицепс 30 килограмм. Ну, гэта называецца жанчына, так. Ну, блядь, точно. Ты упускаеш так момант адзін важны. Точно. Я разумею, гэта невідавочна, улічваючы, што яна ж сябе, па-мойму, называе па мужчынскай роде, асобе, да. так. Мгм. Привыкаешь к этому, знаешь. Бля, к чему я это нахуй? Ну, короче, да даже если что, еще дадут, скорее всего, какое-нибудь гражданство и все полные документы, он, скорее всего, просто тоже хуй забьет. Потому что я знаю, типа, лично, ну, почти что лично, типа, ну, вот просто мои донатеры, которые, типа, ей буквально были готовы просто, ну, в момент, когда у нее не было жилья, там что-то помочь снять, какие-то вещи купить для нее. Но с учетом того, что они ей кидают не деньги, а просто вещи предоставляют. Ну, это, как известно, совет, то, что если есть какой-нибудь бомж на улице просит милостыню, типа, ему купить еды, а не деньги, потому что деньги он пробухает, блядь. Так вот, типа, ей предлагали, она говорит, нет, вы тролли, вы меня сдианоните, нет, я ничего не приму, ничего не это, лучше там на криптокошелек, там какой-то этот, и прочее. Типа, и если вы действительно меценат, который хочет как-то Штрухе помочь, то, пожалуйста, думайте трижды, прежде чем к чему-то такому приступать. Не знаю, Steam Pranker. Корчинский 1000% сильно моложе Дудина. Это я могу сказать. А Дудину нету 60. И, по-моему, они 50-50 в одной возрастной категории с Арестовичем. Может быть. Да, блядь, похуй, я прогуглю. Так, я отойду на секунду. Хорошо. Не, ему реально 62 года. Не знал. Так, я не знаю, меня на стриме слышно или нет. Дошли ли мы до того уровня доверия, то что трансляция остается на моих плечах? Ну давайте, рассказывайте, подписчики Маркин. Зачем вы здесь развлекаетесь обычно? Это второй раз, как я попадаю на стрим. Мархиновский, блядь. Как зрил, я почти не заходил. Я не очень шарю, что здесь обычно у вас происходит. Дудину 64, ёб твою мать. Да серьезно. Блядь, ладно. Для меня, типа, мерки для всех этих шизов, типа, там, Дугиных, Корчинских, Хуинских и прочих, типа, был всегда мой батя. Типа, я всегда помню, что, типа, Дудин моложе моего бати, например. Типа, Корчинский моложе Дудина. Но я забыл то, что мой батя же уже тоже старый человек, блядь. Типа, для меня моему бате всегда 50. И это депрессивно. Это депрессивно. Так. А як там у цябе справы? У цябе былі нейкія праблемы таксама такога деликатнага характару? Ну, в принципе, лучше ничего не стало. Как бы. Стало зато тихо. Просто не происходит ничего. Так, блядь, я дублируюсь. Я решил стрим открыть. Какую-то конкретику я пока не хочу вносить. Может быть, каким-то макаром образуется ситуация, когда я буду хотя бы чуть-чуть в более свободной атмосфере, то, в принципе, ну, я постараюсь это хорошо на стримах раскрыть всю историю. Ну, история, блядь, просто ебануться можно, честно говоря. Так. Ну, так понимаю, у тебя чат друг с другом чисто общаются. Ну так. Але я магу закінуць ідэю, каб гледачы задавалі там пытанні штосьці там пра Хайдегера, пра філазофію, пра Казахстан, не ведаю, пра Чэхію, магчыма, таксама пра чэшскую мову, пра поспехі вывучэння. Да, там сколько падежей в чешском языке? Ответь нам, дед Дазайн. Раскажы-ка нам, Дазайн, так. Як у вядомым савецкім мультфільме.
Понимаю, да. Ну, короче, предыдущие 20 минут стрима до подключения тебя были посвящены, мне закинули видос какого-то нового Стасяна. Ну, в принципе, понимаешь, что в целом, типа, инфополе все россиянское устроено таким образом, что вот есть как бы Стасян, и вот есть как бы чуваки, которые типа ларпят под Стасяна. Блять, яким треба бути обоссаним уебаном, каб ларпить Надо под быть Стасяна. россиянином. Надо быть россиянином, понимаешь? Сука, блять, як можна, ў прынцыпе, вось гэта як жарт пра тое, што ў 16 год любы мужчына абірае сабе мадэль для таго, каб свае ўсе паводзіны збудаваць на яе аснове. І хтосьці, блядь, глядзіць на Стасяна і такі рэальна: бля, хачу быць як ён, хачу такія ж цицькі, блядь. Так, ну-ка, и что там? Кстати, справедливости ради, вот даже не вспомню, а много ли ларперов жмеля сейчас в Рунете? Вот я ни одного не видел. Вот типа мы с тобой сидим как два многоуважаемых ларпера маргинала друг между другом, блядь. Да даже прическу у него спиздили, вообще ничего святого нету. Сидим, блядь, общаемся. А вот ларперов жмеля. Жмиль-то он популярнее маргинала, блядь, раз в 5, я хуй знает. Ну что-то я ни одного не видел, честно. Я жмеля не бачыў ужо даўным-даўно. Я ніколі нават яго не глядзеў. Неяк мяне заўсёды адштурхоўваў гэтая алкагольная эстэтыка. Не прываблівала. Ну да, у него, кстати, эстетика не сука алкогольная, а сколько, можно сказать, даже трэш-стримная какая-то. Ну, в какой-то степени я сам его начал понимать, потому что, ну, как раз таки формат издевательства за донаты в такой вот околоинтеллектуальной среде, это, считаю, он занес, как бы. Про то, что, типа, там, нажраться, там, до какой-то, блядь, отравления, то, что 14 стопок водки подряд, блядь, выпить. Там, 3 часа подряд смотреть «Теперь игрушки умеют ходить». Еще какую-то хуйню делать, блядь. Типа с этого же у него стрим начался, то, что он, типа, за донаты выполнял все. И даже относительно недавние же у него были стримы, там, где он, блядь, эту, нахуй, под раковину залезает, блядь, за донат. Еще что-то нахуй так делать. яму не складана, ён же 1,5 метра ростом, типа. Ну, как бы да, ну там обычно мусорка стоит, параша, блядь. Хотя, блядь, будут для него это проблемы, сколько он вообще выжирает, нахуй, как он вообще реальность воспринимает. Потому что, ну, у него же стримы почти круглосуточные идут. Ну, у меня... Каюсь, у меня есть один знакомый зритель Жмеля, просто, блядь, бьюсь лбом о землю, господи, простите меня, пожалуйста, но есть у меня один знакомый зритель Жмеля, и он рассказывает, что, ну, типа, Жмель, он с утра до ночи просто стримит, сидит, рассказывает свои темы, и у него, походу, образ жизни весь, то, что он, типа, половину суток общается с чатом, половину суток просто бухает, блядь, типа, даже, ну... Я так понимаю, у тебя же у самого стримы сколько, типа, 5 часов, 6 часов длятся, да? Ну так. Потому что вот лично мне уже, типа, не знаю, больше 4 часов где-то. Уже проблематично не сколько именно физически или, может, морально что-то долго рассказывать, а просто появляется ощущение то, что тратишь какую-то необходимую для жизнедеятельности энергию на стримы. То, что вот как бы есть какой-то определенный социальный заряд, который ты бы мог там потратить, чтобы там с людьми общаться, там просто с родственниками связь поддерживать, еще что-то поддерживать. И вот как бы и ты его выливаешь полностью на стримах, а лучше там его сохранять там, к примеру, хотя бы чуть-чуть, чтобы тебя совсем за полного мудака окружения не считало. Ну, это как я ощущаю. А с учетом типа 12-часовых стримов Жмеля, то будто бы личной жизни вообще как таковой быть не может. Хотя, насколько я знаю, он женат. Но быть женой Жмеля... Ладно, я хотел ее начать жарить, но сколько он зарабатывает, блин. Там неплохо быть женой Жмеля. Да, гэта як быць жонкай Хованскага, там, не ведаю, Мэдисона. Ой, блядь, ну, нет. Хованский-то он, блядь, буквально инвалид, блядь. Типа, за ним буквально надо, как за человеком, который передвигаться не может, ухаживать. Типа, он же еле ходит, блядь, не может какие-то банальные правила гигиены выполнять. Типа, он
Ну, даже по собственным рассказам, руки не моет, мусор выбрасывает просто на пол, блядь. Я не уверен, что смывает после себя, как бы, по его рассказам-то, блядь. И поэтому, когда у него был развод, и всякие эти Островские, Хуйсосовские начали бугуртить про то, что вот его жена там тарелочница, что-то там какое-то имущество у него отжало, блядь. Ну, так я считаю, так, по-моему, все честно. Она, ну, честно, ну, Год подтираешь дупу Хованскому, и можно забирать ягоную квартиру. ну, объективно. Надо посмотреть по Сербии, типа, средние зарплаты, там, служанкам, или как это называется, типа, нянькам. И она, ну, работу няньки честно служила год, нахуй, почти без выходных. Хованский не палил, то, что у него есть какие-то еще там домработницы, которые там, типа, помогают ему дупу подтирать, кроме его жены. Она, я так понимаю, самостоятельно все это выполняла. Плюс, вот, по-моему, в интервью Собчак палилась, то, что, к примеру, его хату перед интервью Собчак она тоже самостоятельно разбирала. Да, это нихуя себе труд, типа, она все заслужила. І Собчак прыходзілася таксама цярпець там у гэтай хаце. Гэта пиздец. Ад яе пахне хутчэй за ўсё бабушкай якой-небудзь. Ну нет, если его жена все-таки прибралась. Не, я про нормально. Собчак, а Собчак повинна пахнуть бабкой, блядь, сракой. Ей же под 90 год уже, блядь. Я ж ботоксная ебала, як у Путина. Понимаем, да. Хотя по рассказам Хованского, Собчак якобы вне интервью приятная женщина. Хотя, может быть, это какое-то условие контракта, которое они с ней заключали. Як з Панасенковым, як на стриме маргинала с Панасенковым. Маэстро. Все ржут, то, что это какая-то экстремальная хуйня, типа Панасенкова. Ну, типа у Дудя такая же тема есть. Про то, что что-то ему там вся съемочная группа должна кланяться перед интервью, блядь, выстраиваться, аплодировать ему, блядь. Ну, у Дудя няма умовы, каб інтэрв'юемы чалавек кланяўся і называў Дудя маэстрай. А там же літаральна была дамова паміж маргіналам і Панасенковым, што усе нязручныя пытанні, усе там карацей абразы павінны адразу абсякацца. Толькі маэстра, толькі першая навуковая гісторыя, толькі не ведаю, высокая культура. Там же яму прыйшлося нават галаву памыць, гэта беднаму маргіналу. А, бля, пиздец. Такое тяжело. не забывается. Такое прощать нельзя, я согласен. Ну, кстати, у тебя спрашивают, а когда Маргинус позовет Олега на стрим снова? Олега, я так понимаю. Хутчэй за ўсё маецца на ўвазе Олег Френ. Не, ну я магу яго закінуць, у прынцыпе, як хочаце. Ну и какие люди? Таня. Добрый день. Добрый. А Лиза, мы аккурат раздумывали над тым, каб закінуць сюды Олега. Да, бля. Твоего любимого. Я прийшла сюди тільки тому, що тут нема Олега. Тільки про зв'язок. Ну вось бачыце. Не, давайте мы хотя бы один стрим, хотя бы одну конфу паспрабуем провести без Олега. А ти ось його прям, ну, забанив. Я просто не розумію, чому він не тут. Я нікога не баніў, ён просто мяне заебал трохи. А погоди, пардон, что перебиваю, а Олег это который нейрослоп видео какие-то делает? Ён сам як нейрослоп, блядь, яму не трэба. Не знаю, не доводилось с ним общаться, чтобы как-то, но в целом к людям, использующим нейронки для видео, заранее предвзято. Не, ён не використовує нейронки, ён, ну, сам як нейронка, я б сказала, він просто може беззв'язним потоком, типу, тебе заїбать за там 3 хвилини. Ну, со мною він за менш нават справляється. Ось Маргінес, глядzi, трымаўся некалькі месяцаў. Ну, хорошо. Это повага. Я буду знать, какой цели придерживаться на сегодняшний стрим.
Не, у тебя не атрымаецца такое, гэта талант. Гэта з такім толькі нараджаецца. Такого немагчыма добіцца. Гэта правда. Ну, мадам, вы меня мотивируете стараться лучше. Вот зрители, уважаемые, просят рассказать еще про Олега. Блять. Что? Нет. Ух, я... Ну не, ну ты тут галоўны вось маргінез, хай ён расказвае. Я-то што? Ну, Олег гэта актывіст, можна сказаць, актывіст незалежнай Смаленскай рэспублікі. Ага. І пры гэтым ён антыкамуніст, але адначасова і анархакамуніст сам па ідэалогіі сваёй. Але ён яшчэ не пагадзіўся з гэтым, наколькі я разумею. Так, мы праводзім тэрапеўтычныя размовы з ім, каб яго пераканаць у тым, што ён насамрэч анархакамуніст. А яму не падабаецца быць анархакамуністам. Пам-парам. Прывітанне. Дратите. Здрастите. Як поспал, братишка? Культа обосрался, мудак, блядь. О, Иди адразу вокруг, бачна. О, бачна адразу. Ведае хлопец усё, што трэба ведаць. Наш Да, кадр. Так, Да, вебка будзе у пожалуйста, цябе, представьтесь. Уважаемая мадам, тоже можете, пожалуйста, назвать ваше имя? Я хотя бы хочу знать, как к кому обращаться. Лиза. Мгм. Хорошо. Господин Кинг Джесус, как к вам вас можно называть? Я Сашка апрыёры, але больш вядомы тут як Смоуч. Хорошо, будем со всеми знакомы. Бля, я что-то хотел спиздануть, но я забыл, что. Зигфрен, так. Ладно. Да. У нас тут у канфе, карацей, Ліза Пракопчык, гэта, можна сказаць, дэпутат незалежнага парламенту Беларусі. Просто дэпутат незалежнасці, Так, дэпутат незалежнасці БНФ, Ліза Пракопчык. Вось. Ну, яна тут прысутнічае выключна таму, што мне цікава глядзець на іхныя ўзаемадзеянні з Олегам Фрэнам. Вось. Ну, я вось прыйшла так у межах выключэння, літаральна. Лібертарыянка, так, вось яшчэ. Так. Яшчэ адна ідэнтычнасць. Гэта пад кшталт калбасы такія ведаю. Я сёння быў у мясной краме, там вось былі розныя там сальцісоны, сакаловскі кілбасы. Сакаловская калбаса, блядь, яна з пакемонамі ці? Вот і узгадаў. Я думала, ты малы для такого, каб такое памятаць. Так, у сэнсе, гэта 17-й год. Ліза, я думаю, у мяне больш год, чым табе. Я думаю, не, чамусьці. Не, дарэчы, я наколькі ведаю, спадарні Елізавета з'яўляюцца маёй аднагодкай, ці нават на год малодшай, таму што, здаецца, 2000-нік, ці 99-й ўсё ж такі. 99-й. Ну, значыць, месяц які? Студзень. Ўсё ж такі старэйшая, ладно. Смоуш, у цябе вебка будзе? Не, напэўна, сёння без яе пасяжу. Окей. Смоуш у нас гэта даследчык рэлігіяў у гульнях і, ну, кампутарных гульнях маецца на ўвазе, не ў салачках, там, не ў хаванках, а ў кампутарных. І праваслаўны крытык Дугіна. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Как круто-то, а, блядь. Чувствую себя этим, как Борис Бояршинов, блядь. Не, ну, кажам так, я ўсё ж такі не аматар, кажам так, дваічнага кода старажытных русаў і такое не заціраю. Вось. А калі ўжо там казаць пра навуку, ну то так, займаюся цалкам антрапалогіяй феномена гульні у яе, аналагавым вымярэнні у яе, лічбавым вымярэнні у тым, як у гэтых, кажам так, прасторавых эргадычных тэкстах праяўляюць сябе рэлігійныя феномены. А Дугінам, ну, свой час заняўся
заняўся просто таму что было смешна як мемам, і я думаю вось будзе забаўная правакацыя, але па выніку неяк так занурыўся, що ну па выніку да сярод кажем так праваслаўнага кам'юніці ледь не з'яўляюся адзіным, хто яго крытыкую ў сваіх тэкстах менавіта з пазіцыі праваслаўнай дагматыкі. Ну, кстати, странно, потому что, по-моему, ну, Дудин не то, что у него какая-то дохуя репутация в РПЦ. Ну, у яго, ведаеш, просто яго не сістэмна крытыкавалі аматары пасядзець на ЖЖ, так? Але паўнавартасных тэкстаў, чаму вось Дугін гэта кепска, не выходзіла. А адзіныя, якія былі, гэта якія вось казалі, што так ён ж эзотэрык, ён там аматар New Age, а нейкіх канкрэтных прэтэнзіяў, чаму яго тэалагічная сістэма, яна з'яўляецца не адпавядаючай праваслаўю, ну, не было прям такіх детальных разборов. Ага. А слушай, а вот... Ага. Да, договаривай, да. Вось у гэтым збольшага праблема, і яна, як па мне, па сённяшні дзень актуальна, просто таму што зараз у дыскурс РПЦшкі сучаснай яго канцэпцыя інтэгруецца праз не зусім кананічную у такую установу, як усенародны рускі праваслаўны сабор, а паседжаннем якога 24-го года, пад якім распісалася патрыарх Кірыл, было уведзена літаральна вучэнне вось аб гэтай як аб СВО, як аб святой вайне і увогуле легітымізацыя гэтага дыскурса святой вайнушкі. Любопытно. А вот слушай, а вот, к примеру, к Игнатию Лапкину у тебя какое отношение? Типа он ближе к православию, чем... Ой, слухай, я вось на самой справе Лапкіным не цікавіўся ад слова зусім, таму для меня гэта невядомасць. А жаль, а жаль. Ну, который лагерь типа организовал. Не слышал. Ну, не, я, скажем так, максимально так... Блять, жаль. Не ознайомлены. Может быть, почитаю, погляжу нечто в интернетах. Обязательно, это охуительный чувак, мне его часами тоже заказывали, типа, блять, это прям ультра кайф. Да, я вот навык похудкой загуглю, кто это, Гена, так? Гена, я ведаю, так, хто такі. Я таксама, а мы Гена цікавіцца Дугіным. Лапкін Ігнатій, Лапкін Ігнатій Тихонович, місіянер. Дарэчы, у чаце маім пазналі Лапкіна. Я сам не ебу, хто гэта, але тут, походу, людзі шараць. Ну, я моё уважение вашему чату. Нават я прыняў, нават тут некаторыя людзі ведаюць Лапкіна лепей, чым я. Походу, гэта нейкі кринж-персонаж, на якога я просто не хотел нават час гублять. А знаешь, а тут, типа, история отчасти, типа, как с Санбоем, или я хз даже кого еще вспомню, то, что вот, ну, типа, на поверхности это просто какой-то кринж смешной, а потом, типа, углубляешься, и у него реально какой-то лор охуевший. То, что у него какая-то жесткая биография, типа, православного диссидента в совке. То, что его в дурке держали, он отсидел, блядь. Типа, он в 90-х абсолютно с хуем в кармане просто начал какую-то деревню отстраивать. С нуля там колодец вырыл, какие-то поселения, школу построил, блядь. Но он заселил ее людьми, блядь. Там свой храм сделал, типа, Потеряевка называется деревня. И там с нуля организовал свое поселение православное. Это биография блогера Руди. Что шарить? Блядь, не шарю. Ну, короче, по итогу у него все отжали в пизду, блядь. Ну, гэта гучыць як гісторыя дэфолтнага нейкага праваслаўнага, скажем так, дзеяча без адукацыі, які выйшаў з Савецкага Саюза, потому что, ну, я вельмі шмат гісторый таких ведаю нават з беларускай глебы, дзе нейкі чувак, он просто быў таким піпец, якім вернікаў і цярпеў за сваю веру, так, але ён быў таким, скажем так, народна праваслаўным, хутчэй, то бы хадзіў у царкву, шанаваў Хрыста, але без нейкіх глыбокіх дагматычных вераў, залік гэтага назапашваў аўтарытэт менавіта як такая асоба прынцыповая, а не, скажем так, разумная, да? За што яму пасля развалу Салка ім там давалі нейкія прывілеі і ўсё. І такой асобы, напрыклад, з'яўляецца спадар Лемашонак, які з'яўляецца кіраўніком Свята-Елісафецінскага манастыра, які пад Мінскам, таму што гэта ж мужик літаральна, ён без
без адукацыі, без нічога. Яго просто зрабілі святаром просто таму, што быў крыза кадраў. А што бывае, калі ты робіш, хаця і вельмі адданага, але неадукаванага чалавека святаром, ну, вы паглядзіце на то, што Лемашодак часам кажа. І з якім амплуа. Любопытно, надо тоже подчитать. Вот еще, кстати, подсказывает чат, но еще этот Лапкин во всех странах мира бывал. Стыдно и 20 там в дерьме Стыдно и больно. И круглосуточно сидит в скайпе и буквально на любой запрос отвечает, блядь, и начинает дебатировать с тобой. Как бы, кому сказать, может попробовать, блядь. Бля, карацей, тут донат прыйшоў ад карыстальніка Гузель. $2. Я узнал. Піша, пытання дзіду. Який у вас найулюбленіший персонаж в романі Олександра Тюма? Граф Монте-Крісто. Та чому? Дякую за $2, ти невероятный. Ну, к примеру, Мерседес, потому что мне нравится немецкий автопром. Да. Идем дальше. Класс. На самом деле, типа, мне еще помимо книги еще заказывали фильм. И это мне хоть как-то позволило, блядь, просто не охуевать, блядь. Типа, что вообще происходит, блядь? Это ты распавядзі про графа Монте-Крісто, тому что люди не в курсе могут быть. Давай. Ну, вот такой мем небольшой моего канальчика. То, что где-то в апреле месяце еще один мой донатер решил вспомнить, по-моему, детство или еще что-то, то что вот первая книжка, которую он читал, или типа того, на украинском была «Граф Монте-Кристо». Решил заказать часик аудиокниги. Кому-то из моих донатеров не понравилось, и он сразу закинул на скип. Он обиделся и закинул еще, там, по-моему, на 2 часа, потом еще закинули на 3 часа, блядь. По итогу так накидывали, и по итогу я 2 месяца, блядь, на стримах только и делал, что нахуй слушал «Граф Монте-Кристо», блядь. Как бы вот. Вось, калі мае гледачы будуць ныць у чаце ў чарговы раз, што ім не падабаецца контент, паглядзіце на тое, што замаўляюць дзеду, і як ён бадзёра з усмешкай на твары з гэтымі перашкодамі змагаецца. А мне цікава, калі б замовілі зялёнага слоніка на Твіче, на Твіче ЗЗС банить чи ні? Ну, и, по-моему, Штефана смотрел «Зеленого слоника» на Твиче, ему ничего не было. Ну, так что, скорее нормально. всего. Ну, тем более, когда у тебя 0 онлайна, тебя вообще нихуя не будет. Потому что я, например, на Тике будто бы даже жестче правила, потому что мне иногда заказывают, да, заказ, на самом деле, я все сам ставлю, всяких, типа, запасов негритян, которые, типа, сиськами трясут в камеру, и по итогу ко мне модераторы Тика приходят и говорят, ну, типа, здравствуйте, там, пожалуйста, смените контент, который вы показываете, это немного нарушает нашу политику, типа, вот, и приходится менять. А на Твиче такого ни разу не было, какие бы там сиськи не были. Там главное просто переключить вовремя. Вот. И еще... это тоже очень маленькая история, закрытая. Но меня один раз бадили на Тике за порнуху. За распространение порнографии. Когда ко мне залетал донатер, он скинул какую-то сумму и говорит, ну посоветуй хороший фильм, который я мог бы тебе заказать. Я говорю, ну давай фильм «Лука Мудищев» с Романом Трахтенбергом. Ну он заказал, и где-то мы 15 минут смотрели, и пиздец все. Сразу вопрос. Замоўце гэта дзеду фильм «Калігула». Да, я толькі хацеў яго прыгадаць. Это классика. Я толькі хацеў яго прыгадаць, а я его паглядзеў, дарэчы, толькі ў 24-м годзе. Я думаў, там будзе нешта больш жорстка, там просто не. Кажам так, гэта 120 дзён Содома, яны больш жорсткія. Я смотрю на монитор косо, там Калигула идет. Елизарова цитатки. Как похож актер на моего босса. Хорошо играет он, пидораса. Можно на Твиче, нет? Не, мы на Ютубе. Мы на Ютубе. Слава богу.
Да. Ну, Калигула это просто типа из классики. Типа вот, как, например, когда там какую литературу запретную читаешь, тебе все советуют Декамерон прочитать. А типа в Декамероне тоже, ну, ничего прям особо трэшового нету. А, кстати, блядь, я вспомнил. Первый человек, который мне посоветовал Декамерон прочитать, был мой батя. Я помню, мы у бабки типа разбирали книжки старые, и он такой: о, смотри, вот это вот первая порнушная книга, которую я прочитал, на сына, блядь. Скажи мне, Мне калі было лет ласка, 14. а як твой батя чытае будучыню, що ён рэкамендуе чытаць кніжкі беларускага палітзэка Максіма Знака? Увы, я в Беларуси прожил за всю свою жизнь месяца 2, я мимо. Это я калі што пра Закамерон Знака. Блядь. Блять. Не чытаў, не ведаю, што там. Рыгаю. Гучнасці назвы. Хэштег рыгаю. А ты що, чытаў гэта, таму і рыгаеш, да? Не, я просто рыгаю. А. Так у нас же няма Ксюшенькі тут, чаму рыгаць? А я замест яе. А, ну ладно. А шо пьем? Кока-колу? Не, кофе. Кофе, Я сейчас да. пытаюсь как бы налаживать питание, потому что типа я семейное мероприятие небольшое организовывал, типа закрытое, и на фоне этого последние пару дней проходил жесточайший обжор, блядь. Ну, как бы я живу в очень южном регионе, это город Алматы, Республики Казахстан, блядь. И из-за чего все это вкупе с жирной пищей дало такой эффект, что я просто воняю как свинья, блядь, круглые сутки. Просто мне приходится мыться там, блядь, по 3-4 раза в сутки, я все равно воняю просто как мразь, блядь. Мне на улицу неловко выходить. Поэтому сейчас пытаюсь на больничную пищу немного переходить. Там без сладкого, без ничего, там варененькое. Наварил себе несколько килограмм грудки и буду как зэк только ей питаться, блядь, в ближайшее время. Спадарыне Елизавете чамусьці гэтыя гісторыі выклікаюць вельмі вялікую зацікаўленасць тэму, скажем так, воні і спажывання вялікай колькасці ежы. Мне апошняе спадабалася, што буду пытацца як зэк куркай варонай, то бок мне падаецца, што гэта нереалістычна. І я канешне у настоящей турме не сидела, але на сотнях таксама гэта такая даволі рэдкая ежа была. Про зэка действительно, блядь. На сотнях давалі куры. Зэкі ядуць камавікі толькі. Ну вы не Ну вы неяк круто питаліся, я не ведаю, мне не давали. А гэта такія зоны ў Казахстане, просто там куркай все харчуюцца. Камавікі. Дарэчы, да, трэба запытацца ў дзеда, а як ён ставіцца да крэатынавай дыеты? Да чего, блядь? Креатиновая диета у шейкере споживать. Диета исключительно с креатина? Так. Чем не вариант, типа. В принципе, если брать хороший креатин, там типа и углеводы есть, бы даже там какие-нибудь капелюшечки протеинов. Остальное нахуй не надо. Асабліва калі яго прасыпаць спачатку на падлогу, пачакаць пару месяцаў, а потым аблізаць, тады будзе і пратэін, і вуглеводы. А гэта адкуль узялося? А гэта адкуль? Не кажыце, што ён так зрабіў. Мне здаецца, ты занадта кепскага меркавання. Не, так я нічога не приписываю Олегу. Гэта я хутчэй свае тэарэтычныя такія думкавыя эксперыменты прапаную. То бок калі хочаце... Дарэчы, наконт з'яўлення дадатковых бялочкаў на караціне праз 2 месяцы ляжання на падлозе, я б не здзівіўся па ў межах нейкай беларускай акадэміі навук, прынамсі у працоўным інтэрнаце.
які там на самой станцыі акадэміі навук, тому що я, блядь, прыгадываю свае умовы працы, у меня кабінет быў працоўны у акадэміі навук, блядь, там, карацей, нейкі утырак жыў на другім паверсе, а ён там сябе гэтых вусеняў і парасану паразвадзіў. Дык, блядь, яны прыходзілі да цябе з верхняга паверху уніз у твой гэты кабінет, дзе ты сядзеў, ты прыходзіш, блядь, а пасля у тебя вусікі гэтыя тарчаць, блядь, з клавіатуры. Это такая пизда, блядь, была. Не ведаю, я жыў 3 гады ў беларускім інтэрнаце студэнцкім, і там, блядь, тараканы хутчэй рабіліся праблемай асноўнай. Не, ну, так я вось кажу, вось, парасаны і вусені, яны ж коўзалі. Парасаны гэта тараканы? А іх же ж, каб яны з'яві... Ну, да. А но парасан адкуль? Что? Но парасан? Пасаран. Парасан, а, блядь. Пасаран. Да, Так. да. Олег, это ж дзеяслоў, не? Пасаран. Это ж не праходзіць. А я ебу, блядь. А пры чым тут тараканы, блядь? По-беларуску ж таракан так і будзе. Ну, скажешь тараканам, ну, пасаран, они не будут ходить. Ну, дарэчы, для біёлага гэта было такое... такая добрая атмасфера для вывучэння цыклу жыцця тараканаў, таму што можна было назіраць за тым, як яны ліняюць. Там літаральна вось такія белыя тараканы перыядычна з'яўляліся, якія толькі-толькі скінулі сваю гэтую шкурку, свой экзаскелет. А ты на якой? На спартыўным інтэрнаце быў? Не, я з амкадам жыў наогул. Я жыў з амкадам. А, блядь, гэта там, дзе лес, гэта ебучы. Так. Ну там каля біялагічнага Это факультэту. все замкатом, и там лес просто. Не, я просто каля гэтага інтэрната, Лепей бы быў бы там, толькі лес. Каля леса, я, блядь, там у страйкбол бегал, таму што там была нейкая гэта страйкбольная пляцоўка, дык там каля вашага гэтага інтэрната можна было нармальна у страйкбол пабегаць. Блядь, там цэлы закінуты нейкі інстытут акадэміі навук. Мне здаецца, там лепей было б у страйкбол хуярыць. Там ніхуя ніколі не адбывалася, просто закінуты. І ад гэтага закінуты. інтэрната трэба праз лес прайсці кіламетра 3. А там пасля будзе нейкая пляцоўка страйкбольная. Я так далёка не хадзіў. Я толькі хадзіў у Шчомысліцу, вось гэтую вёсачку, ці як яе назваць. Шчомысліца, о. Вось, але тараканы так можна было назіраць, як яны харчуюцца, як яны размнажаюцца. У іх жа гэтыя тэкі на брушку ствараюцца такія, то бок група яек, якая выглядае як прадоўжанне іхняга брушка. І просто глядзіш, так? І вось гэтую хуйню трэба ў першую чаргу захуярыць адразу, просто спаліць нахуй агнём, спічкамі, блядь, ці там зажигалкай спаліць, каб новыя тараканы не нараджаліся. Таму што з адной такой тэкі, блядь, народзіцца 1000 нахуй новых тараканаў. І гэта будзе непрыемна. Я не ведаю, я просто вас умоляю, давайте просто припинем размову про некаторыя людзі, яны спажывалі ежу, у якую перыядычна траплялі. А калі ты спіш і прачынаешься ад таго, што ў цябе паебалі паўзе таракан. Известно, что каждый человек за жизнь типа по 5 тараканов съедает. Так, Олег, это... Ну, беларускі студэнт по 5 у дзень, як бы. Не, ну это, блин, ну я так само жила ў інтэрнаце. И что самое главное, он не спит. Вы жылі, а я працаваў. Гэта... Ну, напэўна, гэта лепей. У сэнсе працаваў, хадзіў... Ну, я ж кажу, у меня просто у Акадэміі навук, мой сектор сацыялогіі навукі, ён быў не ў будынку на Свярдлова, у гэтых, як іх яшчэ называлі, асліных вушах, да? А яго перанеслі ў будынак інтэрната для працоўных НАН-Б, які там літаральна над станцыяй метро стаіць, такая стары будынак з такой жоўтай цэглы. 4-павярховы. І гэты будынак мярзотны. Ну, у меня там працоўны кабінет быў на першым паверсе, а усе гэтыя магістранты, аспіранты і навукоўцы, яны там жылі на паверхах далей, да? Калі ім гэта яшчэ не выдавалі кватэры недзе там на сіняй галіне метро, уже не памятаю дзе. Там на Льва Сапегі, напрыклад, вуліцы.
Ось, і там, бля, боже. Я пишу, дед, сделай зетку из локона. Там нават у прыбіральню нельга было пайсці, таму што ты ідзеш у прыбіральню, а там, ну, кажам так, вывяржэнне Везувія заўсёды было карычневага. Пишут яшчэ ў чаце, бля, круто, что у вас на созвоне сестра Славы Комиссаренко. Так, можем сабе дазволіць. У нас каго толькі Гэта няма. ўжо нейкі тэлепузік атрымліваецца, гэты тім-ці-вім. Блин, а я вось тэлепузікаў глядзеў толькі ў зусім сосніцтве, калі зусім малы быў, у меня была гэта ВХС-касет з нейкім паўнаметрам з тэлепузікамі і ўсё. А нейкіх такіх серыялаў па тэлепузікам я нават ніколі ў жыцці не бачыў. Так не, гэта заўсёды як бы паўнаметр. Типу, у меня таксама былі касеты, і гэта, ну, я глядзела просто бесперапынна. То бок моя сестра старэйшая, якую час ад часу пакідалі са мной, просто, ну, она мне ставіла нейкія мультики, у тым ліку я прасіла тэлепузікаў паставіў, калі ласка. Яна ставіла, і яна сказала, што я могла адну і тую ж касету просто вось так глядзець, ну, на паўторы, то бок. Ну, это молодец, как бы. Яна агулам нічога не рабіла, яна просто перамотвала на пачатак і прымушала, як бы, і казала, ну, вось, можна далей глядзець. А ты не хотела ў дзяцінстве стаць тэлепузікам? Не, я хотела жыць у тым іх свеце, таму што ён выглядаў даволі Ліза, ты жывеш у свеце тэлепузікаў. Гэта неправда, гэта неправда. Гэта просто Гэта так неправда. і ёсць. Ты в аду, сынок. Не, там быў аўтамат, які рабіў табе блінцы. Да, я памятаю, да. Там не просто блінцы, просто камунізм. Это аладкі. Аладкі, камунізм, пры якім тебе бесплатна раздаюць ежу. І ты жывеш, ну, типу, з сябрамі, і там, типу, вельмі круто. Не, там не лопаты, там яшчэ жывы пылесос быў, і сонца шварам дзіцёнку. Это просто рай, камон. І ў іх, типу, тэлевізор адразу ў цела ўбудаваны. Што можа быць круцейшым? А вось вы ведаеце, што на тэрыторыі Нямецчыны існаваў канцлагер Дизоненхайт? Вось гэта пра гэта прыкладна. А я думал, какой-то у Хайдегера термин, блин. Зоненхайт? Ну, агулам недалёка. Любимое место для шпацераў. Таму што я думаю, што ведаеш, чытанне Хайдегера ў арыгінале гэта інтэлектуальны канцлагер. Ну, я читал на английском с этими, блядь, аннотациями на полстраницы, которые... С субтитрами. Да. Кстати, по-другому не скажешь, типа, там, блядь, буквально, типа, абзац на английском, и там сразу какие там немецкие эти термины, какие там хуецкие и так далее. Типа, там по итогу, чтобы эту хуйню прочитать месяца 2, блядь, просто как Талмуд, блядь. Как говорится, завершил сегодня свое 7-летнее прочтение 5000 страниц Талмуда, и, скажу честно, прочтением не удовлетворил, потому что я не понимаю иврита. Навошта чытаць Хайдегера ў перакладах і гэтак далей? Глядзіце Дугіна. Глядзіце Янку Дарашэнку лепей. Ён таксама здымае кліпы свае, а потым разумее, што ён камеру забыў уключыць. Ну, здажа. Вось адкуль у цябе такія інсайты? Мне просто цікава. Вось адкуль? Ну, я ўсё ж такі публічная асоба, мне шмат што паведамляюць. Цікавіцца, окей. Гэта хутчэй пытанне, адкуль такая інфармацыя ў інфарматараў, ведаеце? Знайсці інфарматару не цяжка, а вось who informs the informers? Я думаю, што у Дарашэнкі таксама ёсць нейкія сябры ці людзі, якія прыкідваюцца ягонымі сябрамі. А як ты вось ставішся да Янкі Дарашэнкі?
Да ніяк, я тобі вже казала на колькі- гэта колькі пытанне. А трекаў ты Янка слухаў? Дарашенко, каб вы ведалі, Ніколькі. і у яго ж была калісьці акцыя, ён бясплатна пісаў біты на вершы сваіх падпісчыкаў. Ну і Вау. вось, я яму карацей напісаў, сказаў: Янка, напішы біты на мае вершы. Вось тебе мая інста, глядзі, абірай спадабаўшыся, напішы біт. І ён пасля сліўся і сказаў то, што ой, ну я не ведаю, у меня працы шмат, напэўна, адмоўлюся. Але калі захачу, то яшчэ напішу. Ну, мянула колькі ўжо 5 месяцаў. А ён піша проста, гэта даўгабуд, так званы. Ну, так що, не, я на Янку Дарашенку трохі пакрыўджаны, ён мяне прыдынаміў. Слухай, может, На ты сваёй вершы же просто дрэнныя? акцыі. Ты упэўнены ў сваіх вершах? Я? Ну, то, што іх не зачытаеш пад рэп, ну, я ўпэўнены, што іх не зачытаеш пад рэп. Я таму хацеў паглядзець, ці зможа ён зрабіць немагчымае, як геній беларускай музыкі, як ведаеце, Бетховен. Бетховен. Ну, я ж не ведаю, вы ж ведаеце, што Бетховен быў Бетховенко. глухаваць. А, Это па-перша. Так. Па-другое, ёсць карацей нейкая нарэзка з аднаго фільма пра Бетховена на Ютубе, типа называется 12-го года яшчэ Называется фильм «Амадей». Я думала, гэта фільм Бетховен пра сабаку. Бетховен троллит. І там вось нармальна, вось, кажам так, калі хаціце пабачыць быт Дарашэнкі гэта якога 18 стагоддзя, паглядзіце просто гэтую нарэзачку. Мгм. Понимаю, да. Понимаю. Прытым, што не будзем умаляць сапраўды, кажам так, здольнасцяў Дарашэнкі ў пісанню бітоў. Не, і ўсё ж такі ён іх умее пісаць. А вось вакалізаваць нешта пад біты, ну, гэта ўжо, кажам так, ведаеце, тут трэба прасякнацца менавіта, што рэлігійным пачуццём, таму што гэта амаль гэта рэлігійныя харалы. Асабліва, калі ён спявае па-беларуску пераклады Ясеніна. Гэта праўда, чыстая праўда. Ну, вы не спрабавалі ніколі вось уключыць Дарашэнка, вось гэта, типа, замітусіўся блакітны пажар і спрабаваць пад І гэта сраць проста. Не, і Кучы чытаць пад гаўна, блядь. гэта малітвы менавіта па-грэцку ўвесь час, типа, гэта І сраць Кіра проста. Ілейсон, і займацца ісіхаскім, кажам так, гэтым просто мудрым маленнем. У меня вось, дарэчы, под рукой ёсць грэцкі малітваслоў Мікрон і Еретикон. Вось, і можна карацей нешта пачытаць. Кюри Иису Христе Отеос Имон Уэлефегас Тупента Артус НТ Эремо Кай Экс Автон Пнеуматаки Хилиус Андрес Хоратата Сафтус. Пра пнеўмат мне спадабалася, а так Да. Вось так вось гэты малітваслоў чытаць і слухаць Дарашэнку паралельна. Вось тады вы атрымаеце паўнавартасны экспірыенс. Інакш не трэба гэта слухаць. Это ж нейкі шизоідны разлад 100% яшчэ трымаеце, я думаю. Да не, які шизоідны разлад. Толькі, кажам так, дадатак пазітыўны. Пазітыўны дадатак свядомасці. Новы пакемон у галаве. А у нас тут аборта... Ой, блядь, аборта, які нахуй аборта. У нас сёння хохлосраж... Давайте аборта-срач. Не, у нас сёння хохлосраж быў на стриме. Стыдно и больно. Ой, так, секундочку, тут яшчэ больно. донат прыйшоў. Стыдно и больно. Так, секунду. Донат от крыстальника Гузель. 2 Да, доллара. блядь, Гузель, мне донать, ты, сука, что-то перепутал, блядь. Дурак ёбаный. Правильно. Так з нашими стримерами і треба. Прошу діда переказати, про що тільки що 10 хвилин розповідав білоруський Ягдаст. Дякую за 2 доляри, ти невірогодне. Не, на самом деле,
Кстати, хотите, я могу вам настоящего Ягдаст подключить? Типа, блядь, это вот как, господи, кто господин с вебкой, ну, без вебки, господин без вебки, можете, пожалуйста, напомнить, как вас зовут? Я Сашка, коли что. Ага, Сашка, Сашка, хорошо, да. Ну вот это, короче, русскоязычный аналог Сашки, ну, по нации он казах и, по-моему, частично чеченец, проживающий в Праге. Ага. Тут тоже тип очень уникальный. Уникальный как минимум тем, что не мониторят мой чат круглыми сутками. Пишет, смотри, как ссылается, юлит. Не пересказывает. Поймали. Типа, у нас же есть эта тема, которую обычно форсят эти россиянские СМИ про языковые патрули. Про то, что типа всех, кто у нас не говорят по-казахски, их отлавливают, им дают пизды. И вот когда меня ловят, я также юлю, знаете. Тебе Поэтому я до сих пор также не даюсь отвечу. пизды. Есть такое, да. Вот. Так а што Блін, гэта що як серйозно? даст ён нас зразумее, калі мы будзем па-беларуску пиздеть? Да он дохуя языков знает, типа, это реально какая-то хтоническая сущность. Он заказывает какие-то, блядь, буддистские мантры, блядь, на 1,5 часа, нахуй, и эти конфы с собой поднимает, там, ну так, между делом пацаны кидают, а вот, а я вот арабский знаю, типа, а я вот иврит знаю, а я вот, типа, там, дохуя каких языков знаю. Это обычно не самый хороший знак, но в целом, типа, чувак не глупый. Я хуй знаю, насколько он сейчас свободен, и, возможно, он сейчас будет жестко душить, типа, но если... Лепей душить не людей, лепей душить гусака. Лепей душить Действительно, да. жанчын. Понимаю. О, дарэчы, у нас гэта стрым крэсла Папіча. Нормально. Еще к тому же и мыльных. Ну. Ну так яна жыве ў свеце тэлепузікаў, там паступова рэальнасць разбураецца просто і О, нам раскладаецца. показывают Блинчики крэслы. выдают, видимо. За колькі было куплена ў гэтага у Віталія Цаля? Кресло? Ага. Шчыра скажу, я знайшла яго на вуліцы просто. О, Да, красава. кстати, база. Я, дарэчы, База. калі толькі ў Варшаве пасяліўся, я сваё першае кампухтернае крэсла тут у Польшы, я таксама са сметніка гэта скамуніздзіў. І я яго, блін, з Варшавы заходні пёр на электрычкі, блін, у свой Сулеювак, дзе я раней жыў. А гэта за 20 кіламетраў ад Варшавы на ўсход. Не, у меня просто под домом нехта, нават не на сметніку, а просто час у часу выставляюць норм рэчы на вуліцу. Я так разумею, ну, для гэтага, каб нехта і забіраў. І вось, гэта моё знаходжу. А прыкінь, там хтосьці сабе просто вырашыў такое жытло невялічкае арганізаваць на вуліцы, а ты ўзяла і разбурыла чысці дом. Так, пасярод нічога, літаральна, калі што, то Ну, бок так. там вуліца, піцэрыя і ўсё, і дом чысці. Ну больш няма дома чысці. Не, ну калі ёсць варыянт кагосьці яшчэ ў канфу пазакідваць, я не супраць, толькі там трэба дамовіцца, каб я яго спачатку на сервак прыняў, потым ролю лучше выдаў. уж там пускай чат там, типа, как хочет, не хочет. Потому что я не знаю, вообще он свободен, не свободен. Потому что обычно, когда он хочет в конфу, он донатит на конфу. А знаешь, как-то... Ну, Нет, бесплатно. давай донать, карацей. У нас толькі платная праходка ў канфу. Спадар, як там, як даст, давай раскашэлься. Як дасць каму і куды? Самае галоўнае пытанне. Бог! Типа, я вспомнил, у меня вот один мой зритель, он как-то собирал такую вот большую казахскую конфу, то что там типа меня собрал, Оскара собрал, еще там одного челика. The South Side у него, по-моему, канал называется, типа какой-то крупный инстаграм ак
казахстанский. И вот он, типа, всех собрал, очень долго, типа, всем написывал, типа, когда там кому угодно, какие-то эти пробные созвоны. Вот, как мы собрались на стриме, типа, общаемся, тут хуяк, тут Яхдас закидывает донат, блядь. Этот зритель про него вообще не знает. Типа, он залетает, начинает какие-то свои эти темы продвигать, типа, и по итогу 70% всего эфирного времени это чисто его пиздеж был. А на подготовку там ушло, типа, 2 недели этой величайшей конфы. Бля. Рыхтовать конфиг, это, конечно, гениально. Рыхтовать. Тут звычайна гэтая конфа просто типа пінгуе чалавек, типа хто хоча і ўсе заходзіць, хто хоча, ўсё, і людзі так ці інакш прыходзяць. Да, действительно так, но платить надо мне. За праходку ў гэтую канфу, карацей, 20 еўра, і я вас гатовы запусціць, але толькі аднаразова. Бо гэта аднаразовая акцыя. 20 еўра. Вау, гэта самая дарагая тусовка, на якой я развлекала людзей. Вау, вау. Дорогая. 20 еўра за тусовку, прикинь. І гэта яшчэ віртуальная тусовка. А як жа з'езд абмеркавання вольная Беларусь, які там гэта, блядь, калі будзе, гэта ў жніўні месяц. Ну ты ж там не платишь гроши, а ты прикинь, человек, типа, платить гроши, как прийти с тобой потусоваться. Ну, вы платите, скажем так, не... Сапраўды, дзе такое было? Як бы сказал бы Олег Фрэндабрыдніў, гэта, скажем так, виртуальные гроши. Ну, яны не віртуальныя, просто не чалавек... Ну, карацей, калі б за удзел у канферэнцыі «Новая Беларусь» трэба было плаціць грошы, нават, не ведаю, $5, я б не пашла. Хутчэй за ўсё, нахуй яно мне трэба. Так а навошта ты туды ходзіш? Ну, па-першае, павідацца, па-другое, вось, крыкнуць акап. Грошы прасіць. Не кожны. Дарэчы, наконт гэтага акаба, давай-ка я ўсё ж таки запытаюся, раз прыгадала. Бля, я нешта раз это... Ну давай, ладно. Цябе агулам не лічыш гэты ўчынак трохі крынжава-сорамным? Ну, крынжава-сорамным не, дакладна не. Распавядзіце про ўчынак, а то аўдыторыя згубіцца ў вашых спрэчках. Аўдыторыя расказвае, спрэчка такая. Была канферэнцыя «Новая Беларусь» в папярэднім годзе, 9 жніўня. І там былі дэбаты Жыгаря і Краўцова. Я не вытрымала пасярод размовы і крыкнула акап Жыгарю. Ну, не так. Я сказала ціснуць на рэжым. Я думала, мы тут вызваляем Беларусь, акап. Вось так я сказала. Ну, вось. Такая ситуация. Ці лічу я гэта крынжовым? Не. Але агулам я лічу гэта... Неважно, мы за цябе палічым гэта крынжовым, можаш асабліва. Дзякуй, не, ну на здаровье. Не, просто пытанне, а матывацыя это была ў чым? Гэта просто было эмацыйны выпад? Я гэта не спецыяльна зрабіла, так, я не спецыяльна гэта зрабіла. Эмацыйны выпад. Само сабой, так. Гэта як пёрнуць. Ну там агулам такі, ты можаш пачытаць мой тэкст пра гэты дзень, там абсалютна дэбільны дзень. Ну я бачу толькі запісы, ну так, зараз будзе атака, да. І просто я просто сапраўды не мог зразумець матывацыю, таму што яно просто сапраўды звонку выглядала так, быццам ты просто, скажем так, не любіш былых ментол і на ненавісці да былых ментол просто, блядь, суки. Не, я толькі Жыгаря не люблю. Толькі Жыгаря. Ну окей. А гэта нешта прыватнае, нейкая непрыязень, просто ці ёсць нейкая аргументацыя непрыязень? Ну, слухай, да моменту таго, як я крыкнула, блин, а што там было нешта? Ну, он просто... Ну, там была прэзентацыя, ён там нешта прэзентаваў. Не, это была не прэзентацыя, гэта былі дэбаты. Дэбаты, тыпу, пра тое, што там дыялог ці санкцыі. Вось там быў Краўцоў, які тапіў за дыялог. Быў Жыгар, які тапіў за санкцыі. І рабіў гэта абсалютна, ну, тыпу, просто
просто як мент гэта рабіў. Тыпу ён ему б дубінку толькі даць і ну тыпу і ў кабінецікі вось гэтых беларускім ментаўскім заперці і ты не адрозніш. Тыпу гэта былы мент ці сённяшні мент. Ён размаўляў тыпу з Кравцовым, як ну тыпу як бы мент размаўляў з Кравцовым. Вось так прыкладна размаўляў. І ну і ён тыпу просто казаў, ну ён же ж там і ўжо і прапанаваў Краўцову набыць квіток у Мінск, нешта такое, і ўсё запытваўся тыпу, а ты вось якім чынам ціснеш на рэжым? Ты якім Іван, ты мне адкажы. Як ты ціснеш на рэжым? Я вось штодня, я штодня цісну на рэжым. А ты, Іван Краўцоў, як ціснеш на рэжым? Вось так размова шла, вось такія дэбаты былі, калі што. Ну, бярэ, скрадае людзёў з Беларусі, пасля заводзіць іх у польскі падвал, бярэ, карацей, гэтыя ціскі, якімі, калі пацаны памятаюць, гэта мы на трудах імі зацісквалі гэтую фанерку, каб пасля гэтым лобзікам выразаць нешта. Так ім там, карацей, заціскваюць яйца. Вось і ціск на рэжым. Гэта хто так робіць? Жыгар ці Краўцоў? Ну, сама бяры, хто тебе больш падабаецца ў такім амплуа. Я думаю, што Жыгар, А я жигаю. Жигам. Вось гэта круто. Конечно, круто. Это ж я сказал. Не, ну а з велічы сённяшняга досведа вы бы так бы зрабілі бы сёння чы не? Так не, ну слухай, я ж яшчэ раз, я не збіралася гэтага рабіць у любым выпадку. Мяне просто, ну тыпу, я раю ўсім пераглядзець, па-першае, асабліва тым, хто цікавіцца дэбатамі, раю пераглядзець гэтыя дэбаты, гэта легендарка беларускіх дэбатаў. Абавязкова трэба глядзець. По-другое, ну типу просто Слухай, а ты атрымліваецца, глядзі, ты атрымліваецца выканала ролю Тысака, які прыйшоў у клуб Белінгова на дэбаты гэтай рыжай макакі Латыніна і Навальнага і пачаў зігі кідаць. Вось ты кінула зігу, Ліза. Дзякуй. Я спадзяюся ўсе запомніць, што Ліза кінула зігу і сказала акап. Адначасова, так. Там галоўна даіць ад усіх, хто на гэтай канфе, у тым, што якраз, ну што ж ты перад донарамі крычыш акап. Але, ну, я ж не ім это крычала, я крычала гэта Жыгар. Мне больш у дадзеным спічы засмуціў адзін факт, што Ліза называла гэтыя, кажам так, дэбаты легендарныя. Але мы ўсе ведаем, што легендарны дэбат у беларускім белнеце пакуль не адбылося. Але б яны бы здарыліся, калі бы Ліза пагадзілася бы дэбатаваць з Олегам. Так, стоп. Я быў пагоджаная дэбатаваць з Олегам. Это ж Олегу не дазволілі дэбатаваць са мной. Ну, а Олег запісіў. Трэба было, ведаеце... Вам реально цікава гэтыя дэбаты праводзіць? Это ж не, мне не было бы цікава. Не, ну я магу, в прынцыпе, яшчэ раз паспрабаваць. Я адмоўлюся. Не, Ліза, слова не верабей. Вылеціць, як бы, всё, пиздец. Я была у перадвыбарчы час, зараз адклікаюся згоду. Ясна, карацей, гэта зліў, і ён залічаны. Перамога Олега геніальная, яна адбылася завочна. Ось, давайте штурхаем аўдыторыю. Я так разумею, у нас шмат украінцаў у чатах, у мяне, у Дзеда Дазайна. У нас сёння быў хахласрач на стриме. Там, дарэчы, з табой гандлююцца, хочуць за 10 евро заляцець сюды. Блядь, не, 20, толькі 20. Ну 10 гэта хуйня, блядь, под коня. 40 злотых. Действительно, да. Это, ну, несерьезно. Солидарно, абсолютно, да. Хуй-то полная. Так что там хохласаешь? Так, там же конфликт узник пасля таго, як ва Украіне адну з вайсковых адзінак назвалі імем герояў УПА. І у адказ на гэта польскі прэзідэнт забраў у Зеленскага ордэн Белага Орла. І, карацей, з гэтага моманту пачаўся дзічэйшы срач паміж палякамі і украінцамі на тэму вось гістарычных усялякіх прэтэнзіяў. І сёння я сядзеў, мне замовілі відос,
з аднаго з украінскіх каналаў, я просто сядзеў, абсіраў украінскую гістарыяграфію і іхні бок канфлікту, бараніў палякаў. Ну да, мы дожили до того, что когда называешь Бандеру хуесосом, хуесосом можно называть тебя. Так, я ў ахуе ад Это таго, што, просто блядь, расійская нацыстам прапаганда было. пра тое, што украінцы гэта бандераўцы ўсе, і яна ў 2026 годзе робіцца праўдай. Так, блядь, сука, нахуя вы гэта робіце? Просто нахуя. Столькі было контенту, я памятаю, вось 22-го году, колькі контенту было прысвечана таму, каб даказаць, што украінцы не бандераўцы, што там нацыяналістычныя партыі набіраюць 2% галасоў на выборах. зарано бярэш, з 14-го вельмі шмат, а то і з канца 13-го я такое бачу. Ну, у 14 годзе і пасля украінская прапаганда была вельмі слабая. Толькі пасля пачалі з'яўляцца нейкія добрыя прапагандысцкія відэа з украінскага боку, частку з которых здымалі ў тым ліку там людзі па тыпу Штефанова. Да не ведаю, я уж памятаю контент про Пишет, бля, хорошо, что не заплатил. Сейчас бы реально на подвал поехал. Памятаю расійскі, украінскі контент у гэтых 14-13 годах, но я не ведаю. Умоўны, скажем так, расіянскі контент я увогуле успрымаць не мог ніяк. Не. Теперь у украинцев из зрителей Мардинеза появляется опция, как внезапно добавить русскоязычный контент в свою ленту. Подпишитесь на канал Деда Дазайн. И так, и слухайте стрімы, где Дазайн сядзіць и читая подручник по математике. Да, типа... Топовый контент. Я, блядь, я пиздец люблю это. Я пиздец люблю, типа, чуть-чуть раскрутиться, чуть распердеться. Может быть, типа, вот дослушали граф Монте-Кристо. Типа, чат начал замечать то, что стримы больше не какой-то АФК, нахуй, пыренье, блядь, в картинку, блядь, с надписью граф Монте-Кристо, блядь, и суммой скипа необходимой. То только начал расшевеливаться все. Ахуяк, блядь. Чат толькі пачаў заўважаць, што стрымер ёсць тыпу на стрыме, і яны сядзяць на стрыме і слухаюць гэтага чалавека, і тут бац, блядь. Понимаешь, стримерство должен быть как, типа, такой БДСМ, блядь, типа, на какую-нибудь единицу какого-то приятного ощущения, то, что зрителю уделяет внимание, там, максимально просто начинать его душить, блядь. А ты специалист у БДСМ, ты вось любишь, калі гэты, скажем так, парафін ад свечак капае на сосочки? Не, я люблю только восковые православные свечи на сосочке. В задницу, которые вставляются. Вечная память. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровав. Аллаху Акбар. У нас гэта па-польску спяваю, типа... Аллаху Акбар? З мартвых... Блядь, у Кракове, дарэчы, нядаўна з'явіўся камунікацыйны цэнтр нейкі для мусульманаў, які тыпу не мечэць, але пры гэтым гэта мячэць, таму што там ходзяць моляцца муслімы. І гэта выклікала невялічкі скандал нядаўна. Маслімс, гэта ж гэтыя грыбы, машлімс. Так. Я іх меў на ўвазе менавіта. Любіш грыбы? Ніякай ісламафобіі. Я камавікі толькі. І то сок. Сок камавіка. А вось падар Георгій ведае пра камавікі? Не ведаю. Ах, шкада. Вось ну, Олега няма, калі б Олег прыйшоў, ён бы патлумачыў і за камавікі, і за ягоныя погляды на квадробераў. Лепей пра падвойныя пэнісы. Мне гэта больш падабаецца. Падвойныя пэнісы. Да. Господин Александр раскрыт нам про пэнисы квадроберов.
пэнісы квадробераў. Ну я не Да. ведаю, але я магу карацей хутчэй распавесці пра адну цікавую кніжку. Ну яшчэ б ты ведаў, ты ж праваслаўны. Да, про то, што умоўна кажучы, раней у гэтых у гульнях беседкі сапраўды можна было знайсці фуріпрон вельмі падрабязны, але яго далей за дагерфоў не дадавалі. І быў там нейкі аповед, здаецца, пра Барэнзію, каралеву ваўчыцу, менавіта у дагерфоле, а пэўны урывак, які ў далейшых The Elder Scrolls выразалі. А гэта што за урывак? Магу памыляцца, што гэта каралева Барэнзі, не важ. Як яна карацей гэта ахмурыла нейкага каджыта у трактире, назовем гэта так, да, у карчме. Ну і пасля у іх быў коітус, але гэты коітус апісваўся з улікам анатоміі пэніса каджытаў, як кажам так, катавідных гуманоідаў, да? То што стручок ён-то адносна каротенькі, але шипастенькі. Ну, А слухай, а у каджытаў ёсць Ну, кошки, бакулюм? по-моему, такие, да. А што? Бакулюм у іх ёсць? Я не ведаю, я, блядь... Бакулюм гэта такая костачка ўнутры пэнісу, каб ён заўсёды быў у баявой гатоўнасці. Напэўна, павінна быць, але там акцэнт рабіўся менавіта на шыпах, і то, што гэтыя шыпы так прастимулировали гэтую цёмную эльфіечку, што яна ў выніку... Тут Я одна закончу. цёмная эльфішка падае Я голас. больше не могу, я больше не могу. Все, спать, дякую, пакуй. Подвойны пэніс Пойду спать. не вытрымала. Дискуссия только набирает обороты. Я... Я думаю, этого не стоит. Не, вы молодцы, вы протягиваете. Дякую вам за разговор. Спужалі жанчыну. Не, ну я реально збіралася сыходзіць, просто ты гэта не каталізаваў, так? Ну, знаете, с вами приятно иметь дело, как минимум. Может Всё. быть, даже кто-нибудь там закинет на конфу. Да, закидывайте. Да ладно, не надо. Да, выбачаюся, калі я вас напужаў, але гэта просто тэкст з гулі. Ну, очень приятно, знаешь, Лиза, разбавлять женским обществом нашу. Так, мужскую дякую, суровую компанию. дякую. Ну, спадзяюся, нейкая багатая жанчына вам зараз закіне 20 евро і спасе вас. Я ўсё. Все, Я пакуй. сомневаюсь. Ну ладно. Да ладно, зачем? У жанчын няма грошай. Блядь. Мне обещали сдонатить 10 евро, если я буду с ней флиртовать, блядь. Блядь! Ну ладно, мне уже закинули, хорошо. Мне уже закинули. Закинули, все, можно нахуй посылать. И вырубать стрим просто. И дрочить. На пронскаджитами, блядь. Блядь, слушай, у тебя реально нет больше женщин? Пожалуйста, мне надо отработать, мне стоп-донат хотят объявить, блядь. У тебя Бля. нет других женщин? Ну, есть одна. Мне с тобой флиртовать придется, понимаешь? Ты хочешь Ксюшеньку Так. показать? Ёб твою мать, бля. Ну, нет, а почекай, у яе ўжо ёсць Мне мужик. Олега предлагают. Олег? А, слух, не, ну, калі яны будуць згодныя на Олега, давайте яго пінганем. Лиза сышла, можна і Олега, в принципе, выклікаць. Я выкликаю Олега. Это наш Бакуган. Надеюсь, он не слушает стримы, это будет для него в новинку. Чат, не Не, сдавайте. ён не ведае, што такое стрым. Я сумняюся, што ён, ну, прынцыпе, Хорошо. свядомы таго, што мы Подпишитесь на записываем канал гэта ўсё. Смаўжа, то бок домой канал, читайте аналітычныя записки. Так. І відосики глядзіце, ўсё ж таки там навуковы. блядь, похож, будто я ее подговорил, блядь, ливать. Я что, знал, что ли? Понимаешь, это может просто Бог на моей стороне. Не, ну табе трэба чэшку якую-небудзь ахумутаць. Чэшка гэта абутак. Нахуя такі табе для беларускія танцаў. беларускія у эміграцыі у Польшчы? Нет, нет, мне один, блядь, сука, мне пиздец кринжово, мне типа один подписчик, кстати, что интересно, срашки, предлагал, типа, блядь, на IRL стримы, типа, вести, блядь, это там, где я буду до чешских женщин домогаться, типа, как этот был какой-то чеченский стример, которого у нас в Казахстане посадили, какого такого типа контента, блядь. Охуенно. Я, честно говоря, хуй знает, ну в пизду, блядь. Да и вообще соприкасаться с какими-нибудь, блядь, женщинами. Типа, я и так нищий, какие женщины в пизду, блядь. Ну я Не, паклікаў лучше Олега, ён сказаў, што можа будзе.
Да, надо Олега. Олега. Окей. Не, ну калі яны будуць задаволеныя фліртам з Олегом, то это компромисс такі. Ну, он симпатичный парень, я смотрю. Надеюсь, он будет с вебочкой. Да, так ён у тебе у вебку покажет свой, скажем так, кастомный фашистский китель, зроблены, блядь, з джинфолки и купленных недзе петличек. Бля, гэты лор развіваецца хутчэй, чым я паспяваю за ім сачыць. Так у сэнсе, ён же с тобой у гэтай джинсолки з гэтымі петличками сядзеў. Пишут в чате, мне просто нассали в глаза, как ебаной гойской свинье. Я вас ненавижу. А еще говорят, братья-славяне. Какие вы братья? Да, брат-славянин просто ссать сюда, блядь. Так, чистокровно. Так, ну ладно, главное Олега дождаться. Сука, чат, никто, блядь, не сдавайте. Да, блядь, сука, удалите нахуй. А тут что, типа, два стрима одночасовы ідзе? Угу. Ну, типа того, да. А, тады, карыстаючыся хвілінкай гэтага ўсяго... Да. А вось і Олег. Подписывайтесь на канал Смоуш, глядзіце відэо, буду удзячны. Субтитры по-русски идут. Олег. Вітаю. Пробачте, я просто тут на вулицю вийшов попалити хутко. А я бычок подниму и горький дым затяну, покурю и полезу домой. Так, я Не дойду на хвилинку. жалейте меня, я прекрасно живу. Олег, я толькі вас пазнаёмлю. Гэта вось спадар з вебкай уключаны, гэта Дед Дизайн, стрімер, чалавек, які прафесійна глядзіць графа Монте-Крыста на відосах і перыядычна размаўляе пра Хайдегера і ягоную філазофію. Олег, гэта у нас, ну я думаю, ён сам сябе можа прадставіць, але это такі дысідэнт, вось адным словам дысідэнт беларускі у замежжы. Это сильно. Репатриант, я вас покину на себе означаю. Мне казали, репатриант гэта болей той, хто в эміграцыі. Репатриант тот, кто репатриируется. Ну так. По крови. Так, то есть, как бы, все-таки не политкорректно сказать, что я репатриант, как бы, более сказать, что я просто диссидент некий, стремится стать инсургентом, находящийся в замежье. Скорее, типа релоканты, что ли? Что ты кажешь? Ну, я так понимаю, Олег, вы с Польши, да? Ну, я нахожусь в Польше. Так, я беженец в Польше. Да. Олег, а вы какие сигареты курите? Какие есть? Понимаю. Ну, толстые, тонкие. И мне подобается просто Винстон блакитный, и все. Там тонкие. Например, с капсулой вам нравится? Ну, подобались на зоне, коли полил. А тут же ж у Польши с капсул сигареты ж не цигарки не продают, тут заборонено. Да, серьезно? Да, и тут типа коли капсулки есть, они типа контрабандные, ты их можешь только контрабас в Беларуси знайти там недзе у Подляским воеводстве, нечто такое. А в Варшаве хер знойдешь. Я в Варшаве покупал белорусскую контрабанду. Кому ты кажешь? На рынке здесь Ой, и ты диссидент, блядь, ты силкуешь режим Лукашенки, покупаешь контрабандные сигареты. Тебе не соромно? Слухай, я там бачу, Майл думаю, що гэта українське, а гэта там на белорусском мове. Украинская контрабанда. Ой, блядь. Алло, знаете, я про вас много слышал, вы выглядите очень сильно мужчиной. Не ведаю. А у вас есть веб-камера? Аля? Ее сейчас выключу. Да, это было бы неплохо. Блять, Владимир, а навошта вам крышка от пательни? Вы что, типа, хочете новую шапку себе зрабіць? Тебе, до речі, не чувать. Микрофон оф. Выбачаюся, я просто кушать буду и с пательни? Слухать, да, так, слухать охуительный контент. Смачно есть. Дякую. Покажи, что хаваешь. А гэта мексиканская сумесь з фаршем гэтай індейкі.
Нормально. А чому індюшка? На знижці було, ці ти зараз спортпіт? Спортхаб? Да, я просто. Пробачте, что качество погано, тому что у меня тут два телефона, перший Redmi. Отлично. Я тут там видео снимаю. А это такой поганый старый телефон, Redmi 13. И тут камера поганая. Но я пока что ленюсь заробить Discord на другий телефон. Цікавитесь. Олег, у вас очень хорошо очки подобраны. Вам очень идет. Я ведаю. Я с ими на зоне еще сидел. А вы сколько сидели? Ну, 2 года и 7 месяцев, 18 миллионов. Тому что дали 3,5, давали, запрашивали 4,5. Сидел 16 годов до 19 годов. По-другому злочинству полиции. Блять, секунду, просто все на подлогу, блять, падаете. Что такое? Анонім. Блять, сука, як я ору з гэтага доната, карацей, анонім задонатил $100. Нихуя себе. И написал Дмитрий Носковец. Красиво. Нихуя себе. Змітер, дякую вам вялікі. Вы просто неверагодны. Я вас люблю. Вы зорка сённяшняга вечару, Змітер. Дякую вам вялікі за $100. Вы як галоўны спонсор маёй творчасці, Змітер, звярніце, калі ласка, увагу таксама вось на Деда Дазайна, на Смаўжа паважанага, на Олега. Закіньце ім таксама, калі не шкада, вось грошыку. Да, я тут могу поскардиться, что у меня за увесь час задоначено только 6 злотых и 4 гроши. Мне сегодня закинули 1 зорку в Телеграм. Ура. Змітер, а вы не хочаце ў нашу канфу вось зараз пагутарыць? Напишите ў чаце, я забяспечу гэта. Піша даць спасылкі. Ён зараз вам закіне. Давайте это спасылкі, карацей, мне ўсе. Give the links? Давайте. Я не вижу. Я не вижу. У меня нет канала. Я канал удалил. Можете кто-нибудь пойти дать мою ссылку на тип? Я просто не могу. Ён піша, што мусіць ісці ў клуб, ён жа діджеем працуе. Піша, што ён I am sorry, карацей. Але вы спасылкі свае кидайте там, просто ў чат можете мне закидывать. Слушай, Маргинас, будь ласков, я в чат закину, можешь просто, перекинуть. Господи, я буду до конца жизни целую. А вообще, мне, честно говоря... Пропачте. Может, мне на энергетик будет хапать, я буду вдячный. А який чат? Який чат? Лапідарні? Не, на ютубе, мы ж на стриме зараз. Стоп. Добре. Зайди в мой чат на ютубе. На стрим. А як? У тебя есть чат на ютубе? Так, у меня есть чат на ютубе. Ён под стримом. Бля, Змітер, ну вы даете, конечно. Ну ты бачыш, вось, дед, мы, дарэчы, з тобой про гэта размаўлялі на сумесным стриме. Про людзей, якія гатовыя і закидываць грошамі мяне за тое, што я раблю такі контент. Ну, у меня сейчас есть немного ощущение того, что я Озон, потому что мне сегодня уже в чате срали то, что типа мой топ-донатер другому стримеру какие-то бешеные деньги донатит. Ну, мой донатер тебе бешеные деньги донатит. Скоро мне надо будет просить эти деньги за то, чтобы меня в угол ставили. И я бы начал пиздить типа стен, говоря, это Мардинас, блядь, это Мардинас, блядь. Так, я закинул посылку Дазайна так само в чат. Да. Это так, да. Но в целом, типа, неважно, подключится, не подключится. Мне приятно говорить с сильными мужчинами вроде Олега, к примеру. В принципе, сильными и, честно говоря, весьма симпатичными.
Не, ну, блин. Бачите, я не ведаю, я кинул свой номер, там можно на номер мне кинуть гроши, там и велико. Блять, Олег, просто... Не, до речі, Олег, тебе ж Змітер ведае сам, ён табе може і напрямую закинуть, это похуй. Кстати, так. Можете мне свой номер сбросить, пожалуйста? У меня вот Георгий, никнейм в нашем чате, Маргинес. Да, удобно. Маргинес, там натиск на Маргинес. Да, свой номер Вот тоже, да. Вот номер, чапайте. Чапайте. Да, вообще... Вообще можно с вами на ты? Конечно, от 10 злотовок не откажусь. На энергетик просто, но буду вдячный. Для тебя все деньги мира, мой сладенький. Дякую. Вообще можно на ты? Блять, он реально отпрацовывает гэтые 10 евро просто як... Можно на ты? А на во что со мной размовляет на вы? Я привык, знаешь, я из восточной воспитанной страны, в принципе, я воспитывался в восточных традициях, у нас очень важно проявлять уважение. Слухай, знаешь, где я навучился, кому треба обращаться на вы, кому на ты, знаешь где? Где, например? В Могилевской тюрьме, когда сидел с директорами колхозов, и там такая была справа, що яны меня вучили, то что к им треба на вы, тому что яны старейші мяне. Так что... Хорошо. Марди, этот чел соблазняет Олега. О чем речь? О каком соблазнении? Опять-таки, это вы своим западным мышлением пытаетесь. Типа у нас на Востоке принято, в принципе, с мужчинами так разговаривать. Я не знаю. Даже весело. Ну, честно говоря, тут ничего веселого нет. Типа, это, в принципе, древние традиции. В этом нет ничего забавного, типа, смеяться над нашими вековыми традициями. Опять-таки, если они выжили, значит, они показали свою эффективность. Слухай, я думаю, Маргинес как биолог подтвердит. Тут да? На стриме такая справа, что я як-то, типа, вот так. А як заробить, як вы, чтобы было вот так? Мне телефон треба як-то перевернуть. Телефончик, да, поверни. Вот так. Ты, в принципе, и так неплохо выглядишь. Вот. Ой, I can be added to the conference for 5 minutes. Ой. Так. Вот, это было бы неплохо, да. Так, ну, Змитер, ты просто зайди в Discord. У канал Конфа на стрим называется. Олег, слушай, а тебя в тюрьме не обижали? Не обижали. Як? Если кто-то обижал, то мне скажи обязательно. До речі, стоп, знаешь, а у меня есть Олег друзья, что, у меня есть связи. Ты набыл диванчик в Осипова, а там один висит у тебя на стенце? Ты про что? Волос? Диванчик, не-не-не-не-не, во-во-во-во-во. Бля, классно, я его хотел купить, курва ты. Ну, можешь меня проклинать, пробачить, такой я есть. Так, просто я потрохи колекціоную диванчики, які мастака, які мені подобаються. Ну, так. Ну да. Мне вот есть жадання каштавати... Яку у нас есть песняр, якой картину друкують? Пишем, Марги, я готов, на 5 минут мне надо Олега защитить. Змитер заходил в Discord на мой сервак. И тут есть голосовой канал, называется Конфа на стрим. Вот туда заходишь, и ты опынишься у нас. И там справа... Нет, портрет вождя у меня не на этой же площади. Я бы показал с удовольствием. Хотя у меня висит Островский. Побачу. Слушай, а можно по стриме показать портрет Островского, або нет? Для тебя можно все. Алло. Не слушай Маргинеза. Не слушай его. Опа! У нас Еше +1. Добрый день. Вітаем вас. О, здравствуйте. Вітаем. Здравствуйте. Як справи? Ну, добре. Добре. Сядім, розмовляємо. Особливо після вашої підтримки.
Теперь просто идеально. А, я эту зарплату получил просто. Виншую. Ты очень прикольно сказал, типа, Диме надо идти в клуб, он работает диджеем. Это было очень круто. Так, а что, ты не працуешь диджеем? Я ж думал, ты диджей. Я иду в клуб, там, короче, столетние деды сидят с золотыми, короче, картинами, типа клуб такой 19 века, частный клуб джентльменский. Пафосно. Окей. Нет, там не пафосно, там уже все умирает. Ну так Скажите, как помирать так как само вас можно зовут, пафосно. как вас зовут, который не белорус в очках? Пошел, блядь, разъеб, троллинг. Да. Я белорус на четверых слов. Меня зовут Георгий. Скажите, Георгий, а вы когда спрашивали про толщину сигареты у Олега, это что за вопрос был? Ну, есть сигареты разной толщины и, соответственно, разных граммов никотина в них. Окей. А к вам как обращаться? Дмитрий, Хорошо, будем знакомы. вы поклонник графа Монте-Кристо или что Маргинес сказал? Можно сказать, да. Это действительно важный труд, очень повлияешь на меня. Окей, я нашел недавно только второй том этой книги. Если я только второй том прочитаю, это нормально или это плохая идея? Ой, нет. Ну я помню, я когда мелкий был, у меня Виктор Гюго был типа отверженный, первый и второй том. Вот только второй был, и я со второго начинал. У меня только потом отец у друга занял первый том, чтобы я его потом дочитывал. Окей. С отверженными зашло. Может, с графом Монте-Кристо тоже получится. Окей, я начну читать. Я никогда не читал. Я вирішаю, що треба спочатку першу книгу, тому що це саме цікаве. Я можу проспойлерити маленько? Нет, не надо. Не надо. Там остро Тебя будут все ненавидеть, Олег. Нет. Олег, ты можешь, пожалуйста, не быть упрямым? Добре, пробачте. Ну, Так что у вас, какая цель, какая тема стрима? Там, як я зрозумів, розмова. Да, будто бы без темы. Ну да. А, без темы? Нет. Окей, я вам тогда передаю привет из деревни Бруклин. О, ну дякую. Вам так само. Тебе так само. Дякую. А вы А вы где, учите Георгий Хайпербориан? Я из... Из Москвы? Не дай бог. Ну, типа, меня даже батя осуждает, что у меня московицкая речь очень. Да, Это я реально южный подумал, диссонанс. что ты с Москвы, с Митина. Нет, блядь, как этот район я забыл, блядь. Давно не был, короче. Угу. Так где вы находитесь? Казахстан, Алматы. Казахстан, ничего себе. Прикольно. И как там? Да, полный кайф. Типа, всем доволен. Юг, знаете, такой юг очень. Такой южный, восточный менталитет. Люди приветливые. Это город добрые. Шевченко? Нет, Шевченко у нас ближе на северах был. Ну, в Казахстане, да. По-моему, в Остебене, может быть. Или в Семске. Я точно не вспомню. По-моему, Достоевский был в Семске, а Шевченко нет. А вы, я так понимаю, этнический белорус? Да, белорус. Я сделал даже ДНК, я искал, что я еврей. Короче, ничего не показало. 100% чисто деревенщина белорусская. Здесь в Нью-Йорке просто еврейская кровь помогает. Я, короче, не нашел. Мабуть, Олегу так само пропонувати такий тест провести. Я нашел, правда, дядю в Цюрихе по этому тесту. Приятно. В принципе, мужчинам вроде Олега, я думаю, тестов не нужно. В принципе, мужчина приятный. Георгий, что-то Я упоминал, у нас на Востоке так принято. Вы, в принципе, часто путешествуете? У меня, к сожалению, есть судимость за особо тяжкое. Я, короче, застрял в Америке жестко. Тяжко. Ну вот, если внезапно с ним попробуйте по Центральной Азии. У нас, в принципе, так принято общаться.
Извини, в этом но... нет ничего особо удивительного. Окей, но немножко похоже, что вы с ним заигрываете с точки зрения романтики. У нас это запрещено. У нас статья за гомосексуализм. Послушайте, у меня сосед с Казахстана, он прямо вообще как монгол. У него все шутки чисто гейской тематики, хотя это все запрещено. И друзья его тоже приходят. Ну так гэта суфійскі іслам, в суфійскім ісламе, дарэчы, гома-зікр гэта нармальная практыка, калі хто не ведае. Ну да. А я шиит, например, мне нельзя. А ты шиит? Хорошо, тест на мусульманина. Знаешь, что такое сунна? Конечно. Знаю. Сунна пророка Мухаммеда, да. Стоп, нет. Сунна — это отречение кого, брата либо сестры Мухаммеда? Ну да. Кого, брата или сестры? Да кого угодно, по сути. Не, сунна, по-моему, самого пророка Мухаммеда. Нет, есть сунна, Вось ты спалился, блядь. Аллах. Стоп. Сунниты и шииты отличаются тем, что сунниты сунну не признают, а шииты признают. Аллах, знаете, Аллах, вам это не идет. Вам не идет быть занудой, знаете. Хорошо. Язык вероятно. Приятно общаться, но когда вы строите себя зануду. Хорошо. Я в этих традициях вырос. У меня на зоне был лучший друг, его звали, если не ошибаюсь, Сади. Я просто немножко шарю. Шарю у штанишках. Что вы хотите? Оно бывает, да, оно бывает. Вот так. А вообще, Олег, вы сами путешествовали по Центральной Азии? А мы на ты перешли. Ты путешествовал? Слушай, я не путешествовал особо. Особенно по Центральной Азии. И мне Казахстан чем-то не нравится, потому что если я в центре Астаны не смогу сказать «Алга, Казахстан», для меня это будет очень грустная страна. Потому что Алга, Казахстан, Алга вечно. Да, Алга, Казахстан. Ну, ты уже учишься. Ты не боишься такие слова говорить в Казахстане? В смысле, Алга, Казахстан? Это разве не экстремизм? Нет. Ну, типа, у нас устраивают фестивали, типа, Алга, Казахстан, типа, все орут. Олег, Казахстан. Ничего, Олег, что это из Казахстана. Ничего, что это девиз оппозиции, если не ошибаюсь. Нет? Чё? Это разве не девиз оппозиции? Это переводится буквально как «Вперед, Казахстан». Я знаю, как это переводится. Ну... Если я не ошибаюсь, это использовали, скажем, данный девиз использовала оппозиция в Казахстане. Ну, калі будзе новы дэвіз Олег Казахстан чи Олег Аллах Казахстан, то тады ён стане экстремизмом аўтаматычна. Блин, что я вообще-то забыл за канал, где вы зарепостили? Кто-то зарепостил меня в каком-то ТикТок Беларусь или нет ТикТок Беларусь. И там почему-то еще я стою, типа, напротив БЧБ флага, там, и там кто-то пишет JV Friend. Это что вообще такое? И там сверху озаренок вообще такой, это что вообще такое? Да, к слову, Дмитрий, если вы пересекались вообще с казахстанскими бизнесменами, вы, к примеру, Мухтара Аблязова, может, пересекались с ним? Все бизнесмены из Казахстана, которых я знаю, у них очень русские фамилии. Овчинников. Айтишники в основном. Они дрифтингом занимаются, все IT. Но они русские, я так понимаю, но они казахи. Слушай, такой вопрос. Ну, казахам в Казахстане хорошо. У вас, Георгий, вы стебетесь или вы искренне общаетесь сегодня? Когда как. Преимущество искренне. Понятно. А какая у вас индустрия? Где вы работаете, если не секрет? Американский вопрос чисто. На данный момент нигде не работаю. До этого в около логистической. У вас отпуск? Типа того. В Ялту поедете? Я доволен нашими казахстанскими курортами, знаете. Это река какая-то? Не, у нас есть водохранилище Кавшагай. Там хранят воду? Да, воду. И в ней можно плавать? Там можно плавать с ней? Ну, зимой не очень. Получается. У вас командировка будет в Нью-Йорк? Ну, если вы приглашаете.
Мне надо будет охрану тогда брать. Не, ну мы, ну, если вы не знали, Восток обычно дружелюбный. Типа у нас не принято. Ну, обычно Восток, там есть акцент, когда человек это все говорит. У вас акцента нет, это очень экзотика какая-то. Ну, потому что я русский. И вы мусульманин? Ну да. И вы молитесь или просто вы такой городской мусульманин? Молимся в Я не молюсь, я читаю намаз. А на Что, ком что? она языке? Намаз 5 раз в день. Это каком что языке такое намаз? намаз? Ну, Молитва? В намаз, это блогер ну, вроде такие того. российский. Ну, типа молитва, она же может, ты что угодно читаешь, как бы это, а намаз, это конкретные суры из Корана надо читать. Ну, типа У вас мои. пропал. Ну, то есть вроде это молитва того. по-русски, намаз, да? Ну, Это как церковь. намаз, он более урегулирован, знаете. А я вот молитва- сейчас перемещаюсь из православия к баптистам ближе, что-то чаще начал ходить. Мгм. Ну, там же они веселые, там песни поют, танцуют. Не-не-не, Не, там... баптисты не пляшуть, гэта у пятидесятникаў распаўсюджана, таму А. што ў іх гэты тым згаласавалі. А баптысты яны больш умеркаваны ў гэтым сэнсе. Плюс еўрапейскі, ну я не ведаю як в Амерыцы, але еўрапейскія баптысты ў іх агум, кажам так, з аўдыявізуальным суправаджэннем набажэнства адносна ўсё кепска, таму што яно вельмі такое сціпленькае. Не такое прям як у лютэранаў некаторых, таму што я калі ў Дойчланде быў назіраў з нямецкім лютэранскім набажэнствам, яно мне агум здаваўся нейкім такім постным. А есть ночная жизнь в Казахстане у вас? Да еще какая? У нас есть клуб Армановка, вернее был. Там, где были прекрасные сценки про каких-то ханов гомосексуалистов, было про Ну, освобождение. я говорю, вот то, что я показываю, казахской вот женщины. такую ночную жизнь. Ну, такое тоже, я думаю, есть, но я по таким мероприятиям не хожу, религия не позволяет. понятно, короче. На каком Да. языке ты читаешь намаз? Арабский, конечно. Базар, все. Понял. По-другому не считается. Я знаю. Просто ты не по-арабски читаешь. Я знаю, что, скажем так, Коран У написан. сэнсе, пачытай намаз на іврыце, ты што? Вось гэта весело будзе. Аллах, а вы пробовали читать намаз? На іврыце. Я читал Коран. Но я А, не читал хотите? намаз. Хотите, Маргинес, можем вместе как ты намаз называешь почитать? Иисуса Христа по-белорусски? Езус Христос. Как еще раз? Езус Христос. Как первое имя? Езус. Езус. У нас еще в чате король Езус. Ну, я... Вы верите в Иисуса Христа, да? Я з'яўляюсь чытаром праваслаўнай царквы так-то, анагноз, калі па-грэцку. І я так планую калісьці, можа быць, калі лёс паспрыяе, буду святаром польскай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. Это вот Слушай, Маргинес, ты собрал просто лучших людей мира вообще здесь. Я ведаю. Молодец. Так. Я вот тоже, если честно, в последнее время начал цікавиться Езусом Христосом. Очень интересно. Скажите, пожалуйста, King Jesus. Так. А вот в Евангелии начинается первая страница, и там написано, что к нему пришли, когда он рождался, какие-то волхвы. Это кто такие? Это иранцы, что ли? Ну, этнос іх не удакладняецца, але з улікам таго, то што магічная традыцыя, то бок іх можна было назваць тры мага, да? Вось, а магі яны заўсёды звязваліся, кажам так, за культурай там вось і персидская Іран. Подождите, а почему, когда мы про Иисуса начали говорить, Георгий ушел сразу? Мабуть, релігія не дозволяє слухаць Ну, про і Езуса. звычайна іх этнос не удакладняўся, але можна меркаваць, што так яны паходзілі недзе адтуль, Ірак-Іран сучасны. Вот я тоже... Георгий, у вас майка это тяжелый металл какой-то? Это Мардук, да. А я недавно ходил на бегемотов здесь. Знаете бегемотов? Конечно, знаю. Как не узнать.
Короче, это иранцы, как я он? понял. Так а чего американцы тогда иранцев? А, это не те иранцы у власти сейчас. Я понял. Ну, все ж Ну, так, у власти сейчас азербайджанцы. Зараз же Верхушка Ирана это азербайджанцы. Кажем так, ісламська мадэрновая рэспубліка, тому що, кажем так, сучасна салафія гэта цалкам гэта мадэрновыя палітычныя рухі, калі ты, кажем так, рэакцыянізм ісламскі мадэрноў спрабуеш змяшаць трошачкі з марксізмам, і вось у тебя атрымліваецца такой ісламізм з рэвалюцыйным пафасам. А, вот это у нас исламист-марксист, мэр Нью-Йорка, вот он такой. Сильно. А раней же ж хто там былі? Ну, зарастрыйцы збольшага. Ну, ему осталось 2 месяца, он как бы, как это по-русски, step down, resign. Impeachment. Нет, уйдет в отставку. Ну, я так считаю. Сам, кстати, такий цікавий момент. Мусульмане так само признають Христа, але вважають, що він був пророком, а не Богом. Ну, действительно, да. Так, молодец. Ну, и он обманщик, он большой обманщик, он... Кто обманщик? Он пытался утверждать Иисус. Он назвал себя сыном Бога. Давайте не будем открывать дуже, тому что по Корану... Я, короче, пошел читать 2-й том графа Монте-Кристо. Спасибо, вельми приємно за приглас. Будем на сувязі. Давай. Так, будем на сувязі. Подписывайтесь на канал Смоук. Спасибо. Альхамдулилля. Добре. Собрана память по Корану. Мне стыдно, честно скажу. Мне стыдно. За что? Я нахуй. Ладно, похуй. Не так? Охуенно. Я надеюсь, Аллах, ты не обиделся. А за что? Аллах. А за что он повинен был покрывдиться? Я тебя спрашивал, блядь. Аллах, ты не обиделся? Я? Аллах, ты не обижаешься? За что? Да, ну, не за что. Улыбнись, пожалуйста. Мне нравится твоя улыбка, пожалуйста. Аллах. Я не ведаю, что отказать. Откажи усмешкой. Можно быть посерьезней, бояк. Посерьезней. Я максимально серьезен, просто, ну, понимаешь, у нас на Востоке так принято. Принято что? Принято быть тактильным, знаешь? У вас на дальней Востоке, як би тобі підказати, наприклад, в Афганістані, коли була інтервенція в Америці, було 2 полевых гетмана. Перший полевой гетман украл у другого полевого гетмана мальчика такого 19-гадового для таких не дуже добрых справ. Из-за гэтага другой полевой гетман объявил ему войну. И поміж ними почалась сеча, и шмат людей загинуло за счет того, что перший вкрал другого мальчика для дуже цікавых справ. Ну, у меня пока мальчиков не воровали. А они у тебя есть? Что? А мальчики у тебя маленькие есть. Сменим тему. Слушайте, а как у вас погода в Варшаве? Ну, зараз дажджы недзе каля 20 максимум, але за тыдзень до гэтага там же была спёка. Ну, до 40 у Варшаве не дайшло, 39 было. І, блин, і я-то ў сваім жыцці цалкам, вось колькі жыў у Беларусі, вось зараз у Польsku уже 3-й год ідзе, да? Я больш за 36 градусаў ніколі ў жыцці не бачу, а часцей максимум был 33. А тут, калі ты ідзеш у 39, у тебе паветра нос апальвае, ну, гэта нешта дзіўнае. Дзякуй Богу, што просто ў Варшаве клімат адносна сухі, і я ў дзень вось гэтай, скажем так, самай моцнай спёкі я быў каля вады ў рэчкі, і таму адносна лёгка перажыў. Ну і плюс мне яшчэ вага дапамагае, таму што я ж лёгенькі, пры росце 185 важу 60 кг, дык, блин, гэта дапамагае спёку пераносіць. А вы не думали заняться спортом? Я кажу тебе не, так. Не у тебя спрашиваю, Олег. Окей. Олег, вы не думали заняться спортом? Я занимался пауэрлифтингом, но сегодня пока что прекратил. А так, как бы как бы тебе отказать. А сколько? О, креатин. Я жал, ну, мои максы были 150.
Ах, это с приседаниями. Серьезно? Жим был больше. А, приседания? Это с ладно. приседанием с гантелей было 150 кг по 10 приседаний. 150 килограмм или фунтов, блядь? 150 килограмм. Нихуя себе, это Приседа нахуй. Но это приседание, жим был более, там я не памятаю, там и более 300 был. От себя, ну, сотку брал. А, гэта ён напэўна мае на ўвазе на гэтых на трэнажорах, ведаеш, дзе ты там типа Не, упёр не, на зразумела. спіну і нагамі типа. С гантелей, с гантелей. С гантелей от себя до 100, это был мой максы. Приседание с гантелей, то есть это было 150. Ты про штангу, я так разумею, не про гантелю. Не, с гантелей. Не, Я 100-килограммовая гантеля, это, конечно, моцно. Штанга. Ну, типа как у старых трюкачей такая вот цельная. Вы, ребят, памятаете, когда я вам сбрасывал учат свой фото с ДМХ с Литвы? Это я подкачался. Слушай, можешь мне тоже свои фото сбросить? Не ведаю. Шо, хочаш, скажем так, апрацаваць іх? Я ведаю, слушай, что Не, я ну дед Казахстане, Дазайн, он же так само ў гэтым чаце ёсць, можаш просто пашарыць па галерэю. Да, я, дарэчы, магу парэкамендаваць паблос Олега, дзе ён вельмі цікавы, кажам так, навінныя, кажам так, стужкі аглядае, да, і запісвае туды свае тыктокі, паблік называецца «Наступ Фрэна». Это не мой канал, это канал каких-то моих фанов. Я не ведаю, что это. Нет, гэта твой канал. Канал твоих фанов гэта дысідэнт, а твой канал гэта «Наступ Фрэна». Дзенник это мой канал, «Наступ Фрэна» это какие-то мои фаны, які мне не падабаюцца, якія робяць всякую дурню, пробач. Кожны час. Иногда робят что-то цікавое, там, смешное, пробачьте, иногда всякую дурню, якая мне не падабаецца. А что тебе падабаецца? Тебе падабаецца пра раздачу заводаў фембоем? Ну, гэта смешна, но астатнее не ведаю. Там, Астатнее. Там бывает и дурня, бывает и не смешно, такой типа завод. А про секс з агентурой? А якой секс с агентурой? Ну, то, что ты бы хотел бы, скажем так, агентуру. Я агентуры нічога добрага не жадаю зарабіць. А секс гэта добра, да? Я не жадаю им причинять удобства, я не жадаю. Это зарабить им что-то доброе. Не, а ты хотел бы у доминующей позиции, короче, взять кайданками, приковать агента, блядь, до батареи, поставить раком и в очко отодрать, как там кривя пошла, ты кайфовал. А, вот такое хочешь? Доминация, я не веду, как сказать. Я суживаю насилие такое, я выражаю, что насилие воевать за Украину. Воевать за Украину, так это форма воевания за Украину. Ведаешь, взял, поймал русского шпиона, и, скажем так, прочистил русский окоп. И это военное злочинство. Я не ожидаю, как на моей биографии было, что я изнасиловал военнополонных. Это... Военнополон. Так это не гвалт, коли ты займался, скажем так, допытом для прадухілення, скажем так. Гэта не гвалт, калі Шабурскі глядзеў на яго. Пробачьте, что за дурня? Не, ну слушай, а например, вот если пленный, он не против. Ну да, например. Я задейничаю Россию, если я пересплю с военнополонным москалькой, с военнополонной москалькой, якая сама это ожидает, получается, я содейничаю ей. То есть я делаю доброе для России. Ну интересно. Короче, представим это. Короче, ты вышел на балкон покурить. Типа, но ты, короче, дрочил, и ты полностью голый со стояком, блядь. Стоишь, куришь, а сверху на тобой русская семья живет. И у них, короче, из окна маленькая девочка выпадает. Ты случайно ее, как говорится, ловишь. Как бы. Ты считаешь это военным преступлением или нет? Я считаю, что ты психически больной. Тебе лечиться надо. Что ты вообще несешь? Олег. Пожалуйста, вернись, не надо злиться. Знаешь, вот у нас на Востоке давали на зоне. Там мне транквилизатор давали, блядь.
У вас, Ну, до ладно, речі, ну, окуляри подобні вельмі, мені так подається. Ну. Окуляр, да, окуляр мое почтение. Глядачі, А вообще, задавайте вы откуда, питання Алла? в чаті. Да. Далекара иди. Олег, ты обижаешься? Я не обижаюсь, я выражаю, что это Виктора вы далекара. Що? Олег, не обижайся. То, Я выражаю, что треба далекара. Далекара? Далекара. Зачем ты про Коран говоришь? окей. Я думал, дали Коран, я думаю, что уже и так мусульманин. Ну да, альхамдулилля. Олег, ты повернулся яшчэ раз. Ось я тебе А не, назад. нормально. Нормально. Понимаю. Олежа. Олег, давай твоє міркаванне выслухаем на конт конфлікту полякаў з украінцамі. Ну, тут, как бы тебе отказать. Спочатку і існує в Польщі 55-я стаття, гэта отрицание геноцида, в том числе на Волыні. Я признаю эту трагедию, як будучи юрист, дай Боже, треба спочатку мне гэта отказать. Сёння вот гэты срачы паміж Польшай і Украінай выгадны в першую чаргу. Ёсць у Украіне інтэлігенты, ёсць у Польшы інтэлігенты. У них ёсць хтось. Яны саруцца паміж сабой, не ведае таго, што ёсць общий вораг. Я на сваём канале публікаваў даже імя ФСБшніка, якой кіруе праектам, чтобы в Польше выливать фейки про волынскую трызню. То есть нам вядомы там справы, яны их должны будут вкидывать фейки, чтобы, скажем, поссорить паміж собой украинцев и поляков. А ты думаешь, там яшчэ патрэбныя нейкія дадатковыя фейки, ці як бы асноўнага матэрыялу і так хапае? Слухай, я ведаю то, что я сёння бачу, то, что в Польше есть парадкова 5 або 10 тикток-каналаў, больше 5-10, якім робіцца накрутка, якія снимают, праз ишку, да, это здымки, и там робят праз ишку всякие песни. Типа там... Батька наш Бандера, так? Не, так, типа, то, что там в трибунал, типа, Бандера, там всякое такое на польском языке, то есть такие песни, то есть такие клипы есть. То бок базовые песни, насамрэч. Да. Фамилия, это руководитель заявил руководством директором ФСБ Александра Бортникова. Путем СМИ распространять фейки на фоне известных обстоятельств. Я написал на своем... Фейк номер 1. Шухевич зладзіў геноцид полякаў. Правильно. Ты сейчас нарушаешь 55-ю статью. Я как... Не, я-то аккурат ничего не порушаю. Это ты сказал, что это фейки я говорю, антиукраинские. на фоне известных обстоятельств, я говорю, то, что на фоне известных обстоятельств, которые мы признаем, 55-ю статью, какой бы она ни была, так. Мы ее не трогаем. И говорим то, что вот есть любое, что угодно, про которое мы еще пообсуждаем, на фоне этих событий. Я тебе говорю то, что вот есть ФСБшник, который курирует это. Я тебе говорю, что есть тиктоки-каналы, которые разжигают ненависть к украинцам. То, что были шествия польские, да? И то, что какой-то радикал ворвался в какой-то украинский магазин, устроил дебаш. А ты готовы прийти на марш незалежности в Варшаве со стягом Украины? Серьезное питание. Не знаю, вообще идея интересная. Но, блин, ты сейчас понимаешь, что сейчас мы живем в тот период, когда и поляками разжигается ненависть. Сейчас белорусским организациям, многим, фундациям не открывают счета в банках. То есть особенно вот россиян. То есть закрыли вообще все счета. Потому что сейчас Россия, это еще за полгода... Ты сказал белорусам, особливо россиянам? Тебе мне подалось. Белорусским организациям... Белорусским организациям, особливо Россия... Не, Олег, секундочку. Я яшчэ не готовы сябе аднесці до такой супольнасці. Я имею в виду белорусским организациям, а россиянам вообще не открывают счета в банках. Вроде такая ситуация сейчас. Извини.
И сейчас на фоне того, что Россия сейчас создает здесь в Польше свои НКОшки, цель которых это готовиться к дестабилизации. Знаешь, что вот сейчас в Польше есть очень много таких рендерских организаций. Сейчас Польша, как бы, да, она берет в жертву украинцев, но при этом не отдает тех украинцев призывного возраста, которые должны сейчас воевать в Украине. То есть это категория граждан от 25 лет. Но при этом эти люди, скажем, вот есть рендерские агентства, которые устраивают украинцев вот именно в областные города. То есть в областном городе, например, этих украинцев сотни тысяч, да, а в провинциях там украинцев нет. Это первый фон, да. Второй, Польша не отдает украинских призывников. А хотя надо было, я считаю. И на фоне этого, вот, что вот сейчас вот мы имеем такой кризис, типа белорусская иммиграция, украинская иммиграция, которая на фоне этого. И знаешь, что вообще будет в случае вот полномасштабной войны с НАТО? В первую очередь в Польшу пойдут мигранты беженцы из Литвы, Латвии, Эстонии. Пойдут белорусские перебежчики, российские, которые будут сдаваться в плен, переходить на их сторону. И российские НКО уже сейчас готовятся к этому. Они сегодня разжигают ненависть к украинцам, им нужен дебаш. Это ради того, чтобы Путин буквально завтра вышел и сказал, что вот, Польша притесняет русскоязычных. Это вот надо именно Путину. Это готовится заранее, потому что, представьте, будет война, да, вот в Польше есть уже украинцы, в Польше есть там белорусы, есть еще какие-то мигранты. И вот будет война, прикиньте, вот 2,8 миллионов литовцев, там 500 000 литовцев, если не миллион, сразу эмигрируют. Около латышей. Будьте здоровы, как говорится. Олег, а ты хотел бы, вось, как бы украинцев мы покинули у Польши, а замест их на фронт отправили к тебе? Я думаю, добровольно готов пойти на фронт. Ну, вось в обмен на их, типа, яны застанутся у Польши, а тебе мы высылаем. Зачем они должны бороться за независимость своего государства? Украинцы. А ты? Я готов умереть за Украину. А за Беларусь? Мощно. С Лукашенко или не с Лукашенко? А какая разница? Разница есть. Потому что я готов умереть за, скажем, за правую Беларусь, а не за левую. Что ты сказал, нацизм? Ты хочешь помереть за нацизм? А можно вопрос, Олег? Я не желаю отвечать на эти вопросы. Это, вот, к примеру, ты участник войны. Вы держите до бункера Путина. И ты обгоняешь третьего. Каким ты становишься? Что ты говоришь? Ну, у вас полк. Вы просто полком бежите с автоматами в бункер Путина. Он один, он безоружный. То есть, кто первый добежал, тот его убил. Ты обгоняешь третьего. Каким ты становишься? Третьим. Ну, миллион. Это просто уже был такі тест, і ён один раз яго праваліў, а цяпер натренировал. Хорошо. Да, мне пишут, что чатерство, что это он спрашивал. Хорошо. Ну, дружище, не загоняйся, ты умный парень, знаешь. Мне не смешно, вы просто сейчас убираете это. Не, никто не убирает. Как бы пытаетесь разменять что-то такое, блин, адекватное, но вы пытаетесь как-то с этого съехать, как бы, хз. И мы просто не хочем тебе подставлять под артикул 55, як ты там казал. 55. Каб ты не наговорил чего лишнего. Я 55-ю статью не трогаю, ребят. Я же говорю вообще за Россию, за то, что правых против левых настраивают уже буквально сегодня. А вот у нас параллельна ідзе яшчэ стрым у Деда Дазайна. Можаш ягоным гледачам распавесці пра Смоленскую республику? Да, любопытно. Могу. Давай. Расскажи, пожалуйста. Тебе сейчас. Про Полесскую империю и Смоленскую республику. Сначала Смоленская республика, так? Есть такие идеи, они были раньше, это создание независимого смоленского государства. Есть Смоленская Кревская декларация, которая как бы говорит потенциально, что, скажем так, Смоленск это как бы потенциально юридический регион, но потенциально это претензии
потенциально на все былые территории, где расселялись кривичи. Ну и все. Мы имеем практику, когда было Смоленское княжество, которое было в дальнейшем до 17 века признано, ну, скажем так, оно до 16 века было частью ВКЛ, и до 17 до 18 оно было, скажем, потенциально спорной территорией, ибо существовало номинальное правительство в изгнании Смоленского воеводства, назывались смоленские экзулянты. А они представлялись в польском сейме, смоленское, скажем, правительство в изгнании. После того, как Смоленск, скажем, был тратить свою независимость, он был, прошу, представил Речь Посполитая, это Речь Посполита обоих народов, переводите как Республика обоих народов. Моментами даже Украина становилась третьей. А Смоленск, это была территория, где избирались депутаты, которые представлялись в Виленском и Варшавских сеймах. А территория Смоленская, где избиралось 4 депутата. Половины Брянской области, Стародубщина 2 депутата, первую палату и вторую палату, и Смоленска тоже 2 депутата, первую и вторую палату. Потом тоже они стали репатриантами, которые были в изгнании и представляли смоленскую шляхту. И продолжительное время до конца существования Речи Посполитой были представители, которые выполняли роль представительства, то есть в том числе Министерства обороны Смоленского края. То есть это было звание такое воевода. Когда Смоленск, скажем, теряет свое существование, как бы Россия его отвоевала. Извини, можно я тебя перебью на 1 секунду? Мардинос, а тебе сколько надо знать, чтобы ты показал, какое я животное? На картинке. Я ці ти менавіта? Ну, тебе. Не, у сенсі, якая я жывёла, ці ты? Не, якая я животное, якая я животное. 5 евро можно, в принципе. Да, закидывайте. Да, хорошо. Олег, можете продолжать. И вот даже после существования Речи Посполитой появляется, скажем, Россия, Российская империя, она появилась в 17 веке. До этого России не существовало никогда в жизни. Появляется Российская империя, она делится, скажем, Великое княжество Литовское на генерал-губернаторство Белорусское и Литовское. То есть она разделяет литвинов на литвинов и белорусов. Беларусь ВКЛ называлась территория, то есть это была восточная территория ВКЛ, Черная Русь называлась западной. Это закрепилось при Альгерде и Кейсуте, который правил один Черной Русью, другой Белой Русью. Потом Кейсут умер, начал править Альгерд, другое. И русские, они делят, скажем, Литву на Беларусь и Литву, потом запрещают Литву, потом вся эта Беларусь, и уже на переписи 1897 года, скажем, номинальным населением это были все белорусы. А Смоленск тогда... Да, это сильные слова. Смоленск тогда входил... Можно я тебя на секунду перебью? Олег. Мне, знаешь, не очень интересно про историю, мне больше про географию. Вот, например, город Ярцево, он войдет в Смоленскую республику? Смоленская республика, она потенциально, то есть мы пока что берем как оплот. Юридически это граница административная, то есть нынешней Смоленской области. Потенциально границы Смоленска могут распространяться на другие территории, там, на Брянскую область. До Пекина, например. Могут, вопрос расселения, если эта территория когда-то входила хотя бы в Смоленского княжества или хотя бы в границах, там БДР попадала как-то, восточный край потенциально, может быть, потому что мы говорим пока что сейчас за юридические моменты, потому что сейчас юридически мы отвечаем за Смоленскую область, но в будущем есть перспективы, например, на большей территории, но пока что мы как юридическое лицо, мы должны говорить за область, потому что, образно говоря, мы сегодня можем говорить за свободную Беларусь, и отдельно говорить за присоединение Смоленска к Беларуси. Это разное, потому что это уже разные оценки, потому что есть у нас какие-то силы, они могут говорить за свободную Беларусь, они не могут одновременно говорить, что Смоленск буквально наш. Могут, это уже индивидуально люди могут говорить, потому что есть понятие юридическое, есть понятие все-таки факту, идей, которые мы будем осуществлять в будущем. И появляется... Да. Слушай, к примеру, пардон, что перебиваю, а например, человек, который родился в Ярцево, он может стать правителем Смоленской республики? Ярцево, сейчас посмотрю вообще где. Это у Смоленска недалеко. В какой области находится? Смоленской. Стоп, это что это вообще такое? Город? Это город, да.
Хотя, по-моему, там его пытались княжеством сделать. Может, слышал? В принципе, ты, наверное, начитан в этой теме, но это же не так давно тоже там свое движение было. Их тоже, наверное, ВСУ поддерживали. За освобождение Ярцева из-под РФ, за Ярцевское княжество во главе с князем Геннадием Чернецовым. Может, читал что-то? Подожди, я такого, честно, не слышал, но довольно интересно. Ярцев мне почему-то Ну показывает. да. И Смоленская область, ну прям так, но я сейчас хочу найти, где это Ярцево. Она находится в Смоленской области, да? Да, и им еще гуманитарную помощь присылала Чехия. И, к примеру, как раз-таки Геннадию Чернецову был подарен целый автобус для военных целей. Да, подожди, я тебе Ну, ничего... лично Петром Павлом, президентом Чехии. Мне кажется, это какая-то хрень. Подожди, я Тебе не... кажется. Когда кажется, креститься нужно. Я просто не могу здесь найти твою Ярцево. Город Ярцево. Если город Ярцево найти не можешь. А, стоп, Ярцевский район, это вот это? Да. Ну вот я оттуда родом, кстати. Ты? А, Да, все, да, ты, да. ты наш. То есть, все, Смоленская область, все, ты можешь хоть президентом стать. Это будущий Смоленская А, республика. ну это неплохо. Все, то есть мы боремся за Я независимость. все-таки я князю Геннадию Чернецову уступлю лучше. Не, стоп, он же, ты же сказал, то, что он он СВОшник или кто вообще? Он за Рашку, Ну, что ли, на стороне такой? ВСУ, я не понял. говорю. Или Он за наш, кого? он слоняра. Слоняра Чернецов, нет. Я просто прослушал Он наш, особо. он слон. Ой, боже, я ему так тоже от вас не так стомился, не что у меня уже у вашах Олег двоится. Вы потолбашьте. І тут сапраўды уже два Олега, ці што? Не, это, Да, это еще я там, просто. Коли ты про мою вебку, то не, это я. Опа, повтори еще раз, за кого этот вообще чел был? Ну, за наши, за всех, за наших, за смоленских, знаешь, за пацанов. За За Рашку, Ну, что ли? вот. Чтоб он за Ну, Рашку? кстати, в принципе, нет, за Украину, за наших, за я говорю. Ну так вот, ну в смысле за Израиль, ну ты понял. Ну так вот, типа, там, в принципе, интересная у него жизнь в целом, партизанская борьба вся была и посвящена, ну часто и в Европу ездил. И, к примеру, в одном из столкновений с полицией, ну, рашнинских оккупантов, фактически, смоленских, погибла его мать, она была утоплена в луже. Забавная ситуация, так. Это не смешно. Да что забавно-то, Геннадий остался сиротой полностью. Что ты несешь? А потом еще автобус похитили. Можно о чем интересном? Адекватно поговорить, ребят. Или как? Ну, кстати, в честь нее, говорят, это герб делают. Ярцевский с ведром и с лужей. О, Абибос. Нормально, поважаю такой бренд-шмоток. Бля, Олег, у тебя мерч «Страна для жизни». Так. Ебать. Мне кольнуться. Я не знаю. Кольнуться. Пиздец. Если не кольнуться, я беру, потому что ты святой для меня. Да, кстати, вот если ты не слышал про европейскую поддержку, его О, даже у нас наградили. это- У нас стриптиз от Олега. О май. Ну, блядь, что Покажи вы хотите? покажи банки, Олег. Не желаю. Перед тобой стесняюсь. Господи. А орешки покажешь? Ну, я не стесняюсь, например, слушай. Орешки? Да, я покажу, и ты Орешки. Откажусь. Да, на счет 3 я показываю, и ты показываешь. Орешки. Кожен з вас орешки показывает. Давайте что-нибудь серьезно. Да, я показываю, он показывает. Я сдулся с креатина, ребят, я стесняюсь. Сдулся? Сдулся Габбард. Так. Ну что тут у меня? Да, бывает. У меня нихуя нет, ну. Блядь, что тут? Ну, сотка жим, да. Ну что, я уже Точно. сдулся. Так что так. Олег, а почакай, а ты гэтую Бывает. тишотку уже носишь 10-й день? Нет, я ее стираю. Да? А як часто? Раз в 2 дня. Ну ладно. Мгм. А то тебя просто Ну да, бачать толькі ў ёй збольшага на вуліцы.
Она просто понравилась мне, вот я ее ношу. А ты ёй спрабуеш типа гэта ведаеш браць і гэта пісюн падвязваць і яго карацей пасля душыць. Почему ты не можешь быть адекватным? У меня схожий вопрос, да. Слушай, а может, вот это недавно был, в принципе, известный прецедент про европейскую поддержку смоленских освободителей, то, что Геннадия Чернецова наградили Мальтийским крестом, может, слышал? Я не знаю твоего Геннадия. Блин, А Геннадия Горана ведаешь, такого смоленского дзеча. Дарэчы, да, гэта ж не іранічна, гэта Геннадий Горан, ён такі гэта знакаміты дзеяч вольнай Смаленшчыны. Нет, Геннадий Горин он с Орла, не надо, не путай. А так ён в Орле жыве, а сам из белого орла. Вот, блядь. В пользу кого Зеленского, блядь, облапошили, нахуй. Я Геннадий Горин из города. Вот, блядь. Ты залагаў, і гэта было яшчэ смяшней, чым калі б ты сапраўды сказаў гэта. Возможно. Хорошо, задавайте ваши вопросы, дамы и господа. Про Геннадия Чернецова, про Смоленск, про Бердянск, в принципе, тоже можно. Про Азовское море. Алла, ты бывал на Азовском море? Хочу побывать. Было море, там я срал. А зачем вы это делали, Александр? Это цитата, ты шо? Это классика, это ведать трэба. Калі ты вучыўся... Ну, заниматься хулиганством это теперь классика? Так. Заниматься антисоциальным поведением это теперь у нас так принято, да? Ну так. Ничего порядочного, знаешь. Ты ведешь прямо-таки как мой племянник Колька. Они, блядь, с женой заедут как на дачу, блядь, начнут клубничку с молочком, блядь. И у них футбол один, блядь. По-моему, ты пачаў просто гісторыі Базілевіча пераказваць зараз. Я просто рэгіянальны шавініст, ты не разумееш, я рэгіянальны шавініст. Я калі бачу, што можна парушыць, скажем так, заканадаўства цэнтральнай улады, то я яго парушаю. Ну, знаешь, на Азовском море же и дети тоже купаются. Так якая розніца мне на дзяцей федэралу і цэнтравікоў? Я як рыбы? А рыбы? А рыбы што? Бог мяне стварыў, каб я быў панам усіх звяроў, у тым ліку рыбу. А слухай, я вось пад звяроў трапляе катэгорыя фуры і гэта... Там другая яшчэ ёсць, тыя, што сябе асацыююць з чашуйчатымі. Скарпі, скрапі, неяк так. Скамі. А ты верыш, што ў іх ёсць душа? А вось давайте гэта лепей у Олега. Не, ну калі яны жывёлы, глядзі, калі яны жывёлы, то у іх не можа быць душа, я чамусь пытаўся. Олег, ты сам казаў, што гэта будучыня культуры, таму як бы цярпі. Вообще да. Вообще да. То есть вообще, когда мы говорим за либерализм, как бы эти и данные направления, надо понимать, что как бы консерватизм это не культура, ибо либерализм это да, это неокультурализм, потому что вот сегодня мы наблюдаем фурию. Я считаю, что это вектор культуры, который развивает. То, что у государства должны быть фонды, которые развивают культуру. То есть именно фонды. И фонды должны давать вот объединениям по фуре деньги, потому что это вектор культуры. Культура это не то, что в детских садиках, там, в школах, там, это в малой степени. Это фуре. Культура это организации, которые данные развивают. Это я конструкт, так. И я за грантовую поддержку фурии. Я согласен, да. Слушай, я, например, фуре, можешь, пожалуйста, денег занять для ПЖ?
Мне не хватает. Нет. До конца недели позже я, бля, буду верну. Нет. Пожалуйста. Ты почекай, а чому Брат, ти що не ти? хочеш дати грант Брат. на фури, ось такі приватний грант? Я не Все они леваки, блядь, на словах Кучерява, блядь, базарят. Я не правитель государства, я пока что простой диссидент. Олег, а ты лічыш, што грант на фуры гэта правая палітыка такая? Ну, вообще, это, я считаю, то, что должно вот именно развитие, например, тех же самых культур и экономики должны, вот если мы разговариваем за развитие экономики, мы должны давать деньги предпринимателям. Если мы говорим за развитие культуры, мы должны давать деньги вот именно от фондов государственных, как раз таким НКО, которым развивается, скажем так, ну, культурное объединение. То есть это культура. Вельми по-правому, так. Олег, давай устроим НКО вместе. У тебя есть... Давай ты ко мне в Казахстан приедешь, мы будем НКО устраивать. НКО, извини, пожалуйста, я в розыске. НКО перекладається з англійського як Да ладно, Neck Cox Overall. Брат, ты чё? Некоммерческое Да? У меня... Да, я согласен, да. У меня связи есть, брат. Типа, сегодня в розыске, завтра нет розыска. Если у тебя есть донор, ты без меня справишься. А донор крови подойдет? Нет, доноры другие люди. Доноры на которые акцепторные в лаваше, в смысле, заворачивают, да, знаю. У меня, кстати, есть связи, которые заворачивают. Блять, какая тупая просто до опизденения, блядь, хуета. Слушай, ты сейчас в самом грантовом месте Казахстан. Ты знаешь, как можешь в политике продвинуться, а? Да, обязательно, блядь, обязательно, дружище. Просто, блядь, ёб твою мать, так нахуй продвинуть, блядь. Да. Слушай, ну почему? Вот я вот когда первый раз получил судимость в 15 лет по политике, это было тяжеловато. То есть без ничего, без как. Когда меня посадили в 16, это было тяжело, но поверь, вот тюрьма первый раз дается очень сложно. Потом это так, может... перший раз не... Ну так, гэта ж, дарэчы, кампарій, адсідка ў турме і анальны секс. Гэта ўсе тры рэчы, якія з першага разу не заходзяць. Ну, блин. Тут надо собрать тюрьму, надо собрать политическую карьеру, там, СМИ, и вот прям вот такой микс, который тебе нужен. Вообще, вот надо собрать не все ачивки, я хочу... Это вот как в карты, я представляю. Приезжай. Давай вместе ачивки собирать. Извини, меня, возможно, ищет Интерпол, и я не смогу приехать в Казахстан. Брат, я все порешаю. Ты, блин, просто кинь, кто тебя там обижает. Что это за пол, блядь? Но меня объявили, медиазона написала, что я в розыске Российской Федерации. Прости, пока в Казахстане пророссийская власть, я не смогу к тебе приехать. Брат, ты решаешь по звонку. Но все проблемы решаются после того, как меняют люди режим. Так что, если ты это сделаешь для меня, я обещаю, приеду. Ён можа змяніць рэжым у тэлефоне, скажем так, з гучнага на безгучны. Да. Не, ну почему? Для хорошей нормализации сна нужна смена режима. Ну и никак иначе. Вот до сих пор плохо сплю. Мне через час... Я встал сегодня в 5 утра, мне через час 40 уже вставать по-хорошему надо. Вот, говорю, знаешь, Олег, мне ради не жалко. Знаешь, как хорошо спится после того, как люди меняют режим? Рэжым дрочкі, нагадаю. Драчыў 5 разоў, а стаў 8. Почему? Почему вот ты это говоришь? Я просто не понимаю, почему? Ну глядзі, не, ну окей, магу іншы рэжым прапанаваць. Вось ты звычайна дрочыш правай рукой, я тебе кажу, а падушы гусака левай. Змена рэжыма, спаць будзеш лепей. Что ты несешь? Ну что ты несешь? Ну во, глядзі, Владимир уже душить качку. Олег. Что? Давай приезжай ко мне сначала правый будем, потом левый. Я к тебе поезжать, пожалуй, не буду. Да, я к тебе приеду. Не знаю, Ты мне адресочек.
До Люди речі, Знаешь, у меня люди везде есть, у меня люди везде есть, знаешь. Слушай, мне Вот мой, если сосед дадут. сказал, мне мой сосед сказал, что под моим домом стоит какая-то неизвестная белая машина по утрам с одними и теми А же почему неизвестно? Почему Слушай, неизвестно? современными двигателями. Я не желаю людям давать свой адрес, пожалуй. А что, Знаешь, коли такое? она там просто Ну. припарковалась? Ну как бы да. Не знаю. Ну почему-то вот именно Ну. по утрам стоит. А вы, до речі, ведаеце такую штуку, як фейк-таксі? Я думаю, што гэта просто Олега хочуць запрасіць на гэты, скажем так, на Ну, связь, кінопробы. понимаешь, да. Я, пожалуй, откажусь. Связь. Почему? И я, пожалуй, тебе адрес свой не дам, потому что, ну, извини, как бы я его... Адрес особо не- я не дам. Да. Я в Казахстан Хорошо, тебе не хорошо. приеду, потому что я в розыске. А давай, например, на нейтральной территории, давай в Минске встретимся. Охуенно неутральная А территория. вопрос, а кто меня запросил в розыск? Кто меня в розыск запросил? Ну, я не знаю. Меня изначально в розыск объявили. Погоди, ты в розыске был? Я в розыск меня объявили в Ты был в Беларуси. розыске? А розыск Я гэта... уже гэта... сидел, блядь. Чакайце, Да, розыск гэта якая вобласць? Иди к черту. Ладно. Ну и пойду. Ну это... Дружище, знаешь, что нельзя упоминать чертей в речи своей. Розыск гэта раён Костюковича, дзе карацей растуць Просто камуністы. немножко как бы тоже, извините, может, я просто немножко как бы загружаюсь со своей серьезностью, простите меня, у меня просто с этим проблемы. Олег, я Чего, тебя прощаю. Маргинальд, добрый? Олег, ты меня тоже Та, прощаешь. мне-то заебись сёння. Я, блядь, сяджу просто задаволены, як кот, які смятана аб'еўся пасля гэтых донатаў, таму... Сколько 100 камовиков. долларов дали. Ой, молодец, молодец. Дзякую, мне вельмі Олег, важна. мне так нравится, когда ты улыбаешься, знаешь, Олег. Что такое? Ой, Почему ты перестал улыбаться? ребята, когда вы меня сватали с Лизой Прокопчик, это было, ну, хотя бы адекватно, но и ей... Как я ездил по Аркадьевичу, блядь. Что вообще? Дружище. Что это вообще? Ну, Олег, ты скардзіўся, глядзі, Олег, ты паскардзіўся. Але трэба, вось ты глядзеў фільм «Абсесія»? И что? Паглядзі фільм «Абсесія», так і называецца па-ангельску «Obsession». Вось нядаўна выйшаў, ён пра тое, што трэба быць асцярожным са сваімі жаданнямі. Вось ты хацеў, каб мы перасталі цябе шыперыць з Лізай Пракопчык. Мы перасталі, Олег, сапраўды. Больш ніякага шыперынгу. Цяпер тактыка змянілася, як бы. Пожалуйста, я этого не желаю. И все. Чего? Олег, да мы просто будем друзьями, знаешь. Я Давай откажусь. дружить. Нет, нет. Почему? Потому что... Почему? А что ты не хочешь з ім сябраваць? Нормальный чел. Олег, ты пробовал кальян? Иди к черту. Давай один на Лучше. двоих заварим, знаешь. У меня есть хороший друг, кальянщик. Хорошо. Кальяновик. До речі, у меня Наш ж дома яблочко кальян двойное. есть. Хорошо. Когда я был... Ну, давай я к тебе приеду. Когда я был на СИЗО, к нам доставили такого, ну, маленького насильника. Мне было его жалко. Мы его поначалу не трогали. Ну, так это я. Он жил отдельно. Потом приехали к нам пацаны такие, которые начинали его бить каждый день. Там били там его штурм от кипятильника, били его тапками, били его сапогами, били его там металлическими чашками моментами бросали даже. Караул. Ну, то есть они по-разному там вливали водой, там, били его током, ну, всякое такое практиковали. Я был на самом деле против этого, но даже когда мне рассказали, что он изнасиловал маленькую девочку, как бы, ну, чуточку остался сходить. Ну, он гол на балконе курил просто. Ну, яна яго вымусила, так. Угу. Яна носила короткую спадницу. Блин, что? Я вроде как говорю, я геев уважаю, но вот это мне это не нравится. Нарушаешь вот своим представлением. начинал про геев говорить. Гей? Ты думаешь, Ну, что это та дзяўчынка геев. была трапікам яшчэ адначасова?
Так, что Олег. это такое? Деша. Олег, а ты любишь восточные сладости? Ты пробовал пахлаву, например? Олег. Олег, а ты пробовал ташкентский чай? Ён залагаў. Ён шукае, які трек Я думаю. яшчэ паставіць нам. Муцураева. Может, он за ташкентским чаем пошел, я не знаю. Ён у мяне залагаў. А ён залагаў, я думаў, ён просто сядзіць і тыпу нерухома. А, Ён нет, ён не залагаў, блядь. Гэтая карціна з рухаючымися вачыма. Якая заўсёды за табой сочыць, дзе б ты не апынуўся ў пакоі. Олег, ты нейкі занадта напружаны зараз. Не грусти. Извините, пожалуйста, меня. У меня такое качество, что раньше в молодости как-то был, получается, более открытый. Ну, вообще, я сам по себе очень социальный, я очень общительный. Есть такое качество, это, наверное, как бы, наверное, так сказать так, быть нестабильным. То есть я, когда был молодой, был нестабильный, и когда я начал там сидеть, как бы я больше стал серьезным чем-то. И иногда как бы, ну, как бы я социальный, я общительный человек, я не скрываюсь за маской, как другие люди, как бы. То есть такой психопортрет. Я социальный, я не раб, я не пустышка, я чем-то интересуюсь. Но в чем-то, наверное, то есть я, да, человек. А гэта, по-моему, адпавядае філасофіі Хайдегера акурат, не? Да. Не быть рабом. Да, узнаю, да. Дизайн, да. У меня, я что-то сам, нет, это философия, которую, наверное, я развиваю лично сам, как бы для себя, хз. Хорошо. Я, например, вот, ну, и типа, вот для меня вот есть рабское, есть не рабское. Когда ты пустышка и скрываешься, скажем так, за маской, ты раб для меня. И я, как бы, вот, у меня вот, наверное, все-таки одна такая фобия, это быть каким-то нестабильным. То есть я, например, не пью. Как бы там могу что-то там 0,5, там, литр, полтора максы. Как Ну, бы, харам, может. да, согласен. А Ну, что ты бред. скажешь на конт того, что тебя русские напоили водкой недавно? Это правда? Ты про депутатов? Так. Чего, блядь? Гэта Олег распавядзі, калі хочаш Олег. пра канферэнцыю гэта. Ну, там была Я тебя конференция зачувствую, «Свобода Олег, народа в честно. России». Я был репортером, как бы брал интервью представителей сепаратистских движений. Оно вышло на канале «Свободного Смоленска». Вышло интервью мое с бурятским националистом. И вышло интервью мое с... Ну, должно будет выйти интервью с моим с донским казаком. Так, в принципе, вкусно покушал. И мне дали сдачу побухать с ними. Ну, я побухал с ними. Задачу. Ага. Ну, там были какие-то местные депутаты, активисты, блогеры. То есть такая Як яны ситуация. ставятся до фуры? Знаешь, я даже не интересовался. Ибо Шкода. эти люди слишком старые. А, то бок при іх в России не будзе фурэй. Тому що яны не ведаюць, што... Яны рабы-кансерватары. При тех, да, не рабы-консерваторы, но при тех людях, с кем я выпивал, были в основном сепаратисты. Это были дагестанцы, это были, скажем так, сторонники независимого гособразования на территории Российской Федерации. То есть, как бы, я больше там все промитусил, мне надо было познакомиться с одним сепаратистом. Я там подружился с одним... То есть тебя дагестанцы напоили? Нет, там были больше и бывшие депутаты, бывшие, ну, блогеры нынешние, скажем, активисты, представители данного съезда, как бы. Да, и мне дали задачу с ними, скажем так, потому что вот, Олежка, иди, ты репортер туда, твоя задача познакомиться с тем-то теми, скажи, что ты от меня. Мне подошел, сказал, как бы, такие, о, наш мальчик. И попутно взял там пару интервью, покушал вкусно. Нет, обещали репортеру до места. Ну ладно, я так понимаю, мне реально надо уже поумерить пыл, блядь. Я не хочу, блядь, повторять судьбу этих афганцев, начинать войну какую-то с дагестанцами, блядь, с какими-то, нахуй. Ну в пизду, блядь. Ну 10 еўра сапраўды таго не вартыя. Серьезно, да. Зато накормили меня там был стол. Ну слушай, обычно с такого самого начала, знаешь, говорят, типа, блядь, какие-то там, ну, типа, дагестанцы есть, блядь, ну.
Там были дагестанцы, чеченцы, буряты, ичкерийцы, Ну, ты ингерманландцы. мультикультурный, да? Мгм. Я не мультикультурный, я сторонник развала Российской Федерации на 31 государство. Ну, то есть тебя на 31 человека. Нормально. Там, нет, там данный съезд еще олицетворяет как бы правительство, но я как бы сейчас как бы знаю людей, которые как бы хотят как бы его расколоть. Ну, я бы говорю, у меня как бы связи, не сказал бы, что с теми людьми, кто отрицает существование России, те, кто за развал. То есть образование на территории ее там государства, и как бы, вот, например, я знаю людей, которые хотят создать альтернативу данному объединению, потому что они не признают существование России. Потому что они бывшие граждане. Так как бы я оттуда пришел как репортер, как бы я как бы КР Плюс, радио, Свободный Смоленск, свой блог. Блога, наверное, особо ничего не снимал. Вот блог Каталини, наверное, хз. Хотя нет, до тех пор, что снял. Бывает, да. Отцом. Так что так. Бывает, действительно. Ладно, я напевно вас на сёння пакіну, бо мяне шарубіць. Да, пойду наверное, спать. реально надо закругляться, я что-то спать хочу. Давайте тогда так, А. все будем разыходиться. Да, давайте, что там чатик, блядь, хуеть. Вот про Миша Орешникова знаю, спрашивает. Олег, ты знаком с ним? Затрудняюсь. Блядь. Жаль. Поищи его, типа он за свободную Чувашу. Хорошо. Слушай, Маргинес, ты говорил, что есть какая-то площадка для донатов. Это вроде Буст, ты говоришь, да? Не Бустик, это Patreon. Бустик это российская пляцоўка, калі што. Patreon, да? Хорошо. Ну, Patreon гэта для подпісак, для донатаў ёсць і іншыя. Ну, Streamlabs той же. Streamlabs, Donation Alerts, тэлеграмаўскі гэты трыбун. Але Donation Alert, калі ты, кажам так, займаешься не чымсьці занадта экстрэміскім для расійскага ўрада, Ну, нет, там можна займацца экстрэміскім, але нельга літаральна збіраць грошы праз Donation Alerts на Украіну, там, на вайсковыя усялякія справы. А так-то быць экстрэмістам і карыстацца Donation Alerts'ам можна. Гэта спакойна адбываецца. Вось. Ну што ж, у кагосьці яшчэ пытанні засталіся, якія ці пажаданні, блядь, каментары да сённяшняй канфы. Казаць, совет да любовь. Згодны. Спасибо. Несерьезно, ребят, несерьезно. Ну, это ты покуль что так К сожалению, я не хочу, чтобы... Все раскололи. Все раскололи какие-то дагестанцы, чеченцы, блядь. И оно всегда так. Постоянно. Вроде что-то налаживается и сразу же, блядь. Я признаю любые гендеры. Блядь, дагестанцы переезжают, нахуй. Я натурал. Мне интересны женщины. Там, ну, может, не всегда натурально, может, Не заўсёды натуральныя жанчыны, ніхера себе. Можно и вишку. Ладно, поху, блядь, нахуй я пошел про это пытать, зараз лекция будет на гадзіну яшчэ. Не, давайте, все, усім дзякую, што прыйшлі. Дякую, что запросил, товарищ. Так, усім добраноч. Ну все, доброй ночи. И удали стрим в пизду, если не тяжко, блядь. Не, слышь, блядь, не тяжко. Георгий, подписывайтесь на Смолжа. Я вас чакаю на своем каналчику. Окей, ты мне кинь в личку ссылку, хз. Короче, ладно, да, давайте. Всем пока. Спасибо, все, что вы пригласили, очень приятно было сидеть. Давайте. Давай. Ой-ой-ой. Не, я выдалять нихуя не буду. Я что, ебанутый? Я стримы не выдаляю. Так. Я гляджу онлайну хуй да нихуя, хотя вось зараз нешта падрасло 9-8 чалавек. У прынцыпе, я яшчэ ў стане глядзець відосы і каментаваць іх. Але калі вам упадлу і калі онлайну не будзе, то нахуй трэба.
Таму дайце мне знаць, чаго вы хочаце. Ужо ідзем на бакавую ці яшчэ хуярым. Можна яшчэ кавы бахнуць. Пагналі відосы. О, гэта я разумею. Запал. Але спачатку трэба замовіць відосы, таму што я не хачу глядзець па першай. Я хачу глядзець толькі па другой. У цябе, дарэчы, там ёсць грошы на рахунку. Так, напишу на канале. Вяртаемся да прагляду відэа. Блять. Фанатская творчесть. Так, это мы постим. Только трэба дадаць «Осуджаю нацизм». И фашизм. Так, что тут яшчэ кидали? Конфа пасля доната на скаўца. Охуенно. Так. Я спать. Не, ну я гляджу, што онлайн 11 чалавек, то бок людзі ў прынцыпе гатовыя. Ідэй няма што паглядзець, можаш на банку якую закінуць, калі хочаш. Не, я па сваім жаданні не хачу нікуды нічога закідваць. Хачу трымаць руку на пульсе аўдыторыі. Усім, хто ідзе спаць, дабранач. Мы, я не ведаю, можам яшчэ глянуць... Можам яшчэ глянуць з першай чаргі чагосьці. Калі ўжо на тое пайшло. Дзе гэта у нас? Так, гэта мы паглядзелі. І першая чарга. Так... Б'емся на фронте. Так, зараз будзем глядзець, але мне трэба штосьці сабе заварыць такога кафеінавага. Пачакайце, пакуль пасядзіце. Або заданатьце на штосьці па другой. Калі не заданаціце, будзем зараз глядзець відэа з каналу серыі Код Нью пад назвай «Калі і як вызвалім Беларусь. Размова з Дзянісам Урбановічам». Вось. Давайте, зараз буду.
Так, ну што ж, дзіцячая частка нашага стрыму падышла да свайго завяршэння, і цяпер адбывацца будзе праграма для дарослых. Начны стрым аб'яўляецца адкрытым. Так. Давайте паглядзім, што тут па данатах, ці было нешта. Тут нічога. Тут нічога. Телега. У телезе таксама нічога. Так, значыць, мы глядзім відэа з першай чаргі. Спадзяюся, не ўсе яшчэ разбегліся па сваіх ложках. І мяне хаця б адзін глядач будзе манітараваць. Вось 6 глядачоў на стрыме. Гэта прымальна. З гэтым можна працаваць. Гэта ўсе дарослыя людзі, якія могуць сабе дазволіць не спаць начамі пасля калыханкі ад дзеда да зайна. Так. Відэа. Вось. Давайте глядзім відос. Бьемся на фронте, будем так сказать, в силу твоих. Как раз про фронт говоришь. Что, как там на фронте? Орки проснулись после зимней спячки? Ну, як сказать, наколькі мне вядома, ну, вось, по обстановце зараз, ну, я не могу сказать докладно уже там. Не точно, просто в общем. Вось, агульна адзінае, что у них як та тактика мясовая засталась, она так и засталась. То бишь, украинцы практично трымаюцца на тым, что у них ёсць дроны, ёсць FPV-хи, потому что зараз ідзе война дроновая большую частку. Вось, и практично все штурмы мы так называем, выбачаюсь, конечно, за мат. Вось, уничтожаются дронами. Редко калі... Бля, я абяцаў, дарэчы, пачытаць каментары пад роликам про Украіну і Польшу. Але я ў рот ебаў, блядь, гэта рабіць. Мне здаецца, я ўжо ўсё сказаў і на ўсе прэтэнзіі адказаў таксама. Каму цікава паслухаць яшчэ пра Украіну, ці каб я нейкія каментары чытаў, то просто наданатьце на гэта. Физично, будем так казать, там некая группа, ну, если, конечно, не штурмуются позиции. А так, да, активизовались, потому что весна, я так разумею, яны чекают, калі спадзе павадки розныя, калі просохне земля, и уже з'явится зеленка, не выключно, что может быть некий наступ с боку россиянов, як там выказаться правильно. Вось, потому что самые такие горячие моменты, это, конечно, Запоріжжя, но самый больше таких, это Константиновка зараз, это Донеччина, и Покровск. Ну, Донбас, як заўсёды гарачы, вось. Я как разумею, Русня вось хоча полностью захапіць Донецкую область, там ім засталося Дружківка, Краматорск, Славянск, і я думаю, ну, маё меркаванне і там меркаванне некаторых камандзіраў, што яшчэ наперадзе вось это кровавае пабоішча менавіта за гэтыя пункты, як Дружківка, як Краматорск і Славянск у нас яшчэ наперадзе. Ну, спадзяюся, можа, я таксама паўдзельнічаю, если, ну, будем там, калі доживем до этих моментов. Ну, а так, як бы, украинский народ моцно трымаецца, невзираючы на тое, что летят ракеты, бьют по всем городам, вось, по жилым домам. Это такі москальский психологичный тыск. Давайте мы там трохи цивильных помонструем, и запускаюсь ракеты. И, ну, я думаю, ты в новинах читаешь, бачишь. Ну, и, так, конечно, бачим, слава ЗСУ, вось, слава ЗСУ, там. Да рэчы, калі сапраўды няма ідэяў, што паглядзець, можете закидывать свае грошы з рахункаў на банк відосаў, якія я паглядзеў бы сам. І тады я сапраўды буду мець магчымасць абіраць гэтыя відэа. Что ніяк украінцаў, ну, тоже трэба разумець, ресурс невялікі в адрозненне ад маскалей. Вось, і трымацца да сих
пор так упэўнена, надзейна, ну не кожны можа. Ёсць чаму павучыцца ва ўкраінцаў, даже тым жа натаўцам, амерыкосам, тым жа англічанам, ім ёсць чым павучыцца ўкраінцаў. Я калі не памыляюсь, ужо раней калісьці вопыт перанімалі ў них, а зараз яны ўжо перанімаюць у украінцаў. Ну так, тому что у вас там самая сучасная вайна, адбываецца тэхналогіі, і ну ты можа чуў пра тое, што былі вучэнні нейкія, да, у Эстоніі там, і украінская армія, ну тыя вось прадстаўнікі, якія там былі, яны перамаглі натаўскіх вось гэтых усіх там. Так. Вот. Я табе хочу сказаць, што беларусы вось у беларускім дабравольчым корпусе ў складзе 3-го армейскага корпуса, это тройка, 3-й штурмавы бат, вось ёсць група беларусаў, якія вельмі прафесійна працуюць. Ну я себе не буду называць там прафесійна, ось, но я хочу сказаць таксама на вялікім узроўні, ось, бо хадзіць на штурмы, выконваць задачы, як раней задачы спецыяльнага прызначення, вось это не кожны пацягне, таму як бы у нас, дзякуй Богу, ёсць беларусы, якія могуць выконваць такія цяжкія задачы. Что у тебя с рукой? Прошу зауважить, не носят орден, они не кавалеры 3 орденов за мужество, как некоторые сейчас сидят там. Я думаю, ты зразумел про кого. А что у тебя с рукой? Как так сказать? Трохи поранился. Трохи поранился. Глядзи, каб Ну, мы ж на войне, хоть да, что-нибудь пальчик засталося. А то, коли пойдем у Беларусь, от тебя ничего не застанется уже. Да, немножко пальчика. Дык я менавіта пра банк відэа, якія ты сам хочаш паглядзець. Ну так, магу туды закінуць тады. Колькі у цябе тут ляжыць? Ой, чамусьці памылка наступіла. Чым праблема? Бля, тут у Патрыка нейкая хуйня, трэба будзе разабрацца, потым палічыць. Тут у цябе 14.01. Я гэта магу перакінуць у банк відэа, якія я бы паглядзеў. Так. Окей. То бок можна пайсці, глянуць, якія відосікі ў мяне ёсць на прагляд пазней. Так. Штосьці цікавае паставіць. Так. Трэба абраць нешта такое даўгое, каб не лічыць доўга сядзець. Гэта я паглядзеў ужо. Гэта таксама. Трэба будзе пачысціць гэты плейліст. Блять, усе самыя смешныя відэа, якія можна было паставіць, я ўжо паглядзеў.
Тут усялякая хуйня засталася. Так, што калі ад старэйшых пачаць? Так, ось, напрыклад. Во. Блин, у мяне тут ёсць фільм Дэвіда Лінча, але я баюся, што мне за яго прыляціць потым. О, вось, а гэта, дарэчы, гэта вось ахуенна будзе. Просто пааўціраваць зараз. Відос, які я бы паглядзеў, так, і сапраўды я б яго хацеў паглядзець. Гэта самы стары відос, які ў мяне ёсць у чарзе, глядзець пазней. Так, колькі гэта ў нас, калі по другой зараз паставіць? Відос сам ідзе гадзіна 21 хвіліна. Гэта прыкладна 6 плюс 2 плюс 0,1. Так, і на 2. 16,2. Ну, на поўны відос не хопіць. Але на частку яго так. То бок хопіць толькі на 14,01. На колькі гэта хопіць? 14,01 разделить на 2. Карацей, гадзіна 10 хвілінаў. І... Карацей, гадзіна... Похуй, гадзіна 10 хвілін. Скажем так. Спасылка. Занесли до гадзіны 10 хвілін. І гэта у нас 13:01. Ось так. Ось так. Здаецца, не памыліўся. Гэта 70 хвілінаў. Сапраўды гадзіна 10 хвілінаў. Вось, а відос гэта у нас. Што за відос? Гэта Віцебск, Беларус, драйвінг тур з каналу Відеомэп. Відос, які проста ляжаў у мяне вельмі доўгі час. У плейлісце глядзець пазней, і рукі ніяк не даходзілі. Зараз, карацей, будзе ностальгічны фрагмент стрыму. Будзем глядзець на Віцебск. Вось. Пагнали. Ты за Трампа или Камалу? Я за аниме. Так. Не познаю. Пакуль что не познаю. 20-й год, пачатак. Гэта нібыта там будзе зараз вуліца будаўнікоў. Ці не? Ну, гэта не тое, каб адзін з раёнаў, у якіх я часта бываў.
Хаця вось гэтыя вокны пад'ездаў мне падаюцца знаёмымі. Магчыма, гэта нейкі медцэнтр ці нешта такое. А ў Вітебську збереглось щось зі старого, крім тієї барочної церкви на пагорбі. Так. Ну там ёсць невялічкі, але ўсё ж такі стары горад. Магчыма, мы яго сёння на відэа пабачым. Там цікава, ёсць ратуша, захавалася яна. Яе, канешне, там трошкі знекшталцілі, то бок там дабудавалі 3-й паверх, якога не было ў праекце. Але нават з гэтым 3-м паверхам яна выглядае досыць цікава. Царквушкі усялякія там. Ну, я не ведаю, мабыць, мы сёння да гэтага дабяромся, якія тут будуць раёны. Ну, па ідэі, я так гляджу, тут ёсць фрагменты, прынамсі, старога гораду. Вось і паглядзім. Мой Вітебск, вось беларускі надпіс. Ага, я, здаецца, разумею, дзе гэта. Гэта сапраўды недзе на медцэнтры. І налево павярнуць, там будзе вуліца будаўнікоў. А тут, наколькі я памятаю, парк тысячагоддзя. Толькі не памятаю ўжо чаго. Вітебска, здаецца, парк тысячагоддзя. Я выбачаюся, калі хтосьці хацеў глядзець Урбановіча у шэрага кота, але мне падалося проста, што я проста не быў бы ў стане каментаваць неяк цікава. А вось гэты відосік паглядзець так перад сном самае то. То бок тут напружвацца асабліва не трэба. Так, гэта той самы парк. Там вось гэты спартыўны цэнтр нейкі, там, я не памятаю, як ён называўся, лакаматыў ці неяк так знаходзіцца. Там звычайна ўсе каталіся на каньках. Ну гэта восеньскі Вітебск. На мой погляд, дарэчы, Вітебск восенню выглядае досыць романтычна. Хаця гэта такая, хутчэй, позняя восень, ужо няма лісця жоўтага на дрэвах. Амаль што. Вітебск — это Московская область, мама твоя Московская область. А дакладна яе спальны пакой. Ось справа там завод тэлевізараў «Віцязь». Наколькі я ведаю, ўжо непрацоўны. Тыпу там некаторыя цэхі нібыта працуюць, але агулам завод нефункцыянальны. Проста стаіць. Ось, я не памятаю, што гэта за вуліца, па якой мы зараз з вамі едзем, але тая, што папярок яе, гэта вуліца будаўнікоў зараз. Цікава, ён паедзе па будаўнікоў ці выедзе спачатку на Маскоўскі праспект? Походу на Московский проспект. Тут ёсць сталоўка Вітебскага дзяржаўнага універсітэту. Зараз яна будзе. А потым і сам дзяржаўны Вітебскі універсітэт злева. І Московскі праспект у Вітебску гэта тыпу галоўная вуліца. Ну, адна з, прынамсі. Можна сказаць, што другая галоўная вуліца гэта вуліца Леніна. Самым участковай вуліца Кірова, там Фрунзе. Але маскоўскія, ну для мяне прынамсі ў маім жыцці гэтая вуліца была цэнтральнай, бо
большасць маіх транспартных нейкіх шляхоў пролягала менавіта праз яго. Тут гэта яшчэ тыя часы, калі, хаця яны нібыта і зараз там стаяць гэтыя кіоскі, ларкі так званыя, але яны не працуюць. Хаця раней вось там злева ў тым ларку, здаецца, можна было купіць шаву. Але гэта, мабыць, наадварот пазней там адкрылася шава, таму што год тут 20-й, а я у Віцебску апошні раз быў 22-м годзе. Не памятаю назву гэтай вуліцы. У прынцыпе, у мяне заўсёды было складана з назвамі вуліц, таму што яны ўсе называліся нейкімі імёнамі камуністычных підарасаў. Мяне гэта не прываблівала асабліва, каб іх запамінаць. Прасцей запомніць якія-небудзь, не ведаю, смаленскія вуліцы, маскоўскія праспекты, вуліцы Леніна, там, ну такое самае базавае. Вось там кніжная крама, называецца, па-мойму, Равеснік, вось тут. Я там шмат кніжак купляў свайго часу. І яно яшчэ знаходзіцца побач з Віцебскім дзяржаўным універсітэтам. І часта я пакуль там чакаў якіх-небудзь заняткаў в універсітэце, пакуль да алімпіядаў рыхтаваўся, хадзіў у кніжную краму, нават калі нічога не купляў, то просто газеў. Цікава было кніжкі патрымаць у руках. Вось он, Витебский государственный университет имени Петра Машерова. Тут зараз пабудавалі нейкія там лаўкі, дзіцячыя пляцоўкі справа. Але ў 20-м такога не было яшчэ. І калі я там жыў, таксама не было. Злева банк, по-моему. Мэбля справа, тут яшчэ бібліятэка ёсць. Еўраопт. Гэта такая крама наша беларуская. Вельмі трывалая і належачая там да нейкіх нібыта алігархаў беларускіх. Ну, калі іх можна так назваць. То есть фактычна мы едем зараз по галоўнай вуліцы Віцебску. Віцебска. Я не ведаю, як правильно скланяць гэтую назву. А тут школа справа. По-моему, мы ў гэтай школе як алімпіяднікі кушалі. Калі у нас была алімпіяда абласная там у дзяржаўным універсітэце, нас вадзілі потым у сталоўку кушаць у школу за бясплатна. Ну вось расфарбаваныя такія домікі навокал, хаця у маім дзяцінстве яшчэ не было гэтых узораў, просто былі звычайныя шэрыя будынкі. Шэрыя, белыя. Ну тут, вядома, з архітэктурнага пункту гледжання нічога цікавага не будзе канкрэтна на гэтай вуліцы. Хіба што, ну просто паглядзець на тое, як саўковыя хрушчоўкі былі больш-менш неяк упрыгожаныя за часоў незалежнасці. Але гэта толькі на галоўнай вуліцы, як вы бачылі, на вуліцы, там, на медцэнтры, калі мы праязджалі, это былі хрушчы, ну, літаральна вось з фотак, блядь, Віцебску 80-х.
там нічога не змянілася, акрамя таго, што ў некаторых кватэрах трохі навейшыя вокны ўставілі. Вось, тут знаходзіцца плошча, зараз справа, якая раней уяўляла сабой парк, а ў 2000-х парк зруйнавалі і просто паклалі, блядь, гэтую брусчатку ебаную. А гэта так званыя 3 штыкі. Помнік там воінам, блядь, нейкім вызваліцелям, тыпу, павінен сімвалізаваць штыкі на вінтоўках. Але у народзе яго называюць просто 3 штыкі. Досі не можу звикнути до всіх цих вулиць Кірова. Добре, що у нас це все давно перейменували на вулицю Героїв Волинської Рісні і так далі. Осуджаю. Добре розфарбували фасади, до речі, набагато гарніше, ніж дефолтні сірі хрущі. Ну так, тому коли варіанту немає іншого, акрамя як, ну яны так і так ці іначай будуць стаяць, правільна? То бок жыльцоў немагчыма ўсіх бабак срак просто выразаць па украінскай методзе і паслаць іх, блядь, іхніх дзяцей там унукаў нахуй і просто знесці будынкі і пабудаваць нармальнае нешта. Гэта не варыянт. І калі гэта не варыянт, то прыходзіцца у абмежаваным фармаце прынамсі ўпрыгожыць. І, ну, нібыта гэта нават атрымалася. Прынамсі на галоўных вуліцах Віцебска. Тут пачынаецца такая тыпу сталінская архітэктура. Нам, на жаль, не паказалі злева вось гэтую плошчу, самую плошчу Перамогі, гэта ўсё называецца, гэты раён, у прынцыпе. Хаця сама плошча здаецца справа, але часта ёй называюць таксама і вось гэтую плошчу каля 3 штыкоў. Там таксама помнікі воінам-вызваліцелям усялякія і фонтаны. І пушкі там яшчэ стаяць бліжэй там Дзвіны заходняй, там пушкі стаяць яшчэ, по-мойму, з вайны 812 года, калі мне не здражвае памяць, ці мабыць, з першай сусветнай. Гэта вуліца Леніна. Тут ужо злева бачна такую сталінскую архітэктуру хутчэй. Справа ўсё яшчэ хрушч. Тут бібліятэка імя Леніна знаходзіцца, галоўная бібліятэка Віцебска. Злева. Справа не памятаю, як гэты сабор называецца. Адзін з нешматлікіх, якія засталіся пасля бальшавіцкіх рэформаў, карацей, архітэктурных. Вось тут казіношкі усялякія злева, але тут ужо бачна больш-менш старую забудову Віцебска. Яна тут пачынаецца фактычна. Справа тут банк нейкі. Злева, ну, усялякія завядзенні. Справа нейкая хуйня, не ведаю, што гэта. Там вось налева, калі павярнуць, гэта будзе вуліца Шагала. І там раней сцены былі ўпрыгожаныя цытатамі Шагала і абстрактным усялякім мастацтвам, вось гэтым супрэматычным. Усялякія там кругі, квадраты. І там, здаецца, знаходзіцца нейкая мастацкая акадэмія. Банк. Вось тут злева знаходзіцца гандлёвы цэнтр Піраміда. Хаця ён, по-мойму, называецца Марка, але у народзе ўсе называюць гэта пірамідай. Справа тут амфітэатр. Але мы яго не бачым. Таму што у нас, блядь, туннельнае бачанне, на жаль, абмежаванае. Славянскі базар. Ось, ну гэта сталінская зноў тут архітэктура. Вось там наперадзе злева фактычна такі лапік
ну, адносна вялікі старога гораду. Тут злева вы бачыце мастацкі музей. Там стаяць бюсты Маркса і Леніна на ўваходзе. О, паглядзіце, маршрутка Віцебск, Вільнюс, Каўнас, Клайпеда, Шаўляй. Вось тыя самыя шаўляйскія монахі, яны вандруюць выключна віцебскімі маршруткамі. Было б добра паглядзець які-небудзь відосік, не праезд на машыне, а менавіта пешаходную прагулку, пешаходны шпацыр па Віцебску. Разглядзець усялякія вузкія старыя вулачкі, таму што ёсць падазрэнне, што гэтая машына яна ў стары горад не паедзе, і мы яго не ўбачым. Так, тут справа парк Фрунзе, там рэшка Віцьба працякае. Вось гэта хутчэй за ўсё храм, гэта храм Успенскі сабор, той, пра які ты ўзгадваў, што на ўзгорку знаходзіцца. Гэта царква Ўваскрасення, па-мойму, яна называецца, і там далей за ёй ратуша Віцебская. Калі Лукашенко прайграў выбары Ціханаўскай, я рыдаў як сука. Прывітанне, Патрык. Глядзім Віцебск. Прычым па маім уласным жаданні, таму што Аляксандра вырашыла ўсе свае грошы з рахунку перакінуць на фонд відэа, які я паглядзеў бы сам. І вось я абраў глядзець гэты відос з Віцебскам. Ён не цалкам замоўлены, ён па другой у нас. Тут яшчэ ёсць 10 хвілінаў. Можаш, калі хочаш, таксама перакінуць са свайго рахунку. Вось ратуша, можна яе зблізу разгледзець. Гэты трэці паверх, ён не быў запланаваны, а арыгінальная ратуша была двухпавярховая. Справа ўсё яшчэ парк Фрунзе. Тут сквер Маяковскага, ён досыць прыгожы. І там ёсць мастацкая, па-мойму, школа ці акадэмія, на якой дохуя усялякіх шыльдаў, прадстаўнікоў Віцебскай мастацкай школы габрэйскай. Там Юдель Пен, па-мойму, Марк Шагал і іншыя там розныя. Я проста больш не ведаю, акрамя Пена і Шагала. Таму як бы ось. Ратуша схожа на Могілёвскую. Ну, трохі так, хаця мне Віцебская больш імпануе. Тут зноў пачынаецца фактычна такая, ну, псеўдагістарычная забудова. Ну, тут яшчэ, мабыць, яна трохі гістарычная, але вось тут канкрэтна, пасля гэтага павароту пачынаецца зноў сталінская, якая нібыта імкнецца яе імітаваць, але тут адразу бачна і па павярхоўнасці, і па элементах архітэктуры, якая робіцца такой плоская сталінская архітэктура. Ясна адразу, што гэта, блядь, ёбаны савок. Вось і злева, і справа зараз. Хаця ў дварах там досыць цікавая атмасфера, вымушаны сказаць. Мне там падабалася шпацырыць. Зараз мы едем фактычна да плошчы Свабоды, дзе знаходзіцца помнік Леніну, блядь, самы вялікі ў Віцебску, і філармонія. Вось гэта нашыя вароты Віцебску, карацей, можна так сказаць. Хаця не, хутчэй гэта пра вуліцу Кірова будзе, каля вакзалу. Ёсць правіла такое негалоснае, што любая вуліца Кірова павінна знаходзіцца пры вакзале менавіта. Што ў Віцебску гэта вуліца Кірова, што ў Менску вуліца Кірова, тая, што там, дзе знаходзяцца вось гэтыя вароты Менску. Дарэчы, калі хтосьці хоча, можаце таксама і на Менск закінуць таку на які-небудзь відос, дзе Менск будуць паказваць, там таксама мне ёсць пра што папіздзець. Я там 3 гады жыў. Справа вось там бачыце, дзе калюмны, гэта філармонія.
Помнік Леніна, вось бачна Леніна помнік, вось ён менавіта. Там кожная 7, здаецца, лістапада праводзіцца камуністычны мітынг. Людзі прыходзяць, кладуць кветкі, ружы чырвоныя. Вось філармонія, надпіс, дарэчы, па-беларуску. А злева там парк, не памятаю, ён нейкі саўковы, там музей знаходзіцца, здаецца, вялікай айчыннай. І ён нібыта так і называецца, тыпу парк вялікай айчыннай вайны, ці парк музей вялікай айчыннай, не памятаю. Але там яшчэ знаходзіцца і помнік Караткевіча. Ну, бюст такі, з цытатай. Вось. Так, наколькі я разумею, зараз... А, не, ён будзе разварочвацца. О, ніхуя сабе. Ой, ніхуя сабе. Гэта вельмі добра, таму што... Ой, вельмі добра. Таму што вось зараз бачна гэты парк злева. Тут кінотэатр, справа быў кінотэатр «Мір». Ён, дарэчы, не памятаю, ці працуе яшчэ. Справа тут гэта нейкія складскія памяшканні, а гэта чырвоны цагляны будынак, гэта даходны дом. Гэта дом, ну там яшчэ адзін будзе побач, дамы, якія ў часы расійскай імперыі здаваліся ў арэнду. Вось гэта былі такія дамы, дзе проста, ну і гэта можна сказаць, на паўгатэлі, на паўматэлі, то бок гэта месцы, у якія проста людзі заязджалі, калі, ну, транзітам праязджалі горад, арендавалі на некалькі дзён. А магчыма, хтосьці сабе і на сталым, як гэта сказаць, на сталой, карацей, аснове арендаваў і там жыў. Але цяпер там проста звычайныя жылыя дамы. Дарэчы, жылыя кватэры. Я, дарэчы, чытаў калісьці артыкул пра гэты дом, пра тое, як там выглядаюць унутраныя жытловыя умовы. І хачу вам сказаць, што гэта не толькі звонку выглядае як 19 стагоддзя, унутры тое ж самае. Там жыць немагчыма, можна сказаць. Вось тут знаходзіцца, па-мойму, духоўная нейкая семінарыя, калі я не памыляюся. І гэта нібыта галоўны будынак Віцебскага дзяржаўнага універсітэта афіцыйна. А злева тут можна пабачыць вось гэты бюст Караткевіча вось там. Вось мы зараз туды і павернем. Вось гэта Караткевіч справа. Я просто заглядаўся на людзей і думаў, мабыць, кагосьці пазнаю, але якасць відэа... Бля, тут можна вышэй якасць паставіць, мабыць. Мабыць, кампутер вытрымае. Мы будзем на 1440 глядзець. Гэта вуліца Суворова. Так, у Віцебску ёсць, блядь, вуліца Суворова. І яна праходзіць праз увесь стары горад. Але тут, вось канкрэтна тут, не бачна гістарычнай забудовы. Ну там такая пешаходная менавіта вуліца. Прыемная. Вечарком там прыемна прашпацыроўвацца. Там, калі далей прайсці па той вуліцы, проста можна натыкнуцца на ботанічны сад ад Віцебскага дзяржаўнага з сваёй аранжарэяй, з экзатычнымі усялякімі раслінамі. Я там упершыню пабачыў, як выглядаюць зерні кавы свежыя. OZ-кнігі. Тут я неаднаразова таксама закупаўся кніжачкамі, такімі больш папсовымі.
гэта я ўжо ўсё каментаваў, у прынцыпе. І нічога такого. Крамы, віцебскія прадукты. Аптекі, усялякія аптеках духуя просто на кожным кроку. Там нейкая канцэртная заля такая. Там мост ёсць, і гэта нібыта нейкая канцэртная заля, але я ніколі там унутры не быў. Звонку выглядае досыць бруталістычна. Але там амаль што не бачна за дрэвамі. Вось зноў ж такі сквер Маяковскага. Маршруткі, я не ведаю, як гэта ва ўкраіне працуе, але маршруткі ў Віцебску былі галоўным сродкам транспарту, таму што аўтобусы амаль не хадзілі, і людзі радзілі сабе самі вось з гэтымі маршрутнымі таксі. Гэта вось такія машынкі, якія выконваюць ролю мікрааўтобусаў проста. Ты заходзіш туды, плоціш трошкі больш, чым у звычайным транспарце, тыпу у аўтобусе ці там трамваі, тралейбусе. І хутчэй можаш кудысьці даехаць, таму што маршруткі яны ходзяць часта. Чаго я не бачыў, напрыклад, у Менску асабліва, і тым больш у Польшчы, дзе маршруткі выконваюць хутчэй ролю такіх міжгарадскіх перавозкаў. Там бачна на ўзгорку злева гэта будынак Віцебск облисполкому, так, ён называецца Віцебск облисполком па-савецку, з такой вежай цікавай, з гадзіннікам, нават, па-мойму, не з адным. А справа гэта вось той самы мастацкі музей, пра які я казаў. Бачна нейкія выставы. Там таксама шыльда, але не памятаю, што за шыльда на ім тут справа. Злева дакладней ад уваходу. Бля, ну, канешне, прыдалося б выразаць гэтыя моманты стаяння ў корках. Там вось за мастацкім музеем яшчэ знаходзіцца тэатр Лялька. Гэта беларускамоўны тэатр, у якім, ну, ён дзіцячы тэатр, у якім галоўныя героі, персанажы, гэта тыя самыя лялькі. То бок акторы проста засоўваюць свае рукі у дупу гэтых ігрушачных людзей і імі гуляюцца. Ну, вроде маршруткай як основны вид транспорту дефолтний варіант для постсовку. Хоча конкретно у мене вони більше схожі на автобуси, а не на такі класичні маршрутки. Не, у нас яны класичныя. Ось гэта зноў сталінская забудова, злева справа нейкая мадэрнісцкая хуйня. Гэта тут знаходзіцца цэнтральны, як ён называецца, універмаг, універмаг, вось напісана, універмаг, дарэчы, таксама па-беларуску. Вось перад намі знаходзіцца тэатр Якуба Коласа, адзін з тых тэатраў, якія, ну, у незалежнай Беларусі вядома, што ён па-беларуску ладзіў спектаклі, але гэта таксама быў адзін з нешматлікіх цалкам беларускамоўных тэатраў, выбачаюся, ўжо пачынаю загаворвацца, адзін з нешматлікіх беларускамоўных тэатраў у Савецкім Саюзе, вось пад канец яго існавання. І ў гэтым тэатры працаваў свайго часу ў 20-х гадах Францішак Аляхновіч, якога літаральна з гэтага тэатру выцягнулі ў Менскі, потым даслалі на Салоўкі у Сібір. Ну, я не ведаю, ці Салоўкі гэта Сібір, але вось на Салавкі, тое, што па-расейску называецца, туды яго даслалі
на прымусовыя працы, ён быў зэкам палітычным. Яму там наогул ледзь не пашчасціла не апынуцца расстраляным. Хаця ён у Беларусь прыехаў з Польшчы, дзе мог бы застацца, блядь, і ў вуз не дуць, калі б камуністаў беларускіх не падтрымліваў. Вось, але ён працаваў у гэтым тэатры Якуба Коласа некаторы час. І пра гэта ў яго ёсць згадкі ў ягонай вядомай кніжцы «У кіпцюрох ГПУ», дзе ён апісвае свой досвед савецкай турмы. Ну, гэта пабудова, вядома, таксама 50-х год сталінская. То бок тут асабліва архітэктурных нейкіх ізыскаў нават, ну, гэта ў прынцыпе сталінская архітэктура, пазбаўленая якіх-кольвіч архітэктурных ізыскаў, але ў гэтым выпадку гэтая архітэктура яшчэ ўся плоская, куцая, не як у Менску, дзе падобны будынак ёсць палац прафсаюзаў. Там і калёны пацікавей, і потым, калі туды падыходзіш бліжэй, калі паглядзіш наверх, то там будуць узоры цікавыя такія ўпрыгожання. Скульптура, такая лепніна, а тут усё плоскае. І надпіс зверху Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Якуба Коласа. Вось. Якуб Колас і Янка Купала гэта літаральна два галоўныя пісьменнікі, якія форсяць беларускай уладай, таму што яны былі саўкамі. А наперадзе вось мы фактычна ўжо знаходзімся на вуліцы Кірова. Тут будзе мост Кірова, тут злева гэта коледж сувязі. Вось гэта мост Кірова. Вежы вось гэтыя мне, дарэчы, падабаюцца, нягледзячы на тое, што гэта салковая хуйня ебаная, але выглядае, ну, досыць забаўна. Вось гэтыя слупы таксама з ліхтарамі. А, так, дарэчы, вось мы толькі што праехалі. Гэта зверху, гэта герб Віцебску. А яшчэ, я не памятаю, ці мы калі праязджалі там па вуліцы Леніна, ці было бачна пагоню. Не буду ўжо пераматваць назад. Пагоня — гэта герб Віцебскай вобласці. І ён там вісіць без праблем. Ну, прынамсі, раней вісеў. А хто не був совком з таких найвідоміших? Короткевич? Ну, Караткевич, ён просто не быў Караткевич таксама быў заўважаны. У Караткевіча хапае левацтва ў творах, але ён найменш хіба што з усіх празаікаў, як мінімум, а хутчэй цалкам магчыма, што ў прынцыпе сярод любых літаратурных дзеячоў Саўка БССР ён быў самым такім прабеларускім, менш саўковым. Ён пісаў там творы пра шляхту, гістарычную прозу. То галоўны твор Караткевіча — гэта «Каласы пад сярпом тваім», у якога усе галоўныя героі амаль што гэта шляхцюкі, якія рыхтуюцца да паўстання Каліноўскага, якое ў польскай гістарыяграфіі называецца студнёвым паўстаннем. Але кніжка гэтая недапісаная, на жаль, была. Але ў яго і так хапае шмат цікавай прозы. Сярод усёй савецкай прозы гэта найменш савецкая. У параўнанні з якім-небудзь Быкавым, напрыклад, ну гэта дакладна, які пісаў пра Великую Отечественную. Але хапала ў Караткевіча і хуйні па тыпу «Зямля пад белымі крыламі». Гэта такое гістарычнае эсэ, у якім ён, ну, ў прынцыпе, досыць нармальна апісвае гісторыю Беларусі, але там робіць антыпольскі ўхіл, наколькі я памятаю, праруснявы ўхіл, і потым, блядь, распавядае аб тым, як ахуенна жывецца беларусам у БССР, што гэта вось рэалізацыя нашых памкненняў гістарычных да незалежнасці.
Ну, то бок гэта хуйня, якую я, напрыклад, сваім дзецям не даваў бы чытаць, а яно нібыта накіравана на тое, каб ну, менавіта на дзяцей, на дзіцячую аўдыторыю, якая толькі пачынае знаёміцца з гісторыяй сваёй краіны. Вось гэта вуліца Кірова, савецкая архітэктура, ну, гэта сталінская савецкая архітэктура. Але вуліца досыць прыемная сама па сабе. Тут уздоўж яе праходзіць скверык. Там букіністычная крама ёсць справа. Называецца... Як яна называецца? Асвета ці неяк так? Двары тут справа і злева таксама цікавыя і за вулачкі. Там сінагогу можна знайсці. У прынцыпе, тут па-за вось гэтай сталінскай архітэктурай там таксама ёсць трошкі гістарычнай забудовы. Так, мы не праехалі гэтую краму кніжную. Не, яна там недзе ў канцы павінна быць. Ну, там, мабуть, треба враховувати, що він вимушений був додавати такі моменти у свою творчість. Ну так, я, в принципі, виступаю за те, каб зладити велику ревізію білоруської літератури, каб компетентні люди зайнялися тим, каб вычитывать беларускую літературу на прадмет савецкай прапаганды, і каб літаральна былі зноскі. Каб творы выпускаліся не проста як голы тэкст, а каб у гэтым голым тэксце былі зноскі, там зорачка якая-небудзь і прыпіска знізу. Вось гэты канкрэтны фрагмент з'яўляўся элементам савецкай прапаганды. Вось гэты фрагмент абумоўлены тым, што пісьменнік дзейнічаў ва ўмовах савецкай цэнзуры і не мог апісаць тую ці іншую падзею іначай, бо яму б забаранілі друкавацца. І гэта трэба зрабіць і з Караткевічам, і з Якубам Коласам, і з Янкай Купалай, і з іншымі пісьменнікамі савецкага перыяду. Не ведаю, які там яшчэ з такіх найбольш вядомых. Ну, Алесь Гарун тут хутчэй не пасуе, таму што ён калі савецкая ўлада пачала ўсталёўвацца, наадварот зрабіўся досыць антысавецкім такім леваком, хаця леваком працягваў быць, і памёр там у 36-м. Дарэчы, ягоная магіла тут у Кракаве на ракавіцкіх могілках знаходзіцца. Ну, Васіль Быкаў у нас у школе, у школьнай праграме мы чытаем творы Васіля Быкава пра вялікую айчынную. Там, по-моему, мы чыталі «Жураўліны крык», і не памятаю, ці мы чыталі Сотнікава, яна ж ліквідацыя. Але я ў дарослым жыцці ўжо паслухаў аўдыёкніжку. Вось. Але антысавецкія творы Быкава пазнейшыя у школах не праходзяцца, вядома. Караткевіч проста не дажыў. Ён спіўся, блядь, ён быў алкаш. Ён не дажыў да незалежнасці Беларусі, памёр там у нейкім 80 нейкім годзе. А Быкаў дажыў і ў 90-х пачаў пісаць антысавецкую прозу. Там «Жоўты пясочак», моя любімая ягоная праца. Гэта «На чорных лядах» і іншыя творы, прысвечаныя слуцкаму паўстанню, па якіх потым нават фільм знялі, які так і называецца «На чорных лядах». Варта ўвагі, дарэчы, людзям, якія цікавяцца беларускім кінематографам незалежніцкім. Гэта вось у 90-е, здаецца, быў фільм зняты па матывах прозы Быкава. Там «Насарогі ідуць» і іншыя розныя прыклады ягонай позняй творчасці. Магнум опус Быкава фактычна позняга, гэта ягоныя мемуары. Ягоная «Доўгая дарога дадому», по-моему, так называецца кніжка велізарная. Ёсць аўдыёверсія на Ютубе ляжыць, дзе ён апісвае сваё жыццё фактычна. І улічваючы, што яго дзяцінства прыпала на
перыяд калектывізацыі, а потым ён прайшоў праз другую сусветную вайну і зрабіўся адным з самых вядомых пісьменнікаў у Савецкім Саюзе, то ягоная біяграфія досыць цікавае чытво сабой уяўляе. Асабліва фрагменты, дзе ён апісвае тое, як праходзілі баявыя дзеянні савецкай арміі ў другой сусветнай. Асабліва на пачатак вайны у 41-м. Ну, я маю на ўвазе пачатак таго, што у савецкай гістарыяграфіі прынята называць вялікай айчыннай вайной. Вось і Быкова таксама трэба, напрыклад, напісана там пра фашыстаў-захопнікаў, нямецкіх. Трэба пісаць, што называць нямецкіх нацыстаў фашыстамі прыдумалі спецыяльна, каб людзі не задумваліся на тым, што нацызм гэта скарачэнне ад нацыянал-сацыялізм. І што нацыянал-сацыялістычны рэжым Гітлера быў братнім рэжымам Савецкага Саюзу. І у Васіля Быкова таксама па савецкіх метадычках замест нацыстаў паўсюль фігуруюць фашысты. Гэта трэба рабіць зноску спецыяльна пад кожным такім момантам і адкрыта пісаць, што гэта з'яўлялася элементам савецкай прапаганды. Цікава, що лукашистська влада ґрунтує свою ідентичність в основному на совку, але чомусь повернула старі історичні герби з Дівою Марією та ангелами у Мінську, Ісусом у Вітебську, погоною у Могільльові. А я, до речі, не ведаю, у Саўку не было таких гербаў. Просто я не упэўнены, што лукашысцкая ўлада менавіта гэтыя гербы вярнула. Я нагадваю, што Лукашенко зрабіўся прэзідэнтам толькі ў 94-м годзе, а Беларусь стала незалежнай краінай, калі быў нададзены статус закону дэкларацыі аб незалежнасці, гэта 91 год, 25 жніўня. То бок 3 гады прайшло прыкладна незалежнай Беларусі без Лукашэнкі, і магчыма гэтыя гербы вярнулі ўжо ў той перыяд. У Совку герб з Дівою Марією, ну так, окей, з Дівою Марією і з Езусам там сапраўды хутчэй за ўсё не было. Але вось, як я і сказаў, там было 3 гады незалежнасці яшчэ да Лукашэнкі. Хаця я не шару, магчыма гэта і пры Лукашэнку зрабілі. Ну, можливо, й не Лукашенко, але те, що він їх лишив, мене дивує. Ну... Магчыма, ён не ведае пра іх існаванне. Не бачу. Мабыць, за машинамі не бачым гэтую крамку букіністычную со старымі кніжкамі. Вось перад намі чыгуначны вакзал. Таксама назва па-беларуску гэта бачна па літары А на пачатку. Цудоўнае месца насамрэч. Направа там аўтавакзал яшчэ знаходзіцца. А гэта вуліца касманаўтаў, па-мойму. Там нейкая канцэртная заля таксама. Там справа хуйня нейкая саўковая. І там чыгунка далей. Так, куды ён там далей паедзе? Ага. Окей. Окей, добра. Гэта будуць раёны, каля якіх я жыў у самым сваім дзяцінстве.
шо ты, Гузель, понравилось тебе, как дед пытался трахнуть Олежку? Это моих рук дело. Не, насамрэч, ты не слухаў деда, я уже сказал, что так принято просто на ўсходзе. Тут таксама такі скверык невялічкі, я не памятаю назву ягоную. Магчыма, таксама які-небудзь сквер касманаўтаў ці яшчэ якую хуйні. Совок. Тут нейкая там таксама памятная хуйня з саўкам. Ахаха, я не сказаў нічога смешнага, по-мойму. Вось зараз мы едзем на мост праз чыгунку, назву ягонай таксама не памятаю ўжо. А тут недзе побач знаходзілася кантора, у якой можна было пашпарт памяняць. Дед нихуя не понимает философии имхо, но троллит реально неплохо. Я сам нихуя не разумею у философии, тому я не могу споймать человека на ягоным няведанні. Хотя, наколькі я ведаю, дед дизайн не валодае адукацыяй у сферы філасофіі. І гэта як бы, здымае з яго некаторую адказнасць. Вось тут сабочак сталінскі такі. Тут справа знаходзіцца 17-я школа, я там вучыўся калісьці. Першыя 3 клясы, по-моему. Вось. Там наперад, калі ехаць, будзе парк, у якім калісьці адбываўся мітынг, прычым легальны цалкам мітынг Ціхановскай і яе каманды. Там былі вось гэта Вераніка Цыпкала, Марыя Калеснікава і Ціхановская. Яны прыязджалі са сваім турам тыпу па гарадах Беларусі. І я там таксама прысутнічаў. Так, він самостійно освічувався. Ну, слухай, гэта таксама заслуговуе на павагу. Вось, а гэта, дарэчы, гэта вось мой стадыён быў, першыя 3 клясы. Вось гэтая коробка, блядь, зялёная. Ну, тут такі напаўпрыватны, напаўсалковы сектор пачынаецца. Теж учився у 17-й школі, але в Харкові. То бок, таким же руснявим городі, як і Вітебськ. Її Іскандером уїбали. Сумно. Від тих пір боюся своїх бажань. То бок ти спеціально загадував жадання Діду Морозу, щоб він розхуярив твою школу, щоб він скинув бімбу со своїх санів. Вось гэта пиздец просто, як гэта ўсё выглядае, просто нібыта, блядь, турма нейкая ебаная. Дэпрэсіўнае відовішча. А тут яшчэ знаходзіцца, наколькі памятаю, пахавальнае бюро. Но я ніколи не любив школу так, хотів, щоб її не було. Розумію. Тут банк буде справа. І там далей... Ой, я, до речі, забув, що тут була крама така, Ніка. Я забув про існування, у принципі, такої крами, як Ніка. А там далей буде Полоцький ринок, на яким я так само провів значную частку дзяцінства свайго. Ось. Настоящие ценности из поколения в поколение. Не поедем. Там бачно костел Святой Барбары, по-моему. Калі я, блядь, я уже на стриме аднойчы обосрался, назваўшы яго костелом Святой Ганны, а гэта костел Барбары. Каталіцкі костел. Такі досыць цікавы з архітэктурнага пункту гледжання, з такой чырвонай цэглы. Так само. Але вось на Полоцкі рынок не поехали кудысьці у ебеня. А я не памятаю нават, что тут знаходзіцца.
Ну там далей, по-моему, прыватны сектор, просто звычайныя домікі. І таксама нейкія царквушкі. О, там бачна тэлевежу, якая стаіць у такім ляску на ўзгорку, які называецца Юр'ева горка. І мы там на санках каталіся у дзяцінстве. І не толькі ў дзяцінстве. У прынцыпе, там было цікава палазіць. Я не ведаю, ён будзе паварочваць кудысьці зноў у горад. Ну, нібыта так, нібыта ён вернецца, але не хутка яшчэ. Зараз будзем ехаць проста праз нейкую такую, праз нейкі прыгарад, такую напаўсельскую мясцовасць. Веста. Брамка таксама віцебская. Блін, а я не ведаў, што там таксама будавалі гэтыя новабудоўкі, блядь, ебаныя панелькі. Гэта, калі што, так выглядае новая забудова у Беларусі. Ну, асабліва ў Віцебску. Такія панелькі на новы манер, хаця фактычна гэта, ну, абсалютна ніяк не адрозніваецца ад хрушчу. Гэта проста, ну, трошкі навейшы хрушч, які з гадамі пачынае выглядаць як літаральна хрушч. Не ведаю, зноў ж такі, ці будуюць такое ва ўкраіне, але ў Польшчы дакладна не сустракаў нічога падобнага. Забудова новая ў Польшчы выглядае зусім іначай. Дарэчы, таксама можна было б якія-небудзь праездкі па Любляне, па Кракаве паглядзець. Мне гэта было б цікава, прынамсі. Так, ну я тут не могу нічога адкаментаваць, просто домікі. Незаможна, але вось у людзей нейкая гаспадарка ёсць. Нават выглядае не зусім журботна, неяк. Больш-менш прывабліва. Некаторыя такія драўляныя хаткі нават захаваліся. Хаця яны і пакасіліся ўсе. Такія вось віды можна пабачыць у Польшчы на Палесе якім-небудзь. Хаця нават там домікі будуць нашмат больш задбаныя. Просто бачна, што ў людзей грошай больш. Дарэчы, дарога, звярніце ўвагу на дарогу. Дарога у прыгарадзе Віцебску. Расіяне заўсёды, калі прыязджалі ў Беларусь, яны уражваліся ўзроўню нашых дарогаў, таму што калі ўязджаеш з Віцебску ў якую-небудзь Смаленскую вобласць, то там дарогі проста няма, блядь. У белорусов есть какой-то эпос типа Энеиды Котляревского. Я не вельмі шару за украинскую литературу, тому табе трэба мне будзе описать, что такое Энеида Котляревского. Выглядае як пиздец, калі глядзець з Польшчы. Калі глядзець з Польшчы, так, але калі глядзець з Падляшся, то з Падляшша, блядь, Падляшша. Калі глядзець з Падляшша, то в принципе не так уже и благо. Асабліва, калі паглядзець на дарогу.
Ну, палі бачна, што не задбаныя абсалютна, яны нікому тут не належаць, гэта ўсё дзяржаўная зямля, блядь, ёй карыстаюцца як попала, все обосрана, блядь, заліта вадою, лысая земля, блядь. Вось гэта адразу б'е па вачах. Таму што ў Польшчы праязджаеш палі, і ўсе яны проста на такія прамавугольнікі, прамакутнікі, як іх назваць правільна, па геаметрычнай номенклатуры. Там яны проста ўсе падзеленыя на такія кавалачкі зямлі, і яны ўсе да кагосьці належаць. А тут, блядь, коммунизм. «Энеида» — это фанфик на Одиссею с украинскими персонажами и колоритом. Считается первым масштабным произведением новой украинской литературы. Ну, не ведаю, у нас есть хуйня по типу «Тарас на Парнасе». Я просто не шару, зноў ж таки, нават за Одиссею. Там не могу сказать конкретно, ці якісьці твор у беларускай літаратуры яму адпавядае. Калі казаць пра першы маштабны твор беларускай літаратуры, то гэта будзе, ну калі з паэзіі, то напэўна або штосьці з паэзіі Богушевіча, хаця мне не вельмі падабаецца Богушевіч як паэт, або штосьці з Богдановича, магчыма, або вось гэты самы Тарас на Парнасе. Это такая камедыя на паганскія беларускія матывы, по-моему. Наколькі я памятаю, я уже даўным-даўно не чытаў Тарас на Парнасе. А Одиссея — гэта фільм новы. Так, «Энеида на выворот», Викентий Равінскі. О, вось, раяць у чаце. Людзі больш дасведчаныя ў свеце літаратуры, чым я. Песня про зубра, натуральна. Ну, калі настолькі старажытную літаратуру мы разглядаем, якая нават по-беларуску не была напісаная, то окей. Хаця ў гэтым сэнсе нават якая-нибудь паэзія Андрэя Рымшы і тое больш адпавядае таму, на што было патрабаванне ў чаце. З прозы, мне здаецца, галоўны твор сучаснай прозы, першы беларускі, гэта «Дзве душы» Гарэцкага. І ў прынцыпе проза Гарэцкага, яна геніяльная, без перабольшвання. Гэта найлепшы прыклад да савецкай і беларускай прозы, асабліва «Дзве душы», якая з'яўляецца, не ведаю, «Дзве душы», якія з'яўляюцца антысавецкім творам, у значнай ступені нагадваючым твор «Бес» Дастаеўскага, але пры гэтым значна бліжэй да сучаснасці, значна актуальней у сэнсе таго, што «Бесы» пісаліся яшчэ задоўга да так званой бальшавіцкай рэвалюцыі, а «Дзве душы» былі напісаныя літаральна там у гадах 10-х, по-моему, ці нават 20-х, калі бальшавіцкі рэжым ужо пачаў усталёўвацца, і Гарэцкі пабачыў, што такое, блядь, бальшавізм. І вось гэтыя «Дзве душы» зрабіліся рэакцыяй у тым ліку на яго. Але і не толькі. Гэта яшчэ і творы, у которым быў збудаваны найлепшы вобраз беларуса у гісторыі, у асобе Ігната Абдзіраловіча, по-моему, так галоўнага героя называлі. Максим Гарэцкі «Дзве душы». Ну так, это ягоная проза. Ну, з майго пункту гледжання галоўная кніжка, але яна таксама была там неяк недапісаная, блядь, пісалася кавалкамі. На пачатку твору бачна вельмі моцны ўплыў расійскай прозы, у прыватнасці Лермонтова.
а пазней ўжо бачна, што дапісвалася пад уплывам абсалютна іншых аўтараў, магчыма, якога-небудзь Купалы там ці Коласа. Ну, дарэчы, віцебскі трамвай бачыце злева. По-моему, блядь, Віцебск гэта адзіны горад у Беларусі, у якім захаваўся... А не, у Менску яшчэ трамвай ёсць. Але акрамя Менску і Віцебску, по-моему, нідзе няма. Хаця я не ўпэўнены, ці ў Віцебску, ці ў Менску застаўся наогул трамвай, мабыць, і там ужо хуйнулі. Але раней быў. У Віцебску, по-моему, да гэтай пары трамвай існуе як грамадскі транспорт. Тут, по-моему, нейкія піўзаводы ці нешта такое, блядь. Ну, нічога асабліва цікавага. Галоўны першы толковы беларускі паэт, сапраўды моцны на сусветным узроўні, за якога не сорамна. Гэта, на мой погляд, Максім Богданович, які, на жаль, памёр вельмі маладым чалавекам. Гэта аўтар аднаго з гімнаў Беларусі, Пагоня. Гэта аўтар гарадской першай прозы беларускай пра Вільню. Не прозы, блядь, паэзіі, выбачаюся, ўжо я стрымлю проста колькі. 9 гадзін ўжо блытаюцца думкі. А у вас опера є своя чи тэатр? Ну, нібыта так, у нас жа ёсць гэты... У нас жа ёсць тэатр вялікі у Менску. Опера і... Опера там таксама ў гэтым вялікім тэатры. Вось тая Маргарыта Леўчук, якая у 20-м годзе выступила супраць Лукашэнкі і потым з'ехала з Беларусі, яна ж там была ў оперы спявачкай. Ёсць, прынамсі, была, пакуль адтуль у 2020-м не павыганялі. Так, то бок, прынамсі была, і будынак застаўся. Але наколькі опера сапраўды існуе ў сучаснай Беларусі, пытанне адкрытае. Я нашел Татьяну Богданович. Татьяна Богданович, гэта ж, по-моему, кандыдатка нейкая ў выбарах 17-го году, ці я блытаю нешта. А, не, тая была Караткевич. Не, я не ебу, что за Татьяна Богданович, я казал про Максима Богдановича. Максим Богданович помер у 1916 году. Это поэт початку 20-го стагоддзя. Дарэчы, цікава, што шматлікія беларускія паэты пачыналі сваю творчасць менавіта з паэзіі паганскай. І у Богдановича гэта таксама вельмі моцна праяўляецца з ягонымі вершамі пра лісуноў, пра русалак усялякіх такіх паганскіх персанажаў у нашай беларускай міталогіі. Ну, я невялікі аматар Янкі Купалы, Якуба Коласа. По-моему, найлепшае, што напісаў Купалу ў сваім жыцці, гэта найлепшае і вось хіба што адзінае, у прынцыпе, што напісаў Купала добрага за сваё жыццё. Прычым гэта нават не паэзія, гэта п'еса. Як называлася п'еса гэта Янкі Купалы? Нешта вылецела зусім з галавы. Ой, блядь. Як называлася гэтая п'еса купалаўская? На языку верціцца не магу згадаць. Бля, реально вылетело просто с головы. Тутэйшае, так, тутэйшае. Адзінае, што добрага напісаў Купала за сваё жыццё. Так.
А ў мінску дагэтуль трамваі ёсць, трэба ж неяк зялёны луг з цывілізацыяй звязваць. Так, пра Менск я сказаў, але па-мойму акрамя Менску і Віцебску нідзе больш трамваяў і няма. У украінцаў есть Наталка Полтавка. Не ведаю, я чуў толькі пра рускіх Наташаў. Пра лізуноў. Гэта відэа з КНДР? Ну, амаль. Гэта яшчэ 20-й год, пачатак таму не. Пакуль што не з КНДР. Што скажаш пра паганскую паэзію Адама Міцкевіча? А я асабліва не знаёмы менавіта з паганскай паэзіяй Адама Міцкевіча. Я не ведаў, што яна ў яго была, шчыра кажучы. Калі казаць пра польскамоўных беларускіх аўтараў, то варта ўзгадаць, канешне, тут Яна Баршчэўскага з ягоным шляхціцам Завальняй. Вось гэта топ. І, дарэчы, ахуенна чытаць у арыгінале гэтую кніжку. Калі польскую ўжо пачынаеш ведаць на такім узроўні, каб чытаць мастацкую літаратуру, просто the best. Асабліва, калі ты бачыш, што, нягледзячы на тое, што твор напісаны па-польску, але ён прысвечаны беларускаму фальклору, беларускай міталогіі, такой крывіцкай, можна сказаць, таму што твор быў напісаны пра паўночна-усходнюю частку Беларусі. Там літаральна ў тэксце сустракаюцца прыклады беларускай мовы, якая напісаная лацінкай, але вельмі цікава, што фактычна ўжо ў 19 стагоддзі, у 30-е гады, здаецца, калі гэта пісалася ўсё, ўжо былі відавочныя асноўныя элементы сучаснай беларускай мовы. Што проста калі ты толькі пачынаеш знаёміцца з ёй, сыходзячы з нейкіх там руснявых наратываў, якія вітаюць вакол пра тое, што беларускую мову выдумалі этнолагі ў пачатку 20-го стагоддзя, робіцца ясна, што гэтая ж самая мова, яна існавала там як мінімум 2 стагоддзі. Ім карысталася мясцовае сялянскае насельніцтва. Ці ты пра Паўлінку? Не, Паўлінку ў пізду, блядь, нахуй Паўлінку. Ну а як жа паэма «Дзяды»? Блядь, это такая сабе паганская паэзія, шчыра кажучы. Яна настолькі, блядь, паганская, што у сучасных хрысціянаў-палякаў не ўзнікае ніякіх пытанняў, калі яны чытаюць гэта ў школе, ці там у люцэі. Гэта хутчэй літаратура ў іх лічыцца для дарослых. Дзяды Караткевіча. У іх жа няма дзядоў як такіх. У палякаў іх ёсць дзень усіх святых і потым дзень усіх памерлых. І вось гэты дзень усіх памерлых ён прыпадае акурат на паганскае свята дзяды. І я не ведаю канкрэтна, якую яны ментальную гімнастыку здзяйсняюць у польскіх навучальных установах, але яны не ўспрымаюць гэта зусім як. Хіба што як элементы некаторыя такія яшчэ, якія захаваліся на той самай Літве у 19 стагоддзі, якія вось апісваў Міцкевіч. Дарэчы, досыць забаўная хуйня, што калі палякам кажаш аб тым, што ў Беларусі па сённяшні дзень дзяды гэта актуальнае паганскае свята, яны здзіўляюцца, ім гэта цікава. Сапраўды гэта для іх такі інсайт у супольную польска-беларускую гісторыю. Я б не сказаў, што гэта зусім паганская літаратура. Яна добра укладаецца ў такі хрысціянскі еўрапейскі канон. Там няма ніякіх лесуноў, наколькі я памятаю, ніякіх духаў, блядь, леса, духаў возера. Просто здані лётаюць, і людзі пра сваіх памерлых, блядь, песні спяваюць. Так, я благодаря тебе закинул себе в очередь часов 8 аудиокниг на белорусском. Буду ознакомливаться с эпос. Окей. Няма за что. Але ж там описывается обыходжанне дзядоў. Так.
так. Але палякі і сёння абыходзяць дзяды, просто ў іх гэта па-іншаму называецца. І ў дзядах, гэта ж у дзядах, па-мойму, вядзецца палеміка наконт таго, што Польшча гэта богам абраная краіна, якая павінна сябе ахвяраваць дзеля ўсяго чалавецтва. Досыць хрысціянскі матыў. Па-мойму, гэта ў дзядах было, калі я не памыляюся. То бок на дзяды Міцкевіч глядзеў з пункту гледжання хрысціянства. Гэта відавочна. Вершы Свіцязь, Свіцязянка. Гэта ты пра Міцкевіча ўсё яшчэ? Ну, я асобныя ягоныя вершы не чытаў асабліва. Я, ў прынцыпе, не тое, каб паглыблена ў творчасць Міцкевіча, я фрагментамі толькі чытаў, што пана Тадэвуша, што дзяды. Таму моя аналітыка ў выпадку Міцкевіча досыць паверхневы такі характар носіць. Выбачайце. Так, гэта мы зноў вярнуліся на вуліцу будаўнікоў, калі што. Табакеркі, вядомыя беларускія, мафіёзныя, блядь. А есть кино какое-то классическое. Ну, я уже сегодня прыгадывал «На чорных лядах», фильм, які паўстаў яшчэ ў 90-е гады. Калісьці, дарэчы, знялі фільм, але ён расейскамоўны, фільм па дзікім паляванні караля Стаха Караткевіша. Я правда, яго не даглядзеў, ён мне падаўся нейкім нуднаватым, асабліва ў параўнанні з прозай Караткевіча. Плюс, нейкае вычварэнства, блядь, глядзець экранізацыю беларускай літаратуры па-расейску. Але такое таксама ёсць. Дарэчы, ёсць яшчэ і фільм «Хрыстос прызямліўся ў гаротні», які быў таксама па матывах романа Караткевіча зняты, але ён вельмі моцна ўжо адбягае ад арыгіналу і уяўляе сабой такую чыста, не ведаю, савецкую камедыю хутчэй, чым сур'ёзную нейкую метафору, якую я не ведаю, ці гэта карэктна называць метафорай, просто сур'ёзную адсылку на біблійныя сюжэты, якую запісаў у мастацкай літаратуры Караткевіч. Фільм досыць васянскі такі. Я не ведаю, людзі звычайна ўзгадваюць яшчэ фільм «Купала», там у 10-м годзе ён, здаецца, выйшаў, у 2010-м. Але я не глядзеў ніколі, не ебу, што там. Мне просто похуй на «Купалу», не цікава. Таму я не ведаю, але можаш таксама глянуць. Гэта з сучаснага кіно. А так нават не ведаю. Беларускі кінематограф, нягледзячы на тое, што існаваў цэлы Беларусь-фільм, блядь, у Менску, вядомых нейкіх беларускіх менавіта поўнаметражных фільмаў так і не зняў. Ну, хіба што «Ідзі і глядзі». Ён жа здымаўся ў супрацоўніцтве з Беларусь-фільмам. І «Ідзі і глядзі» можна назваць, дарэчы, беларускім фільмам. Там дзеянні адбываюцца на тэрыторыі Беларусі. Фільм здымаўся ў супрацы з Беларусь-фільмам. І галоўныя персанажы размаўляюць усе трасянкай. То бок, фактычна па-беларуску. Таму, калі не глядзеў, таксама можешь ознакомиться. Пойдет, я все равно с трудом понимаю белорусский. Это правильно, это правильно. Я тешуся, что ты пришел на мой стрим просто послухать белый шум. Хотя свободно говорю на укры и рус. Вось гэта мне ніколі не зразумець, як можна ведаць украінскую мову і не разумець беларускай аўтаматычна. Вот ту тираду 10-минутную про Бетховена я, например, нихуя не понял.
А што за тырада была пра Бетховена? Я ніколі не выдаваў ніякіх тырадаў, блядь, пра Бетховена. Алло. Ці ты нейкае слово ўспрыняў як Бетховена? Беларускае. Ну, когда ты говоришь, я понимаю. Окей. А вот Этомс муж, или как его, я его хуй понимаю. А, ну яго ніхто не разумее, это нормально. Ледзь не палова савецкага кіно здымалася на Беларусьфільме, дарэчы. Тое ж дзіцячае кіно тыпу Бураціна здымалася ў 30 кіламетраў ад Менску. Ну так, але іх ніхто не распазнае як беларускія фільмы. Нам, дарэчы, засталося 18 хвілін гэтага відэа. Пад яго добра пиздец. Што хочу сказаць. І гэта мне нагадвае мае старыя трансляцыі на Твічы, калі онлайн таксама быў такі каля 5-6 чалавек. І я просто за адным там 2 людзьмі пиздзеў у чаце на значна больш глыбокія тэмы, чым на маіх сучасных трансляцыях на конфах якіх-небудзь, калі трэба народ забаўляць. Так, пазнаць можна толькі па пачатковай застаўцы, якую ніхто не глядзіць. Ну, тыпу. С Новым годом и Рождеством. Дисплей. Сезон, конечно, сезон. Так, а гэта, я так разумею, мы заязджаем у Білева зараз. Ці не? Мабыць, я памыляюся, конечно. А не, гэта, здаецца, яшчэ не Білева. Вось нешта я згубіўся, дзе мы зараз знаходзімся з вами. Гэта Петруся Броўкі, мабыць, вуліцы. По-моему, недзе тут побач я калісьці пісаў алімпіяду по біялогіі абласнога ўзроўню. Так, і там наперадзе Віцязь завод. Так, по-моему, так, по-моему, гэта так, гэта яно, дакладна, гэта яна вуліца гэтая. Там наперадзе будзе Макдональдс, адзіны рэстаран Макдональдс у Віцебску. А цяпер ён ужо называецца там Макбай, ці неяк так, Макдональдсу там няма. Адзін з нешматлікіх пераходаў падземных у Віцебску. І памятаю, былі часы, калі іх яшчэ не адбудавалі наноў. І гэта былі проста нахуй нейкія танэлі, нібыта вырытыя ўручную, блядь, там просто не было ані сценаў, блядь, ані падлогі, просто дзірка, блядь, у зямлі, якая прошивала вуліцу наскрозь. Тут справа зараз будзе гандлёвы цэнтр Эвіком, які фактычна з'яўляецца
таким рынкам под дахам. Таму што беларускія вось гэтыя правінцыйныя гандлёвыя цэнтры, гэта менавіта што такі вайб рынку там можна адчуць. І мне гэта пиздец як падабаецца. То бок мне гэтага не хапае ў Польшчы. Прынамсі я пакуль што такіх гандлёвых цэнтраў тут не сустракаў. Яны тут занадта фэнсі. А, не, стоп, мы толькі зараз мы пад'ехалі вось да Макдональдсу. І там вось калі мы праехалі, там быў баевіком. Я заблытаўся. Вось зараз мы едзем у бок Білева. Тут адзін з нешматлікіх кругласутачных крамаў злева Санта. Тут чыгунка зноў ж такі. Шануем свой родны кут, так, правы кут. Квітней наш родны горад Віцебск. По-беларуску. Вось яны тут, гэтыя гандлёвыя цэнтры, занадта фэнсі. І гэта таксама адбіваецца на коштах. Калі хочацца знайсці нешта бомжацкае, а ўсё навокал, рэальна там кошт літаральна, я думаю, уключана просто той факт, што ты прыходзіш у фэнсі месцы, у якім нават людзей няма, таму што ніхто туды не заходзіць. І трэба канкрэтна хадзіць па гандлёвым цэнтры, шукаць месца, у якім шмат людзей у чэргах стаяць і нешта абіраюць. І гэта з'яўляецца прызнакам таго, што там можна купіць нешта досыць танна. Хаця гэтая бомжацкасць, яна ў Віцебску ніколі не ратавала. Заўсёды знайсці адзежу сабе, гэта быў цэлы квест па аб'езджванні ўсяго гораду у пошуку нейкай хуйні. Нейкай шапкі, блядь, ці курткі. Усе секанды трэба было аб'ехаць. Усе звычайныя крамы адзежныя. Рэальна выглядае як хваляут, уябанскія слупы, ўсё нейкае пыльнае. Ну гэта восень прост. Не ведаю. Неба прыгожае. Неба прыгожае ў Віцебску. Заўсёды было. Гэта Білева. Таксама. Адносна новы раён. 2010-е. Ён яшчэ да гэтай пары будуецца. Вось там злева Еўраопт, нейкая будаўнічая крама. Тут мост. Мост, пра яго хадзіў жарт калісьці. Пра гэты мост над дарогай, пра тое, што, тыпу, а вы ведалі, што вось гэты мост над дарогай у Білеве, архітэктарам яго быў Дубік. І адказ павінен гучаць як, ну ясна-то, гэта-то ясна, што гэта быў Дубік, а прозвішча якое ў яго. Блядь, мне здаецца, я запароў гэты жарт, але, карацей, вы зразумелі, тыпу, Дубік — гэта смешнае прозвішча. А справа тут крама, якую таксама досыць рэдка дзе можна сустрэць. Не ведаю, ці яна, ў прынцыпе, дзесьці яшчэ ў Беларусі ёсць. Ганна называецца. То бок нават неймінг беларускі. Тут злева прыватны сектар. Мы там любілі шпацырыць з сябрамі. Там прырода пачыналася ўжо досыць хутка. Можна было схадзіць на Тураўскае вадасховішча, ці яно возера называлася Тураўскае. Блядь, сёння, канешне, Зміцер мяне забіў гэтай сваёй фразай. Водохранилище, там хранят воду. Гениальный человек.
Дзякуй Богу, мне такі донатор перапаў. Дарэчы, там на ягоным канале выйшаў відос, мой з ім інтэрв'ю. Я заўтра зарэпошчу на канал. Это Билево. Это Билево. Так. Так. А я тут вучыўся у 46-й школе. Яна там справа. Я не ведаю, куды ён зараз паверне. Хвилині там уже засталося 8 хвилин відео. Калі хтосьці хоча дакінуць ці хтосьці хоча са свайго рахунку асабістага перакінуць, там літаральна трэба 2 доляры /еўра. Не, ён не павярнуў да 46-й школы. Гэта вось 47-я, па-мойму, яна ў 20-м яшчэ будавалася. Цяпер яна функцыянуе. Веста. Ну, ён будзе тут катацца карацей наступныя некалькі хвілінаў. А потым... Ну ён нібыта больш нікуды ў цікавыя месцы не паедзе. Хаця вось тут нешта ёсць яшчэ такое. Эдакае. Не, ён яшчэ ў цэнтр вернецца. Будзе ён яшчэ ў цэнтры. Але нядоўга нібыта. Мазыч, ты чытаў архіпелях пра цлях і ці хацеў бы, калі не? Я ўжо казаў, што архіпелях пра цлях па першай чарзе гэта будзе еўра/даляр за старонку тэксту. Калі хочаце на стрыме, каб я гэта чытаў. Ну, адпаведна, па другой гэта 2 доляры, па трэцяй 3, гэтак далей, гэтак далей. Я не чытаў, не чытаў. Бог мяне збярог. А магчыма, нават не адзін. Гэта дорага занадта. Ну, выбачай. Такія расцэнкі. Бо ў мяне ёсць архіпелях той самай Чабы. Ну, я рады за цябе, але на стрыме я буду яго чытаць выключна за донаты. А есть беларускія шизы типа Ограф, например. Ограф? Якіх Ограф? Ограф. Ты про Ограф? Ограф з этой, з фантастыкі нейкай? Какой-то трэш-контент беларускі. Ну вось зараз ты яго глядзіш. Можно сказать. Подпишіться на нашу папку ў Тэлеграме Маргінез. Там таксама хапае. А яшчэ раю азнаёміцца з лорам Кшыштофа Канановіча. Гэта польскі беларус, можна сказаць. Але там большасць відэа яна там па-польску. Не, ты не шаришь. Окей, я не шару.
Літвіна матрасе. Не пизди, блядь. Гэта Беларусь, якая Літва. Літвіна матрасе была б, калі б мы глядзелі праездку па гародні, ці горадні, не ведаю, як правільна яе назваць, мне похуй, ці па берасці там, па заходняй Беларусі. А так гэта чыста Беларусі матрасе. Ці ты пра Канановіча? Ну, калі пра Канановіча, то у некаторай ступені гэта праўда. Хаця сам ён сябе лічыў вармянінам. Не армянінам, а вармянінам. Ёсць такое вояводства у Польшчы. Вармяно-мазурске, по-моему. А жыў ён на Полесье. Огры — это пиздец, это ужасно, жирные, с отклонениями в развитии, больные русские алкоголики, с ними Хикан гулял, это прям пиздец. Не, я не шару за Хикана, я не веду, кто это, и за Огров так само. По-моему, все белорусы — это ужасно жирные, с отклонениями в развитии, больные русские алкоголики. Тому як бы... Спектр широкий, выбору дохуя. Вось тут справа, калі паглядзець, такі жоўценькі плотик, там знаходзяцца могілкі. Калі просто ехаць, то можна пабачыць тое, што мы называлі квадраты. Там два такія квадраты, пруды фактычна на голым поле. Але апошнім часам там нібыта яшчэ і парк з'явіўся. Садзілі дрэвы нейкія, праклалі сцежкі. Там часамі людзі нават купаліся. Хаця я ніколі да гэтай забавы не спрычыніўся. Мне здавалася гэта дзіўным купацца проста ў гэтых лужах нейкіх. Вось іх бачна. Адна, другая лужы ебаная. Як там можна было купацца, я не ведаю. Гэтая дарога, по-моему, называецца Смоленское шоссе. І наколькі я памятаю, яно менавіта, што вядзе ў Смоленск, калі назад павярнуць. Полторы хвіліны засталося. Я думаю, што калі ніхто не заданаціць на нішто з другой чаргі, ну, калі карацей ніхто па другой нічога не замовіць, то мы на сёння скончым. Таму, калі хочаце яшчэ нешта глядзець, кідайце ў другую, кідайце свае данаты. Бо я не хачу пераходзіць у першую, няма настрою. Каментаваць нейкія сур'ёзныя рэчы там пра вайсковых. Я не ў духу зараз. Хочацца аўтыраваць. Тут уже справа гэтых домікаў, наколькі я памятаю, няма. Усё забудавалі гэтымі новабудамі. У чаце дасылаў Чалікс свой спіс літаратуры тыпу Тарас на Парнасе, Энеіда на выворот, Максим Гарэцкі «Дзве душы», Мікола Гусоўскі «Песня про зубра». Ну, неблагі спіс для пачатку. Хаця там дохуя можна чаго яшчэ накідаць. Ўсё, мы овертаймнули на 16 секунд видос. Ну что,
Я дойду пасаць. Калі за гэты час ніхто нічога не задоніць, то будем закругляцца на сёння. Або не задоніць, або там не перакіне са свайго рахунку, калі хтосьці нас глядзіць з неўраманархаў. Ну, у прыватнасці Патрык, таму што у Патрыка, хаця у Патрыка там праблема, блядь, у яго мяне чамусьці ягоны рахунак, блядь, пайшоў па пізде. І я не разумею, чаму. Мабыць, гэта вось так было. Так, окей. У Патрыка 24:35. Я гэта запишу просто адразу лічбамі, каб не гублялася. Таму калі, Патрык, глядзіш і хочаш у другую чаргу нешта закінуць, ці падняць які-небудзь відос з першай у другую, то калі ласка. Або вось гэты, які мы зараз глядзелі, прыцягнуць тут $2 до конца. Я пакуль чырвоным абазначу, калі хтосьці захоча паглядзець. У нас у чэргах чырвонымі колерамі абазначаюцца відосы, якія калісьці мы глядзелі. Яны даўгія, таму ёсць спадзяванне на тое, што хтосьці захоча іх даглядзець. І гэта там у нас ужо 2 відэа такіх. Адзін быў пра ліцвінізм, пра тое, што яго трэба тэрмінова спыніць, іначай літувісы пакрыўдзяцца. А другі вось зараз пра Віцебск. Дарэчы, я гляджу на вокладку, на вокладцы сцяг бел-чырвона-белы, то бок відосік базавы. Вось. Давайте я адыйду, а вы там вырашайце. Хочаце вы працягваць нашыя пасядзелкі сённяшнія ці не? Так, давайте проверим, ці былі там донаты. Streamlabs нічога. Donation Alerts нічога.
І Телега таксама нібыта нічога. Так, гэта азначае, што ўсе ўжо стаміліся. Стрым працягваць асабліва сэнсу не бачу. Відосаў першы там пиздец які даўгія, і там трэба занадта моцна трымаць увагу на тым, што адбываецца на экране. Я стрымлю амаль 10 гадзінаў ужо, і я думаю, акурат прыйшла пара завяршаць нашу сённяшнюю сустрэчу. Мне ОБС піша, што ў нас за стрым адбылося 882 згубленых кадры. Гэта хутчэй за ўсё выклікана тым, што я, вымушаны стрыміць з Wi-Fi, але ну што паробіш, спадзяюся, гэта не моцна адбілася на якасці контенту. Дзякуй усім, хто сёння данаціў. Вялікі, на вас трымаецца матывацыя мая стрыміць. Дзякуй усім, хто пісаў паведамленні ў чат. Вы неверагодныя. Дзякуй усім, хто ставіў падабайкі і проста глядзеў. Не забывайце, дарэчы, хто яшчэ на стрыме і не праставіў падабайку, яе праставіць. Дзякуй усім, хто будзе глядзець у запісе гэты стрым. Таксама не забывайце ставіць падабайкі і шэрыць сярод сваіх знаёмых. Подписывайтеся на гэты канал на Ютубе, подписывайтеся на Twitch, подписывайтеся на Кік. Гэта важна не толькі таму, што я калісьці планую аднавіць свае стрымы на Твічы і на Кіку, але таксама і для таго, каб на выпадак, калі з гэтым каналам нешта здарыцца, мы маглі стрыміць на іншых. Гэта важна. Подписывайтеся на канал у Телеграме, подписывайтеся на мой Твиттер, на мою Инсту, подписывайтеся на мой Patreon. Подписка на ўзроўні мэцэнат за $2 ў месяц дае вам доступ да нашага прыватнага чату ў Тэлеграме, у якім сядзяць усе нашыя конферсы і донатары. Не забывайце падтрымліваць мяне праз спасылкі ў апісанні: Donation Alerts, Streamlabs, Tribute, турнікет, калі вы хочаце данаціць криптой. Яно пакуль што не вельмі адладжана, але нібыта павінна працаваць, так ці іначай. Здаецца, ўсё сказаў. Далучайцеся да сервераў у Дыскордзе. У нас літаральна учора там адбывалася вялікая катка ў Warhammer, канфа. Сядзелі людзі абсалютна бясплатна. Можна было папіздзець з цікавымі людзьмі. Вось не як сёння за 20 еўра за доступ у канфу, а па-за стрымом гэта можа нават адбыцца бясплатна. Просто трэба злавіць момант. Вось. Таму спасылкі ўсе ў апісанні, далучайцеся, падпісвайцеся. Усім дзякуй, пабачымся з вами у пятніцу. У пятніцу пабачымся, а да той пары сачыце за анонсамі, за аб'явамі і да новых спатканняў. Усім добраноч.